Частка другая, раздел 1. Апейка багата ездзіў. Ледзь не штодня даводзілася выпраўляцца ў тую ці іншую дарогу. Дарог большых было 3. Одна, самая кароткая і самая добрая, адразу ля райвыканкома, глінянымі каляінамі крута лезла ярам угару. Тут Апейка заўсёды ішоў побач з таратайкай і іншы раз памагаючы каню. З гары шырока і далёка была відна зямля. Апейка з ахвотаю глядзеў, як ішлі палі, дзе-нідзе перарэзаныя дарогамі, расквечаныя купкамі дрэваў. За сіняватай смугою хораша мякка плылі таполі, купкі далёкіх садоў ды стрэх, абрысы ўзлессяў. Дарога была шырокая і роўная, стары шлях з шумлівымі бярозамі і тэлефоннымі слупамі. Коні тут не толькі ішлі, а і беглі ахвотна, колы лёгка каціліся ў цвёрдых каляінах. Дарога паволі ўсё паніжалася і паніжалася, пакуль не ўпіралася ў нешырокае балота абапал рачулкі Тур'і, дзе раптам збочвала і ўжо бралася мастком ды крывою падковай грэблі. Адсюль балоты ўжо амаль не адпускалі шлях, ішлі ўвесь час поблізу, край іх добра абазначалі стрэхі гумнаў і сады. Сёлы тут ляпіліся к самым балотам, так што платы агародаў гнілі ў балоце, ды і самі вуліцы, асабліва ў веснавое разводдзе ці асеннюю слату, падобна было, танулі ў балоце. Людзі тут адвеку шкадавалі кожны шматочак добрай зямлі. Час ад часу балоты нецярпліва падбіраліся да самага шляху, а то і перахоплівалі яго ад Тур'і, ад глінішчаў. Кожныя 1,5–2 кіламетры шлях узыходзіў на чорныя грэблі, тэлефонныя слупы ішлі цераз твань. Пад самы шлях падыходзіла балота і на мяжы раёна. Раён цягнуўся ўздоўж Прыпяці. На карце ў апейкавым кабінеце, якую намалявалі Апейку ў школе, раён падобны быў на рыбіну, што ляжала ўздоўж ракі. Мяжа нібы знарок старалася не адыходзіць далёка ад берага, віляла найбольш усцяж яго. Паўз бераг з мястэчка ў процілеглыя бакі ішлі 2 другія, большыя дарогі. Абедзве яны ішлі панізу, адна, прагрукатаўшы брукам галоўнай раённай вуліцы, адразу за апошнімі дамамі ўлазіла ў густы і цёмны сасновы лес, які, абхапіўшы, сціснуўшы з 2 бакоў, не выпускаў яе больш за 20 кіламетраў да самай чыгуначнай станцыі, якую таксама абцінаў лес. І гадзіну, і другую, едучы тут, бачыў Апейка нейкі насцярожаны лес. Чуў, як важка ідуць у глыбокім пяску колы, як натужваюцца коні. Адсюль, калі збочваў улева лесам, пяскамі, цераз брады, Апейка выбіраўся да прырэчных вёсак, да Прыпяці. Управа ж дарога выводзіла яго ў новыя лясы, у балоты, сярод якіх радкі хат з саламянымі ды гонтавымі стрэхамі, агароды, палі былі як астравы ў зялёным моры. Самая знаёмая была Апейку тая дарога, што бегла з мястэчка ўніз паўз Прыпяць. Тут было ўсё асабліва вядомае. Кожны ручайчык, кожная лугавіна, кожны радок крывых каравых верб пры дарозе. Ад таго, што бачу іх часта, а найбольш, мабыць, таму, што апаноўваў які-небудзь клопат, зазвычай нецярплівы, неспакойны, вочы нярэдка быццам і не бачылі ні верб тых, ні лугавін. Быццам не было ў іх нічога асаблівага, але здаралася і такое. Найчасцей ціхімі залатымі днямі, калі сэрца раптам станавілася немаведама чаму надзіва кволае, чулае, што і вербы, і грэблі ішлі ўжо насустрач, знікалі як жывыя, як блізкія. Радасць,
Нейкая святочнасць квола, нібы павуціна, трымцелі ўсярэдзіне, калі згадваў, як ехаў паўз гэтыя самыя вербы цікаўным, палахлівым звярочкам. Першы раз у вялікі свет, у Юравічы, калі згадваў дробныя драбніцы, што зачаравалі, урэзаліся ў памяць на ўсё жыццё. Тужліва было, калі ўспомнілася, як гэтай вось грэбляю п'янага, ачмурэлага везлі на вайну, як гарланіў з братам Саўчыкам паследні нынешні дзянёчак, як бацька адварочваўся, жаліва шморгаў носам. Тут ціхі, пастарэлы, здавалася, на 100 гадоў, ехаў праз 1,5 года ранены. Асцярожна трымаў на сене забінтаваную нагу. Побач у сені ехалі мірна мыліцы, паблісквалі 2 чорнымі царатовымі падушачкамі. Каля хаты ён знарок весела скокнуў з гэтымі мыліцамі, а матка раптам у голас на ўсё сяло, увесь дзень то смех, то слёзы. Другі раз везлі раненага ўжо з Белапольскага фронту. Ногі цяпер хадзілі добра, але куля прашыла верх лёгкага і лапатку. Рука вісела як чужая. Дактары раілі малако, чыстае паветра і адпачынак. Чыстага паветра хапала ўдосталь, а малака не было. Адзіную кароўку абадралі, жерлі прагавітаю гайнёю паны уланы. Не было і як адпачываць. Дзе ты будзеш сядзець з ломкам, калі ўсе ў поле, на лузе, у клопаце? Левая рука пачынала жыць быццам нанова, вучылася рабіць за правую. А потым з шынялём у нехалодныя дні, накінутым на пашкі, ездзіў сам на сельсавецкай каняцы ў воласць, спярша сакратар, а потым старшыня сельсавета. Усё быццам сышлося к таму, каб кіраваць сельсаветам. І такая-сякая грамата, прывезеная з армейскай службы, і ранняя сталасць, набытая раненнямі ды вандраваннямі ваеннай пары, і нават калецтва. І праца была важная, патрэбная, і не толькі важная, а і небяспечная. Дасюль, калі ехаў тым балотам, дзе чорны зараснік лес з абодвух бакоў на грэбельку, чуў, як халадзее ўсярэдзіне. Трэба ж ледзь не аддаў душу за нішто. От тут вылезла пачвара гэта. Бандзюга гаркнула: «А ну, злазь!» Ён ад неспадзеўкі аж абамлеў, прыпыніў коня, заўважыў яшчэ 2 вылазяць. Гэта іх, мабыць, супакоіла, што паслухаўся, стаў. Гэта і памагло яму. Як ён раптам, адкуль узялося, здагадаўся, так спрытна і лоўка аперазаў пугай па вачах таго першага, і як тузануў коня, і як конь і рвануў, і як здагадаўся ўпасці на воз, 3 разы бахнулі, не пацэлілі. Жыць яму, значыцца, доўга выпала. Добра, што дарога хутка завярнула, схавала яго, памагла. Але ж як блізка была нябожчыца старая, каб трохі той свет пабачыў бы. Багата што напамінала дарога апейку. Напамінала, як ветраным кастрычніцкім днём ехаў у Гомелі на курсы, як вяртаўся з курсаў летам ужо з жаданым, сумлена заробленым дакументам пра тое, што ён настаўнік, як ездзіў у валасны цэнтр на партыйныя ды настаўніцкія нарады. Думкі тут кожны раз вялі сваёй сцежкай, то ў дзядзькаву хату, дзе ён адзін вёў 4 класы, у цёмнае лясное сяло, то ў другое такое ж сяло, дзе ён зноў быў у сельсавеце, то к таму ці к другому, знаёмаму той пары. Успаміны пра даўнія бралі апейку надчасцей,
калі ён ехаў к роднай хаце. Калі ж вяртаўся, яго больш апаноўвала тое, што давялося пабачыць у сваёй хаце у сяле. Было амаль заўсёды тужліва і неспакойна. Шкада было бацьку і матку, якія станавіліся ўжо зусім старымі. Матка яшчэ завіхалася, калі ён прыязджаў, бы і не чула стомы, а ў бацькі ўсё валілася з рук. Рука дрыжала, калі трымаў лыжку, слабеў стары не гадамі, а тыднямі. Да трывогі пра бацьку нязменна прыпляталіся супярэчлівыя, блытаныя з жалямі злосцю думкі пра брата, пра Саўчыка. Тое яснае, шчырае, што калісьці жыло між іх, цяпер не толькі не лагодніла абодвух, а рабіла яшчэ больш нецярплівымі, непрымірымымі. Былі не тое, што чужыя, а горш за чужых. Апейка проста ненавідзеў брата, а брат ненавідзеў яго. Нянавісць гэту ён і вёз з сабой, вяртаючыся. Кляў дурную братаў прагнасць, злую зацятасць, што калечыла, паганіла чалавека. Шкадаваў матку, якая разрывалася між абодвух. Бяда з братам вельмі трывожыла апейкава жыццё. Мала пра што думаў ён цяпер з такой тугою, нярадасцю. Як-ніяк, той, хто лез у дрыгву, быў брат. З тымі трыма дарогамі, якія столькі разоў беглі насустрач апейку, якія ён асабліва ведаў, была яшчэ адна, таксама важная, але не падобная ні на адну з трох. Яна пачыналася каля рачнога маяка на пясчаным беразе Прыпяці і вяла ў акругу ў гарбаты, то па-сяброўску ветлівы, то дзелавіта строгі мазыр. Працавіты белы чычэрын, мерна лапочучы па вадзе, штодня лез насуперак шырокай прыпяцкай плыні, з мая, калі сыходзіла разводдзе, да позняй восені з аднолькавай ахвотай нёс і на нарады, і на суровыя справаздачы. Зімой па снежанай рацэ была самая роўная і самая зручная санная дарога. Сані дабягалі да акруговага горада весялей і спарней, як па беразе. Ад усіх трох галоўных дарог раёна збочвала мноства меншых дарог, дарожак, сцежак. У кожнай дарогі і дарожкі былі свой характар, свой нораў. Мала дзе ў свеце было столькі наравістых, ненадзейных дарог, як на гэтай зямлі. Толькі нямногія з іх і нядоўга ціха ішлі полем ці лесам. Большасць, ледзь апейка з'язджаў са шляху ці байчэйшай дарогі, зразу ўлазіла ці ў мокрыя зараснікі, ці ў балотнае куп'ё. За балотам, за зялёнай тванню ды зараснікам абапал грэблі таратайка апейкава праз нейкі час выбіралася на меншую ці большую выспу, і колы ў летнія сонечныя дні мякка сеялі пясок або дробны, як мука, пыл. Выпаўзала, круцілася поле, млелі на сонцы палоскі звычайна беднай збажыны, нікчэмны колас, худенькія, хваравітыя сцяблінкі, поле ўсё свяцілася наскрозь, пясок ды пясок. Ішлі палоскі зацярушанай пылам бульбы, ветер прыносіў салодкі пах грэчкі. За вытаптаным выганам амаль заўсёды пры балоце апейку абступалі хаты, новыя, пасівелыя ўжо ад дажджу ды ветру, скрыўленыя, абымшэлыя ад даўнасці. За шыбамі, за платамі сустракалі цікаўныя вочы. Чым далей ад вялікай дарогі, тым радзей бачылі тут чужога чалавека. У кожным сяле былі ў апейкі цяпер знаёмыя, прыяцелі.
Калі не спяшаўся вельмі, нават кіруючыся далей, ён спыняў коня, завітваў у хату. Да выпіўкі ён быў, усе ўжо ведалі, невялікі ахвотнік. Ведалі, што калі галодны быў, не таіўся, не аднекваўся для прыліку і не грэбаваў бедна якой грыбной ці шчаўлівай поліўкай. І ведалі, што любіў юравіцкі госць, як пачастунак, талковую, цікавую гаворку. Ведалі і частавалі. Чаго-чаго, а гаворак у апейкавых паездках хапала заўсёды. То нібы пустыя, са смешкамі, то сур'ёзныя, яны апейку былі радасцю і абавязкам. Хто, а ён ведаў, як далёка панясуць не вельмі багатыя на такія сустрэчы дзядзькі ды цёткі гаворкі гэтыя, як доўга будуць пераказваць, услухоўвацца, дашуквацца не толькі яўнага, а і тайнага сэнсу. Гаворкі цікавыя і карысныя былі і самому апейку. Тут у гэтых людзей было мора навін, такіх патрэбных яго душы, якая хацела быць заўсёды з народам. Калі ён ехаў далей, побач, часцяком ішло некалькі дзядзькоў, цётак, чародка цікаўных малых, праводзілі. За крайнімі хатамі таратайка зноў кацілася пясчанымі каляінамі, а разам з якімі і ўбягала ў яшчэ адно балота. Абапал зноў мяняліся зараснікі шызаватых лазнякоў ды бліскучага алешніку, зноў ядавіта зелянела раска, цёпла, дурнотна пахла тванню. Трашчала галлё пад коламі, што дробна дрыжалі, курыўся пыл, руды, тарфяны. Адразу збоку грэбелькі млела дрыгва, зманліва зялёная, з буйной травою. Ступі і не выберашся, зацягне, засмокча навек. Доўга ішлі то купы зараснікаў, то высокая бурая трава, то раска з жабамі, то чорная, асклізлая ламачча. Балота, зялёная пагібель, як згледзець воку на цэлыя кіламетры да сіняй пасачкі кучаравага лесу. Час ад часу балота змяняў лес, таксама мокры, з балотнай травою, за склізлым ламаччам. У ім яшчэ вастрэй біў смурод гнілі, яшчэ назойней лезла ў вочы, у вушы камарэча, што кідалася цэлымі хмарамі. Балота, мокры лес, зноў балота, выспачкі нават пясчаныя былі рэдка, сыходзілі вельмі ж скора. Іншы раз лес абступаў пануры, чорны, з такімі зараснікамі, што сонца не магло прабіць, з такой густой навіссю ўгары, што не было відаць неба. Станавілася сярод белага дня цёмна, як увечары. Дарога была ўжо нібы не дарога, а пяшчэра. Колькі не бачыў такіх дарог, адчуў апейка, як нешта сціскаецца і чарнее і ў яго душы, як бярэ нейкая маркота, нейкая трывога. Калі ехаў з ім выканкомаўскі возчык Ігнат, апейка заўважаў, што і ў таго прападае звычайная дарожная санлівасць, у вачах паяўляецца неспакойны бляск, азіраецца мімаволі. Мала дзе даводзілася бачыць апейку такія агромністыя алешыны, бярозы, асіны, часам дубы, што ціснулі бедную дарогу, прымушалі яе віляць і туды, і сюды. То там, то тут каляіны прападалі ў лужынах, і вада ў іх была таксама чорная, як дзёгаць. І гадзіну, і другую ішлі, ціснулі з абодвух бакоў магутныя камлі, чорна звісалі галіны. Здавалася, ніколі не будзе ўжо ні поля, ні сонца.
Але нарэшце наперадзе між дрэваў выблісквала нешта вясёлае, а неўзабаве сляпілі вочы вольны прастор, радаснае неба, воблакі. Ва ўсім раёне не было цяпер сяла ці нават хутарка, у які хоць бы некалькі разоў не наведваўся Апейка. Яшчэ ў першыя паездкі свае па раёне Апейка заўважыў, што людзі ў розных месцах жылі неаднолькава, што тыя, хто жыў падалей ад ракі між балот ды лясоў, багата чым розніліся ад яго знаёмых змалку землякоў, жыхароў пясчанай надпрыпяцкай вёсачкі. Розніліся некаторымі звычаямі, розніліся гаворкаю, а раптам прыкмеціў, што ў блізкіх, можна сказаць, суседніх сёлах по-рознаму вымаўлялі адны і тыя ж словы, быццам гаварылі на розных мовах. Дзіўна было чуць, як дзядзькі ці хлопцы аднаго сяла пацяшаюцца з гаворкі тых, што жылі за тым жа балотам з другога боку яго. Пацяшаліся, хоць у саміх гаворка была дзіўная, хоць тыя з другога боку таксама падсмейваліся з іх. Апейка, дабіраючыся да разгадкі такога дзіва, меркаваў, што гэта была, мабыць, памяць далёкай даўніны, калі вёсачкі на сваіх выспах між багні жылі яшчэ больш асобна. Дзе-нідзе сярод палешукоў трапляліся палякі і яўрэі. Палякі, прыкмеціў Апейка, трымаліся купкамі каля мястэчка ў засценку. Яўрэі ж, акрамя тых, што аселі ў мястэчку, жылі па адным, па два, ледзь не ў кожным большым сяле блізка ад дарогі. Палякі корпаліся ў зямлі, яўрэі таксама нярэдка аралі і малацілі, але большасць кармілася розным рамяством, найчасцей кавальствам ды шытвом. Там-сям спрабавалі гандляваць, любілі зямлю гэтую і цыганы. Не дзіва было Апейку бачыць ці калёсы буданы на грэблях, ці шумлівыя табары на выганах. Не раз самога якая-небудзь прычэплівая, смуглявая маладзіца хапала на дарозе за руку, дабівалася расказаць, што чакае яго. І палякі, і яўрэі, і цыганы былі тут свае людзі. Палякі часта радніліся з тутэйшымі, яўрэі мірна курылі на прызбах разам з палешукамі. Амаль у кожным сяле знаходзілася хата, якая давала цыганам цяпло і прытулак на ўсю доўгую зіму. Яны былі ўсе, і цыганы, і палякі, і яўрэі, як ручаінкі, што ўліваліся ў вялікую раку, што самі станавіліся той жа ракою. Раён быў, як вычытаў Апейка ў адной краязнаўчай кніжцы, даволі аднародны. Апейка чытаў кніжку ўжо тады, як нямала прыгледзеўся да раёна, і ў словах пра аднароднасць пачуў быццам іронію. Яму здалося, нішто не было больш далёкае ад ісціны, як гэта аднароднасць. Ужо тое, дзе жылі, у якім месцы, розніла нямала людзей. Яго землякі, што ўмелі смаліць лодкі і закідваць у прыпяцкія затокі сеці, не ва ўсім былі падобны на тых сваіх братоў, хаты якіх ляпіліся ўздоўж шляху, якія з вясны да зімы толькі і корпаліся на сваіх перадзеленых, перамераных палосках. Людзі па шляху таксама бывалыя, звыклыя да блізкіх і далёкіх гасцей. Не дзіва тут сустрэць граматнага чалавека, амаль у кожным вялікім сяле школы, настаўнікі. Але ўсё ж гэтыя не такія ўжо галасістыя, не такія вольныя на людзях. Гэтым лодка ды сеть, як дзіва якое, гэтыя не вераць у раптоўную удачу, калі за адзін дзень пабагацець можна.
Мабыць, таму і гандлююць так ціха, асцярожна, паважна, і далей за юравіцкі кірмаш выбіраюцца рэдка. Рачныя ж рухавыя, і ў нароўлі сустрэць лёгка, і ў мазыры, і за мазыром. Лёгка набываюць і лёгка трацяць. Зямля каля рэчкі найбольш пясчаная, няўдзячная, тых жа, што каля шляху яна падманвае рэдка, ёй больш вераць, больш стараюцца. Тут зямля спрадвечных аратых, векавечных плугатароў. У тых, што за гушчарамі, за балотамі, багата ў чым і сваё асаблівае жыццё і свае характары. За балотамі зямля найбольш паганая, людзі хапаюцца за лес, шукаюць ратунку ў лесе з ягадамі, арэхамі, грыбамі, запасяць на зіму жалуды, цэлымі гарамі ссыпаюць у засекі. Жалуды любяць свінні, жалуды таўкуць на муку, хлеб там рэдка без жалудовай дамешкі. Бывае і толькі з жалудовай мукі. Ён у горле як гліна, у жываце быць цэгла. За балотамі настаўнікаў менш, менш школ, за балот людзі рэдка выбіраюцца ў свет. Там не дзіва сустрэць цётку ці хлопца, якія век не бачылі ні паравоза, ні парахода. Там больш за ўсё цёмных, хворых на лихоманку і сухоты, там самыя недаверлівыя, дзікаватыя позіркі. Даволі аднародны. Той, хто пісаў кніжку, цікавіўся этнаграфіяй, ён казаў пра этнаграфічны склад жыхароў раёна. Яго не цікавіла, ён меў права абысці галоўнае, што вызначала стан людзей у грамадстве, стан іх гаспадаркі. Галоўнае, што кідалася найперш у вочы былому сялянскаму хлопцу і цяперашняму старшыні райвыканкома. Не толькі па абавязку, а і з як бы ўжо сардэчнай патрэбы раней за ўсё ўведвала апейкава цікавасць, якая ў чалавека гаспадарка. Колькі зямлі, пахаці, лугу, лесу, быў яшчэ нямала ў каго і свой лес. Колькі едакоў у сям'і, колькі працаздольных, колькі коней ці быкоў, якое цягло, колькі кароў, авечак, свіней. Неабыякавая, нефармальная чалавечная цікаўнасць яго старалася дазнацца не толькі тое, колькі зямлі і лугу, але і якіх. І хто тыя едакі ў сям'і, што не робяць, і які той конь, тая карова, якая карысць з іх. Усякія ж зямля і коні бываюць. Ведаў ён не з падручнікаў якіх, а таму, што папахадзіў па гэтых усякіх землях і паездзіў, папарабіў на ўсякіх конях. І яшчэ не забываў ніколі, ці не служыць хто з хлопцаў у чырвонай арміі, дзе, кім. Не забываў не толькі таму, што ведаў, як багата значыў той хлопец у гаспадарцы, а і таму, што помніў, паважаў армейскую службу. Хацеў, каб усе помнілі армія, то армія, хлопец не на гулях, а на дзяржаўнай службе служыць народу. Значыць, пашана і яму, і яго бацькам ды братам. Пашана і ўвага. Бачыў апейка, што і заможныя, і беднякі не ўсе былі на адзін капыл. Былі сярод заможных багацеі кулакі, п'яўкі, што толькі і жылі з чужой крыві, з чужога поту, а былі і такія заможнікі, дзе дастатак увесь набываўся тым, што сям'я ўся з падрослых, працавітых дзяўчат ды хлопцаў, якімі правіць суровы, бязлітасны камандзір бацька. Бацька монарх, бацька катаржнік, камандзір катаржнай каманды. Былі такія заможнікі, у якіх адно лічылася зямлі больш, як у іншых,
але як зямля тая жаўцела жоўтенькім пясочкам, то заможнікі такія праўдзіва нагадвалі голых каралёў. Былі такія, у якіх за чорнымі пакрыўленымі сценамі, за сляпымі акенцамі, заткнутымі анучамі таіліся багацце і хцівасць, пра якія б век не падумаў. Поўная кулацкая дзяржава пад абцёртай старчай страхою. А другога гатовы былі залічыць у кулакі таму толькі, што ў таго хата відная на ўсё сяло. Выпнуўся, паставіў усім на зайздрасць, лезе ўсім у вочы сваім хорамам. А ў тым хораме век галодныя дзеці, багацце ўсё. Не блізнятамі былі, бачу, Апейка і тыя, каго аб'ядноўвалі адным імем бедната. За тым агульным, добра знаёмым абліччам галечы і нішчымніцы, якое яднала ўсіх, бачу, Апейка, рознасць лёсаў і прычын. Бедныя ад беднасці зямлі, што ты выцеснеш з таго пясочку ці балота, ад недахвату цягла, паспрабуй разгарніся без коня. Ад таго, што хворая кармільца, ад таго, што няшчасці, невядома за які грэх, сыплюцца, ад таго, што ратоў поўна ў хаце, усё дай ды дай, а падмогі ніякай. Былі бедныя, што век у працы, у клопаце, і бедныя, што чухаліся і то з лянотаю. Былі век цвярозыя і век п'яныя. Былі такія, што Апейка загадзя мог бы паручыцца. У калгасе апорай будуць, калгасная гаспадарка на такіх будзе трымацца. А былі і такія, Апейка гэта таксама добра бачыў, што не парадуюцца, калгас прыдбаўшы. Труцень, прыхлябатель, беднасцю сваёй пахваляцца будзе, як білетам на бясплатную паездку ў рай. Што праўда, тое праўда. Былі ў балотнай ды лясной старане, у якой Апейку выпала рабіць з людзьмі, ціхія, рахманыя, акурат такі, якімі Палішукоў паказвалі свету старыя спачувальныя кнігі. Але былі і зусім іншыя, якія невядома чаму не ўварваліся ў тыя кнігі. Нерахманыя, крыклівыя, задзірлівыя нават. Былі баязліўцы, што дрыжалі перад усім, і зухі, якія не страшыліся ні чорта, ні бога. Была жахлівая цемра і дзікасць, але ж колькі сустракаў у глушэчы сваёй Апейка, такіх цётак ды дзядзькоў, што хоць не ведалі, як распісацца, і ўвесь век корпаліся на сваёй богам забытай выспе, а былі проста мудрацы. Хоць, здавалася б, павінен быў прывыкнуць, сустракаў такіх не аднаго, ледзь не ў кожным сяле спаткаць можна было такога. Кожны раз захапляўся яснасцю, глыбінёй разваг, шырынёй думання нязнаных нідзе, акрамя свайго сяла, філосафаў. Не мог не здзіўляцца, як можна было мець такі ясны, багаты розум пры векавечнай да знямогі працы, пры векавой дзікасці. Ён любіў балотных мудрацоў. У Апейкі была проста неадольная слабасць пагаманіць з такім, падшапіць, выклікаць на спрэчку, ушчаць дыскусію. У кожнага мудраца былі свае меркаванні, свае развагі, свае сумненні. Колькі тут можна было пачуць цікавага і павучальнага яму, які сам нямала пабачыў на свеце. У адным, можа, большасць людзей, з якімі даводзілася сустракацца, былі падобныя адзін да аднаго ў тым, як адносіліся да ўсяго, што казалі ім. Нават Апейка, свой чалавек, чуў нязменна. У землякоў яго
не лішне даверлівасці. Не, яны слухалі апейку. Падобны да іх, ён умеў гаварыць з імі, ведаў, як падысці. Яго слухалі і ахвотна, нават вельмі ахвотна, ківалі, згаджаліся, але амаль што кожны, слухаючы, ківаючы, чуў апейка, не забываў ніколі прытым прасейваць усё праз сваё вельмі тонкае, пільнае сіта. У кожным сяле, ды амаль што ў кожнай хаце, у гэтым людзі ў сёлах былі перакананы яшчэ больш за апейку, жылі чым-небудзь выдатныя людзі. У адной славіўся на ўсё сяло пчаляр, які так навастрыўся ў пчалярскай справе сваёй, што нават гаварыць з пчоламі ўмее. У другой дзівосны грыбнік, які дапаў да ўсіх грыбных тайн і век нясе грыбоў утрая больш за другіх. У трэцяй слава зяе над паляўнічым. Не тое, што лісіц, ваўкоў ды рысяў перабіў не злічыць. У качак пападае са стрэльбы, заплюшчыўшы вочы. Гэты ведае такія сакрэты рыбацтва, пра якія іншым і не снілася. Той такі выдумшчык, што як збрэша, жываты папарвяце. Той так спяе, што за сэрца возьме. Той казачнік, той балалаечнік, той скакун, а колькі майстроў касіць, капіць, стагі складваць, жаць, малаціць, веяць, пячы хлеб, варыць патраўку, калоць свіней, рэзаць цялят, праць, ткаць, бяліць палатно, пілаваць дровы, плесці лапці. Багата дзе ёсць чалавеку паказаць свой спрыт, свой талент. Тысячамі самых розных, блытаных і іншы раз, здавалася б, нечаканых вузлоў вязала нястомнае жыццё чалавечыя дачыненні. Стракаты, нястрымна барвісты ішоў перад апейкавымі вачыма свет, свет складаных, неахвочых да схем, з рознымі, часам супярэчлівымі якасцямі, імкненнямі, пачуццямі людзей, жывых людзей. Апейка жыў сярод гэтага свету, сярод супярэчлівасці, блытанасці, загадак. Ён не ўмеў і не мог змяніць гэты свет на больш зручны, выдуманы. Яму не давалі гэтага ні месца яго ў жыцці, ні характар яго, штодня, штохвіліны, неабыякавым сэрцам чуў ён жывую бяду, жывыя надзеі. А яму доляй самой трэба было адказваць жывым, раіць жывым, развязваць бясконцыя вузельчыкі і вузлы. І трэба сказаць, ён не наракаў, ён нават давольны быў. З такім багаццем цікава жыць. Жывучы з такімі, разумееш, што ты патрэбны ім, патрэбны справе. Разумееш, што недарэмна хлеб ясі працоўны. У характары апейкі былі дзве рысы, розныя, несуладныя. Нейкая чуласць, схільнасць да элегічных адчуванняў і разам цвярозасць, практычнасць. Чуласць, элегічнасць яго былі, мусіць, ад прыроды. Пэўна, яны і былі калісьці прычынай таму, што апейка з усіх жыццёвых доляў выбраў сабе долю настаўніка, ды яшчэ настаўніка літаратуры. Выраслы ля лесу, ля рэчкі, ён усё жыццё быў неабыякавы да лесу, да рэчак, да ціхага і вялікага жыцця прыроды. От і цяпер, жывучы неадступнымі клопатамі, ён увесь час чуў яе з сабою. Ішла пара, якая заўсёды асабліва хвалявала яго, восень. Ён заўважыў яе поступ здаля,
Са жніўня, калі сонца падымалася яшчэ высока, і ад гарачыні іншымі днямі аж млелі дрэвы, бабкі, недажатыя палосы, агароды за платамі. Подступ яе радаваў добрым надвор'ем, палі дружна галелі, зелянелі адно палосы з картопляю, дарогі былі поўныя працоўнага руху, дзе б не быў, рыпелі вазы, сунуліся да сяла па загуменных дарогах, уціскаліся ў расчыненыя гуменныя вароты. Не толькі ў халаднаватых гумнах і на гарачых пры гуменнях пахла жытам, ячменем, аўсом. Там і тут рады снапоў пры сценах аздаблялі чорныя гумны, як паясы, снапы сушылі, дзе-нідзе цупалі ўжо цапы. Восень далічвала летні плён. Што ж, апейку не было чаго быць недовольным гэтым плёнам. Яно было не пустое, не гультайскае, можна ўжо сказаць, мінулае лета. Як і ў тыя гады нязбытным, вялікім клопатам лета былі дарогі. Трэба было, як і ў тыя леты, карыстаючыся тым, што балоты падсыхаюць, што сярода лета ёсць трохі вольнага часу, ладзіць грэблі, правіць, лажыць масты. Дарогі былі вечнай бядою, хоць і нямала за мінулыя гады наладзілі, клопату хапіла і на гэтае лета. Хопіць і яшчэ, мабыць, не на 1 десятак гадоў. Паваждацца давялося нямала, але клопат, што ні кажы, не прапаў попусту. Яшчэ 2 грэблі новыя ў самую балотную глухамань. Яшчэ некалькі падсыпалі, наладзілі старых, пералажылі шарбатыя падламаныя масты, збудавалі трохі новых. Можна, не хвалячыся і не прыбядняючыся, сказаць, тое-сёе зрабілі. Вядома, да ладу яшчэ далёка, дарогі яшчэ багата дзе рэжуць без нажа, але ўсё ж тое-сёе зрабілі. 1 верасня школьны званок паклікаў малых у 3 новыя школы. Апейка ў той вераснёвы дзень дапаў да адной з іх у Мокуці. Сам бачыў, колькі радасці, уцехі было ў бацькоў і дзяцей. Усё сяло, старыя і малыя, сышліся як на свята. Заняткі доўга нельга было пачаць ад таго, што кожнай матцы, кожнаму бацьку хацелася паглядзець, як будуць іхні ці іхнія вучыцца. Потым разышліся, праўда, па палосах, па гумнах, але вечарам, каб не было апейкі, спаілі б з радасці далікатнага настаўніка, адзінага пакуль на ўсю школу. Свята праўдзівае было. І апейка не дзівіўся. Раней трэба было перціся ў школу за цэлых 7 кіламетраў, ды ледзь не ўсё лесам па незлічоных лужынах, якія летам не высыхалі, цераз балота за куранямі. І лес там быў найбольш чорны, непралазны, поўны ўсякага звяр'я ды гадаўя. У саміх Юравічах тут былі і апейкава задума, і яго кіраванне. Зрабілі інтэрнат для дзяцей з далейшых сёл. Школ 2-й ступені ў раёне не густа, пакуль што поўная толькі адна, дык от і няхай будзе сталы прытулак усім, хто хоча ісці з балот да святла. Няхай будзе цёплы куток і страха перад вучобай, пасля вучобы. Не ўсякаму бацьку ёсць на што наняць іх у мястэчку. Сам насам апейка радаваўся, ганарыўся нават як асобным дасягненнем, што ў гэтым годзе школы будуць не толькі запалам. Дрывамі ўдалося забяспечыць школы непагана, дзецям не давядзецца мерзнуць у халодных класах. У гэтым годзе ва ўсіх школах будуць для дзяцей гарачыя снеданні, хлеб і чай з цукрам. Ва ўсіх школах цяпер ёсць
тытаны ці бачкі гатаваць чай, ёсць хлеб і ёсць цукар. Гэта ўжо нешта ад будучыні, гэта ўжо, можна сказаць, з'ява сацыялізму. Цяпер, калі восень відна не па нейкіх асобных прыкметах, а ўладарыць усюды беспадзельна, можна ўжо скінуць з душы трывогу пра ўраджай. І налілося ўсё, і выспела, і прыбралі з поля. За ўсе зернавыя можна быць спакойным, і за жыта, і за ячмень, і за авёс. Тое леташняе лета было няўдалае. Зернавыя ўрадзілі слаба, што вымакла з вясны, а што пагарэла, і людзям было мала, і перад дзяржавай у даўгу асталіся, не выканалі нарыхтовак. Была цяжкая восень, у трывозе аб людзях, з усякімі непрыемнасцямі зверху за нявыкананы план, і яшчэ больш цяжкая зіма і вясна. Людзі ў некаторых сёлах дамешвалі ў муку жолуд, пяклі з жалудовага цеста. Ні адной сям'і некалькім сёлам гразіўся голад. Трэба было памагаць, ратаваць колькі змогі. Памагалі і выратавалі. Узялі з багацейшых сёл, выціснулі з кулакоў. Тым сім дзякаваць ёй падсабіла акруга. Пасля ўсяго асабліва неспакойныя былі і вясна, і лета, таму і асаблівая радасць, што не падвялі. Ураджай сёлета непаганы, калі раўняць нават з тым, што збіралі ў добрыя гады. Жыццё павінна выправіцца. Цяпер неспакой толькі пра картоплю, каб з ёй добра было ўсё. Восень пакуль не прыдумаеш лепшай. Золата не восень. Дні, як адзін, сонечныя, лагодныя, неяк надзіва чыстыя. Усё навокал у ласкавай дзівоснай яснасці. Усё агорнута млявым, велічным спакоем. Белаватае неба, далёкія і блізкія лясы, трава пры дарогах. Усім гэтым небам і зямлёю прырода нібы кажа: я папрацавала нямала, нашчыравалася за вясну ды лета, і от хачу пакволіцца ў спакоі. Яна, можа, і мае права на спакой, а людзям не да яго, не да спачыну. Людзі поўныя клопату, адвечнага асенняга імкнення. І таксама поўен клопату апейка, толькі ў клопаце яго не адна сям'я, не адна гаспадарка, тысячы сем'яў, дзесяткі вёсак і вёсачак, раён. Цупаюць сапы ў тысячах гумнаў за палямі, за барамі і зараснікамі, за абшарамі балотных чаратоў і асакі цупаюць у дзённай яснасці і ў чорныя з першым подыхам холаду ночы пры святле лятучых мышаў. Звіняць і ўдзень, і ўночы яшчэ нячастыя калгасныя малатарні, удзень таншэй, як бы празрысцей, уночы басавіцей. Гул іх яшчэ не ўсюды звычны, таму вяселіць асабліва. Ён, як нейкая новая і вельмі звонкая мелодыя ў даўняй песні восені. Людзі начамі пры святле ліхтароў і на сваіх гумнах і каля малатарань выглядаюць трохі незвычайнымі. На стрэхі, на сцірты, на поле ліхтары кідаюць вялізныя цені, ад ценяў гэтых людскія рукі з бичамі цапоў, з віламі, нібы рукі асілкаў. Самі людзі выдаюцца асілкамі. Можа быць, яны і ёсць асілкі, з ночы ў ноч, да світання цупаюць сапы, гамоняць малатарні. Людзі робяць, не шкадуючы сілы, да знямогі. Цяпер самае галоўнае хлеб. Хлеб трэба ім, трэба гарадам, трэба арміі. У хлебе жыццё народа і магутнасць краіны, якую будуюць пяцігодку. Хлеб
гэты, якога раён дасць небагата, толькі некалькі кропель у хлебным моры краіны, але і яны не лішнія. Краіна жыве нялёгка, не раскошна, кожная кропля на ўліку. Першымі ў акрузе былі чырвоныя абозы з іх, з Юравіцкага раёна. Адзін абоз павёў у Калінкавічы на станцыю новы сакратар райкома Башлыкоў. З другім у няблізкую дарогу ў Хвойнікі выправіўся Апейка. Апейка вёз абоз сёл, якія былі бліжэй да Хвойнікаў. Збіраліся на шляху. Вазы сёл ішлі к шляху цераз грэблі, цераз масты, па польных дарогах. З жалезных абадоў цёк то руды, тарфяны, то белы, як мука, дарожны пыл. Па шляху рушылі разам. Вазы з мяхамі збожжа паўзлі па белых пясчаных каляінах між старых і шумных бяроз, праз сёлы і міма сёл, міма хат наводдаль і ветракоў, што паважна круцілі крыламі, ехалі пад вясёлыя маршы і полечкі куранёўскага гарманіста Алёшы, пад песні возчыкаў, між якіх асабліва стараўся Міканор. Калі ж гарманісты і ахрыплыя возчыкі сціхалі, пад доўгі задуменны гоман тэлефонных правадоў. Толькі сцяг на пярэднім возе ўвесь час весела, агніста хадзіў пад лагодным цёплым ветрам. З полечкамі ды кадрылямі прагрымелі коламі па бруку галоўнай вуліцы мястэчка, паўз балота выбраліся ў строгі сасоннік далёкай станцыі, апыленыя, прытомленыя, з прытомленымі коньмі, але гаманлівыя, галасістыя. Пра гэтыя абозы пісалі потым газеты. Гэта была падзея не толькі для раёна, але і для акругі, і, можна сказаць, для рэспублікі. Башлыкоў чуў сябе тады героем. Абозы гэтыя як бы прагрымелі аб тым, які кіраўнік, якога палёту прыехаў у раён. І трэба сказаць, што для абозаў гэтых ён нямала пастараўся, так што пачатковы гэты яго трыумф быў зусім заслужаны. Але, як і здаралася не раз мінулымі гадамі, пачаўшы першымі, набыўшы шумную славу рэспубліканскага маштабу, усю гэту славу неўзабаве ж страцілі, ганебна адсталі, не зважаючы на ўсе старанні сакратара райкома і на яго вялікае шкадаванне. Апейка, вядома, таксама шкадаваў, што нарыхтоўкі зацягваюцца, але ён перажываў спакайней. Быў і характарам больш стрыманы, і аб славе не так бедаваў, і галоўнае браў тое, што здарылася, як пакуль няўхільную бяду. Яна не першы раз абыходзілася з ім так. Усё ж бяда гэта і яго тачыла. Дарогі рэзалі, прымушалі траціць попусту столькі часу і сілы. Каб мог палічыць хто-небудзь, колькі патрачана іх за ўсе гады, колькі паламана адных калёс, ператомлена коней. Ва ўсім раёне ні адной вярсты чыгункі, ні адной станцыі. Палавіна вёсак кіруе на станцыю ў адзін суседні раён, другая ў другі. І як не выгадвай, і ў адзін, і ў другі бок менш як па 30-40, а каму-нікаму і па 50 кіламетраў не выходзіць. Тут, як не старайся, хоць абозы будуць рыпець не толькі ўдзень, а і ўночы да ранку ўсё адно не ўправішся добра. Усё роўна раён спозніцца. У такія дні Апейка нецярпліва думаў пра той блізкі і далёкі час, калі і па іх лясных ды польных дарогах запыляць аўтамашыны. Гэта была яму адна з самых дарагіх мар. З добрымі дарогамі ды машынамі быў ён упэўнены,
глухая старана іх вельмі хутка зменіць сваё аблічча, стане краем багацця і культуры. Машыны, лічыў ён, борзда разгоняць застаялую дзікую цішыню, радасна панясуць у знябытыя вёскі шчырыя і шчодрыя дарункі гарадоў. Пакуль жа ужо не першы год ён недовольна паглядваў на раку. Усцяж раёна боль за паўдзесятка прыстаней. Чаму б не арганізаваць хоць бы вывазку паставак па рацэ на баржах? Ужо не раз гаварыў, дабіваўся ў акрузе, у Мазыры, адтуль пісалі, званілі ў Мінску, Кіеў, ва ўпраўленне параходства, нічога не дабіліся. Не было барж і буксіраў. Не ўправіліся вывезці і палавіны збожжа. Падаспела бульба, усе рынуліся на поле капаць картоплю. Абапал усіх дарог на ўсіх палосах даўно ўжо не зялёных, рудых, зеляніна, бульбоўніку пасохла, парудзела даўно. Заклапочаныя постаці і старыя і малыя, усе, хто можа рабіць. Падкопваюць, выбіраюць картоплю, зносяць у кучкі ці ў кашы на вазах. Над полем, над дарогою з дня ў дзень пяшчотная сонечнасць. Дні пагодныя, як на заказ, чыстыя і вельмі ціхія, галасы як бы звіняць, але ціха, усюды плавае бабіна лета. Бабіным летам абчапляны рудыя кусты бульбоўніку, трава пры дарозе, чапляецца яно за ногі, за крылы таратайкі. У конскай грыве таксама бабіна лета і спакойная, мудрая журлівасць над усім. І пахне дымам. Там і тут на полі белыя дымы паляць сухое бацьвінне, пякуць бульбу, радасць малым, і грэюцца старэйшыя. Зямля ўжо не летняя, стынуць рукі. Днём яшчэ цёпла, а ночы волкія, важкія, і ранкамі на бульбоўніку, на траве белыя махры інею. Паўзуць і паўзуць полем вазы з лазовымі кашамі, вазы з кашамі на полі, на дарогах, на прыгуменнях. Пры гумнах ледзь не ў кожным двары ладзяць капцы, картоплю ўкрываюць ад зімніх халадоў. Вялікія, доўгія, як аборы, капцы ссыпаюць пры калгасных дварах. Доўгія капцы гэтыя яшчэ ў навіну, які самі калгасныя аборы. Ідуць вазы з кашамі к вялікім раённым дарогам, па шляхах з бярозамі і вербамі, з тэлефоннымі слупамі. Палавіна вазоў у адзін раён, палавіна ў другі. На станцыях зноў людна і тлумна, сыходзяцца, ціснуцца дзесяткі, сотні вазоў, храпуць і ржуць коні, раз по раз ускідваецца лаянка, гатова загарэцца бойка. Кожнаму хочацца прабіцца да вагаў раней. Зноў апейку бярэ трывога аб вывазцы, марудна ідзе яна. Закругіш штоні дзень званкі, запытанні, як з нарыхтоўкамі, як план, напамінкі, што бульба Ленінграду і Маскве, накачкі падводзіце акругу. Нібы ён вінаваты, нібы ўсё таму, што ён не хоча ці мала хоча, каб было лепш. І от жа, хоць не вінаваты, хоць ведаеш, няма на табе віны, а ездзіш ужо як вінаваты. Гаворыш ужо ў сельсаветах, у калгасах, у вёсках неспакойна. Сам падганяеш ужо і сам накачваеш, хоць часта бачыш, што ўсё гэта і не трэба. Неспакой, гарачка, нервы не вытрымліваюць. Спакой, дзелавітая разважнасць не ўдаюцца. А можа, такое з імі ад таго, што ён адчувае, цішыня гэта асенняя не такая лагодная, як магло б здацца, зманлівая.
Нельга паддавацца яе мірнай супакойлівасці. Спакою няма, спакой нам толькі сніцца, праўду казаў Блок. Нярэдка сустракаюць у сёлах незычлівыя, нядобрыя позіркі. Нярэдка позіркі людзі хаваюць душы, стараюцца ўтаіць, што там у іх. Заўважыўшы яго блізка, спяшаюцца адысці падалей. І на сходы вечарамі няпроста склікаць, доўга сыходзяцца, і не ўсе. Паўзуць нядобрыя чуткі, што гэты год цвёрдыя заданні будуць не толькі кулакамі сераднякам, нават маламоцным, што не абмінуць потым і беднякоў, у которых будзе што ўзяць, што забіраць будуць усё дачыста, што павязуць усё ў горад рабочым і партыйным. Не ў адным сяле чуў ён. Кулакі шэпчуцца, згаворваюцца, гатовы падняць галаву. Харчаў сказаў, што ў яго ёсць дакладныя матэрыялы пра тое, што рыхтуецца змова. Не ціхая, зусім не ціхая гэтая залатая асенняя цішыня. І ў гэтую восень, як і летась, натыкаешся на спробы ўхіліцца ад здачы абавязковых падаткаў, як і летась, дзе-нідзе спрабуюць утойваць збожжа і бульбу. Адгаворка ўсюды адна, падаткі не пад сілу, здаваць няма чаго. Ні ўгаворы, ні пагрозы часта не памагаюць. Даводзіцца арганізоўваць актывістаў, з іх помаччу знайшлі не адзін тайнік, схованку збожжа і бульбы. Знайшлі, рэквізавалі. На саміх тых, хто хацеў ухіліцца ад падаткаў, а шукаць, аформілі некалькі спраў, перадалі ў суд, 5 найбольш злосных пасадзілі нават. Можа, таму так востра чуеш прыроду, што бачыш, колькі яшчэ сярод людзей ёсць нялюдскага. Работа старшыні райвыканкома не для беленькіх рук. З дня ў дзень прыходзіцца лезці ў гразь, браць яе сваімі рукамі, ачышчаць зямлю ад гразі. Гэта толькі збоку здаецца, што работа яго лёгкая. Таратайка са скураным сядзеннем, возчыкі Гнат, свой кабінет у раённай сталіцы, прэзідыумы за сталом з чырвоным сукном, слава і ўлада. Работа старшыні райвыканкома — гэта работа таго будаўніка грэблі, які першы ідзе і ў ваду, і ў твань, першы сячэ зараснік, вядзе дарогу і па полі, і цераз балота. Работа байца і маленькага аддзялённага камандзіра, які з сакратаром райкома без адгаворак галавою сваёй і сэрцам адказвае за ўсё, што дзеецца ў раёне у такі складаны час. І радасць і неспакой вечны ў сэрцы, і ўдзень, і ўвечары, і начамі, і ў сёлах, і ў мястэчку, і ў дарозе. Адтаго ён і так часта ў дарозе, па сёлах, няма ніколі спакою. Радасць увесь час з клопатам. Радасць, вясёлы імпэтны гуд калгасных малатарань прыглушыў мернае цупанне цапоў ужо не ў адным і не ў 2 сёлах. У кожным сельсавеце між цеснага бязладдзя мізэрных палосак шырокія прасторныя абшары калгасных уладанняў. Яны шырэй сталі за год. Касыя рады аратых адзін пры адным ступаюць калгаснымі палямі, баразна пры баразне пакідаюць за сабой вільготную свежасць пахкай зямлі, рыхтуюць да новага калгаснага засеву. Не толькі аратыя з коньмі, нястомныя трактары, пыхкаючы сінім дымам, гаманліва, па-маладому порстка рушаць, як новыя працаўнікі, пачынальнікі новых, знаных пакуль толькі ў марах часоў. За гумнамі,
За крайнімі агародамі пры дарогах растуць нязвыкла шырозныя двары з доўгімі аборамі і свірнамі. Іх складваюць са старых свірнаў і гумнаў. Для іх прывозяць з лесу смалістыя сосны. Хораша тады пахне свежай смалою на калгасных дварах. Калгасаў пакуль небагата, 9 калгасаў у раёне, як астраўкі сярод даўняга балота. Але бяда не толькі ў тым, што іх мала лікам, большая бяда, што амаль у кожным мала народу. І што яшчэ горш, мала парадку, ладу мала. Мала калгасных будынкаў, жывёла найбольш па ўсім сяле, па розных хлявах. Будаўніцтва ідзе слаба, тэхнікі вельмі мала, і людзі не заўсёды старанна працуюць, без вялікай ахвоты, як бы аглядваючыся назад. Свядомасці не хапае, і агітацыя не заўсёды даходзіць. Невядома, як зацікавіць, запаліць іх. Багата што яшчэ невядома. І чым далей, чым шырэй разгортваецца калгаснае, тым больш гэтых загадак. Але галоўнае, як дабіцца, каб людзі стараліся, каб рабілі ад усёй душы, каб любілі і зямлю, і коней агульных, як любяць сваё, адзінае. Багата клопату і неспакою было ў апейкі. Але над усім, і дробным, і нядробным, было адчуванне блізкіх вялікіх падзей. Подых гэтых вялікіх падзей чуўся ўсё мацней і шырэй па меры таго, як сыходзіла восень, набліжалася зіма. Другая частка апейкавага жыцця была ў мястэчку. Тут нязменна канчаліся ўсе яго вандраванні па раёне. Тут быў, на тым баку, што бліжэй да Хвойніку, да Прыпяці, яго дом. Палавіна дома, у якую ён усяліўся па праву старшыні райвыканкома. Тут была жонка Вера, былі малыя, сын яго большы Володя і шабятуха Ніначка. Вяртаючыся пад поўнач ці пад досвітак, ён падыходзіў да чорнага акна, ля якога ён, здавалася, знадворку чуў цеплыню іх пасцеляў, цеплыню іх сну, прытульваўся, мімаволі прыслухоўваючыся да цішыні там, ціха, радасна стукаў. Ён чуў асцярожны шорхат, што адразу адзываўся на яго стук. Вера прачыналася так хутка, нібы і не спала. Момант бачыў ці ўгадваў цьмяны абрыс яе твару, што прыпадаў да шыбы, нецярпліва пералазіў каля сцяны плот, скакаў на двор, чуў з ганка, як яна адчыняе хатнія дзверы, як у потемку ідзе праз сенцы, стукае засаўкаю. Цяпло любага чалавека, цяпло роднага дома, як чуў апейка іх пасля холаду, беспрытульнасці дарогі, пасля чужых канап і ўслонаў, пасля навалачы турбот. Вера тулілася да яго, уся поўная маўклівай пяшчоты, ды і ён, казаць праўду, чуў сябе так, нібы і не было ў іх тых 8 гадоў пад адной столлю. У пакоі заўсёды напагатове чакала лямпа, у потемку Вера шамацела запалкамі, да таго часу, калі апейка звыкла намацваў кручок і вешаў паліто, лагоднае жаўтлявае святло ўжо адводзіла цемру. Ціхая, пяшчотная цеплыня бруілася ў сэрцы, калі апейка на пальчыках ступаў у непрычыненыя дзверы, станавіўся пры ложках. Ніначка ляжала на матчыным. Кожны раз, калі ён глядзеў на яе, вейкі яе пачыналі чула дрыжаць. Нярэдка яна прачыналася, момант санліва, няцямна пазірала абы куды. Тады бацька шаптаў што-небудзь супакойлівае, і яна паслухмяна заплюшчвалася.
Сын спаў на бацькавым ложку каля другой сцяны, найчасцей носам у падушку, так што апейку звычайна былі відны толькі кволыя шыя ды неспакойны віхорчык на макаўцы. Спачатку восені ён прыязджаў штодня і ў вялікай трывозе. Дачка гарэла ад шкарлятыны, баяўся за дачку, баяўся за сына, ложак якога тады перастаўлялі ў сталовую. Цяпер бяда была ўжо ззаду, дачка выдужала і, на шчасце, Володьку хвароба абмінула. Трывога ныла хіба трохі як успамін пра нядаўняе, як няжжыта яшчэ дамешка да радасці, ад якой радасць, можа, толькі чулася вастрэй. Адышоўшы ад дзяцей, ён сядаў за стол, аглядваўся, быццам хочучы без слоў даведацца, як тут жылі, што рабілі. Володзева торбачка з лемантаром і сшыткам на канапе, падрыхтаваная пад матчыным прыглядам назаўтра да школы. Сын пачаў працоўнае жыццё, з восені стаў вучыцца. Апейка яшчэ не зусім прывык да гэтай перамены. Калі думае пра Володзю, разам з радасцю паяўляецца часта і шкадаванне. Нялёгка малому, вунь там ля парога канькі, сын катаўся, бацька амаль бачыў ужо, як ён, чырванашчокі, шчаслівы, уваліўся ў пакой. Каленкі, бок у лапінах снегу, падаў ці дурэў. Ніначыны лялькі на гнутым крэсле, шматкі тканіны. Спавівала, люляла ляльку перад тым, можа, як сама пайшла спаць. Сукеначка малой на спінцы крэсла, Вера латала сукеначку. Новая акуратная латачка на Володзевым паліто, што вісіць ля парога на локці. Яны ў такія хвіліны гаварылі мала. Вера не пыталася нічога. У тыя познія сустрэчы больш поўнілася клопатамі. Вымак, мабыць, дождж унь які, перамёрз, мароз унь цісне. Скінь боты, надзень сухія шкарпэткі, перамяні бялізну. Шкарпэткі і чыстая бялізна заўсёды былі напагатове, спрытна паяўляліся з аблезлага пузатага камода, паслухмяныя яе клопату, яе каханню. Праходзіла якіх некалькі хвілін, як апейка стаяў ужо ў сухой бялізне, ў сухіх цёплых шкарпэтках, за салодаю ўмываўся, садзіўся зноў за стол, на які яна збірала вячэру. Сабраўшы ўсё, яна садзілася сама, ціхая і маўклівая, поўная спакоем сустрэчы. Нават калі было што-небудзь важнае, яна звычайна не гаварыла, асабліва калі гэта было непрыемнае. Такая была ўжо ў яе ды і ў яго звычка. Нішто не павінна было хмарыць сустрэчу, час радасці. Усяму свая пара. Прыйдзе пара і клопату. Цяпер здарожанаму чалавеку трэба адпачыць, пажыць бясхмарнай радасцю сустрэчы. І радасць жыла, з ёю ён за поўнач на досвітку клаўся спаць, з ёю стомлены, нязвыкла спакойны, чуючы жонку, малых, засынаў. Плывец, што даплыў нарэшце да свайго берага. Калі ён уставаў раніцай, яе ўжо не было. Не было і Ніначкі, і Володзі. Володя быў з ёю ў школе, Ніначка ў дзіцячым садзе. Праз сон апейка чуў, як яна пяшчотным шэптам супакойвала малую, каб не будзіла татку, як ціха і спакойна загадвала Володю. Усё гэта праз сон праціналася да яго і знікала. Змора сцірала ўсё. Абуджаўся ён ці сам, ці дачасна, будзіў пасыльны з выканкома з якой-небудзь пільнай справай. Апейка, хутка памыўшыся, перакусваў тым, што Вера паставіла на стол, і ішоў на вуліцу ў клопатны дзень. Ён часта думаў пра жонку,
шкадуючы. Нялёгка ёй, маючы дваіх, рабіць у школе, няхай сабе і напалавіну стаўкі. Ён, вядома, разумеў, чаму яна не хацела кідаць школу. Ён разумеў, школа была не толькі працаю, а і ўцехаю, без якой жыццё было б бяднейшае. Тут ён ведаў, была не толькі звычка 10 гадоў. Тут была і любоў яе, якую нішто не заменіць. Апейка і не настойваў, каб яна ішла са школы. Яму было даспадобы, што яна жыве, як і раней, не толькі домам, актыўным грамадскім жыццём. Сапраўдны грамадскі дзеяч. І яшчэ які, хто, а апейка ведаў, якая з яе настаўніца. І ўсё ж тое, што яна працавала ў школе, рабіла і ў школе, і дома, рабіла за дваіх, надмеру, турбавала яго адчуваннем несправядлівасці, якую невядома было як паправіць. Апейка і сам з сабою і з ёю ўдваіх не раз меркаваў, што б можна было зрабіць, каб хоць трохі вызваліць яе, але нічога добрага так і не вымеркаваў. Можна было б перавесці бацьку і матку, бабуля глядзела б малых, але старым шкода было кутка, набытку сваіх. Пра тое, каб наняць хатнюю работніцу, і гаварыць не сталі. Наняць яе — гэта ж усё роўна, што наняць парабка, камуністу, старшыні райвыканкома. Як ні думалі, аставалася адно — аддаваць Ніначку ў дзіцячы сад, адчынены, трэба для праўды сказаць, пад кіраўніцтвам старшыні райвыканкома. Аддаваць дачушку ў дзетсад, глядзець за Володзем, хадзіць у школу, у крамы, на рынак, рабіць усё, што трэба і што хочацца рабіць. І яна рабіла, упраўлялася неяк і ў школе, і з дзецьмі, і па гаспадарцы. Праўда, іншы раз і з дапамогаю старшыні райвыканкома, які часам, калі быў узрушаны ці стомлены, наракаў на няўладкаванасць сямейнага жыцця. Яна хоць і крыўдавала на яго ў такі момант, але перамоўчвала яму. Ён злаваўся, бурчаў, але нарэшце астываў, спакайнеў. Найболей жа яны жылі дружна. Як бы не былі напоўнены турботамі дні, было часу, каб хоць коратка, хоць урыўкам пасядзець разам, падзяліцца бачаным, чутым, думаным, няхай сабе найбольш увечары пасля апейкавага дня ў выканкоме, і разумелі яны адно аднаго з паўслова, часта з аднаго позірку. У другой палавіне дома жыў даўні апейкаў знаёмы Харчаў. Калісьці апейка сам угаварыў былога начальніка міліцыі пераехаць з не вельмі зручнай кватэры, якая была ў памяшканні міліцыі, радаваўся, калі той пасяліўся побач, цэлымі гадзінамі, бывала, ўвечары ці выхаднымі днямі сядзелі адзін у аднаго ў гасцях або на апейкавым ці харчавым ганку. Часам спрачаліся і разыходзіліся, найбольш кожны са сваёй цвёрдай думкай, але гэта не шкодзіла нібы жыць мірна нават у добрым сяброўскім ладзе. Толькі ж з часам, асабліва пасля таго, як Харчаў вярнуўся з Масквы, з курсаў, лад сяброўскі парушыўся. І цяпер здараецца пасядзяць, пагавораць, сустрэўшыся на двары, але сядзяць і гавораць ужо, можна сказаць, не як сябры, а як знаёмыя, якім даводзіцца быць на адным двары. Праўду кажучы, цяпер абодва, гамонячы, нячаста і сядаюць, больш стаяць. Гаворкі цяпер не такія доўгія. Не, гэты нялад не ад таго, што Харчаў зазнаўся пасля курсаў, пасля новага прызначэння. Прычыны тут іншыя. Думкі розныя, розныя погляды, розныя, як сам жа Харчаў сказаў, прынцыпы.
розныя і цвёрдыя ў кожнага, і ў Харчава, і ў Апейкі. Гэта праверана ўжо не раз, таму цяпер амаль ніколі не даходзяць да спрэчкі, як бы згаварыліся, нашто траціць час марна. Ці дзіва ж, што цяпер няма шчырасці, прыхільнасці былой. Хоць бы такой, як у Веры з жонкай Харчава, добрай, спагадлівай Марусей. І ці дзіва, што жыць цяпер побач з Харчавым, сустракацца не толькі на працы, а і дома Апейку не вельмі даспадобы. Так што ў Апейкавым доме ёсць і свае, як кажуць, мінусы. Перакусіўшы сам-насам, замкнуўшы дзверы і схаваўшы свой ключ у кішэню, Апейка выходзіў на знаёмую вуліцу. Кожны раз ранкам пасля вандровак ён ішоў вясёлай хадою чалавека, для якога не абы якая радасць ступіць зноў на сцежку, па якой не ступаў, здавалася, цэлы век. У такія ранкі вочы яго ўсё бачылі як бы нанава, як нешта незвычайнае. Добра, лёгка ішлося па вулачцы, няхай сабе і была яна вузенькая, без тратуара, вясной і ўвосень гразкая, а зімой замеценая паверх платоў гурбамі снегу. Вулачка выводзіла Апейку на другую, трохі шырэйшую, таксама без бруку і тратуара, але падсыпаную жвірам. Як і дасюль, перад вачыма Апейкі мяняліся хаты, найбольш старыя, найбольш пад гонтам, усе драўляныя, усе з агародамі і агародчыкамі, з безлічу платоў і катухоў. Вясковыя платы і хаты гэтыя выводзілі Апейку на брук галоўнай вуліцы, дзе быў і гаманкі дашчаны тратуар, і там-сям белыя і чырвоныя ганарлівыя камяніцы, дзе грымелі жалезам вазы, дзе святочна чырванелі лозунгі, дзе і было тое, што вылучала гэтае паселішча з іншых, што давала яму права звацца асабліва мястэчка. Галоўная вуліца Леніна была даўжэзная, цягнулася ўсцяж гары болей як на 3 кіламетры, пакуль не ўпіралася ў зыбучы пясок, у цёмны хвойнік. Другая такая ж вуліца также ўсцяж гары, але бліжэй, прыціскаючыся да самага падножжа, ішла ў другі бок, між ліп, між вербаў, да самай аздобленай хмызнякамі роўнядзі лугавой нізіны. Вясной усю нізіну залівала прыпяцкая паводка. Увесь прасцяг быў повен шырокага вадзянога бляску, у вадзе танулі агароды, завулкі, з вады тырчалі платы, катухі, вада лізала ганкі. Тады па агародах, па завулках спрытна юрлілі лодкі. Лодкі станавіліся самым неабходным транспартам. У дні і тыдні паводак, здавалася, невядомае мора падступала да хат. Вада разлівалася да самых далёкіх гор на другім баку Прыпяці, так шырока, што сцінала грудзі. Пад лета, раней ці пазней, вада паволі спаўзала, аддавала людзям чарнату мокрай зямлі. За гародамі ды завулкамі вылазілі на волю лугавыя прасцягі, вылазілі проста з вясёлай зелянінаю і бліскучым россыпам жоўтых красак. Хутка абсыхалі пясчаныя разлогі паўз Прыпяць. Бераг быў увесь у пясчаных засыпах пяску, адкрывалася нарэшце дарога да прыстанькі, што ўжо нямарна чакала святочна белыя параходы. На перарэз гэтым дзвюм бегла з цеснаты гары яшчэ адна вялікая вуліца. Усё ніжэй, ніжэй між хат, пад саснячкі, у прыпяцкія пяскі, к той жа прыстані. Гэта і была асноўная дарога, па якой цераз раўчакі і брады, што амаль не перасыхалі, дабіраўся да Прыпяці ўвесь раён. На гэтых 3 вуліцах
і жыла большасць местачковага жыхарства. Гэта, можна сказаць, былі галоўныя вуліцы. Але як і большая частка самай галоўнай вуліцы Леніна, астатнія дзве галоўныя вылучаліся сярод іншых амаль адной даўжынёй. Былі гэта ў цэлым гразкія і пыльныя вясковыя вуліцы з вясковымі ж хатамі. Акрамя лепшай часткі вуліцы Леніна, толькі невялічкі кавалак той, што збягала з гары, нагадваў нешта гарадское і брукам, і дзвюма-трыма камяніцамі. Усё гэта, самае выдатнае з дзвюх вуліц, было сабрана разам у тым месцы, дзе абедзве вуліцы скрыжоўваліся. Тут і было тое, што выклікала пашану да мястэчка ў прыезджых з усяго раёна. Тут былі ўстановы, нардом, аптэка, тут былі магазины, рыначная плошча, крамкі, прыватныя краўцы і шаўцы, тут быў цэнтр. У гэты цэнтр і выходзіў цяпер Апейка, вострым позіркам ловячы праявы местачковага жыцця. Толькі што мінуў крыклівых хлапчукоў, якія гайсалі на каньках па доўгай замёрзлай лужыне. Малыя, заўважыў адзін местачковы, двое другіх з вёскі, з інтэрната, пэўна, з другой змены той жа школы на гары, дзе цяпер Вера. Па бруку ляскочуць тры падводы, вязуць прыкрыты посцілкамі, увязаны вяроўкамі лён. Адзін з возчыкаў заўважыў Апейку, пазнаў, даў добры дзень. Апейка таксама пазнаў. Вадавіцкія камунары едуць, здагадаўся, у Калінкавічы на станцыю здаваць. Недалёка ад іх спаткаў дзядзьку, перад калёсамі сівы канёк трухае. Дядька сядзіць стаўбуном, нібы дрэмле, абыякавы. Але спакой нагнаны, вочы з-пад барановай шапкі з адвіслымі вушамі зіркаюць востра, пільна. Пазнаў яго Апейку, але адвёў позірк, нудна нокнуў на коня і зноў нібы задрамаў. На возе нічога, сена толькі для вачэй, але Апейка паручыцца мог бы. Не пусты едзе, вязе нешта. Мяса зарэзанай цялушкі ці, можа, каровы знаёмаму краўцу або спекулянту. Рэжуць скаціну, што далей больш. Калі не спыніць гэтае вар'яцтва, чорт знае, што будзе. Заўважыў на сцяне аптэкі перарваны ветрам кавалак шпалераў, лозунг, збор попелу, ударная, ніжні край лозунга ветер вырваў, хоць шпалеры і былі абабіты па краях дранкамі, знізу матляўся толькі язычок шпалеры з нейкімі кветкамі спады-спаду. Ля цёмнай спачарнелай шалёўкай гуменнай красы цяперашняга нардома цераз усю вуліцу варухліва чырванела: вышэй тэмпы калектывізацыі, выйдзем на першае месца ва ўсёй акрузе. Апошнія словы былі напісаны танклява і густа. Апейка ведаў па загаду Башлыкова. Башлыкоў, пабачыўшы няўзгоднены з ім лозунг, загадаў зняць яго і дапоўніць. Апейка ўбачыў на сцяне нардома аб'явы. Адна вельмі кароткая, будзе кіно, два друга, мадэлі падруга. Перад другой ён стаў, уважліва прачытаў: 22-го ў нядзелю ў юравіцкім нардоме пачнецца чыстка членаў і кандыдатаў партячэйкі юравіцкага райкома партыі КПББ. Просьба ўсім беспартыйным мястэчка Юравічы, а таксама і ўсіх сельсаветаў і вёсак Юравіцкага раёна абавязкова явіцца, а также падрыхтаваць факты пра работу і недахопы партыйцаў з ячэйкі, асабліва кампраметирующие матэрыялы. Усе гэтыя факты просьба
кідаць у скрынку, якая тут вісіць, або заявіць камісіі па чыстцы ці на самім пасяджэнні па чыстцы публічна. Пачатак чысткі ў 10 гадзін раніцы. Аб'ява датычылася апейкі. Супрацоўнікі райвыканкома таксама ўваходзілі ў райкомаўскую партячэйку. Усё, што аб'яўлялася, было яму ўжо вядома, і тое, што чыстка будзе, і дзе і ў які дзень, і ён чытаў аб'яву і адышоў ад яе з такім выглядам, як бы нічога асаблівага не здарылася. А ў грудзях усё ж зашчымела нядобра, трывожна. Брала гэтае трывожнае не ўпершыню, але сёння неспакой быў багата чутнейшы. Кампраметирующие матэрыялы засела ў памяці, не адступала, не ціхла. Глупства! Прымусіў ён сябе адагнаць непатрэбны неспакой. Глупства! Маё сумленне чыстае, чыстае, і ніхто яго не запляміць, ніхто і нішто. Адсюль ужо блізка было да райкома. Райком быў у яшчэ новай будыне жаўтлявых, толькі трохі пасівелых бярвенняў з вішнёвага колеру бляшаным дахам. Сама па сабе будыніна была падобна на дзесяткі іншых, вылучала яе забывательскага рада і іншых хіба толькі шыльдай юравіцкі райком КПББ, зробленая нядаўна ў Мазыры, важная, багатая, серабром па чорным, адзіная на ўсё мястэчка сапраўдная шыльда. Акрамя яе вылучаў райкомаўскую хату яшчэ хіба радок белых чашачак на сцяне з тэлефоннымі правадамі. Апейку пашанцавала, Башлыкоў быў акурат у райкоме, апейка павітаўся з русявым хлопцам у гімнасцёрцы, памочнікам сакратара, папытаўся больш для прыліку, што новага, пайшоў у кабінет Башлыкова. Башлыкоў быў не адзін, перад ім на крэсле у свіце з пугаю ў руцэ сядзеў Чарнаштан, старшыня глінішчанскага калгаса. Сам Башлыкоў стаяў насупраць за сталом, стройны, прыгожы, у строгай сіняй гімнасцёрцы і сініх штанах. Звыкла трымаючы адну руку ў кішэні, ён весела адказаў апейку на прывітанне, моцна, энергічна паціснуў руку, зноў павёў бліскучымі, прыязнымі вачыма на Чарнаштана. Па-сяброўску, як старэйшы, мудрэйшы маладому таварышу свайму, тонам парады сказаў: «Усё гэта настроі, адсталыя настроі, Павел Васильевич. Я вам раіў бы паменш прыслухоўвацца да ўсякіх настрояў, да ўсякіх гаворачак, цвёрда весці сваю лінію». Дык жа знаць не хочуць нічога. У мяккім голасе Чарнаштана чулася вінаватасць. Слухаць нічога не хочуць, паслухаюць. Трэба толькі пагаварыць, як належыць, павесці іх, пераканаць. На тое і кіраўніцтва, каб кіраваць, весці людзей туды, куды ўказвае партыя, улічваць асаблівасці селяніна, канешне, трэба, але гэта не значыць, што трэба ісці на паваду ў яго. Нельга ісці на паваду, нельга патакаць усякім настройчыкам. Весці за сабой, весці, вот што трэба. Дык як ты іх павядзеш, толькі і чутно, хто робіць, хто не робіць, толк адзінакі, усім палачка ў ведамасці. Справядлівасці, кажуць, няма. У іх свая мерка справядлівасці, сялянская, уласніцкая. Ім цягнуцца і цягнуцца трэба, каб зразумець справядлівасць нашу пралетарскую. Яны прыраслі к старому. Усё мераюць старым аршынам. Аддзіраць трэба іх, не шкадуючы, аддзіраць і весці за сабой. Весці з кожным днём усё больш людзей.
Башлыкоў загаварыў заклапочана, дзелавіта. Мы павінны ўзмацніць тэмпы калектывізацыі. У гэтым галоўная задача, якую паставіла партыя перад нашым раёнам у цяперашні момант. Выкананне яе, гэта ясна, будзе нямала залежаць і ад вас. Сяло ваше вялікае, віднае, на вас, я заўважыў, паглядваюць і другія. Таму кіраўніцтва раёна спадзяецца, што вы пакажаце добры прыклад іншым. Дак мы, што ж, мы б з радасцю, калі б ладзілася, калі б людзі дружно рабілі. Башлыкоў стаяў ля стала, строга задумаўся, костачкі пальцаў цвёрда, нібы ўлад думкам, пастукалі аб стол. У вас там па ўсім, відаць, кулачьё ваду муціць. Карыстаючыся вашей нашей слепотою и бяспечнасцю, робіць сваю работу. У гэтым, конечно, і соль уся таго, што класава чуждыя настроі у вас так развіліся. Сяло у вас заможнае, контррэвалюцыйнага душку хапае і, вядома, контррэвалюцыйнай прапаганды, а мы развесілі вушы, ударыліся ў спячку, забываем, што вораг не спіць, робіць сваю справу, пакуль мы спім. Трэба будзе спецыяльна прыгледзецца да вашага сяла. Рады будзем, прыязджайце, паглядзіце, а то так і глядзяць, чтоб зноў назад. Назад дарогі, Павел Васильевич, не будзе. Трэба глядзець у глыбіню, у корань. Дарогі назад няма, так і скажыце ўсім. Партыя аглядвацца не будзе, бальшавікі не прывыклі аглядвацца. Мы идем к суцэльнай калектывізацыі, так рашыла партыя. Калектывы, будучыня сялян, ни аднаго, ни 10, усіх, і ў нашым раёне, і ва ўсёй краіне. Усе рана ці позна будуць калгаснікамі. К гэтаму ўсё ідзе. І тыя, хто сягоння яшчэ ў аднаасобніках, таксама будуць у калгасах. Усе, за выключэннем кулакоў. Такая лінія наша. Так і скажыце людям. Скажу. Дак мы будем чакаць вас. Башлыкоў, даючы знак, што гаворка скончана, выйшаў за стола. Трэба глядзець наперад, Павел Васильевич. Дзелавіта дадаў, так і быць, у бліжэйшы час пад'еду, сам пагляджу, разбяруся. Толькі вот спраўлюся з неадкладнымі справамі. Ну, ён падаў руку па-сяброўску, дужа паціснуў Чарнаштану. Калі Чарнаштан пратупаў ботамі к дзвярам, Башлыкоў і Апейка праз шыбу глядзелі, як ён падбіраў сена, адвязваў коня, як нетаропка задуменна выкіроўваў на вуліцу. Да, Башлыкоў прайшоўся стройны, па-юначы прухкі ў хадзе, пастаяў, рашуча крутнуў ручку тэлефона, загадаў, каб далі алешнікі, пазвалі Гайліса. «Вітаю, таварыш Гайліс!» Башлыкоў гаворыць: «Дятла няма?» «Рэдка бывае ён у вас». «Не апраўдвай». Башлыкоў строга хмурыў чорныя бровы, глядзеў кудысьці ў кут вострым позіркам. Ён памаўчаў, як бы даваў Гайлісу час зразумець, што зараз пачне галоўнае. «Што там у вас робіцца?» «Растлумачыць трэба. Я пра глінішчы пытаю. Творыцца чорт знае што пад бокам, а вы спіце і сны спакойныя бачыце. Спіце, не бачыце, што робіць пад носам у вас кулачьё? Не бачыце. Ці занялі апартуністычную пазіцыю, што яшчэ горш? Калі не выправіце, будзем гаварыць сур'ёзна. На бюро. Перадай гэтаму дятлу. Да пабачэння». Ён важка палажыў трубку, мелькам зірнуў на Апейку. «Думаеш, дарэмна прыгразіўся?
Бачу па вачах. Дарэмна так строга з Чарнаштанам? А ён глядзеў проста ў вочы Апейку. Абстаноўка патрабуе. Не такая абстаноўка, каб цырымоніцца. На сілу трэба сілай. Упэўненасць і строгасць. Няхай бачаць і чуюць. Кіраўнік ёсць кіраўнік. Апейка зразумеў, гэта не так тлумачэнне сваіх паводзін, як павучанне яму, далікатнаму, мяккацеламу. Хацеў запярэчыць, але Башлыкоў сказаў: «Думаю, глінішчамі трэба заняцца Харчаву». Харчаў няхай зоймецца. Толькі бяда там, відаць, не ў адной агітацыі кулакоў. Трэба, па-мойму, нешта рабіць у самім калгасе. Мы, па-мойму, мала лічымся з псіхалогіяй людзей. Трэба неяк захвочваць людзей. Чарнаштан гэта правільна казаў. Захвочваць. Захвочваць. От гэта псіхалогія. Жыць яна не дае табе. Мяняць трэба яе, гэту тваю псіхалогію. Апейка адчуў, што спрачацца безнадзейна, перамаўчаў. Башлыкоў зірнуў дзелавіта, патрабавальна. Ну, дакладвай, хваліся, калі ёсць чым. Апейка сказаў, дзе быў апошнімі днямі, дзе правёў сходы, колькі чалавек уступіла ў калгасы. Башлыкоў дастаў блакнот, перапытваючы, запісаў, стаў расказваць, дзе сам быў. Учора заязджаў на тваю радзіму. Перад сходам зайшоў да старых тваіх. Дай, думаю, пагляджу, як жывуць бацькі нашага старшыні. Так што пазнаёміўся. Спадабаліся і маці, і бацька. Карась хваліў бацьку, майстар першай маркі, і ў полі, і на рацэ, і часнейшай душы, першы стары ў калгасе, сказаў. Так што хорошае было знаёмства. Хорошыя старыкі. Не скарджуся, нібы пажартаваў Апейка. Ён усміхнуўся скупа, хоць добрае слова пра старых і было на радасць яму, і хоць бачыў, Башлыкоў давольны ад душы. Чуў Апейка за тым, што сказаў Башлыкоў недагаворку, прадчуваў, што той скажа яшчэ штосьці, не такое прыемнае. З чулай насцярогаю чакаў. Ён не памыліўся, праз які момант усмешка з твару Башлыкова сышла, губы строга сабраліся, глядзеў проста ў вочы шчыра, нявесела. А брат? Ну і брат, спачуваючы, пакруціў галавою. Гэта сваяк. Апейка прамаўчаў. Маўчанне было доўгае, цяжкае. Потым Башлыкоў запытаў: «Як ты прагледзеў гэта?» «Чаму прагледзеў?» Башлыкоў паясніў думку. «Харчаў казаў, ён памагаў табе пры паляках, прадукты, патроны табе насіў, памагаў нам, бедняком быў. Быў. Перарадзіўся за гады савецкай улады». За гады савецкай улады. Апейка не таіў, што гаворка гэта для яго непрыемная. Ён не любіў гаварыць пра брата не толькі таму, што гэта была не такая ўжо вясёлая тэма для гаворкі, а найбольш таму, што яму пры гэтым выходзіла як бы апраўдвацца, выгароджваць сябе. Рабіць тое, чаго Апейка вельмі не любіў. На шчасце, даказваць гэта амаль ніколі не даводзілася. Усе ў раёне ведалі і яго радню, і яго брата.
Башлыкову хутка пасля таго, як той прыехаў сюды, Апейка пры нагодзе казаў ужо ўсё пра брата, не падкрэсліваючы іх няладу і не апраўдваючыся, проста для таго, каб Башлыкову было ўсё вядома. Ужо тады Апейка зразумеў, што Башлыкоў з анкеты ці з нечых слоў ведае ўсё, як мае быць. І цяперашні напамінак пра брата і тое, што ён гаварыў з Харчавым, і думка пра тое, што ён, можа, знарок заехаў туды, даведацца самому, праверыць, адазваліся ў душы прыкрасцю. Перад самаю чысткаю якраз звязала ўсё пачутае ў адно развага. Было ўсё, і патроны насіў, і ў бедняках быў, цвёрда са злосцю сказаў Апейка. Башлыкоў, здаецца, зразумеў гэту злосць, паспачуваў. Да, я не хацеў бы мець такога брата. А я яго сам выбраў. Апейка гаварыў груба, хацеў абарваць гаворку. Да, братоў не выбіраюць, гэта правільна. І ты, вядома, калі падумаць, з аднаго боку не вінаваты, як можа быць не вінавата і твая старуха-маці. І ўсё-такі, чорт яго ведае, жыццё ёсць жыццё. Ёсць і другі бок у тваёй гісторыі з братам. Кампраменціруе гэта цябе. Не ў маіх вачах, я гавару не пра сябе, а ў народа. Не раскажаш пра ўсё кожнаму, народ ёсць народ, і не ўсякі зразумее па-чалавечы. Іншы падумае так, пляма ёсць пляма, сам ты яе набыў, ці табе прыклеілі яе другія. Розніца, вядома, вялікая, але ідзі ты, растлумач кожнаму. Я разумею твоё становішча. Нашто ты мне гэта гаворыш? Сказаў Апейка абурана. Просто так, Башлыкоў не знекавеў, толькі трохі здзівіўся. Так, к слову, прыйшлося. Так от, калі к слову, я не лічу сябе вінаватым за яго. Ніколькі. Я табе гаварыў не пра віну тваю. Я гаварыў пра іншае. Ты не зразумеў нічога, шкода. Башлыкоў і тут адчуваў сябе вышэй, мудрэй, і Апейку зноў запякло абурэнне, але Башлыкоў загаварыў пра іншае. Адстаём мы з калектывізацыяй. Чаму адстаём? Апейку ад непрыціхлай злосці хацелася пярэчыць. На другім месцы ў акрузе. Башлыкоў заявіў спакойна, другое не першае. Ён пашамацеў паперамі, выбраў адну. От тут скарга ад веруючых на тое, што зачыняе Малешніцкую царкву. У Мінск скардзіліся. Якая твоя думка? Моя думка такая, што трэба дабівацца, каб царква сама зачынілася. Як гэта? Трэба веруючых зрабіць няверуючымі, бязбожнікамі. Раздзел 2. Калі Апейка ішоў у кабінет, ля дзвярэй амаль кожны раз сустракала яго чарада дзядзькоў і цётак, што чакалі яго. Просьбы свае давяралі адным паперам дзядзькі і цёткі рэдка. Не заўсёды задавальняла іх і гаворка з сакратаром райвыканкома ці загадчыкам райзабагата, хто лічыў за нязменны абавязак уручыць паперу самому старшыні, пагаварыць з самім. Бывала, калі Апейка не паяўляўся з раёна доўга, сядзелі па некалькі сутак, начуючы дзе-небудзь у знаёмых, паяўляліся кожную раніцу быццам на працу, пакуль не дабіваліся да самога.
Такія сустрэчы з людзьмі былі апейку няпростай і нялёгкай часткай яго работы. Людзі неслі сюды да яго свае надзеі і сваю роспач. Хто што меў. Цяпер да звычных просьб памагчы мукою, насеннем, да скарг на вялікі падатак, на падатковыя несправядлівасці дадаваліся часта скаргі, звязаныя з калгаснай навіною. Таму зямлю нарэзалі нядобра, усё лепшае забралі пад калгас, таму прыгразіліся, што калі не ўступіць, каб у салаўкі рыхтаваўся. Рэдка хто не пытаўся, гэта справядліва, гэта па савецкіх законах. Амаль у кожнай скарзе просьбе за асабістымі нягодамі і крыўдамі былі агульныя грамадскія праблемы. Амаль кожны раз адказваючы, памагаючы, раячы, апейка так ці інакш павінен быў тлумачыць дзяржаўную палітыку ў калгаснай справе, браў на сябе як бы ролю агітатара. Гэта была такі сапраўдная работа агітатара. Сёння яго таксама чакалі. Між дарослых, сярод якіх ён заўважыў чалавека з жаўтаватымі доўгімі за каўнер пасмамі, поп ці што, цэлая, прыціхлая чародка вясковых дзяцей. Апейка павітаўся, сказаў, што хутка пачне прымаць, у кабінеце зняў паддзёўку. Ён, як і па дарозе сюды, быў яшчэ неспакойны, не адступала прыкрасць ад башлыковага папроку за брата, важка ціснула ў сярэдзіне даўняя, зноў пацяжэлая непрыхільнасць да Саўчыка. Зноў згадаў башлыковае, не хацеў бы мець такога брата. Адказаў думкаю злосна, з'едліва, а я хацеў, я сам параіў быць такім. Я сам знарок начапіў сабе на шыю гэтае бервяно. Зноў прыкрасць перайшла на аднаго башлыкова. Як бы вышэй лічыць сябе за тое толькі, што няма такога кампраметіруючага брата, што біяграфія ідэальная, як ордэнам ганарыцца. Ён хутка перагледзеў паперы, што прыйшлі гэтымі днямі, выйшаў у прыёмную. Ну, пачнём. Усе ўсталі, некаторыя падаліся бліжэй, чакаючы. Апейка абвёў усіх позіркам, заўважыў, жаўтлявы з доўгімі пасмамі, стаяў трохі асобна. Маладыя карыя вочы глядзелі цікаўна, дапытліва, як бы загадзя дазнаваліся, чаго трэба чакаць. Апейка на міг затрымаў позірк, сялянская світа, зайцовая шапка, дужы, загарэлы, скура твару аж ільсніца, пэўна, кормяць непагана. Зразу ж адарваў позірк, спыніўся на купцы дзяцей, нясмелыя, нема прыціхлыя, найбольш сарамяжныя, яны ціснуліся адно да аднаго, амаль усе ў даматканых світках, не зводзілі з яго чыстых, даверлівых і востра пільных вачэй. Ён кіўнуў ім весела, бадзёрліва. Вы ўсе разам? Разам, адказаў за ўсіх адзін, з шорсткім шэццем няроўна, мабыць, матчынымі нажніцамі, абскубаных валасоў, з рашучым мужчынскім басочкам. Разам, пацвердзіў і лысы дзядзька, што стаяў ля іх як пастух, з шапкаю ў адной руцэ, з пугаю ў другой. Што ж такое здарылася, што адразу такой грамадой? Апейка перачакаў момант маўчання, весела запрасіў: ну, заходзьце, высветлім. Дзеці заварушыліся, сталі перагаворвацца шэптам, штурхаць адно аднаго, але не пайшлі. Дзядзька з пугаю таксама ўзяўся з выглядам старэйшага паддаваць смеласці малым, няёмка, нясмела штурхнуў аднаго, другога шапкаю вялеў з папрокам усім: заходзьце, сказано. Першым адважыўся той жа з шорсткім паскубаным шэццем.
За ім беленькая дзяўчынка з ружовымі кругамі на шчаках. Апейка, прапускаючы іх паўз сябе, падбадзёрліва з любасцю пагладзіў некалькі галовак. Апошні ўвайшоў, як з астаткам дзядзька з пугаю. Няёмка трохі і важна, як бы хаваючы важнасцю гэтай няёмкасць свайго становішча сярод малых. У кабінеце дзеці ў лапцях у зрэб'і азіраліся яшчэ вастрэй, ціснуліся яшчэ больш. Смыкалі насамі, насцярожана чакалі. Апейка не стаў прасіць іх сядаць, не даў і ім і сабе лішняга клопату, не зайшоў за стол, стаў перад імі, як настаўнік у школе. Ну, дык што здарылася, а? Пасля моманту няёмкай цішыні асмелілася бялявая з ружовымі шчакамі. Паружавеўшы яшчэ горш, нібы са сцэны прачытала на памяць, відаць было падрыхтаванае загадзя, аж перарывалася дыханне, так хвалявалася. Таварыш старшыня райвыканкома, мы прыйшлі, каб прасіць вас, чтоб пакінулі ў школе настаўніка Івана Мікалаевіча. Гэтым вялікім словам яна аддала ўвесь пал сваёй душы, і не толькі душы, а і голас. Іншыя ўжо маглі, пакуль яна гарэла перажытым, адказваць апейку, з якой яны школы, з якога класа, па якіх прадметах у іх Іван Мікалаевіч, як яго прозвішча. Нарэшце апейка высветліў, што дзеці з крыцкай школы, што настаўнік, за якога яны прыехалі заступіцца, Іван Мікалаевіч Гарошка. Апейку былі вядомы не толькі гэтае прозвішча, але і той, каму яно належала. Гарошка настаўнічаў у сваёй роднай вёсцы ўжо з дзесятак гадоў, яшчэ ў тыя гады, калі настаўнічаў і ён, апейка. Апейка быў амаль незнаёмы з ім, бачыліся толькі некалькі разоў на настаўніцкіх сходах. Але апейку добра было вядома, што Гарошка настаўнік такі, якіх мала не тое, што ў раёне, а і ў цэлай акрузе. Пра гэта казалі ўсе, хто калі-небудзь быў на яго уроках. От і дзеці, смялеючы, памагаючы адно аднаму, перабіваючы, з захапленнем казалі цяпер: так добра, так цікава пра 905 год, пра рэвалюцыю ў Петербурзе, пра Леніна расказваў, пра пяцігодку, пра тое, якія дзе заводы будуюцца, як добра будзе жыць скора. І от жа бяда якая, цяпер Івана Мікалаевіча знялі з настаўнікаў. Сказалі, што яму няможна вучыць дзяцей, бо ён служыў пры цару ў царскай арміі і быў царскім афіцэрам, і што ён будзе вучыць дзяцей супроць савецкай улады. Але ж яны ведаюць, што хоць Іван Мікалаевіч і быў у царскіх афіцэрах, але ж ён зразу, як пачалася савецкая ўлада, перастаў служыць цару. І цара ён зусім, гэта яны самі чулі, не любіў ніколі і не любіць. І афіцэр ён не з памешчыкаў якіх-небудзь, а з простых людзей, з іх жа сяла. І ўсе добра зналі яго бацьку, і ўсе бачаць, што ўсе гады ён, Іван Мікалаевіч, за адну савецкую ўладу стараецца. Апейку вельмі ўсхвалявала дзіцячая шчырасць. Слухаючы малых, нібы вярнуўся ў сваю нядаўнюю мілую мінуўшчыну, нібы зноў быў настаўнікам. Як настаўнік ён добра адчуваў, як важна дзецям тое, што яны кажуць тут, і тое, з чым яны пойдуць адсюль, куды прынеслі сваё давер'е і сваю надзею. Таму жыццёвы вопыт дадаваў да ўсяго сваю долю цвярозай няпэўнасці. Ведаў апейка, як няпроста будзе замацаваць у іх веру гэту і надзею. А да ўсяго, што б там ні было, радаваў сам факт. Малыя самі ўсталі за праўду. Вясковыя, сарамяжыя прыйшлі ў райвыканком. Малыя грамадзяне будучыні. Ён нібы не паверыў. Хто вас падгаварыў, чтоб прыйсці прасіць за Івана Мікалаевіча? Дзеці здзівіліся.
Ніхто, мы самі. Шкода стала. Мы надумаліся. Няправільна яго знялі. Скажыце, няхай ён зноў вучыць. Збуту не давалі, пакуль не сказаў, што подвязу. Дядька з пугай покрутіў лысай галавою са здзіўленнем і пашанай. Як машкарэча населі. Апейка ведаў ужо, і што гарошку знялі, і як усё было. Хтосьці з пільных гарошкавых землякоў, можа быць, ім вывучаных, месяцы 2 назад напісаў у сталічную газету, што ў крытах у школе пры патуранні сельсавета і раённага кіраўніцтва замаскіраваўся класава чужды элемент, белагвардзеец, які з залатымі пагонамі і з вінтоўках у руках ваяваў за цара і ўсякіх урангеляў і губіў няшчадна трудавы народ. У газеце з пісьма зрабілі копію, якая і трапіла на стол сакратару юравіцкага райкома партыі. Ліст гэты чытаў у кабінеце Башлыкова і Апейка. Пад усім, што паведамляў невядомы аўтар газеце і Башлыкову, стаяла гордая «Непрымірымы селькор». Башлыков аддаў пісьмо Харчаву з рэзалюцыяй, напісанай зверху коротка і ясна: праверыць, прыняць меры, далажыць. Харчаў за які дзень праверыў, і на другі дзень лёс гарошкі рашыўся. Гарошку знялі з настаўнікаў. Харчаў прапанаваў таксама арыштаваць, і каб не Апейка, гарошка даўно быў бы за кратамі. Башлыкоў падумаў, павагаўся і схіліўся да Апейкі. У Апейкі былі моцныя довады. Гарошка трапіў у афіцэры не па сваёй ахвоце, а як настаўнік. У грамадзянскую вайну ніякім белым не быў, рабіў дома. Быў потым у чырвонай арміі, з першых жа мірных дзён сваіх пасля арміі увесь час у сяле. Але вярнуць гарошку на настаўніцкую працу Башлыкоў не згадзіўся, цвёрда, рашуча. І от гэтыя дзіцячыя шчырыя твары, гэтыя вера і надзея, што ён, старшыня райвыканкома Апейка, можа сказаць ім, любым і ясным, якія думаюць, што ў свеце ўсё так проста, што праўда і справядлівасць рэчы абавязковыя і лёгкія. Не ведаючы добра, што сказаць ім, ён знарок стаў распытваць кожнага, як хто вучыцца, ці добра паводзяць сябе ў класе, ці памагаюць бацькам. Ну што ж, сказаў ён, гатовы развітацца. Дзякую за тое, што вы сказалі. Я перадам усё, каму трэба, скажу, што вы прасілі. От і ўсё. Бывайце здаровы. Некаторыя ўжо сабраліся, абнадзеяныя, кіраваць да дзвярэй, калі бялявая з ружовымі плямамі насцярожылася. Дак яго аставяць нам, Івана Мікалаевіча. Я ж сказаў, перадам, што вы прасілі. Не, вы скажыце, аставяць. Я буду прасіць. Не, вы скажыце. Апейка нічога не сказаў, толькі лагодна, як бацька, які не хоча крыўдзіць малога і не можа даць усяго, што той просіць, усміхнуўся. Ну, шчаслівай вам дарогі. Яны пачалі выходзіць не вельмі ахвотна, не вельмі усцешаныя, найбольш таму, што дзядзька з пугаю штурхаў іх да дзвярэй, не парадаваў іх, але што ж ён, Апейка, мог сказаць ім іншае. Адразу за імі ў кабінет ступіў бялявы хлопец у зацяганай, але крамнай паддзёўцы, у ружовай і залатанай пад каўняром нязрэбнай сарочцай. Кепка ў яго руцэ была таксама гарадская, з размоклым ад дажджу казырком. Можна зайсці? Хлопец пытаўся ціха, далікатна. Заходзьце, сядайце. Ён і ішоў ціха, і сеў на ўскрай крэсла,
пад уважлівым апейкавым позіркам няёмка адвёў шэрыя з нейкай задуменнай прытоенасцю вочы, потым сустрэўся з апейкавымі, і позірк быў ужо цвёрды, рашучы і разам з тым даверлівы. «Мяне завуць Глушак Сцяпан», ціха і не адводзячы вачэй ад апейкавых, сказаў ён. «Я падаваў заяву ў Вадавічы. Хацеў паступіць у вадавіцкую камуну. Мне спачатку сказалі, што добра, прымуць, а потым адмовілі. Сказалі, што не могуць прыняць, таму што мой бацька кулак». «Вы з Куранёў?» – перабіў яго апейка. «З Куранёў», – кіўнуў хлопец. Ён нялёгка, але цвёрда дадаў: «Я сын Глушака Халімона. Мабуть, знаете, мой бацька кулак, на яго наложена цвёрдае заданне, але я яго кінуў. Мы з ім цяпер як чужыя». «Чаму вы яго кінулі?» – зацікавіўся апейка. Хлопец помаўчаў, задумаўся. «Я і сам не знаю, як сказаць. Трудно было жыць з ім. Просто не можна жыць сталу. Я хацеў з ім жыць, думаў спачатку, што нічога, што прывыкну. Цярпеў доўга, бацька ж усё-ткі. Ды і матку было шкода. Знаеце ж, як матцы, калі сын кідае. Хацеў перацярпець, але не выцерпеў». Ён па-ранейшаму не адводзіў ад апейкі ціхіх, задуменных вачэй, помаўчаў зноў, загаварыў ад душы, шкадуючы з болем. Ён, мой бацька, жыве для аднаго, чтоб паболей сабе, хоць як праўдай ці няпраўдай, чтоб паболей нажыцца. Прагны, проста страх. Ён з-за гэтага усіх парабіў усё адно як парабкамі. І сыноў, і матку нашу, і Ганну. Чужых парабкаў не бярэ. Баіцца. Дык свае як парабкі. Дыхнуць проста няма як. І позіркі, тон яго гаворкі былі такія шчырыя, што апейка чуў, праўду кажа. Не маніць, так нельга маніць. І раней не было цярпець як, а цяпер... Дык чаго цярпець? Цяпер, калі ўсё пачынае па-новаму быць, дык я і кінуў яго. Сшапіліся адзін раз, як незагрудкі. Я і кінуў. Пайшоў жыць на волю, як усе людзі. А не шкода яго, бацьку? Не. Можна сказаць, не. Глянуў ён проста. Падумаўшы, дадаў: матку шкода. Папамучылася яна. Не маніць, праўду кажа, падумаў апейка і злавіў сябе на тым, што спачувае хлопцу. Успомніў раптам, што ў Глушака ёсць яшчэ сын. Пра гэтага сына апейка ведаў ужо нямала. А з братам як? Дружна жылі? Дружно. Ён адвёў вочы, позірк стаў важкі, нядобры, губы злосна таргануліся. Дружно. Мне такога брата век бы не бачыць, чтоб яго зямля не насіла. З таго, як Сцяпан гаварыў, апейка выявіў, што ён недзе вучыўся, запытаў, дзе, чаму не давучыўся, пацікавіўся, ці любіць кніжкі, што чытаў, якія з іх спадабаліся найбольш, ці чытае газеты, ці ведае, што робіцца ў свеце. Хлопец адказваў лёгка, ахвотна. Пра гэта гаварыць яму было куды больш даспадобы, як пра бацьку, пра бяду, якая захмарыла ўсё яму. Чым больш апейка пытаў яго, чым больш слухаў, тым больш бачыў хлопец разумны, дапытлівы.
Толковы хлопец, чулая душа, чулая да ўсяго і да новых павеваў. Шкода толькі, што сваяцтва такое. Думка нечакана поставила побач хлопца і самога, зблізіла, таксама з плямаю, якой не заслужыў. Таварыш па няшчасці. У думцы было і багата іроніі, і трохі суму, і была невясёлая праўда. Апейка адагнаў непатрэбную думку, уважна зірнуў на Сцяпана. Вучыцца, пэўна, хочаш? А не хацеў бы, шчырыя вочы не таіліся, загарэліся на міг і згаслі. Хацеў бы, да куды ж цяпер паступіш? Зразу скажуць: кулацкі сынок. От папрацую, дакажу, тады можа. Думаеш, дакажаш? Хачу даказаць. Апейка раптам адвёў вочы, задумаўся, не першы раз узяў асцярожны цвярозы одум. Нашто яму апейку ўсё гэта? Нашто рызыка? Каму толькі не яму брацца за рызыкоўнае, не яму, у якога ў самога не ўсё чыста ў біяграфіі, у якога не абы якая пляма, і не цяпер, калі так блізка чыстка, дзе ўсё будуць перабіраць, дзе ўсё могуць павярнуць і так, і інакш. Ён і так за колькіх ужо заступіўся, за якіх другія не адважваліся. Прыгадаюць калі-небудзь, і, можа быць, вельмі скора. Тое, што ён цвёрды, з сапраўднымі ворагамі заўсёды не заўважаць, а гэта прыгадаюць, перакруцяць. Вельмі можа быць такое, як ты дакажаш праўду сваю, Харчаву, Башлыкову, іншым Харчавым. Падумаў, шкадуючы, трэба ж столькі блытаных лёсаў ідзе, і трэба ўсё разблытваць самому, кіруючыся толькі сваім сумленнем. Сумленне было ў галаве, калі ён, узняўшы вочы, зноў паглядзеў на Сцяпана. Той не зводзіў шчырага трывожнага позірку, як бы бачыў, што прысуд яму вырашаецца цяпер, у гэты момант. Гэты позірк, трывога і надзея, жывая надзея, жывы лёс чакалі ад апейкі праўды і смеласці. Чалавек з цябе, канешне, можа выйсці, непаганы чалавек, карысны, падумаў ён, гледзячы ў Сцяпанавы вочы. У думках прайшло раптам яснае, вясёлае, от яна, новага сіла, ад самога глушаковага дрэва адрывае галіны. Роднага сына адарвала. За гэтым зразу ж вясёлае, дужае выспела рашэнне. Што ж, так і быць. Бяры ты, плынь, нясі яго з сабою. Мый, чысці для новага, для нашага жыцця. Апейка ўстаў за стола, цвёрда паклаў на стол далонь. Добра. Пагавару, уладжу ўсё. Уладзіце? Сцяпан ускочыў, не верыў яшчэ. Толькі каб не падмануў потым, каб не прыйшлося чырванець. Ён як пакляўся: не будзеце. Ну, тады бывай здароў. Апейка падаў яму руку. Бывайце здаровы. Сцяпан вылецеў з кабінета. Апейка глядзеў за стола, уваходзіў той з доўгімі жаўтлявымі кудламі. Ціха, акуратна прычыніў дзверы за сабой, зняў зайцовую шапку, няўпэўнена пакланіўся. Добры дзень, жалаю вам. Апейка адказаў, не тоячы цікаўнасці. Цяпер ён бачыў, што не памыліўся. Поп. А каб нядоўгія космы, дык і не думаў бы, спаткаўшы дзе-небудзь. Світа рудая
зайцовая шапка, дужыя чырвоныя рукі, селяніны, няхто іншы. Рукі каравыя, жылаватыя, відаць, што ў зямлі корпаліся. І пастава важкая, сутулая. Толькі от рукі з зайцовай шапкай на жываце склаў, як наказанні. Бачыў, маладыя карыя вочы таксама нізалі, выведвалі яго. «З чым прыйшлі?» – запытаў стрымана, афіцыйна, не толькі таму, што не любіў гэтых божых служак, а і таму, што хацеў, каб гаворка пайшла зразу ў строгім афіцыйным кірунку. «Прыйшоў я з рашэннем вялікім», – пакорліва загаварыў поп. «Вялікім для мяне, бо яно павінна зразу перамяніць увесь строй майго ранейшага жыцця». Не зводзячы вачэй з Апейкі, як бы нецярпліва чакаючы прысуду, ён сказаў: «Я рашыў змяніць чорную расу свяшчэнніка на сялянскую світку». Апейка адказаў з іроніяй: «Вы ўжо змянілі яе». «Змяніў», – спакойна згадзіўся ён, – «а сэрца яшчэ раней». Ужо даўно пад уплывам савецкай газеты «Правда» і журнала «Бязбожнік» я прыйшоў да вываду, што Бога няма, і што рэлігія, як правільна вучаць бальшавікі, ёсць опіум народа. І той, хто служыць рэлігіі, ёсць абманшчык, які ідзе супроць народа і савецкай улады. Газета «Правда» і журнал «Бязбожнік», які я чытаю ўжо другі год, адкрылі мне вочы. І я не хачу болей служыць рэлігіі і абману. Я хачу цяпер служыць савецкай уладзе, чтоб выкарчоўваць святы дурман з людскіх галоў. Я прыйшоў да вас з адзінай мэтай, каб атрымаць яснае настаўленне, што мне трэба рабіць для гэтага. Пільныя карыя вочы ўвесь час не выпускалі Апейку. Апейка глядзеў на здаровы загарэлы твар, на гладкія чырвоныя шчокі і тоўстыя губы, якія, мабыць, любілі смачненькае, і думаў: хітры, разумны ліс. Пачуў, што паленым пахне, што лепш пераадзецца. Не тоячы, што не вельмі верыць у шчырасць папоўскага ўчынку, сказаў усё ж: «Гэта пахвальна, што вы рашылі». Памаўчаў, проста зірнуў карыя вочы, чужа, востра. Няхай бачыць, што ён, Апейка, разумее ўсё, як яно ёсць. «Значыцца, вы пытаецеся, што рабіць, каб памагчы нам?» «Іменна па гэта я прыйшоў да вас». «Вельмі добра. Калі так, растлумачу». У іранічным ладзе апейкавай гаворкі паявілася дзелавітасць. «Вы свяшчэннаслужыцель, служка рэлігіі, якая, як вы сам сказалі, дурманіць людзей. Так, рэлігія, мы не тоім гэтага, адна з самых чорных сіл, якая перашкаджае нам, бальшавікам. Адна з самых чорных і ўчэплівых. Нашы агітатары самі ў рэлігіі слабаватыя, агітацыю вядуць, не ведаючы добра справы наогул. Вы ж, мабыць, прадмет гэты ведаеце дасканала. Я вучыўся мала, ну, все-таки больш за наших. Ведаеце канкрэтна, з фактамі. У вас ёсць веды. Дужая, з жаўтлявымі пасмамі галава сціпла кіўнула. Веды такія-сякія, канешне, ёсць. Апейка параіў: от і павярніце веды свае супроць рэлігіі. Я паспрабую.
У вас гэта павінна добра выйсці. У вас не толькі веды, а і аўтарытэт. Сам слуга Божы супроць. Гэта само па сабе значыць штосьці. Поп кіўнуў галавою, кіўнуў важка, як бы паказваючы, што справа гэта ўся няпростая яму. Падзякаваў апейку за параду, паказаў нават, што збіраецца ісці, схамянуўся, зірнуў заклапочана. Даруйце, але цяпер, калі я пераступаю на новую сцежку, на плечы мае кладуцца і зямныя турботы. Мне трэба думаць пра тое, каб зарабіць свой сумленны кавалак хлеба. У сельсавеце ёсць вакансія начальніка пошты. У апейку зноў уліп дапытлівы позірк. Апейка не чакаў гэтага, задумаўся, параіў потым. Вакансіі будуць, папрацуйце, пакажыце сябе, там паглядзім. Вы не сумнявайцеся во мне. Я прынёс вам душу, якая прагне ачышчэння. Я не сумняваюся. Мы будем меркаваць пра вас па тым, што і як вы будете рабіць. Я буду рабіць з чыстай душой. Толькі мне б хацелася, каб вакансія. Вакансіі будуць. Поп зірнуў на апейку і надзеў зайцовую шапку. За акном ужо вечарэла, і апейка апрануўся, каб ісці дадому абедаць, калі ў кабінет уварваліся двое, старая і дзяўчына. Ой, божачка ж! Божа! Залямантавала старая, як толькі ўбачыла яго. Яна была ў адчаі. А што? Што здарылася? Здзівіўся апейка. Старая, дробная, сухенькая. На яго пытанне толькі залямантавала галасней. Ён павёў позіркам на дзяўчыну, і дзяўчына пачырванелая кусала губы і ледзь стрымлівалася, каб не расплакацца, як маці. Мар'я Матвеевна, узяў апейка старую за локаць. Я плачу не разумею і слёз не люблю. Скажите мне толком, чалавечымі словамі. Ён лагодна пасадзіў старую на крэсла, стаў, чакаючы, што яна вытра слёзы, загаворыць, але старая загаласіла яшчэ горш. Апейка перахапіў слёзны позірк дзяўчыны, знарок недовольна з папрокам паківаў галавою. Ай-ай, хіба так можна? І дзяўчына хліпнула, няёмка выцерла слёзы, схілілася над маткаю. Маму, маму, не трэба, маму. Маці трохі прыціхла, але не пераставала плакаць. Божачка ж, Божа, гаварыла яна пра слёзы, хітаючы горка галавою. Што ж это будзе, божачка ж, Божа. Дзяўчына раптам схамянулася, нібы штосьці згадаўшы, выпрасталася, хутка сунула руку пад картовы каптан, рашуча выхапіла з-за пазухі нейкую пакамечаную згорнутую паперу, падала апейку. У той жа момант выхапіла паперу з апейкавых рук, разгарнула, пашукала неспакойнымі, нецярплівымі вачыма, падала зноў. Паказала, што трэба глядзець. Гэта была газета, мінская газета. Апейку зразу кінуліся ў вочы вострае, калючае, чорнае, нацдэмаўскі падбрэхіч. Першыя ж словы захапілі ўвагу так, што на час забыў і пра дзяўчыну, і пра маці, што яшчэ ківалася, горка божкала, страшачыся невядомасці. У гэты сусветна адказны час, калі класавая барацьба бязмежна абвастраецца, класавы вораг выкарыстоўвае любыя метады, каб расстроіць шчыльныя шэрагі бальшавіцкай моладзі, каб адхіліць іх, а ў канчатковым выніку адарваць іх ад генеральнай лініі бальшавіцкай партыі.
Асаблівую ролю адыгрываюць у гэтым ланцуговыя сабакі, наёмныя служкі сусветнай буржуазіі і сусветнага нацыянал-фашызму, нацдэмакраты розных масцей і гатункаў. Гэтыя вылюдкі злейшыя ворагі працоўнага чалавецтва, спадзяваліся на нашу палітычную слепату, спадзяваліся, што ім удасца непрыкметна пралезці ў нашы рады, тайна весці сваю брудную работу буржуазных паслугачоў. Але іх разлікі праваліліся, дзякуючы вострай бальшавіцкай пільнасці. Вужачыя гнёзды гэтых замежных падкідкаў нацдэмаў выкрыты, і па іх раз'юшаных руках ударана са ўсёй бальшавіцкай прынцыповасцю і смеласцю. Уся студэнцкая грамадскасць з энтузіязмам ухваліла гэтыя неабходныя меры. Аднак мы не можам закрываць вочы на такія агідныя факты, што сярод некаторай, няхай нязначнай часткі моладзі ў мінскіх інстытутах знайшліся аслепленыя, страціўшыя класавае чуццё інтэлігенцікі, якія не толькі не далучыліся да суцэльнай масы студэнцтва, а фактычна сталі на бок выкрытых і асуджаных усёй масаю нацдэмаўскіх багоў. Адзін з такіх нацдэмаўскіх падбрэхічаў так званы паэт Алесь Маёвы. Апейка, хоць ужо здагадваўся, пра каго гаворка, запыніўся. Алесь Маёвы, так званы паэт Алесь Маёвы, у сваім лакейскім асляпленні дакаціўся да таго, што нават выступіў на сходзе літфака, дзе спрабаваў узяць пад абарону выкрытых багоў з бруднага нацдэмаўскага балота. Вось да чаго можа давесці страта класавага чуцця і пагарда разбэшчанай паэтычнай асобы да імкнення і волі калектыву. Камсамольская ячэйка правільна зрабіла, што прынцыпова разабрала гэтую анархічную вылазку і ударыла па руках наваяўленаму нацдэмаўскаму падбрэхічу і адвакату. Камсамольская ячэйка універсітэта з уздымам выключыла паэта Алеся Маёвага з шэрагаў камсамола як адшчапенца і перараджэнца. Камсамольцы універсітэта аднадушна рашылі таксама хадайнічаць і аб выключэнні Маёвага з універсітэта. У універсітэце не павінна быць месца разлажыўшымся нацдэмаўскім падпявалам і перараджэнцам. Пад артыкулам стаяў подпіс «Студэнцскі». Апейка хвіліну глядзеў на гэты подпіс, як бы стараючыся прачытаць яшчэ нешта. Ён не разумеў нічога. Тое, што ён прачытаў, было зусім не падобна на хлопца, якога ён ведаў. Яно было такое непадобнае, аж не верылася, што гэта пра таго ж самага хлопца. Першае ж адчуванне было, што ўсё гэта паклёп, злосны і беспадстаўны. Але тое, што гэта было надрукавана, што ўчынак паэта Маёвага быў абмеркаваны і што тут толькі расказвалася пра тое, што было, заблытвала думкі. Ён ухапіў трывожным позіркам словы «знайшліся аслепленыя, страціўшыя класавае чуццё інтэлігенцікі», зноў ужо не так хутка, нецярпліва, з цвярозай пільнай развагай стаў перабіраць радок за радком. Як адшчапенца і перараджэнца. Засела ў апейкавай галаве, калі ён зноў дачытаў артыкул, утаропіў позірку загадкавае «студэнцскі». Усё ж апейка гэта цяпер адчуваў асабліва добра. Артыкул быў туманны. Пры тых вельмі моцных, ясных палітычных абвінавачаннях амаль нічога пра факты. Факты ўсе гэтыя вельмі агульныя, выступіў, заступіўся, дакаціўся, але гэтая няяснасць,
Туманнасць доказаў якраз і трывожылі апейку больш за ўсё. За імі магло быць усё самае страшнае. Хоць што магло быць горш, страшнае, відаць, ужо здарылася. Асабліва страшнае таму, што неспадзяванае. І неспадзяванае, і незразумелае. «От паехаў вучыцца», — сказала раптам са шкадаваннем матка. «У людзі захацеў выйсці», — выказала не першы, відаць, раз набалелае ўжо. «Вывучыўся». Апейка пачуў гэта і як папрок сабе. Ён быў тым, хто угаворваў яе, каб не трымала пры сабе, пусціла ў свет сына. Не вытрывала, з бязлітаснай строгасцю асудзіла сябе, яго, апейку, як чула сэрца. Сядзеў бы дома ціха, бедны ды рады. Апейка не запярэчыў ёй, ведаў, што спрачацца пустое, не дакажа цяпер нічога. А больш не мог спрачацца таму, што бачыў яе вочы. Гэты позірк запомніўся яму навек, прытомленыя, выцвілыя ад гадоў, ад польнага ветру ды сонца, амаль ужо бясколерныя вочы яе былі надзіва празрыстыя, як бы свяціліся знутры. Можа, таму, што ў іх яшчэ былі слёзы, што яны так свяціліся. Апейка не тое, што адчуў, а ўбачыў у вачавіткі такую нязмерную пакуту, такое гора і такую трывогу, што здаўся сам вінаватым. Нібы сам быў злачынцам перад ёю. Няхай бы сядзеў дома ціха. Мімаволі адвёў позірк, заўважыў, як пільна, востра глядзела маладымі яснымі вачыма яе дачка. Што ён мог зрабіць для іх? Усё, што ён мог пакуль, ён мог адно супакоіць іх, хоць трохі абнадзеіць. Ён мог гэта і ведаў, што гэта трэба зрабіць, перш за ўсё. «Ерунда нейкая», — сказаў ён як мага спакойна. Абыякова згарнуў, абыякова адкінуў газету. Ерунда. Напісаў нехта, мабыць, па злосці. «По злости, конечно, по злости!» — ухапілася, засвяцілася матка. Парэпанымі крукаватымі пальцамі стала борзда выціраць павесялелыя вочы. «Дык жа пішуць, абмяркоўвалі на сходзе», — не падалася сястра. Глядзела ўсё так жа востра, недаверліва. «Ну і што абмяркоўвалі? Усё магло залежаць ад таго, як далажылі, як паказалі тое, што было. Не па праўдзе паказалі, не разабраліся. Выключылі ж, пішуць, з камсамольцаў, з універсітэта хочуць». «Эх ты», — падумаў недовольна апейка, але загаварыў спакойна, стрымана, увесь час, нягледзячы, бачыў уважлівы матчын позірк. Маглі і выключыць. Не разабраўшыся, пад гарачую руку, паддаўшыся таму, хто нагаварыў са злосці, дзіва што. Супакояцца, разбяруцца, пераменяць усё. Пераменяць? Абавязкова. «По злости, Нина!» — падтрымала апейку матка. «И это правда, по злости. По праўдзе, такога і падумаць не падумаў ніхто. По злости!» — падумала заклапочана. «Толькі ж хто это на яго мог так уз'есціся? І за што? І это ж трэба з'есці гатоў. Навярнуў такога, што страх слухаць. На хлопца, які век птушаняці не зачапіў, не тое, што чалавека». Яна глядзела на апейку, шукала ў яго згоды, і ён згаджаўся, падтрымліваў яе. Кажуць, заступіўся за кагось. За паганага бога якогось. Цяпер усе багі паганыя сталі.
слова не скажы доброго, а ён і заступіўся. Слова, можа, толькі сказаў, дак е ты нелюдь і ўз'еўся. Навернул такое на человека. По злости, конечно, по злости ўсё. Дак кажаш, вернуть усё яму. Павінны вернуть. А як же иначай? Кеп жа тое было, дай божачко. Ніна маўчала. Было відаць, не супакойвалася. Ужо не так для маці, як для яе сказаў. Скоро поеду ў Мінск на сессию ЦВК. Зайду сам, разбяруся ва ўсім. Паказваючы, што з гэтым кончана, што гаварыць больш няма чаго, пацікавіўся. А як там дома? З хлебам? З картопляю? Ды картоплі хопіць, і з хлебам пераб'ёмся неяк. Матка зноў згадала, як чуло сэрца, калі ехаў, як знало, не так сабе балело, сядзеў бы няхай дома ціхо. Усё будзе добра, Мар'я Матвеевна. Дык кажаце, хлеба хопіць? Апейка до конца трымаўся спакойна, разважна, не паказаў трывогі ці няпэўнасці і тады, калі праводзіў на ганак, развітваўся. Толькі калі вярнуўся ў кабінет, стаў сярод пакоя, ужо не тоячыся ў важкім роздуме. Што там здзеялася? Ён забыў, што збіраўся быў ісці, стомлена сеў на край стала і сядзеў у змроку, не варушачыся, думаючы гэтае адно. Што там здзеялася? Усё, што ён прачытаў, было такое неспадзяванае, так не пасавала з тым, што ён ведаў пра хлопца дасюль, што і цяпер яму не верылася, думалася пра нейкую невядомую недарэчнасць ці несправядлівасць. А разам з тым галава ўжо неспакойна дашуквалася прычыны таму, што магло прывесці да таго сходу, да ўсяго, што было там на сходзе, да гэтага туманнага і страшнага артыкульчыка ў газеце. Што ў тым артыкуле праўда і што няпраўда? Колькі яе праўды? І якая яна? Думкі біліся ў пошуках, загадкі ішлі адна за адной, самыя розныя. Завабілі, ашукалі, адшмурылі прыгожымі і лжывымі словамі. Пакарысталіся маладой даверлівасцю. Ці неразумная ганарлівая задзірлівасць, жаданне паказаць сваё я. Няўжо і праўда перарадзіўся, перакінуўся к чужым радам, разлажыўся, разбэшчаны прагай славы, аблытаны настаўнікамі. Не быць не можа. Што ж тады? Паклёп? Злы нагавор? Помста нядаўняга таварыша, з якім шчапіўся чаго-небудзь? А можа, дробязь якая раздутая ў слана? Можа, якая-небудзь юначая дапытлівасць там, дзе некаторыя лічаць пытанні лішнімі? Ці шкадаванне чулай, не вельмі мудрай душы, голас чулага і сляпога сумлення, якое багата чаго яшчэ не разумее, і за якое даўбенькай па галаве. Нічога не было вядома, і адказу не было. Былі толькі пытанні. Стараючыся дайсці да ісціны, ён стаў перабіраць у памяці тое, што ведаў дасюль пра яго. Яшчэ ці даўно здавалася такога яснага, зразумелага хлопца. Ён успамінаў не як чужы, не як суддзя, а можа быць, як бацька, які ўбачыў раптам сына ў неспадзяванай, незразумелай бядзе,
і якому трывожна ад яшчэ нязвыклай невядомасці. Ад гэтага тое, што ён згадваў іншы раз і раней, сёння ішло ў асаблівым, неспакойным і вострым святле. У памяці ажыло далёкае, якім ведаў яго ў пачатку, дзікаваты і хваравіты хлапчук, нічым асабліва не кідаўся ў вочы, быў хіба затоены, як мала хто, і калі не ведаў чаго-небудзь, вельмі ж ніякавеў, пунсавеў увесь. Добра помніцца, вельмі здзівіўся, калі раптам трапіў на вочы яго верш пад абгорткаю спісанага сшытка. Верш быў, і цяпер помніцца пра поле, пра завею, пра адзінокую крывую хатку ў полі. Дзіўна, не забываліся радкі з яго. У полі халодным, пад ветрамі дзікімі, хатка малая стаіць. Удалеч бяскрайнюю вокнамі ціхімі век баязліва глядзіць. У хаце на печы туліліся, мерзлі дзеці, бацька паехаў у лес, маці пайшла кудысьці, цяпер не помнілася куды, нядобра дзецям адным, халодным і галодным, шкадаваў іх аўтар, але і крывую хатку і верш грэла надзея, што бяда не вечная. Бацька як вернецца, печка затопіцца, матка іх будзе карміць. Не вельмі зграбны і не вельмі арыгінальны верш гэты захапіў тады незвычайнай шчырасцю, не дзіцячай клопатнасцю, песеннай маляўнічасцю. Напісаны, пэўна, пад уплывам Купалы, ён гаварыў, мабыць, і пра перажытае малым паэтам, дзіўна кранаў нешта чулае ў сэрцы, хваляваў, трывожыў. Гэта была радасная неспадзеўка, адкрыццё, талент, паэт у іх школе, у іх адвеку беспаэтнай лясной глушы. Нібы нанова ўбачыў малога, калі заняткі скончыліся, папрасіў астацца, сеў перад ім на парце, уважліва, яшчэ не зусім верачы, угледзеўся, запытаў пра верш. Сам напісаў. Алесь степануўся, нібы яго хацелі ўдарыць, зірнуў са страхам, гатоў быў кожны момант кінуцца наўцёкі, потым ужо гарэў, нібы яго злавілі на нечым саромным, не падымаў галавы, стрыжанай з каротенькімі мяккімі валаскамі, з чарнільнай плямай ля вуха, калі пахваліў яго. А ведаеш, верш добры, праўда, добры, ён толькі ніжэй звесіў галаву. Гэта не адзін, праўда. Багата ў цябе іх. Не хацеў адступацца ад яго, але тады так і не дабіўся нічога. Хлопец таропіў вочы кудысьці пад парту і маўчаў. Ужо калі дазволіў яму ісці, ля парога затрымаўся, зірнуў, выціснуў жаласна: «Не кажыце нікому». Вучыўся не лепш за іншых. Матэматыка даходзіла нават горш, як другім. Вылучаўся між іншых, можа, хіба толькі асаблівай нейкай затойнай маўклівасцю. Маўклівы быў амаль заўсёды, паглыблены ў сябе. І самалюбны быў, ды яшчэ упартасць незвычайная ў позірку. Праўда, ўсё гэта набыло нейкае значэнне пасля таго, як адкрыўся з вершам куточак затоенай душы. Калі б не гэтае, можна было б лічыць ва ўсім такі ж, як усе іншыя, не горшы і не лепшы. Свой сярод сваіх, дзіця балотнай беднасці і дзікасці, век у будні, у свята, у зрэб'і, у лапцях, адна пафарбаваная паркалёвая сарочка з белымі гузікамі. Ботаў, можа, і не абуваў ніколі. Потым не раз ездзіў у яго буду, купку хат сярод панурага лесу, заходзіў у яго дамоўку. Хата была
трухлявая, тесная, низкая. Голова доставала ледь не до столи, до побеленных белек. Была темная, у трох гнилых мизерных окенцах ни одна шибка была заткнута анучами. Сеўшы першы раз на асінавы ўслон ля акна, гледзеўся з неабыякім хваляваннем, згадаў нанова знаёмы верш. Тут проста ў вачавіткі было видно, што нарадзіла тыя шчырыя маркотныя радкі. Іх жыло тут трое, акрамя хлопца, маці ўдава ды меншая сястра Ніна. Бацька ўжо багата гадоў ляжаў недзе ў салдацкай магіле, і маці нібы жартам, нібы і сур'ёзна казала пра малога: «Мужчынка мой, хадзяін наш». Хадзяін тады сядзеў каля палацяў, набычыўшыся, таропіў вочы ў земляны дол і не пярэчыў. Ад хаты гэтай да школы было нямала небагата кіламетраў 7, амаль увесь час між лесу ды балота. Кожны дзень у цяплыню, ў сцюжу, у слату і ў завеі хлопец са зрэбнай мачнай торбачкай цераз плячо цярпліва мераў гэтыя 7 кіламетраў. Мераў з купкай сяброў ці, здаралася, найбольш у непагодныя дні адзін. Было ўсялякае. Адзін раз мала не прапаў між белага балота. Мяло вельмі, што ні крок, то па пояс пагрудзіў снег, знясіліўся ўшчэнт. Другі раз быў месячны вечар, мароз прадзіраў рэбры пад світкамі, піліпаўскі мароз. Утраіх з такімі ж, як сам, хлопцамі ледзь не трапіў у зубы раз'юшаных ад голаду ваўкоў. Махалі ламачынамі, торбачкамі, спрабавалі крычаць, гразіцца, чулі, як сцінае сярэдзіну ўжо не толькі холад, а і страх. Гайня не адставала, усё насядала. Хто ведае, чым бы кончылася, але ім пашчасціла. Пад'ехалі акурат падводы з дзядзькамі. Дзядзькі адагналі клыкастых. Ён, настаўнік, калі даведаўся пра здарэнне, параіў дзецям уладзіцца хоць на зіму ля школы. Хлопцу ж сам найшоў хату, даў гаспадыні грошай. Хлопец пераначаваў 2 ці 3 ночы і ўцёк. Пытаўся тады яго: можа, пакрыўдзілі чым-небудзь? Супакоіць хацеў: калі пакрыўдзілі, бяда невялікая, можна іншую хату наняць. Але хлопец, гледзячы ў дол, упарта пакруціў галавою: не трэба. Так і не дазнаўся, чаму. З таго дня хлопец зноў мераў дарогу кожны дзень, пакуль не скончыў школу. Гарачым і бліскучым летнім днём з маткаю завёз яго на станцыю, купіў білет да Гомеля, даў грошай на дарогу, выправіў у рабфак. Як вялікую удачу ўзрадаваўся, калі той прыслаў ліст, што здаў экзамен і што яго прынялі. Але найбольш парадаваў хлопец усё ж тады, калі на другую ўжо восень прыслаў газету з першым надрукаваным сваім вершам. Тую газету бярог і цяпер, хоць яна была цяпер не адна. Дома быў цэлы пачак розных па назвах і па даўнасці газет, якія зберагаў як дарагое і важнае. Цяпер, калі хлопец вучыўся ў Мінску ва універсітэце, вершы нярэдка друкаваліся амаль ва ўсіх сталічных газетах. Неяк у адным з нядаўніх лістоў Алесь між іншых навін сціпла пахваліўся, што хутка, можа быць, выйдзе нават цэлая кніжка. З той пары, як вершы сталі паяўляцца часта, ён падпісваў іх ужо не сваім прозвішчам, а прыгожым паэтычным псеўданімам Маёвы. Алесь Маёвы. Апейка ніколі не зважаў асабліва на прозвішчы, але хлопца не судзіў. Гэта быў, калі падумаць, не такі ўжо і нікчэмны ўчынак. Як-ніяк хлопец не проста хлопец, а паэт.
не выходить жа поэту ў свет со сваім недарэчным заяц-хама. Вершы паэта Зайца само по сабе гучыць так, што смяяцца можна. У паэта, ды яшчэ паэта ў такі час, прозвішча павінна быць годнае. Ён недарма выбраў сабе такое прозвішча маёвы. Ён і пісаў, можна сказаць, пра май, пра веснавую радасць, пра радасць росквіту. Яго вершы былі пра разлеглыя, без меж палі, якія будзіць сваім гоманам працавіты трактар, пра рабфакаўца, сына сяла, што да світання хіліць чубатую галаву над кнігаю, марыць, пабачыць родную вёску ў сонечным шчасці, пра жанчыну-гаротніцу, што вясковую вуліцай ідзе не ў царкву, а ў школу змагаць векавую цемру, пра радасць, што карагодзіць сёння ў вёсцы і ў горадзе, пра жыццё, што бурапеніць новымі песнямі і справамі. Вершы былі прыгожыя, падобныя на песні, часам здавалася мала канкрэтныя, як бы затуленыя ружовым ад сонца туманам, але заўсёды узнёслыя, шчырыя, ад усяго юначага сэрца. Чытаў іх не так, як іншыя, чужыя, а так, нібы ён таксама меў да вершаў неабы якое дачыненне. Згадалася, якім паявіўся Алесь у яго кабінеце мінулай зімой па дарозе з Калінкавіч. Нібы нанова адчуў дужы мужчынскі поціск абветранай, нахаладалай рукі Алеся, убачыў заружавелы, хорошай маладосцю твар, радасныя і чыстыя, без хмурыначкі вочы. Былі раскіданыя нецярплівыя роспыты, цікаўныя позіркі на яго яшчэ вясковы, падлатаны на рукаве кажушок, на новую, фасоністую, з гузікам на макаўцы мінскую шапку. На ботах раставаў мёрзлы снег, кропелькамі мутнеў на шыйках, на насках. Боты былі зграбныя і моцныя, добрая і радасная абноўка. Вёз, мабыць, нейкі падарунак дамашнім. Паставіў ля парога чырвоны з гнутай фанеры круглаваты куфэрачак. Потым ківаліся побач у выканкомаўскім васку, пад ціхі спорны спеў палазоў, пад рыб гужоў, знарок выправіўся ў дарогу і ў яго сельсавет, каб падвесці хлопца і пабыць разам яшчэ. Алесь маўчаў, але па вачах яго, што паблісквалі пад фасоністай шапкай, што ахвотна, прагна лавілі ўсё, што выбягала насустрач блізка і далёка, бачыў, што госць яго рады без меры даўно нябачаным палям, снежнай звонкай чысціні, лёгкаму, крылатаму лёту васка. У куточках алесевых вуснаў, западнятага, прыцярушанага снежным пылком каўняра, здавалася, кожны момант гатова была зайграць усмешка. Хоць было весела і глядзець на чужую бесклапотную радасць, глядзець і маўчаць, не ўтрываў усё ж, папрасіў яго прачытаць што-небудзь сваё. Алесь, што ўвесь, мабыць, поўніўся радасцю сустрэчы, неспатольнай цікаўнасцю, адчуваннем лёту, не адразу нібы зразумеў, пра што яго просяць. З няёмкасцю ціха сказаў, што не хочацца. Падумаў трохі, відаць, разважыў, што адмаўляць настаўніку свайму нядобра, хрыплаватым голасам нясмела па-вучнёўску пачаў: «Выйду ў поле я, ранне маёвае. Ой ты, шыр, ты калгасная шыр. Вее хвалямі мора жытнёвая, хмеліць радасць песня ў душы». Алесь адразу ж сціх і пакруціў галавою, вінавата,
як бы просячы прабачэння. Было відаць, што хлопец адчуў сябе ніякавата, глядзеў на дарогу ўжо з нейкай клапотнай нездаволенасцю. Тады так і не зразумеў, чаго той зніякавеў. Ці таму, што бачыў яшчэ ў ім настаўніка, трывожыўся яго прысуду, ці таму, што гэта потым прыйшло, чуў у душы нязбытае даўнія вершы далікацтва. Пазней яшчэ заўважаў, што ў ім у Алесю, які не адзін верш надрукаваў, жыве быццам сарамлівасць за гэты свой занятак, векавая сялянская сарамлівасць перад людзьмі, што робяць іншую, сапраўдную справу, сеюць, косяць, дбаюць пра гаспадарку. Лепей другіх паслухайце, сказаў Алесь вінаватым голасам. Ён пакашляў, ускінуў галаву, амаль заплюшчыў вочы, адчуў раптам, што замінае каўнер кажуха, нецярпліва аблажыў яго, як бы задумаўся, а ў голасе паявіліся смеласць і гонар. Падаюць сняжынкі, дыяменты росы, падаюць бялюткі за маім акном, расчасалі вішні шоўкавыя косы і ўранілі долу снегавы вянок. Дзесьці ў прасторах празвінелі бомы, дацвілі пялёсткі нейчыя тугі. І, здаецца, зноўку еду я дадому пераведаць родных, блізкіх, дарагіх. Вершы дзіўна хвалявалі. Нейкае незразумелае хараство брала, апаноўвала яго, апаноўвала ціхай задуменнасцю музыкі, незвычайнымі, быццам марозныя ўзоры на акне малюнкамі-згадкамі, шчырым, адданым голасам таго, хто чытаў на памяць. Калі Алесь скончыў, захацелася памаўчаць, падумаць, самога павяло на ўспаміны, на роздум. Пазней ужо запытаў: «Чые гэта?» «Паўлюк Трус», — сказаў ён з захапленнем, з гонарам, «наш, з універсітэта, студэнт наш. Добры верш. Гэта вялікая паэзія». У памяці доўга жыў не зусім зразумелы, самотны радок, дацвілі пялёсткі нейчае тугі. Радок, які дзіўна хваляваў, прымушаў думаць пра недаступныя таямніцы паэзіі. Чаму цяпер некаторыя пішуць прыгожа і, як бы сказаць, няпроста, не зусім зразумела. Яму апейку была не даспадобы самотная маўклівасць. Ён растлумачыў: «От у Пушкіна усё просто. Буря мглою небо кроет, або во глубине сибирских руд». Пушкін добры паэт. Алесь запыніўся, задумаўся, як лепш сказаць, паправіўся. Ён быў добры паэт. Але ён устарэў, аджыў сваё. Цяпер у паэзіі новыя законы, сучасныя. Усё мяняецца. Змяніліся і законы паэзіі. А Купала? У Купалы ж таксама ўсё проста. І сучасны, а ўсё проста, ясна. Паміж пустак балот беларускай зямлі. Гэта з яго дарэвалюцыйных вершаў. Цяпер і ў Купалы іншыя матывы, і стыль іншы. Вазьміце яго арлянятам. Купала таксама стараецца ісці ў першых шэрагах новай паэзіі. Праўда, яму нялёгка вызваліцца ад грузу старога. І тады, калі пярэчыў, Алесь гаварыў мякка, без якой-небудзь амбіцыі, адчувалася ў тоне яго гаворкі не толькі павага да былога настаўніка, а і добрая, нерастрачаная ў горадзе сціпласць. Пры ўсёй далікатнасці сваёй усё тое, што думаў, ён гаварыў цвёрда, пераканана. Ён, апейка, сам пярэчыў Алесю мякка, як бы засцярогаю.
можна сказаць, не так і пярэчыў, як выказваў свае сумненні, не траціў адчування, вучань вырас. У чым іншым яго, пэўна, павучыць можна, а што да паэзіі, то тут і прыслухацца не лішне, прыслухацца ды падумаць. Па-мойму, галоўнае правіла, якога трэба трымацца паэту і цяпер, як і тады, старацца пісаць прасцей, гаварыў ён Алесю, як можна прасцей, каб кожнаму было зразумела, каб кожны селянін, кожны рабочы мог чытаць. Гэта правільна. Мы аб гэтым акурат і стараемся, але ў паэзіі зноў цярпліва ўзяўся тлумачыць Алесь свае законы, свая мова, свае вобразы, свой лад. У кожны час у паэзіі былі свой лад, свая мова. Адны у Пушкіна, другія ў нас. Мяняецца час, мяняецца і паэзія. Так было ва ўсе часы. У наш час гэты закон дзейнічае яшчэ мацней. Наша грамадства не падобнае ні на што з таго, што было раней. Гэта ставіць і асаблівыя, незвычайныя задачы паэзіі. Нашым паэтам трэба шукаць таго, чаго да іх не рабіў ніхто. Адсюль і ўся радасць, і ўся бяда. Пушкін гэта выпрабаванае. Да Пушкіна прывыклі. Наша ж паэзія, як кветка, што толькі пусціла парасткі. Навіна, рунь зялёная. Вядома, мы яшчэ не ўсё знайшлі. Мы шукаем. Я гэта разумею. Уся соль, па-мойму, у тым, што шукаць і як шукаць. Па-мойму, заўсёды трэба помніць пра людзей, якія цябе чытаюць і слухаюць. От як хочаш, браце, а я хоць забі не разумею, нашто ў вас гэтыя бурапеніць, карагодзіць, хоць забі не разумею. Хіба ж у нас мала слоў тых, якія ведаюць людзі? Хіба імі не можна выказаць усё, што хочаш? Дак ці ж, канешне, выдумляць яшчэ. Мы не можам не шукаць, а разам з усім іншым і слоў не здаваўся Алесь. Можа, не ўсё ўдала выходзіць, канешне, не ўсё, ёсць нямала, канешне, і смецця, але шукаць усё-ткі трэба. Новае нельга выказаць толькі старымі, злінялымі словамі. Новаму трэба і новыя словы. Зноў ехалі моўчкі, толькі мерна, спорна секлі ў мерзлы ўеджаны снег конскія капыты, рыпелі гужы, беглі насустрач аснежаныя дрэвы, круцілася поле. Алесь падняў каўнер, схаваў макава-чырвоныя вушы, убіраў бліскучымі вачыма зменлівае яркае хараство дарогі. Ён апейка не ўтрываў, загаварыў першы. Чытаю я, бывае, і дзіўлюся, столькі арганізацый развялося розных. Мала таго, што полымя, узвышша і маладняк, дык і росквіт і ўсплёскі нейкія. Багата арганізацый не адарваў Алесь вачэй ад дарогі, і вялікіх, і дробных. Мы тут сялян арганізоўваем, а ў вас усё дзеляцца, ці распалосіцца сапраўднае, і спрэчкі, як дзе-небудзь у будзе ў суседзяў. Адсюль збоку дык не заўсёды і разбярэш, з-за чаго. Там бывае таксама цяжка зразумець сэнс іх. Іншы раз ніякага сэнсу і няма. Проста амбіцыя чыя-небудзь загаворыць. Захочацца вылучыцца. Складанае становішча ў краіне, ўсё зрушылася. Сіла на сілу пайшла, клас на клас.
от і ў вас там неспакойна. Чуў я, ва ўзвышшы асабліва нядобры душок. І ў полымі ёсць. У іх таксама розны народ, нямала і добрых, сумленных, і ў маладняку всякага хапае. Ты у маладняку, здаецца? Быў у маладняку, а цяпер у нас на з'ездзе стварылі Белап. Я у Белапе. Ты ведаеш, мне цюля часам здаецца, што там у вас аднолькавыя па духу людзі, пралетарыі, бальшавікі у розных арганізацыях, як бы штучна падзелены, і вайну вядуць часта выдуманую, непатрэбную. Можа, я памыляюся, але мне здаецца, браце, што б'юць там іншы раз адзін аднаго свае, а нечысці рознай, сапраўднай, пад бокам не бачаць. Так, неразбярыхі ў нас там больш, чым трэба. На Алесю ў лоб лягла клопатная маршчынка. Я і кажу, няпростая гэта штучка, па-мойму. Гурты свае і не свае, бойкі хлапечыя. Калі побач між нашых нечысць усякая лазіць, што прымазалася, у гурты ушылася. Тут чаго добрага можна трапіць у такую кампанію, калі засляпіць вочы. П'юць там, чуў я, у вас некаторыя. Дым ідзе. Паглядзеў зноў уважліва на Алеся. Ёсць любителі, прамовіў хлопец стрымана. Гуртамі ж не інакш, па аднаму ж піць сумна. Весяліцца дык весяліцца, на ўсю іванаўскую. Весяляцца, спачатку весяляцца, а потым за чубы хапаюцца, геніі непрызнаныя. Як дзядзькі вясковыя, толькі што за калы не хапаюцца. Ты, браце, не крыўдуй, апейка нокнуў каню, я ад душы. Кажу, як нам адсюль здаецца. Я ў вашых справах суддзя слабы, мала ведаю сучасную літаратуру, адстаю ганебна. Няма калі чытаць, часам бывае тыднямі газету ледзь упраўляешся прабегчы. Ну і ў нас ёсць літаратура свая, першачарговая, рашэнні канферэнцый, з'ездаў, так што адстаю па вашай часці. І, можа быць, чаго не разумею. Неспадзеўкі дадаў з намёкам. Але і тое можа быць, што і ты ў нечым памыляешся. І ты, і твае таварышы. Канешне, можа быць, згадзіўся Алесь. Гаварылі яшчэ нямала, але ўжо не пра літаратуру, успаміналі школу, Алесевых таварышаў. Ён апейка расказваў пра свае выканкомаўскія клопаты. У гаворцы непрыкметна даехалі да лесу, пад якім дарога разыходзілася на дзве. Адна ў адзін бок лесу ў сельсавет, а другая праз лясок жа к недалёкаму ўжо Алесеваму сялу. На разгалцы хлопец саскочыў, сказаў Алесю, што мог бы падвесці і да хаты, але хлопец заматаў галавою. Не трэба, дабягу сам, тут блізка. Ускінуў на плячо фанерны куфэрачык, удзячна памахаў рукою, і борзда ў кажушку, у ботах, у фасоністай шапачцы подбегам падаўся дарогай да хаты. Адышоўшы, азірнуўся, замахаў яшчэ рукою. Едучы маўклівым вусцішным лесам, доўга і радасна думаў пра Алеся. Выйшаў хлопец у вялікі свет, распраўляе крылы. От і няшчодрая на хлеб і на пісьменнікаў. Балотная палеская зямля пачынае даваць свету паэтаў. Няхай ён яшчэ толькі спрабуе голас, няхай яго пакуль не вельмі шырока чуваць. Хто ведае, як ён узляціць потым, калі памацнеюць крылы, калі
набярэцца сіл. Хто ведае, можа, там паўз лес, у палатаным кажушку і шапцы з гузікам, ідзе будучы Янка Купала ці Нікітін. Нас і дзеці нашы ўспамінаць з часам перастануць, а ён, хлопец гэты, можа, у народзе, у свеце век жыць будзе словам сваім, вершамі сваімі. Яго не раз дзівіла, і цяпер здзіўленне гэта ажыло зноў. Колькі паэтаў, пісьменнікаў паявілася на беларускай зямлі за які дзесятак гадоў. Які дзесятак гадоў да рэвалюцыі мала хто і ведаць ведаў, што раджаецца, можа разрасціся шырока такая літаратура, беларуская літаратура народа, які стагоддзямі абыходзіўся без сваёй літаратуры. Толькі дзесятак гадоў, як рэвалюцыя ўзаконіла і мову, і літаратуру, дала ім дарогу, а от глядзіце, дзівіцеся, як цудоўнаму цуду. Не адно-два дрэвы, лес цэлы расце, ды які буйны, які багаты, за які-небудзь дзесятак гадоў на добрай савецкай глебе. Якія ж сілы таіліся ў народзе век ад веку, каб не прапасці, не змарнець за стагоддзі ўціску цемры, пагарды, здзеку, каб здалець усё, наперакор усяму выжыць, дачакацца сваёй пары. Векавая прага цэлых стагоддзяў, маўклівых, скаваных у гэтым радасным імкненні, у магутнай творчай нецярплівасці і сіле. Творчасць наша, познія нашы кветкі, як жа расквіцеце вы яшчэ праз дзесятак, праз 2, 3, 5 дзесяткаў гадоў. Гэта было ўжо зусім нядаўна, летам. Дайшло, што хлопец зноў прыехаў дадому, жыве ў маткі. Калі выпала наведацца ў адну з блізкіх вёсак, знарок збочыў да Алеся. Яму не пашанцавала, увайшоў на пусты двор, і дзверы ў хату былі на зашчапцы. Памагла дзяўчына-суседка. Убачыўшы дзядзьку, што азіраецца на двары, пабегла па Алесеву матку, тая рабіла штосьці за гумном на агародзе. Матка, выціраючы рукі аб фартух, гасцінна запрасіла ў хату, але апейка не пайшоў, сказаў, што заехаў ненадоўга праведаць адно яе сына. Прыселі ўдвох на цёплай прызбе пад ліпаю. Схуднеў саўсім, показала яму боль свой старая. Губы яе сухія, патрэсканыя, жаліва смыкнуліся, але яна стрымала плач. Сухоты прызналі. Працэс, кажуць. Апейка ўстрывожаны сам паспрабаваў як мог супакоіць яе. Вучыўся, ды от вывучыўся. Разважліва, сумна падумала ўголас. Нішчымніца, ведама. У горадзе чула, голадна багата каму. А яму без помачы дакі саўсім. А ён змалку немоцны здароўем, век не даядаў. А тут яшчэ да навукі такі падкі, сушыў усё галаву, мабуць. Нічога, Мар'я Матвеевна, вылечыцца. У Мінску дактары добрыя, першага сорту спецыялісты. Бальніцы добрыя, пад наглядам добрым будзе, вылечыцца, не бядуйце да часу. Толькі от падкарміце, падмацуйце пакуль. Беражыце, чалавекам вялікім становіцца. Ганарыцца сынам сваім можаце. Я і рада б, чтоб не бяда, не сухоты етыя. А так ён, сынок, дзякуй Богу, грэх паганае, што сказаць. Кожнай матцы такога б сына. І ласкавы, і абыходлівы.
Не тое, што маткі, дзіцяці не пакрыўдзіў ні аднаго. Са ўсякім паздароўваецца, кожнаму добры дзень дасць. І на работу не ўломак, усе яго хваляць. Яна раптам сціхла, спахмурнела, прызналася: Не ўсе, няпраўду кажу. Васіль тут, сук, прыязджаў з Гомеля, прыказчыкам там работае. Бацька яго жыве унь цераз хату, дык Васіль той сказаў, небагато сказаў, набраўся хомка ў горадзе. Быў, сказаў, лапаць, а лапаць і астаўся. Яно і праўда, усё добра, от і другія гавораць: дзержыцца Алёшка па-простаму. Як усё адно і не быў у горадзе. І гаворыць не па-гарадскому, а па-нашаму, як бы і не ўмее іначай. А ў Васіля таго, дык боты хромавыя, наваксаваныя, і еты, як яго, гальштух пад шыяю, і гадзіннік у кішэні з ланцугом. І ўсё па-гарадскому, па-гарадскому. Дарагой отец, пожалуйста, культурны такі. Культуры той Мар'я Матвеевна ва ўсім ім менш, як у адным Алесевым мезенцы. Не кажыце, важны такі, як усё адно колішні пан, з гальштухам, чоботы хромавыя да калень, ідзе ручкаю памахвае, зямлі не бачыць, а як стане з кім, дак «Здравствуйте! Как жизнь молодая?» Папяроску городскую в губах держит. «Пан! Ей-богу, пан!» Чым же ему Марья Матвеевна похвалиться другим, коли в голове мякина? Яно таки правда, мякина, одна мякина. Алесь абганяў картоплю. Неўзабаве сядзелі ўжо на ўзмешку, бачыў яго схуднелы, амаль без загару твар, вузкія і вострыя белыя плечы, зрэбныя, малаватыя ўжо, штонікі з лапінаю на каленях, белыя з наліплай рудаватай зямлёй ногі. Ён быў голы па пояс, і былі добра відны рабрыны под белой скурой, было видно, які ён худы і змарнелы. Сястра, што вадзіла яму коня, толькі падышла на хвілінку, паздароўкалася і зноў падалася да коня, пасвіла яго наводдаль, а Пейка і Алесь сядзелі на ўзмешку ўдвух. «Чаму не зайшоў, калі ехаў сюды?» — папракнуў Апейка. «Я заходзіў, вас не было. У раёне, сказали. Пераказаў бы, ці паперку оставіў бы, што вярнуўся. На радзіме мала у вас клопату без мяне. Я думаў быў чыркнуць два словы, а потым рашыў, не трэба. Скажы, паленаваўся. На першы раз даю вымову. Другі раз, калі такое паўторыцца, будзе горш. Запомні. Ён усміхнуўся. Запомню. Надоўга? На месяц. Болей трэба. На паветры добрым трэба пабыць. Агародам пакарыстацца, свежай зелянінаю. У рэдакцыі прасілі. У газету я уладзіўся. Рабіць трэба. Летам раз'язджаюцца ўсе. З-за гэтага найбольш і ўзялі. Ну і калі падрабіць, як не летам. А што з лёгкімі? Ён паморшыўся, не хацеў гаварыць. Найшлі нешта, зацямнення верхушкі справа. Дысемінацыя, ёсць такі вучоны тэрмін. Смяртэльнай небяспекі няма, сказалі, але патрэбна лячэнне. Добрае харчаванне, добры пакой, здаровы рэжым. У голасе яго чулася іронія. Алесь, адчайвацца не трэба. Але і падсмейвацца таксама ні да чаго.
Твоё здароўе не аднаму табе трэба. Улавіў іранічную усмешачку, не даў запярэчыць яму. Будь разумны. Пішаш тут? Мала. Гультую без сораму. Гуляю, гляджу. Гуляй, адпачні, вершы потым. Самі пісацца будуць. Дарэчы, загараць табе, здаецца, покуль не трэба. Што ў горадзе? Вучыўся багата, экзамены. Дык не вельмі і бачыў. Сагнаў усмешку, заклапочана змоўк. Неспакойна ў горадзе. Пошасць розная галаву ўзнімае. Усякі бруд на паверх вылазіць. Ну і дурняў багата, што толькі бруд і бачаць усюды. Не вераць, што людзі могуць быць і чыстыя. Ён раптам трасянуў галавою. Ат, хай яны ў балота. Павёў бліскучым позіркам па поле, па лесе наводдаль. Шчаслівы, заплюшчыў вочы, адкінуў назад галаву шумліва, на ўсе лёгкія ўдыхнуў. Паветра ў нас, лесам і лугам, нават у полі пахне. І наогул рай тут. У Мінску увесь час у мітусні, а тут ціш, воля. Думай, колькі ўлезе. Здаецца, усё запомнілася з гэтай сустрэчы, але з асаблівым жалем згадваліся белыя вострыя плечы, рабрыны пад белай кволай скурай, з трывогай успаміналася яго іранічнае. Ёсць такі навуковы тэрмін дысемінацыя. Потым ад урача даведаўся, як мае быць, што значыць гэты навуковы тэрмін. Напісаў яму на універсітэт ліст і прасіў і загадваў берагчы сваё здароўе, сур'ёзна паставіцца да хваробы. Успамінаў, вядома, і клопатнасць маршчынак на алесевым твары і неспадзявана вясёлая, ад, і захопленая, зачараваная ціш, воля. Згадваючы ўсё, не бесклапотна ўспамінаў тое, што ён кінуў пра бруд, пра дурняў, якія не вераць, што ёсць чыстыя, але неспакой гэты трывожыў яго толькі наогул, як агульная трывожная з'ява, а не як бяда, што мае асаблівае дачыненне да хлопца. Трывожыўся адно пра яго здароўе, адсюль ён чакаў бяды. І вось на табе. Цемра ў кабінеце пабольшала, а ён усё сядзеў на стале, перабіраў усё ў памяці, стараўся развязаць неспадзяваную, незразумелую зусім загадку. Выдумка, паклёп, прыходзіла зноў партая, самая простая. Наплёў нейкі дурань, і пайшло, а там і надрукавалі. Думка такая прыходзіла Апейку найбольш ад таго, што яму хацелася, каб было гэтае самае лёгкае для Алеся, і ад таго, што яна найлепш адпавядала ўсяму, што ён ведаў пра хлопца. Але цвярозыя развагі адна за адной бурылі гэтае добрае, жаданае. Так проста і надрукавалі б. Усё ж там блізка было ля газеты. Усё відна, праверылі, узгаднілі, ды і ясна сказана ж, абмяркоўвалі на камсамольскім сходзе. Калектыўная думка. Гэта заводзіла развагі ў тупік. Тая ж самая цвярозасць казала, што як бы там ні было, хоць і абмяркоўвалі, хоць і надрукавалі, усё гэта няпраўда. А ячэйка не магла памыліцца. Ячэйка, маладыя, гарачыя хлопцы і дзяўчаты, якія так лёгка паддаюцца настрою. Бываюць выпадкі і дарослым не хапае цвярозасці. Дарослым, спакайнейшым, вопытным. А то ж, маладыя, гарачыя. Што б там ні здарылася, Апейка быў перакананы ў адным. Не можа быць. Не можа быць таго, што напісалі. Няпраўда.
Але перакананне гэта ўсё ж не супакойвала, што не думай, а мяркуючы па артыкулу і сходу штосьці ж было там. Нейкая, няхай не такая, як там у артыкуле навернута. Прычына была ўсяму. Прычына, што дала пачатак гэтаму. Была. Што ж яна за такая? Вучыўся і вывучыўся, успаміналася яму матчынае. Тады прыходзіла на памяць тое, што ён ведаў пра асяроддзе, у якім давялося жыць хлопцу ў Мінску. Прычына, адчуваў Апейка, была не інакш тут. Даверлівы зялёны вясковы хлопец, шчырае, няхітрае дзіця трапіла ў хеўру спрактыкаваных, лоўкіх, нячыстых махляроў, адшмурылі, зацягнулі, загубілі. Апейка з газет ведаў, колькі іх там такіх, затоеных, яўных, нядобразычлівых, нават варожых ахвотнікаў муціць ваду і галовы людзям. Напладзілі ўсялякіх аб'яднанняў, як гандляры крамак, узнімаюць век непатрэбную валтузню, бясконца спрачаюцца, кусаюць адзін аднаго, вылазяць з рознымі фанабэрнымі заявамі, якія іншы раз выглядаюць проста як выскакі супроць генеральнай лініі партыі. Чорт ведае, што ў іх там робіцца. Нават такія відныя, здавалася б, надзейныя, адданыя партыі, дзеячы, як славуты, можна сказаць, узрошчаны рэвалюцыяй паэт Міхась Чарот, як з метро Жылуновіч Цішка Гартны, чалавек, які ўзначальваў першы савецкі ўрад Беларусі. Людзі, якія, думалася, столькі гадоў усёй душой служылі партыі і савецкай уладзе, нават яны, аказалася, апынуліся ў твані. Нават яны, пісалі газеты, дакаціліся да таго, што звязаліся з буржуазнай поганню, нацдэмамі, не толькі па гэты, а і па той бок мяжы. Чаго ім было лезці ў тую смуродную твань? І чорт яго ведае, калі ў твані апынуліся такія вопытныя дзеячы, то што было зацягнуць туды зялёнага, няхітрага хлапчука, няўжо і праўда зацягнулі. Думаючы цяпер пра ўсё гэта, дашукваючыся, што ў тым артыкуле пра Алеся праўда і што няпраўда, Апейка мімаволі згадваў, што не ўсе артыкулы аб літаратурных справах, якія ён чытаў у газетах раней, былі абгрунтаваныя, доказныя. Успаміналася, што ў некаторых з іх абвінавачанні і вельмі сур'ёзныя, былі прыцягнуты, проста сказаць, за вушы. А ён прыпомніў, як адна цэнтральная газета абвінавачвала часопіс «Полымя» і нават рэдакцыю газеты «Савецкая Беларусь» у тым, што яны гадамі вялі контррэвалюцыйную нацдэмаўскую прапаганду. Тая цэнтральная газета так і пісала, Апейка гэта запомніў добра. Мы гадамі цярпелі прапаганду контррэвалюцыйнай нацдэмаўскай ідэалогіі у гэтых часопісе і газеце. Апейка нячаста разгортваў часопіс, не стаў бы ручацца за яго, а газету «Савецкая Беларусь», газету ЦВК чытаў амаль штодня і ведаў добра, колькі ў тым гневе праўды. Яго тады вельмі здзівіла і абурыла, што на відную, заслужаную газету так проста было пісаць такую страшную няпраўду. Лёгка, безадказна нападала тая мінская газета нават на ЦК партыі, вінаваціла ЦК, нібы ён абараняў багоў тыпу Жылуновіча ад крытыкі газеты. Апейку гэта здзівіла асабліва тым, што газета нібы абуралася ўмяшанню ЦК ў яе справы. А ў тым артыкуле і ў іншых Апейку не даспадобы быў, здавалася яму, непатрэбна крыклівы, пагрозны тон, дзе крыкі пагрозы нярэдка падмянялі доказы.
Усё ж нельга сказаць, што ён не вельмі верыў таму, што чытаў пра літаратурныя справы ў Мінску. Яго бяда была ў тым, што ён не бачыў усяго сам сваімі вачыма. Не ведаючы добра ўсяго, ён мусіў лічыць, што ёсць яшчэ нешта вельмі важнае, чорнае, што яму невядома і пра што не пішуць, што именно гэтае невядомае і дае падставы гаварыць там у Мінску такім тонам. У яго раз-пораз узнікалі сумненні, што некаторыя нападкі праўдзівыя, але сумненні гэтыя рэдка трымаліся моцна. Ён вельмі ж мала ведаў сам. Сумненні яго найчасцей разбіваліся аб цвёрдасць, непахіснасць тону і рашэнняў там, у сталіцы рэспублікі. Там, пэўна ж, ведалі, што рабілі. Што не думай, з такіх пастоў, як пост рэдактара цэнтральнай газеты ці намесніка наркома, так проста не здымаюць. Ды яшчэ такіх відных пісьменнікаў, відных дзеячаў, як Міхась Чарот і Цішка Гартны. Пэўна ж, ёсць важныя прычыны. Цяпер даўнія сумненні ажывалі зноў трывожылі. Алесь, канешне, не Цішка Гартны і не Міхась Чарот, але ці няма ў тым, што было з імі, з Гартным і Чаротам, адгадкі і Алесевай гісторыі. Ён толькі мог гадаць пра гэта, як і пра незразумелы артыкул. У думках не было яснасці, думкі блыталіся ў потемку. Ды і як яны маглі выбіцца з потемку, калі невядомыя праўдзівыя факты? Факты, от што трэба высветліць самому. Апейка раптам схамянуўся, заўважыў, за акном было зусім чорна, трэба дадому. Не запальваючы лямпу, стаў вобмацкам збіраць паперы на стале, паклаў у шуфляду, замкнуў яе. Паеду на сесію, там і высветлю ўсё. Раздзел 3. Доўга не ўціхала туга па дачцэ. Ні клопат, ні ўтома не маглі сцішыць смутку страты. Усё лета, усё ў гэтым леце жыло смуткам вялікай незваротнай страты. Аб страце шумелі лозы ў балоце, шапталі каласы ў поле, спявалі жаўранкі, аб ёй гулі пераднавальнічныя вятры, грымелі грамы, пісалі агністымі стрэламі бліскавіцы. Толькі пад восень стала патроху аціхаць, зацягвацца рана. Яна яшчэ чулася, ныла, але ўжо не так балюча. Як бы прывыкаць стала Ганна да гора. Ужо не такім жывым згадвала тварык дачушкі, усю яе, ужо не чула жывога цяпла яе цельца, цьмеў воблік малой, паціху, непрыкметна, але адыходзіў у нябыт. Усё ж такой, якой была, Ганна ўжо не стала. Пакута назаўсёды пакінула ў ёй знак. Штосьці ў яе душы перакіпелае, як бы астыла, зацвярдзела, давала ёй большай рашучасці, а другое зрабілася мяккім і вельмі чулым, падатным. Можна сказаць, нейкая нязнаная раней чуллівасць паявілася ў Ганне. Былі пагодныя дні. Сонцам ад ранку да вечара, сінім небам. Днём яшчэ было цёпла, а пад вечар, калі чырвонае сонца сцякала за лес, апусцелая, неласкавая зямля стыла на холадзе. Пад поўнач бяліў яе іней, у ледзяныя звонкія раніцы і трава каля платоў і на выганах, і палі з загонамі яшчэ не скопанай бульбы, і панурыя, учарнелыя стрэхі, усё было па-зімоваму белае.
Калі ўздымалася над чэзлым балотным алешнікам сонца, светлае, прамяністае, ад інею аставаліся толькі цемнаватыя плямы вільгаці. Неўзабаве знікалі і яны. Іней трымаўся яшчэ ў цені дрэваў і хат, трымаўся ўпарта, пакуль сонечная цеплыня не дабіралася і сюды. Неба гэтымі днямі сінела чыстае і глыбокае. Яно не было цяпер такое яркае, як раней, часта атульвала яго белаватая, нібы малочная смуга, і яно здавалася бляклым, быццам выгаралым за ліпеньскую і жнівеньскую спёку. Сонца таксама было іншае. Аддаўшы амаль увесь свой пал лету, яно берагло рэшткі цяпла, грэла мала, але на дзіва лагодна і пяшчотна. Гэтай лагоднасцю і пяшчотай было напоўнена ўсё ў прыродзе, усе дні. У лагодным сонечным святле гарэлі сумным адвечным полымем ліпы і бярозы каля хат, дрэвы ў недалёкім лесе. Як сівізна ад былога, ад перажытага, бялела ўсюды павуціна. Яна вісела ў паветры, абчэплівала павялы пасохлы бульбоўнік, калы і жэрткі вакол агародаў, пажоўклыя кусты, усё агартаў спакойны, стары як свет, смутак, смутак развітання з цяплом, з летам, набліжэння слаты халадоў. На душы ў Ганны ўсе гэтыя дні было самотна і трывожна. Не адыходзіў ціхі, цягучы жаль. Душы хацелася шкадаваць. Шкада было і добрага, ужо аслабелага сонца, і голых бедных палёў, і яркіх агністых дрэваў, што вось-вось павінны былі страціць сваю красу. Што это са мной? Дзівілася не раз яна сваёй чуласці. Раней яна ніколі не адчувала так восені, была безуважная да гэтай пары, нібы і не заўважала. Чаго ж цяпер так хвалюе яе апошняя пяшчота цяпла, згалеласць палёў, смутак асенніх дзён? Чаму ж усё гэта адгукаецца ў сэрцы маркотнай, няўціхнай журлівасцю? Капалі бульбу. Цэлымі днямі ад ранняга ранку да позняга змроку Ганна рабіла на полі. Зямля была ўжо халодная, і пальцы, чорныя ад зямлі, стылі, станавіліся непаслухмяныя. Зямля моцна ўядалася ў поры, у маршчыны, пад пазногці. Скурчаныя, намёрзлыя пальцы пад вечар разгіналіся цяжка, цвярдзела, касцянела і сагнутая дзень у дзень крукам спіна. Рыючы пальцамі зямлю, яна неяк сарвала аб каменьчык палову пазногця. Пазногаць яшчэ моцна трымаўся на пальцы, але капаць і перабіраць рукамі зямлю стала нязручна. Часам Ганна вярэдзіла яго, і руку ламаў тузаў моцны боль. Яна сціскала зубы, каб не застагнаць. Старалася б яна маўчаць, мусіць, калі б было і ў 1000 разоў горш. Ганне ні за што не хацелася паказваць перад свёкрам і перад свякрухаю свой боль. Хавала яна яго і ад чалавека. За час свайго замужжа Ганна прывыкла таіцца, хаваць у душы і пакутны боль, і тугу, і надзеі. Калісьці такая гаваркая, таварыская, яна даўно стала любіць адзіноту. З настроем адзіноты лепш за ўсё было ёй у лесе. Лес супакойваў, суцішаў, гаіў. Дрэвы, то маўклівыя, то шапаткія, здавалася, разумелі і спачувалі, каля іх лягчэла на душы. Так было раней, увесну, улетку. Цяпер жа лес, як і ўсё, навяваў у душу, якая стала дзіўна чулай трывогу і смутак. І ўсё-ткі
Ён вабіў да сябе. Поле глушакоў было каля самага лесу, і Ганна не раз збіралася выбраць вольную хвілінку пахадзіць па ім. Але глушакі рабілі амаль без перадыху. І толькі калі скончылі капаць усю паласу і апошнюю бульбу сыпалі ў лазовы кош, Ганна нарэшце адчула, што прыйшла жаданая хвіліна. «Я пойду ў лес», — абыякова сказала яна свякрусе. Глушачыха глянула недовольна. «Чаго там табе рабіць? Грыбоў пагляджу». «Свіней карміць скора», — апярэдзіў маці Яўхім. Ён паклаў у кош жалязняк. «Я ненадоўга». Старая нечакана прамовіла: «Яўхім, а мо і ты схадзіў бы, дзіцятко, пагуляў». Ганна, што ўжо ішла ад старой, слова не падала, нібы нічога не чула. Ужо ў лесе яна мелькам азірнулася. Яўхім стаяў каля воза, рыхтаваўся ехаць дамоў. Схаваўшыся ў лесе, яна адчула палёгку, якая з'яўлялася ў яе толькі тады, калі знікалі з вачэй глушакі. З гэтай палёгкай, нібы між знаёмых, блізкіх, і пайшла яна між дрэваў. Як тут было хораша і як сумна было. Тое асенняе хараство, на якое так адгукалася яе сэрца, у лесе панавала асабліва. Тут было ўсё перайначана, перароблена ім. З усіх бакоў абступалі Ганну купы падпаленага лісця, жаўтлявага, дзе-нідзе зеленаватага, зусім дарэшты чырвонага, ружовага, барвовага. Ніколі ў лесе не было такой дружнай, бурнай, як усплёск полымя, яркасці фарб, такой кіткай красы. Усё было нібы ахоплена агнём, дзівосным, невыказна прыгожым, усеабдымным. Гэта хараство узяло, захапіла Ганну. Як у сне яна рвала ля куста мокрую траву, слала на аблепленае зямлёй дно кошыка, як у сне ішла без сцежкі, трымаючы кошык каля грудзей, слухаючы, як шархаціць пад нагамі апалае лісце. Яна раптам забылася пра грыбы, стала дзіўна бяздумная, няцямная. У шырокіх, круглых, пасвятлелых вачах яе было не здзіўленне, не захапленне, а нейкая пакутлівая разгубленасць. Абветраныя, патрэсканыя вусны Ганны нервова, смыкнуўшыся, застылі, гатовыя не то усміхнуцца, не то сумна сціснуцца. Яна прайшла зараснік, багата лесу, што абступаў бярозамі, дубамі, асінамі, падлескам. Ужо сярод лесу яна нібы абудзілася, пачала шукаць грыбы. Іх было нямала, але пара іх сыходзіла, большасць, асклізлая, трухлявая, ад першага дотыку разлазіліся. Ганна хутка адчула, што стамілася і падалася назад. Ішла павольна, неахвотна, вяртацца не хацелася. Каля рабіны, на якой крывёю гарэлі важкія гронкі ягад, яна паставіла кошык і апусцілася на халодную траву. Зморана згорбіўшыся, не варушачыся нейкі час, сядзела з той бяздумнасцю, з якой нядаўна ішла лесам. Вакол ападаючы шамацела лісце, угары маркотна, цягуча шумеў густы вецер. Яна заўважыла непадалёку некалькі кустоў арэшніку, і ў грудзях яе штосьці нядобра заныла. Успомнілася нечакана, як калісьці спаткалася з Васілём у такім самым арэшніку. У яго была цераз плячо доўгая торба. Яны потым сядзелі на выспачцы. Васіль лузгаў арэхі, якія браў з торбы, гаварыў, што ў хвойным воўк сярод белага дня зарэзаў авечку.
Яшчэ пра рознае гаварылі. Нічога асаблівага ёй не прыгадалася, бо ў той сустрэчы нічога такога і не было, але сэрца яе зашчымела жалем. Адышло ўсё гэта, сустрэчы з Васілём, маладое шчасце назаўсёды адышло. І ў думках даўно ўжо не згадваецца, і ў сне не сніцца, адышло, адгарэла, няма чаго і згадваць. Іншае на ўме было, іншым жыла. Каб і хацела, не было б калі думаць асабліва, перабіраць у памяці. Жончына доля не дзявочая. Гаспадарка, клопат, дзень пры дні. Ганна ўпершыню як бы глянула назад, вясною, зімою, летам, хоць бы калі была гадзінка, каб параскошавацца без працы. Гаспадаркі ў глушакоў не тыя, што ў бацькоў. Толькі ўпраўляйся, наварыць свінням, каровам, авечкам, нарэзаць, намясіць, занесці ўсім, накарміць такую пражору. А поле памажы паараць, пабаранаваць, пасеяць, а агарод парабі градкі, пасадзі ўсё, выпалі так, каб травіначкі нідзе не асталося. Свёкар любіць, каб чыста было. А жніво, калі ў вушах шамаціць ад сухіх каласоў, калі ломіць здзервянелую спіну, калі чакаеш, не дачакаешся краю паласы збаўчага потімку. А восень, выццё малатарні, хмары пылу, ад якіх душыць усярэдзіне, доўгія рады карчоў бульбы, падкапаных жалезняком, Яўхіма ці старога глушака. Было тут калі думаць, успамінаць пра вольныя мілыя вечары. Толькі збудзеш апошнія клопаты, з'ясі чаго-небудзь, ледзь дацягнешся да ложка, сон навальваецца, як сцяна, спіш, што мёртвы, ніякая сіла, здаецца, узняць ужо няздольна. А заспяваюць другія пеўні, ногі самі сабой ссоўваюцца з ложка. Дзіва, і мёртвы ўстаў бы, калі стары, крэкчучы, успёрся, пачаў сноўдацца па хаце. Усе павінны ўстаць, і ўсе ўстаюць, і яна таксама. Як адзіны доўгі дзень, як адна бясконцая дурнотная ноч, успаміналася Ганне яе замужняе жыццё, 3 гады жыцця. Успомніліся нялюбыя, грубыя Яўхімавы абдымкі, якія яна павінна была заўсёды цярпліва трываць, чалавекава жонка. А ён, хоць бы калі падумаў, уважыў яе, ахвота ці не ахвота ёй. Ён ведаў адно, абы яму было добра. Ён нават як бы знарок мучыў яе, чуючы яе стрыманасць. Ён як бы помсціў за тое, што не любіла, што ўпарцілася некалі. Помсціў за Васіля, за вольныя гады. І кожны вечар, кожную ноч адно і тое ж, быць з ім, цярпець яго. І так усё жыццё да скону. Няўжо ўсё жыццё так? Усё жыццё, увесь век цярпець яго, цярпець старога, які гатоў з'есці, калі прысядзеш на хвілінку, калі запарвеш, панясеш што сваім, які воч не зводзіць, баіцца, што абкрадзеш. Да скону са старой, якой усё мала памагаеш, якой усё мала любіш, Яўхімачка, батрачкай, рабою іх век быць. А рабою скнарых не нажэр, рабою, праўду ж кажуць, п'явак людскіх, кулакоў. Ганну узяў страх. Яна паспрабавала адагнаць страх,
але спакою не было. Позірк яе раптам выхапіў бярозу, што тырчала наводдаль. Бяроза дажывала век. Вецце яе было ўжо найбольш пасохлае, там і тут вятры абламалі галіны, ствол чарнеў старэчай карою. Ад гэтай бярозы Ганне стала яшчэ страшней. Это ж я сама, пронізала яе думка. Такая ж і я. Слёзы, як не стрымлівала іх, набеглі на вочы, затуманілі позірк. Згадала, як канала малая, як засыпалі зямлёй труну. Адчуванне бяды вялікай, як свет, непапраўнай ніколі напоўніла яе, сціснула балючае горла. Усё жыццё пакутаваць ёй, усё жыццё ісці з бядою, жыць без шчасця, без уцехі, без якой-небудзь надзеі на прасветліну. Яна ўпала на павялую холодную траву, і плечы яе затрымцелі ад горнага роспачнага рыдання. Яна плакала доўга, доўга ляжала без слёз, ціхая, стомленая, спусцелая. Калі раптам цвёрда ўстала, не глядзела ўжо навокал. Вочы нібы не бачылі нічога, зрэнкі былі вузкія, вострыя, сухія, з дзіўным, такім непадобным на нядаўняе спакоем подумала: няўжо ж так і далей будзе? Не пераменіцца няўжо увесь век? Спакойна ж, з нейкай злосцю, нават злараднасцю запярэчыла: не. З таго дня апанавала Ганну адна думка, адно жаданне — пабачыць Васіля, спаткаць дзе-небудзь няласкавага, нядобрага, любага. Лежачы каля Яўхіма, які зморана спаў, яна душыла ў сабе глухую нянавісць, стрымлівалася, каб не ўстаць, не пайсці, куды ў вочы глядзяць. Далей з гэтай даўкай цемры, з задухі гэтай. Трэба ж было ляжаць спакойна, не варушачыся, бо свякруха таксама часта не спала. Ганне было чуваць яе крахтанне ды бошканне. Часам здавалася, што старая прыслухоўваецца ўцішы да Ганніных нядобрых думак, каб заўтра расказаць пра ўсё сыну, накінуцца на яе. Прыслухоўваецца, няхай прыслухоўваецца, а яна, Ганна, будзе думаць пра тое, пра што хочацца, што любае, пра Васіля. Што ж ёй? Думаць нельга аб тым, што адно дае ёй цяпер уцеху. Яна ж, можа, і жыве цяпер толькі тым, што ён недзе ёсць, што, можа, таксама вось так ляжыць і думае пра яе. Не думае. Даўно з галавы выкінуў усе думкі аб ёй. І ці дзіва, чаго яму думаць, калі ў яе чалавек, а ў яго жонка. А яна вось думае пра Васіля, ведае, што непатрэбнае, лішняе, а думае. І думкі найбольш адны, то ўспамінае былое, то гадае, ці любіць ён жонку сваю. А над усім жаданае як бы пабачыцца. Сказаць бы некалькі слоў, пачуць яго. А можна і не гаварыць, толькі б пабачыцца, ды каб не на людзях, а адным, каб ніхто не замінаў, каб не трэба было хаваць душу, таіцца. У такія хвіліны часта шукала думкамі, разважала, дзе б маглі сустрэцца, у які час.
Часта ва ўяве ўзнікалі жаданыя сустрэчы так ясна, што ў грудзях рабілася цёпла і хораша. Бачыла Васіля перад сабой, быццам быў напраўду тут, чула яго ласкавыя словы, так нібы ён і праўда гаварыў. Словы яго ў марах яве былі заўсёды пяшчотныя, добрыя, такія якраз, якія хацелася, якія даўно не чула і якія, можа, не пачуе. І сама гаварыла яму пра тое, каб не крыўдаваў, каб дараваў, пра тое, які ён харошы, і што любіла і любіць будзе яго аднаго, адзінага. Днём, каб пабачыцца з Васілём, некалькі разоў хадзіла дамоў да сваіх. Ступаючы паўз Васілёву хату, мімаволі насцярожвалася, коса паглядвала на яго двор, на шыбы. Аднойчы ўбачыла. Васіль перапрагаў каня каля ганка, заўважыўшы яе, знарок адвярнуўся. Яна потым цэлы тыдзень хадзіла журботная. Другі раз бачыла яго з бацькавага агарода, браў сена з воза, насіў у гумно. Быў не адзін, з маняю. Стары Дзяніс побач стаяў, штосьці гаварыў яму. Цяпер, калі ў глушакоў бульбу пакапалі, прыйшла да сваіх памагчы. Таіла ўцеху, хоць здалёк, хоць з жонкаю пабачыць яго. Загоны бульбы, бацькаў і Васілёў былі побач. Бульба на Васілёвым загоне была яшчэ недакапана. Але ні Васіля, ні мані не было, капала адна яго маці. Ганна сказала вінавата ёй: «Добры дзень». «Не кончылі?» — прамовіла да маці, абы не маўчаць. «Не кончылі. Клопат розны, не ў пару». Ганна заўважыла, што старая не крыўдуе, і ёй палягчэла. Спадзяючыся, што маці скажа, дзе Васіль, запыталася: «Які клопат?» «Які ж? Гарпіна, маніна сястра, што ў Алешніках, захварэла. Дак от Васіль паехаў з маняю. Мо доктара трэба». «І што, хворая вельмі? Сястра зжоўкла на лісток лазовы». «Бяда якая», — паспачувала Ганна. «І не кажы, бяда. А я сваім хачу памагці, карціць таксама». «Аге ж, ведамо». Ганна пайшла да сваіх. Бацька выслізганым жалезняком падкопваў бульбяныя карчы, а мачыха і Хведька выбіралі. Мачыха выпрастала спіну, з падазронасцю зірнула на Ганну. «Пра што это вы там?» «Так, нічого». Рыючы зямлю, Ганна раз-пораз паглядвала на дарогу, што ішла з сяла, ці не едзе. Па дарозе то з сяла, то ў сяло поўз чый-небудзь кош. Ганна з надзеяй углядвалася ў тыя, што выкіроўваліся ў поле. Можа, Васіль? Васіля не было. Ён прыехаў пасля абеду адзін. Ледзь убачыла яго, адчула, як кроў прыліла ў твар. Галаву не ўздымала, чамусьці цяжка было ўзняць. Сэрца білася часта і горача, але і не падымаючы галавы адчувала, як ён пад'ехаў, чула рыпенне яго калёс, яго голас. Што сказаў ён, маці не разабрала, вецер аднёс словы. Ганна пакпіла сябе, трэба ж, перажывае, як нейкая дзяўчынка, вочы баіцца ўзняць, як зладзейка, дзівачка. Здаецца, ён пазірае на яе, сочыць, бачыць, як яна збянтэжылася. А яна вось зараз возьме, ды таксама паглядзіць на яго, проста ў вочы. Хай судзіць.
Узняла вочы на яго з намаганнем, з трывогаю. Ён не глядзеў, ён памагаў маці капаць. Васіль, здавалася, быў увесь адданы свайму занятку. Гэта было відаць па тым, як рабіў, па ўсёй яго постаці. Не глядзіць, нават глядзець не хоча. Што ж, няхай не глядзіць. Ёй гэта і не трэба. Але Ганна не магла не паглядваць на яго. Яе позірк нібы прыцягвала да Васіля. Усё навокал перамянілася з той пары, як прыехаў Васіль. Яе сэрца, здавалася, чула набліжэнне навальніцы, далёкі, жаданы і трывожны подступ грому, ад якога страхам і радасцю ныла ў грудзях. Усе думкі, уся яе ўвага былі цяпер у тым баку, дзе заклапочана схіляўся Васіль. Чаму ён адзін прыехаў? Дзе Маня, жонка яго? А яна трывожылася, што Васіль паедзе рана, што мачыха затрымаецца позна. Ледзь ухавала радасць, калі пад вечар мачыха стала хапацца дадому, карміць скаціну. Як насыпалі кош, яна і падалася з возам. Бацька таксама пайшоў, правіў канём. Ганна асталася, сказала, яшчэ хоча пакапаць. Не разгінаючы, выбірала бульбу, кідала ў коробку. Хоць галавы не ўздымала, адразу угледзела тое, што хацела. Падалася нарэшце ў сяло Васілёва матка. Астаўся толькі Хведька. Надыходзілі раннія асеннія потемкі, людзі, кашы з бульбай адзін за адным выпраўляліся з поля. Ганніна сэрца білася моцна, трывожна. Цяпер самы час, цяпер ці ніколі. Няўжо не падыдзе, не захоча падысці да яе. Насцярожаная, слухала, чакала. Не ідзе, не хоча. І так не цярпелася ўбачыць бліжэй, так баялася, што час міне, ім ніколі ўжо не ўдасца пабыць так, як марыла даўно ўдваіх, адным, што не ўтрывала. Кінула збуцвелае каліва бульбоўніку, забыўшыся на ўсе трывогі, на ўсё, хутка, пахапліва падалася на прасткі да яго. Ён разагнуўся, выцер аб штаны рукі, глянуў хмурна. Ганна, спыніўшыся перад ім, перавяла дыханне. Родны, які родны, ці не ў сне гэта? Убачыла на зрэбнай з плямамі зямлі сарочцы латку, няўмела прышытую. Сам, мусіць, прышываў. І горыч віны, і пяшчота, і жаль нахлынулі на яе. Васіль, толькі і змагла сказаць, але як прамовіла, так як тады у многія бяссонныя ночы, калі пра яго думала. У Васіля раптам дробна, па-дзіцячы, бездапаможна задрыжалі губы. Не змог ухаваць крыўды. Стаялі моўчкі. Ганна загаварыла першая. Даўно не бачыліся. А яна прамовіла не так, як трэба было, чамусьці радасна. Ён адказаў халаднавата. Даўно. Падрос ты, мужчына уже. Пора. Я цябе бачыла. Ён не пацікавіўся калі. Ты коня перапрагаў, ехаць, мабуць, сабіраўся кудысь. Зноў помаўчалі. Я цябе сам бачыў. Ты адвярнуўся не тады, як да сваіх ішла. Узрадавалася, калі? Пазаўчора. Па загуменні? Я ў гумне быў. Ты? Я Володьку бачыла.
Мы ўдваіх, я ў гумне ля варот. А я не знала. Словы гэтыя вырваліся самі сабой. У іх было шчырае, непрытоенае шкадаванне. Таксама шчыра, але крыху пакрыўджана папракнула. Не выйшаў, схаваўся. Я знарок. Чаму? Ганна выціснула. Гадкая я табе. Чужыя. У цябе сваё, у мяне сваё. Чужыя, стрымалася. А дзе Маня? У алешніках сястрою асталася. Ёй упала ў вочы яшчэ латка, акуратна прышытая, пэўна, жонкаю. Як табе жывецца? Так, жывецца. Маня добрая, працавітая, акуратная. Акуратная. Ён не хацеў гаварыць пра жонку, зноў трохі памаўчалі. Васіль адолеў сябе сваю чужацкасць, кінуў з-пад лба раўнівы позірк. А ты як? Не пытайся. Багачка. Губы як пліва смыкнуліся. Багачка. Яна момант яшчэ стрымлівалася, таіла горыч і шкадаванне, як звычайна. Як і ўсе месяцы, усе гэтыя гады ад усіх звыкла ўжо таіцца. Але чаго ж таіць ад яго? Каму ж і адкрыцца, як не яму? Апаліла Васіля вачыма. Вася, мне тое багацце, во! Ганна парывіста правяла рукою па шыі. Хай яно агнём. Ён збянтэжыўся. Рабіць багата застаўляюць, кажуць. Калі б тое адно. І б'е ён, чутно было. Усяляк бывае. Таілася момант з даўняй нязменнай звычкі не паказваць іншым бяду, але толькі момант. Больш, каб і хацела, не змагла б таіцца. Шчыра, з нейкай адчайнай рашучасцю выдыхнула. Магіла то моя, Вася. Магіла? Неспадзявана і для Васіля, і для сябе Ганна горача з той жа рашучасцю запытала. Вася, табе не шкода, што ў нас так няскладно? У яго лягла хмурынка між броваў. Ёй нічога не трэба, ёй толькі ведаць хочацца, толькі ведаць, не для якіх-небудзь думак, разлікаў, а так, для душы. Глядзела на яго, чакала, замёрзшы ўся. Не шкода, Вася. Чаго гаварыць? Не шкадуеш? Скажы. Пустое это. Ён праўду кажа, не трэба пытацца. Пустое, але ж ёй так хочацца ведаць. Скажы, Вася, я хачу знаць. Што з таго? Шкадуеш, не шкадуеш? Скажы, я хочу, Вася, скажи, не шкадуеш? Ну от, ён нібы гаварыў, прыйдзеш у галаву такая непатрэбшчына. Кончана ж усё. Кончана? Ну, ты ж знаеш, ты ж... Васіль зазлаваў. Няхай злуе, так лягчэй, так лепш, чым гэты нядобры холад. Ты ж пачала ўсё. А яна згадзілася, нібы з радасцю. Я вінавата, я. Вочы яе хутка заслала слязамі. Ганна закрыла твар далонямі. Людзі ўбачаць. Няхай бачаць, што мне, і паплакаць не можна ніколі. Гаварыць будуць, няхай гавораць. Ты баішся? Я? Мне што? Ганне палягчэла. Пра яе непакоіцца, пра яе думае, значыцца, не зусім абыякава. Яна ціха, як бы не верачы сабе, сказала: Ты
ты не забыў совсем, Вася? Ён не адказаў. Дзіўныя пытанні часам у гэтых жанчын бываюць, абы запытацца. Яна ўсё зразумела і без слоў. Не забыў, Вася, Вася, мне зараз так добра, а мне больше нічога і не трэба было. Толькі знаць это, і ўсё. Ганна са слязамі ў вачах усміхнулася. Ей у мяне радасць. Васіль аб нечым думаў. Пра што ты, Васіль? Ды от, як нам цяпер? А да іх ішоў Хведька. Убачыўшы гэта, Васіля недовольна нахмурыўся. Ганна здагадалася, не падабаецца, што прыйдзецца спыніць размову. Адчула, якое жаданне з'явілася ў ім, якія словы зараз сарвуцца з яго неспакойных губ, сказала сама: Вася, давай побачымся. Як? Ну, я прыйду куды толькі. А калі? Хоць заўтра, як сцямнее. Ён зірнуў, як бы сам пытаўся: к гумну хіба? Дзе яблуня? Добра, калі ішла назад, не чула пад сабой зямлі. На сваёй паласе раптам гарэзна абхапіла Хведьку, сціснула. Хацелася смяяцца, крычаць. Не забыў, не выкляў. Любіць, любіць. Ні ў тую ноч, ні ў дзень потым нічога больш не было асаблівага. Усё было, здавалася б, як і раней. Так жа божкала за дзвярыма свякруха, так жа хроп, разлёгшыся на ложку, Яўхім, так жа рана ўсхапілася, даіла карову, паліла ў печы, марнавалася з будзённымі заўсёднымі клопатамі. Але ці ляжала за ўсю ноч, не шчыніўшы вачэй, ціха, нястрымна усміхалася ў цемру, ці хадзіла, завіхалася днём, ледзь магла ўтрымаць смех, шырокую радасць. Нагам было лёгка, рукі бегалі спрытна, весела, нібы і не заўсёдныя, ненавісныя, а рабіла. Што б не рабіла, успамінала Васіля, кожную рысачку на твары, кожны знак пяшчоты, кожнае слово шчырай і труднай, поўнай вялікага значэння гаворкі. Вясёлая надзея ні на момант не ўціхала ў Ганне, трывожыла і трывожыла нецярплівым, радасным чаканнем. Сягоння ўвечары, нібы штосьці спявала ў ёй. Сягоння, хутчэй бы той вечар. Час ад часу ў спеў гэты ўрывалася неспакойная, каб не перашкодзіла што-небудзь. Але не магло ўтрымаць радасць. Жыло, віравала ў думках, у грудзях адно: сягоння, сягоння ўвечары. Раўнівая глушачыха хутка заўважыла незразумелую перамену, паглядзела на яе з падазронасцю. «Што это носіць цябе, як нячыстая сіла?» — прабурчала яна ўслед Ганне. Пачула старая скнара. Носіць, носіць, толькі не нячыстая сіла, подумала Ганна со злой радостью, с помстой, увайшла ў сваю палавіну, убачыла на лаве на столе сонечныя паскі, засмяялася. Дзень які, як свято, а хіба ж не свято? Свято, маё свято. Пасля обеду, хаваючы нецярплівасць, знарок абыякова сказала, што пойдзе да сваіх памагчы. Старая, што аказалася якраз у іх палавіне, упікнула. «От гаспадынька называется, гаспадынька, толькі і думкі, што пра другіх, пра чужых. Чужыя ёй даражэй». Ганна, не тоячы непрыхільнасці, да яе адрэзала. «Яны мне не чужыя».
Як ты гаворыш з маткаю, умяшаўся Яўхім, здымаючы з кручка аброць, надумаў з'ездзіць у лес. Як гавару, як трэба. Не навучылі, мабуть, цябе. Не навучылі, цябе не папыталіся. Яўхімка, як ты трываеш, як ты пераносіш ета? От да чаго дабрата твая. Яўхім сказаў пагрозна: не навучылі, дак я навучу. Навучы, навучы, Яўхімко. Позна мяне вучыць. І не вам. Яўхім здзіўлены паглядзеў на жонку, штосьці новае, незвычайнае было ў ёй, у яе голасе, у позірку. Ён прывык да тупой, нярадаснай пакорлівасці яе, і то, як Ганна цяпер абыходзілася з ім і маці, смела, незалежна, нават задзірыста, было незразумелым. Не мне, кажаш, вучыць? Яўхім густа пачырванеў, рукі яго задрыжалі, ён раптам крыкнуў: не мне! Яўхім раз'юшана ўскінуў аброць, апярэджваючы яго, Ганна затуліла твар далонямі, уціснула галаву ў плечы, удар упаў на рукі, на сківіцы. Не мне! Яўхім ударыў другі раз. Не думаў, што Ганна кінецца ў ногі, стане прасіць літасці, ведаў ужо яе, але чакаў, што загалосіць. Плакала ж раней бывала, цяпер не заплакала. Калі адняла твару далоні, убачыў, вочы зусім сухія. Глянула на яго з такой нянавісцю, што яму на момант стала няёмка. Яўхім, аднак, прыгразіўся: я цябе навучу. Дзякуй, навучыў уже. Голас у Ганны быў хрыплы, жорсткі. Не забуду. З рассечанай цуглямі Ганнінай далоні цякла кроў, кроплямі падала на падлогу. Старая маўчала, гледзячы то на нявестку, то на сына. Помні! Яўхім важка павярнуўся, моцна бразнуў дзвярыма, затупаў у сенцах на ганку. Пасля таго, як ён выйшаў, Ганна і свякруха не перамовіліся ніводным словам. Неўзабаве ён праехаў паўз вокны, прарыпеў, адчыняючы і зачыняючы варотамі. Старая стаяла каля акна, сачыла за ім, а пакуль ён не схаваўся з канём на вуліцы. Ганна сабралася ісці да сваіх. Глушачыха праводзіла яе позіркам непрыхільным, ненавідным, але нічога не сказала. Вуліца з краю ў край блішчала цягучай, як дзёгаць, граззю, якая ў гэтыя дні не высыхала. Пасярэдзіне вуліцы гразь была перамешана конскімі нагамі, калёсамі. Было яе там столькі, што часта даходзіла да галовак колаў. Людзі звычайна ліплі бліжэй да платоў. Каля плота ішла і Ганна. Гразь была ўжо халодная, і босыя ногі моцна стылі. Яна не чула гэтага. Дзень быў такі ж ясны, рэдкі, незвычайны ў гэтую познюю асеннюю пару, але Ганна не заўважала ўжо святочна яго яснасці. Трапляліся сустрэчныя, віталіся з ёю, яна адказвала нібы спакойна, хавала ў сабе свой смутак. Хто-ніхто азіраўся ўслед ёй, чулі ўсё ж, што бяду нейкую тоіць. Не здзіўляліся амаль, ведалі, як ёй з глушакамі жывецца. Бацька і Хведька былі на прыгуменні, ладзілі капец. Ганна стала памагаць ім перабіраць бульбу. Рупячыся гэтым, сярод сваіх яна паспакайнела, і думкі пайшлі цвярозыя, рашучыя.
не буду я цярпець. Нашто і жыць, калі так? Кіну ўсё, кіну. Між гэтых думак яна ўспамінала сустрэчу з Васілём, успамінала зноў з любасцю ўсё, што ён казаў, слова за словам, думала пра вечар, які набліжаўся. Ганне было радасна і трывожна. Ці будзе ён гэты вечар, ці будзе ўсё так, як хочацца, ці прыйдзе Васіль. А што, калі якая неспадзеўка перашкодзіць ім? А што, калі ён перадумае? Гэта было б такое няшчасце. У яе ж цяпер уся радасць, уся надзея на яго. Прыйдзе, супакойвала сябе, старалася заглушыць трывогу. Ледзь павечэрала, у потемках са сваімі выйшла на двор. З двара агародам на прыгуменне, на дарогу за гумнамі. Яшчэ не дайшоўшы да Васілёвага гумна, стала. Трэба было аддыхацца. Сэрца моцна, няўціхна калацілася. Чаго яно так калоціцца, такое неспакойнае, узрушанае, трывожнае? Ногі стылі, было холадна ад няласкавага ветру, што находзіў моцнымі хвалямі, біў у твар, поўз за каўнер. Вечар здаваўся проста сцюдзёным. Ганна ледзь стрымлівала дрыжыкі. Неба звісала вельмі нізка, толькі недзе далёка за балотам цьмяна тлела тоненькая паска. Гумны, платы, дрэвы чарніла макраватая цемра. Дайшла да Васілёвага прыгумення, паслухала, ціха адчыніла вароты. Тут за вуглом гумна павінна быць яблыня. Вось яна. Ганна стала, агледзелася. Дзе Васіль? Яго не было. Ганна прытулілася да яблыні, пачула, як сіратліва гайдаецца, шуміць голае голле. Яшчэ здалёк пачула шарганне крокаў. Хтосьці ішоў да прыгумення. Ён ці не ён? Калі пройдзе па сцежцы, значыцца, не Васіль. Зверне сюды ён. Насцярожана чакала. Чалавек звярнуў да яе, наблізіўся. Стала видно ў змроку цёмная постаць. «Ты?» – прашаптала яна. «Я запазніўся». Прыехаў позна. Стаялі, маўчалі, але самі поўніліся пачуццямі, чаканнем. Нярадасныя, не бесклапотныя былі гэтыя пачуцці, нялёгкае чаканне. Зусім інакшае было ўсё, як тады, 3 гады назад, калі ён быў не жанаты, а яна не замужам. І не чалавек яе, і не жонка яго, адны былі гэтаму віною. Ні ён, ні яна не думалі пра іх. І Васіль і Ганна жылі ў гэты момант толькі сустрэчай, адчуваннем таго, што як калісьці яны зноў у цемры адны. А ўсё ж радасці і блізкасці ранейшай не было. Штосьці і радніла іх, і прыцягвала аднаго да адной, і стрымлівала, аддзяляла. Перажытая паасобку многія дні, месяцы, мяжою ляжалі між іх. І не чужыя быццам былі Ганна і Васіль, і як бы чужыя. Васіль пачуў, што Ганна дрыжыць. Холадно. Аге, хадзем у гумно. Зацішней там. Не трэба, хутка дадому. Пакуль тое. Усё ж пайшла за Васілём, паслухмяна праціснулася ў прачыненыя вароты. У гумне здалося цёпла, не хадзіў сцюдзёны вецер, але ток быў як лёд. Тут
Салома у застаронку, ціха сказаў Васіль. Салома падатліва села пад імі, атуліла з бакоў. Ганна ўкапала ў салому ногі, адразу стала ўтульней і цяплей. Пахла прэллю са страхі, токам, свежай, нядаўна памалочанай і ржаной саломай. Угары, недзе пад страхой, ціўкнуў з прасонку верабей. Васіль нязграбна, як бы першы раз у жыцці, абняў Ганніны плечы, стаў лашчыць яе, туліць да сябе. Спачатку нясмела, няўпэўнена, але чым далей, то смялей, гарачэй. Гэта быў ужо не той сарамлівы, дзікаваты Васіль, але яна не думала пра гэта. Не тая была і яна. Ды што з таго? Ім было так хораша. Яна не працівілася, сама тулілася да яго. Яна пацалавала яго так, што ён як не задыхнуўся, і тулілася, тулілася, дрыжучы ўся, як у ліхаманцы, ад агню, што поўніў яе, ад нецярплівасці, ад прагі быць бліжэй, бліжэй з ім. Вася, мілы, родны, Вася. Потым ляжалі ціхія, паспакайнелыя, доўга не гаварылі. Раптам з роспаччу Ганна прызналася: «Не вытрываю я, Вася». Васіль адчула зірнуў, нібы не зразумеў. «Я, можа, утаплюся». Ён насцярожыўся. «Ну, ты тое, табе аднаму кажу. Не пытайся болей. Не хачу пра яго». Ганна парывіста, горача зашаптала: «Родны ты мой, быў ты ў мяне адзін, і адзін астаўся, хоць я цябе і не бачу. Ты толькі адзін. І ўсё няпраўда, што гаварылі колісь пра мяне і пра яго. Няпраўда. Не было ў нас да вяселля нічога. Як перад Богам кажу, як на споведзі. Няма мне чаго выдумляць. Усе плёткі тыя няпраўда. Ты ў мяне быў адзін, адзін і астаўся. Я, можа, толькі і жыву цяпер, што ты е. Ты ў мяне і цяпер адзін, адна радасць. Я таму і прыйшла. Ты не думай нядобрагу». «Я і не думаю. Можа, не трэба было набівацца на сустрэчу, але мне так хацелася хоць трохі пабуць удваіх, хоць слова сказаць, хоць пачуць слова». Яна раптам прызналася, шкадуючы: «Злая була я тады на цябе. Не паверыў, другім паверыў, а мне дак не». Гаварылі ж людзі, гаварылі, і ўсё-такі мы памірыліся б, мабуць, каб не мачыха. Вельмі ж ёй дабра карчовага захацелася. Сваячкай карчовай захацелася стаць. Я так зразу неяк прывыкнуць не мог, што ты пайшла. Я і сама думала потом, як я згадзілася, як магла так зрабіць. Як магла? Не свая ахвота, а вінавата выходзіць сама. Яна сказала цвёрда: «Сама вінавата, самой і бедаваць век». Свет не без добрых людзей. Чутка пра Ганніны спатканні з Васілём вельмі хутка дайшла да глушаковай хаты. Першай, мабыць, даведалася Халімоніха, прынесла вестку ад некага з суседак, зразу ж стала сарамаціць, клясці Ганну. Неўзабаве даведаўся стары, слова не сказаў, але зірнуў тхарынымі вачыма так, што ўсярэдзіне ў Ганны заныла ад страху. Яўхіма не было, ён прыехаў з поля пад вечар,
Адразу, як толькі ён уз'ехаў на двор, Халімоніха кінулася да яго, але стары глушак вярнуў яе з двара. Стары і Яўхім разам падаліся з калёсамі к павеці, потым вярнуліся ўдвух на бацькаву палавіну. Калі яны ўвайшлі, стары загадаў Халімонісе, каб дала есці. Глушакі паселі вячэраць. Яўхім, мабыць, таксама сеў за стол, адразу не зайшоў у палавіну, дзе была, чакала бяды Ганна. Яна здагадвалася. Яўхіму ўжо расказалі, ведае аб усім. Сядзіць, моўчкі жуе, кіпіць злосцю. Праз забітыя дзверы чула, усе маўчаць, хоць бы слова прамовілі. Усе душацца злосцю, прагнуць помсты. Ганніна сэрца ныла нядобра. Што ж гэта будзе? Трывога гнала з хаты, уцячы, выбавіцца. Але як ты ўцячэш і куды ты ўцячэш? Мужава жонка. Пустое ўсё. Усё адно рана ці позна не мінавала б. Усё адно. Чаго ж яна баіцца? Хіба ж не ведала, што так будзе? Да слыху дайшло. Цікаюць ходзікі роўна, мерна, завыў на двары сляпы сабака, цягуча, доўга. Вось пачалі ўставаць. Яўхім выйшаў, зараз сюды ўвойдзе. Адчыніліся дзверы, цвёрда затупалі боты, бліжэй, бліжэй. Ганна сціснулася. Ён стаў побач, хвіліну маўчаў, адно соп сярдзіта, важка, але прамовіў як бы спакойна. Зноў знюхалася. Аб чым ета ты? Нібы не зразумела Ганна. Не знаеш. Вочы яго праціналі Ганну. Рот крывіўся злосцю, нянавісцю, лютасцю. Звер мільганула ў галаве Ганны. Заб'е на смерць. Чула сябе кволаю, бездапаможнаю, але стрымлівала страх. Старалася, каб не бачыў, што яна баіцца. Яна і не баіцца. Няхай, што будзе, тое будзе, ўсё адно, рана ці позна. Адзначыла мімаволі, за дзвярамі свякруха не бразгала посудам, ліпла, мусіць, да шчылін. Стары не падаваў голасу, прыслухоўваліся, чакалі. Не знаеш. Скажаш, мабуть? Яўхіма прорвала. Сука! Не ўправілася адхіліцца, Яўхімаў кулак ударыў у сківіцу, нібы гіра, і ойкнуць не паспела, як упала. Затуліла адно твар рукамі, Яўхім люта, колькі сілы ударыў ботам раз, другі, ёй зацяло дыхаць. Заб'е, ну і няхай, усё адно. Яўхім і забіў бы, можа. Б'ючы, ён не толькі не спатольваўся, а шалеў яшчэ больш. Шалеў асабліва таму, што жонка, блудніца, хоць бы голас падала, хоць бы застагнала, не толькі не прасіла літасці, а і болю не паказвала. Апантаны злосцю Яўхім не заўважыў, што дзверы сенцаў расчыніліся, і ў іх паявіўся Сцяпан, якога трымала, цягнула назад глушачыха. Сцяпанко! Не твае, не чапайся. Але Сцяпан вырваўся, кінуўся к Яўхіму, хацеў адпіхнуць ад Ганны. Толькі дзе там? Яўхім таўхануў так, што ён паляцеў патыліцай да печы. Не лезь,
Тут на падмогу Сцяпану падскочыў ужо ўстрывожаны стары глушак, каршаком кінуўся наперад Яўхіму, стукнуў сына ў грудзі. «Стой! Стой, кажу! Тато, сидзіце!» На момант запыніўся, прахрыпеў чырвоны з дзікім позіркам Яўхім, гатовы кінуцца, здаецца, на бацьку, але глушак зноў стукнуў яго, прасіпеў злосна: «Дурань! Абоўдзіла!» Не даючы сыну апамятацца, адпіхнуў яго. Ужо калі Яўхім яшчэ ўвесь, трасучыся ад неперажытай лютасці, адышоў, сеў на лаўку, глушак сярдзіта папракнуў, як малога: «Бі, да знай меру!» Поўны крыўды за сябе і гневу да Яўхіма падступіў Сцяпан. «Это, за это знаешь, что можа буть?» «Не сунь носа! Другі раз у міліцыю заяўлю!» — закрычаў Сцяпан. «Под суд пойдзеш, у тюрму!» «Не лезь!» — ускіпеў Яўхім, аж узняўся на лаве. «А не, так...» Халімон зіркнуў на Сцяпана, на Яўхіма, загадаў малодшаму: «Иди адсюль, не твоё дело». Глушак павёў позіркам. Нявестка ўжо стаяла спіной да ўсіх, трохі сагнуўшыся, трымалася за бок. А раз-пораз ускідвалася ад нейкага нутранога болю, аж захліпалася, але маўчала. Яўхім таксама маўчаў, яшчэ ўзрушаны, нерухомыя, лютыя вочы нічога, здаецца, не бачылі. Стары адчуваў, што ў любы момант ён можа кінуцца на Ганну зноў. Глушак вывеў Яўхіма на сваю палавіну. Штосьці ў баку рэзала Ганну так, што зацінала дыханне, як касой рэзала бок. Боль быў такі, што трываць, здаецца, не было як, але трывала, супакойвала. Ну, от усё, самае страшнае перабыла. Дайшло ўжо, дазнаўся, папомсціўся. Няма чаго таіцца, і баяцца няма чаго. У суседнім пакоі стары глушак, хоць бачыў, што Яўхім слухаць нічога не хоча, не ўцерпеў, упікнуў: «Казаў я табе, казаў, калі табе жонкі захацелася, не туды шлеш, казаў. Не паслухаў, разумнейшы за бацьку быў. Бацько нічога не петрыць, бацько дурань. Дак от, паспытай. Сам хацеў гэтага». Помаўчаў, дадаў павучальна: «А толькі вучы асцярожна, у меру, калі хочаш будь цэлы». Яўхім не сказаў нічога. З гэтага дня ў глушакоў зноў узгарэлася вайна. Не мінала дня, каб Яўхім не лаяў, не біў Ганну злосна, бязлітасна. Як заўсёды яна цярпела гэтае біццё моўчкі, толькі вішнёвыя вочы гарэлі ўпартым, нядобрым агнём. Разам рабілі Ганна і Яўхім у гаспадарцы, разам сядзелі за сталом, ляжалі ў ложку, а былі як бы аддзелены непераходнай мяжой, былі як ворагі, скаваныя адным путам. Цяпер вечарамі Яўхім часта прападаў у Ларывона. Яна тым часам упоцемку клалася спаць, але сон не браў. З цягучай, няўціхнай тугою, як пакуты, чакала, калі затупаюць на ганку яго боты. Не адзін раз паўтаралася адно і тое ж, загадзя ведала, што будзе, калі ён, п'яны, пануры, прыцягнецца. Яўхім вобмацкам сунуўся да ложка, важка садзіўся, соп, сцягваў боты. Боты не слухаліся, ён нецярпліва мацюкаўся, сцягнуўшы, кідаў водмаш, грымотна лез пад коўдру.
Ганна чула едкі, дурнотны пах самагонкі, яго цяпер звычайны пах, чула натужнае злое сапенне, ляжала нерухома, паказвала, нібы спіць, але яго гэта не толькі не стрымлівала, а злавала больш. Сука, кляў ён, гадзіна. У розныя вечары словы былі розныя, але сэнс іх быў звычайна адзін. І знайшла каго, прамяняла на каго, на эту гніду. Яна не гаварыла нічога, не толькі таму, што ён не любіў, каб пярэчыла, не хацела, не магла вінаваціцца, апраўдвацца, не шукала сцежкі да прымірэння. Нават калі ён, звярэючы ад яе маўчання, непадатнасці, пачынаў шалёна гнуць ёй плечы, круціць рукі, трывала боль, не прасіла літасці. Толькі часам, калі цярпення не ставала больш, гразілася, што пойдзе ў раён, скардзіцца ці ўцячэ. «Ткніся толькі туды, у раён», — сіпеў Яўхім. «Толькі папробуй, дак пабачыш. Папробуй уцекці. На вяроўцы правяду, як суку паганую». Не адзін раз, як бы ўжо цвёрда надумаў, гразіўся: «Заб'ю, зарэжу, калі што якое. Няхай арыштуюць, засудзяць, хоць у салаўкі сашлюць. Пляваць, а ўсё адно не жыць табе, калі што якое». Бачыла, што не пляце попусту, што калі прыйдзецца спраўдзіць сваю гразьбу, то таіла страх у сабе, аж ляжаць спакойна не магла побач, то чула лёгкасць, бясстрашнасць. Чаго ёй дрыжаць за такое жыццё? Няхай яно прападзе пропадам. Адно не мянялася ў Ганны, хоць ведала, што не толькі злосць і лютасць жывуць у ім да яе, ні на міг не пашкадавала Яўхіма, не зжалілася над яго дурным каханнем, бы агнём выпаліла ў Ганнінай душы спагаду, шкадаванне да яго. Чуючы, як ныюць плечы, баліць усё цела ад Яўхімавай ласкі, цешылася ўспамінамі пра спатканне з Васілём, радасцю сустрэч і такіх яшчэ блізкіх, чутных, і тых, якія, здавалася, даўно ўжо нібы забыліся. І весела, горка было ад тых згадак. Што б яна аддала цяпер за тое, каб зноў вярнуць бесклапотнае, неразумнае шчасце, якое некалі само ішло да яе, каб не Яўхім, а Васіль так быў побач, няхай маўклівы, хмурны, недовольны якою няўдачай, часам няхай несправядлівы, недаверлівы да яе, але ўсё ж жаданы, любы, родны, адзін любы, адзін родны, адзін на ўсім свеце. У цёмнай, душнай цішыні бяссонных начэй упарта учэпліваць рабілі Ганну думкі мары, як бы зноў спаткацца, хоць на момант, хоць адным словам перамовіцца. У гарачай, растрывожанай галаве, як сон у вачавіткі, узнікалі добрыя, шчаслівыя малюнкі, сустрэліся раптам, калі ішла па загуменню да сваіх, нікога навокал, толькі ён ды яна. Васіль так рады ёй, што, відаць, чакаў, не мог дачакацца, стаіць, маўчыць, толькі цісне руку, так балюча цісне, што трываць, здаецца, няможна, але ёй як бы і не баліць. Няхай цісне, няхай, а вось на вячорках яна прадзе з жанкамі кудзелю, зайшло некалькі мужчын пагаманіць, і ён сярод усіх сядзіць, маўчыць, слова ёй не кажа, і яна маўчыць, не зірне нават на міг, ведае, што жанкі сочаць.
не глядзіць на Васіля, а сама ўсё бачыць, усё разумее, як бы думкі яго чуе, і ён як бы чуе. Узяла прасніцу, пайшла нібы дадому. Ён неўзабаве за ёй, зноў удваіх, як калісьці каля плота, цемра, дождж ім жыць, а ім добра-добра. Думкі мары раз-пораз спыняў, цверазіў одум. Разважная, разумная ведала пустыя яе спадзяванні, хваравітыя сны, пустыя не таму, што за ёй сочаць, што ў няволі яна, а больш таму, што нявольны ён. У такія хвіліны здавалася сабе страшэнна безнадзейна адзінокай, душу паліла роспач і з крыўдамі, што поўнілі Ганну, ўсё часцей упаўзалі, апаноўвалі, трывожылі ліхаманкавыя думкі. Кончыць усё разам, у адзін момант, трохі страху, нядоўга болю, і ні карчоў, ні пакуты ніякай не будзе. Чортава вока на Глінішанскім возеры супакоіць ураз. За хвілінамі безнадзейнасці і адчаю прыходзілі вера і рашучасць. Не ўсё яшчэ прапала. Усё можна яшчэ паправіць. Свет вялікі, ёсць у свеце месца для яе і Васілёвага шчасця. Ці ж не бачыць яна, што не любіць Васіль сваю маню? Пазваць, пайсці з ім хоць на край свету к шчасцю свайму. Як ніколі нямілая была і цяпер Глушакова дамоўка. Як у няволі, у палоне, акружанай з усіх бакоў ворагамі, чула сябе Ганна дзень пры дні. Як і раней рабіла яна, што трэба было, але рабіла нібы заведзенае, поўнае ў душы непрыхільнасці і нянавісці да ўсяго, што было Глушаковым дабром, Глушаковай уцехай. Не раз, не два кляла яна ў думках Глушаковых хлявы, Глушакова гумно, Глушаковых свіней, авечак, Глушаковых сабак, кляла. Звала з маўклівага неба пагібель на ўсё. Цэлымі днямі было, не перамаўлялася яна ні з кім хоць бы словам, не глядзела ні на кога. Не спрабавалі загаворваць з ёй і яны. Толькі адзін Сцяпан, немаведама чаму, хіліўся да яе, ліп адданымі вачмі, але яна як бы і не заўважала ні яго прыхільнасці, ні самога яго. Так і жылі, маўчалі, калі пораліся ў хаце, калі рабілі ў хлявах, у гумне, маўчалі за сталом, усюды і заўсёды былі чужыя, нядобразычлівыя, непрыяцелі, якіх лёс, нібы на здзек, звёў у адной хаце. У той самы дзень, калі чутка пра сустрэчы Васіля і Ганны ўлезла ў Глушакову хату, прыйшла яна і да дзятлікаў. Першая даведалася пра гэта Васілёва маці, якой перадала нядобрую навіну нібыта Ігнаціха, занепакоена, устрывожаная вельмі дзятліха і знаку, не падала таго, якім важкім каменем легла ёй на сэрца небяспечная бяда. Не паказвала яна трывогу і сваім, толькі з таго, як паглядвала час ад часу то на Васіля, то на Маню, як сачыла за імі, можна было б здагадацца, што гняце, паліць яе бяда. Тоячы страх свой, як ніколі лагодна хадзіла яна каля Мані, чым толькі магла, старалася памагчы, дагадзіць, нібы старалася пацешыць, парадаваць за крыўду, што зрабіў Васіль. Харошы які, хілілася пры Мані над калыскаю з Васілёвым сынком. Агу, агу,
разумны ж які, такі малы, а ўжо знае, што да чаго, смяецца, агу, агу. Маня, як заўсёды, паволі, быццам ляніва рабіла сваё, паволі, быццам ляніва насіла папаўнелае цела. Васілёва маці, што ўвагі не зводзіла з яе, гонячы трывогу, знарок супакойвала сябе. Не знае нічога. Супакойвала сябе, але супакаенне не прыходзіла. Чула, што блізка тая пара, калі да яе, да мані ўсё дойдзе, дойдзе, не абміне, і да бацькі, і да яе прыйдзе. У дзятліхі проста з рук усё валілася. За цеснай халупай, у якой яны яшчэ туліліся, цюкалі сякеры, былі чуваць мірныя галасы працы, стаўлялі новую хату. Зруб быў ужо складзены, рабілі кроквы, глядзі ды радуйся, здаецца, от-от можна будзе перабрацца, а тут раптам такое, і каб стаўляў кроквы іншых хто, а то ж Пракоп сам, манін бацька, з сынам Пятром, маніным братам, і лес вазілі, і чысцілі бярвенні разам, разам складалі, і склалі ж, глядзі, не наглядзіся. Відная, прасторная, на дзве палавіны хата, якой век не было б у іх дзятлікаў адных. Нарадавацца не магла з Васіля, дабіўся свайго, дабіўся, чаго хацеў, у людзей лічы выйшаў, сам выйшаў, і сям'ю ўсю выцяг, і от на табе. Забыў даўно, думала Ганну тую, забыў і ўспамінаць не ўспамінае. Аж не, аказваецца, і не забыў, і не астыў. Зноў загарэўся, зноў пацягнула да той, як на бяду. То-то смутны быў апошнім часам, усё таіў нешта, усё тупаў без ранейшай ахвоты, хмурыўся, быў у нейкім одуме. Яна гадала, што за прычына, баялася, захварэў можа. А шот яна, тая хвароба. Даўно не было ў дзятліхі такога неспакою, як у гэты дзень. То каля мані хадзіла, то выбягала на двор паглядзець на Пракопа з Пятром, на Васіля. Пракоп з сынам рабілі як раней спакойна, нічога яшчэ не ведалі. Сачыла за вуліцай, за суседнімі дварамі. Здавалася, хто не ішоў міма, вельмі ж цікаўна, усмешліва зіркаў у вокны, на зруб, на якім рупіліся мужчыны. Як ніколі багатага баршу наварыла, хлеба найбольшую буханку дала, сала добры кавалак дастала, парэзала на сковородку, калі ўнесла з каморкі потную бутэльку гарэлкі, абцёршы фартуком, поставила на стол, Пракоп аж вочы з-пад чорных навісаў броў упяў здзіўлена. «Пагрэйцеся, бо з холаду», — сказала чула, зычліва. Пракоп прамаўчаў, а Пятро давольна пакруціў галавою, засмяяўся. «Расшчадрыліся нешта вы, цётко, ці не ўлазіны-ета рабіць хочаце сягоння?» Аге улазіны, ледзь не вырваўся ў дзятліхі сумны подых. Яна адразу ж адагнала сум, пажартавала. «Баюся, от чтоб гарэлка не ўсохла». Дзятліха клапатлівай гаспадыняй захадзіла каля Пракопа і Пятра. «Пагрэйцеся, бо шчырыя вы нашы, холадно ж нешта стало. І в осені, можна сказаць, небагато, а уже так холодно. Это ж і ўнізе, як дыхне ветер, так бы працінае холадам, а там у гары дакі скалець, мабуть, нядоўга». «Ды не вельмі, няма калі мерзнуць», — весела адказаў Пятро. «Усё-ткі пагрэцца не лішне». «Да, мабуть, што і не лішне».
Толькі ўзялі шклянкі ды кубачкі, як паўз акно праплыла постаць. Ляснік Міця. Ляснік не затрымаўся ў цёмных сенцах, прайшоў упэўнена, як у сваіх, упэўнена, як у сваю хату ускочыў перад ім жоўты, абскубаны леснікоў сабака. Міця ступіў, прыгінаючы галаву, ад парога сказаў: «Памагай Бог!» Не чакаючы запрашэння, паставіў стрэльбу ў сметніку, ахвоча крэкнуў: «Як чуў, у самы раз! Аге, угадаў, Міцечко!» Васіль устаў, даў яму месца бліжэй да кута, падсунуў свой кубак. Спакойна, як дома, палез Міця за стол. Ледзь не сваім чалавекам стаў з таго часу, калі пачаў нарыхтоўваць Васіль лес на хату. Спакойна, важна ступаючы, падаўся пад стол і леснікоў сабака. Другімі разамі Дзятліха, частуючы Міцю, адно дзівілася, як ён п'е. Не п'янее, толькі што твар нібы цёмнай крывёю наліваецца. Дзівілася, шкадавала потай, колькі гарэлкі, дабра на нішто прападае. Сёння ж яна і на яго глядзела інакш, як заўсёды. Язык у лесніка дурнаваты, паганы, так і глядзі, сп'яну плясне, чаго баішся. «Скончыце ўжо скора», — прамовіў Міця, перакуліўшы кубак, закусваючы хлебам, спрэжаным салам. «Ды ўжо і небагато сказаць. Толькі што халады падступаюць, бы на вараных», — адгукнулася жвава Дзятліха. Трывожачыся, каб Міця не пляснуў, чаго яна, як пачала, дык і не спынялася амаль. Гаварыла абы што, абы не маўчаць, абы не даць Міцю развязаць язык. Бывала, яе нямала злаваў жоўты сабака, што ўвесь час то круціўся, тоўкся пад нагамі, то нават станавіўся, чапляўся пярэднімі лапамі за край стала, глядзеў зладзейкавата, чтоб такое ўпарваць. Пракоп зіркаў на гэтага нахабу і сёння панура, раз нават так даў наском па стала, што сабака упаў на бок і грозна загірчаў. Дзятліха аж сачыла за кашлатым госцем з незвычайнай лагоднасцю і гаварыла яму мірна, і костку кінула, і пахваліла нават, разумны які, маўляў, сабака. Пачула сябе трохі лягчэй, калі Пракоп, выцершы бараду, палез за стала, валка няўклюдна патупаў на двор. За Пракопам хутка выбраліся з хаты і Пятро з Васілём. Міцюш і жоўтага сабаку Дзятліха правяла сама да веснічак. Радуючыся, што ўсё пакуль абышлося неяк, вельмі ж ахвоча прасіла яна лесніка, каб не крыўдаваў, што гарэлкі было мала, каб заходзіў іншым часам, не мінаў хаты. Бяда ўсё ж прыйшла неўзабаве, прыйшла адтуль, адкуль найбольш і баялася Дзятліха, проста з вуліцы, проста да Пракопа. Прыдуркаваты бугай Ларывон, дыбаючы сярод вуліцы, нудны і нечага злы, стаў супроць зруба, крыкнуў задзірыста: «Доўга корпаецеся нешта! А табе якое свінячае дзело!» — адрэзаў зверху зруба Васіль. «Мне-то нічога!» — бугай раптам голасна і з радасцю знайшоў пацеху, на ўсю вуліцу аб'явіў: «Ганна недовольна!» Васіль не чакаў гэтага, ледзь не кінуўся ашалела са зруба, каб учапіцца ў бугая, але стрымаўся, насцярожана сачыў, што будзе далей. «Якая Ганна?» — няцямна запытаў Пятро. Бугай зарагатаў: «Якая? Што жыць будзе ў этой хаце? Ну, з якой любіцца? На гумне, з якой па начах мілуецца, калі жонка спіць». «Ах ты, сволач!» Васіль схапіў абрэзак паплеціны,
Бугай ледзь управіўся адскочыць, як яна ляснула ў вулічную храпу. «Баішся!» — Бугай закрычаў яшчэ зларадней, галасней. «Згаварыліся ж, што к Васілю пяройдзе скора!» «Ты што брэшаш, Бугай паганы!» — напала на яго дзятліха, стараючыся адвесці бяду. «Не бачыш, што ў яго жонка, што дзіця ў яго?» «Жонку эту ён выгане, кажуць!» — адгукнуўся ўжо са зруба Пракоп. «Хто кажа?» «Усё сяло!» С клядьбой і пагрозамі дзятліхі Ларывон адразу давольны падыбаў па вуліцы. Лясун, уткнуўшыся чорнай барадой у грудзі, нейкі час яшчэ моўчкі і панура, як аглушаны, цюкаў сякераю, потым выпрастаўся, таксама ж моўчкі пасядзеў нерухома, стаў няўклюдна злазіць, як бы па нячутнай камандзе палез услед за ім і Пятро. Васіль астаўся наверсе, усім сваім выглядам паказваў, што не хоча ведаць нічога, жыве клопатам пра хату. «Не слухайте бо!» — кинулася до Прокопа дятлиха. «Брахня ўсё это! Гад ты, Бугай, от злости ўсё! Злы на Васіля, от и набрахаў! З'есці па Васіля готов, не тое што! От и набрахаў! Не верьте ни слову! Брахня ўсё!» Чуў ці не чуў Прокоп, невядома было. Упяўшы некуды ўпарты позірк з-пад навіслых броў, стаяў як скамянелы, хоць бы адна жылка на твары варухнулася. Не сказаўшы ні слова, да дзятліхі з-пад лба павёў вачыма на дачку. Маня стаяла неяк па-дзіцячы разгубленая. Толстыя мокрая губы крывіліся крыўдаю, белыя вейкі дрыжалі, вось-вось заплача. Чула ўсё, што казаў Бугай, чакала падмогі, падтрымкі. Пракопі ёй не сказаў слова, з тым жа скамянелым панурым тварам адвярнуўся, паволі валка пацёгся на вуліцу. Дзятліха яшчэ пайшла побач, яшчэ не траціла надзеі працяць лесунову нячуласць. Адарвалася ад Пракопа, пабрыла назад у роспачы. Ужо ў двары схамянулася, стала, глянула туды, куды пайшоў Бугай, паслала наўздагон: «Чтоб табе астатнія мазгі высохлі, гад падкалодны!» Убачыла Маню, што ўсё стаяла сярод двара, ціха, жаласна хліпала, захадзілася каля яе. «Не слухай нікога, не думай попусту, ад злосці ўсё, мала чаго не наплятуць ад злосці. Не слухай нікога, рыбачко. Хадзем бо, кеп малое не выпало з калыскі, крый Божа». Маня адно хліпала, як шчаня, хліпаючы бязвольная, зусім нібы ў сне, і падалася з дзятлікай у хату. Ні Володька, ні дзед Дзяніс яшчэ не ведалі пра бяду. Абодва былі ў полі, глядзелі пчаліныя калоды перад зімою. Калоды, праўда, былі ўжо ўцеплены, але дзеду Дзянісу, ведаў Володька, карцела яшчэ паглядзець, праверыць усё. Баяўся дзед, каб не забыў чаго, ходзячы першы раз. Памяць старая, тым часам і падмануць магла. А падмануць было ёй не цяжка. Калод меў дзед як-ніяк 7 штук, і стаялі яны па ўсёй зямлі, на ўзлессях, на полі, усе на дрэвах высока. Пакуль даедзеш ад калоды да калоды, пакуль узлезеш. Володька ездзіў з дзедам не так сабе, не з пустой ахвоты. Памагаў ставіць драбіну да дрэваў, яна была важкая і доўгая. Трымаў драбіну, калі дзед асцярожна лез з папярэчыны на папярэчыну, памагаў дзеду несці яе на воз. Ехаць было добра, а стаяць, трымаць драбіну
Брала нуда і стылі руки, але Володя не скардзіўся. Ці ўпершыню было цярпець яму нудоту і нядобрае. Не адно ж ужо лета з дня на дзень пасвіў свіней, коня нават пасвіў, і мок і стыў у полі, сцярог, як прывязаны быў пры іх. Спярша цярпець нуду гэту была пакута страшная, а потым прыцярпеўся, звык, нічога не зробіш, памагаць трэба, зарабляць на хлеб. Не малыш ужо, не век жа есці хлеб дармовы, сядзець на чужой шыі. Словам, цяпер гэта быў не той бесклапотны малы, які адно ведаў: хачу гуляць, хачу есці. Ведаў Володя цяпер, што акрамя гэтага спакуслівага «хачу» ёсць у чалавека непрыемнае, але неадменнае, абавязковае «трэба». Не заўсёды «трэба» перамагала «хачу», але ён ужо добра чуў, што «трэба» важнейшае, што не лічыцца з ім не можна. Так на выганах і на пашах зазнаў малы чалавек вялікую супярэчнасць чалавечага жыцця. Зазнаў ён і складанасць свету, складанасць становішча чалавека ў ім. Запісаны ў алешніцкую школу, за 3 месяцы ён пасядзеў на лаўцы ў першым класе толькі якіх 10 дзён, і іншыя дні то памагаў па гаспадарцы, то ў слату, ў дождж, сядзеў у хаце, не было ў чым ісці, то гуляў дзе-небудзь з прыяцелямі, аддаўшыся свайму спакусліваму «хачу». За 3 гады ён вельмі падрос і стаў больш падобны на матку. Як і ў маткі, валасы ў яго былі бялявыя, аднаго колеру, шэра-сіняватага, былі і вочы не такія, як у Васіля, не хмурныя, падсцярожлівыя, а даверлівыя, лагодныя, з дачаснай задуменнасцю. Гэтая задуменнасць неяк асабліва прыкметна была ў малым. Была як знак таго, што чалавек глядзеў на свет сур'ёзна, стала, разважна. «Дзед», — сказаў ён, калываючыся разам з калёсамі на ямках і купінах, «а ў жалудка, у настаўніка, вуллі, як хаткі, і проста на зямлі стаяць у садку. У калодах ім лепей, зацішней, не так трывожно». Володя, што кіраваў канём, аб'ехаў яму, памаўчаў, падумаў аб нечым сваім, запытаў ціха: «Яны вельмі трывожныя? Болей за людзей?» «Болей!» Вочы дзеда бліснулі жвава, весела. «Ше якія трывожныя! У іх нутро тым часам хоць маленькае, а чуткае, страх. Далікатнае нутро. Усё чуюць. Любіш ты ці не, рады ты ці смутны, усё зразу». Володя не сказаў нічога, адно задуменна пазіраў з-пад раскіслага, падобнага на сабачае вуха казырка. Дзед памаўчаў трохі, прамовіў давольны: «Еты год пчолам зіма не страшная будзе. У калодах цёпло, што ў добрай хаце. Хай ім хоць які холад, баяцца нечаго. І яды тым часам хваціць, да самага лета мёду аставіў той раз». Ехалі ўжо к апошняму 7-му вуллю, калі на дарозе трапіўся Андрэй Руды, які таксама кіраваў некуды на калёсах. Хацелі размінуцца, але Руды спыніў коня, саскочыў, гукнуў дзеда, падышоў, спытаў, ці даўно ў полі. «Вы ж, следовательно, и не знаете, что у вас учинилось», — сказал, нібы радуючыся таму, што выпала паведаміць. Дзед кінуў позірк з-пад белых броў. «Што тым часам учинилося?» «Учинилося, Дионис Игнатович, у вас, так сказать, особенное происшествие.
Руды зацягнуўся самакруткай, пусціў носам далікатны дымок. Происшествие, так сказать, на ўвесь сельскі маштаб, усё сяло гудзе. Раскол у сям'і Дятлаў. Ён перахапіў нецярплівы дзедаў рух і сказаў: «Маня ідзе да сваіх, а Васіль ёсць сведзенне бярэ Ганну Чарнушкаву». «Як это бярэ?» «Так сказать, сгаварыліся тайну». Дзед адразу ўзяў ад Володзі лейцы і, не гаворачы больш нічога, павярнуў каня ў курані. Володя бачыў, што навіна, пачутая ад Рудога, вельмі ўстрывожыла дзеда. Пра пчол нават адразу забыў. Володька ж спачатку ўзяў вестку са сталай спакойнай разважнасцю. Ідзе Маня, ну і няхай ідзе. Ён нібы ўбачыў, як яна ідзе па вуліцы, тоўстая, павольная, падумаў ясна, Васіль усё роўна не любіць яе, калі з Ганнай жыць хочацца. А так і Васілю добра будзе, і Ганне, і Мане, бо што ёй за цікавасць з Васілём, як яму другая болей падабаецца. Яна і так колькі наплакалася ад таго, што ён вечна хмурны, недовольны. І цяпер хоць пажыве ціха каля сваіх. І ёй добра будзе, і Васілю з Ганнай. Ён тут жа з трывогай падумаў, а з кім жа цяпер астанецца хлопчык, з Васілём ці з Маняю? І пачуў, што жыццё зноў нагадала пра сваю складанасць. Ён рашыў усё ж, што і гэты вузел развязаць можна так, каб усім добра было. Няхай жыве яно трохі ў адных, трохі ў другіх. Яму так яшчэ лепей будзе. За гэтымі клопатамі Володю раптам узяла радасць. Яны цяпер з Хведькам сваякі, Ганна ж Хведькава сястра. Гэта радасць і жыла ў ім найбольш, калі ён ехаў з дзедам к сялу. Яму вельмі не цярпелася хутчэй пабачыцца, падзяліцца вялікай навіной з прыяцелем. Хведька ж, можа, яшчэ нічога і не знае. Калі ехаў па вуліцы, так і лавіў позіркам, ці не відно знаёмай постаці, так і гнала саскочыць, кінуцца шукаць. Так шкода было, што Хведька, можа, у алешніках на уроках яшчэ. Падумаў, зойдзе на хвілінку, пачуе сам на свае вушы ўсё, тады пабяжыць шукаць, а як Хведька на уроках пабяжыць к грэблі насустрач. Але калі ўехаў на двор, пабачыў сумную матку, калі ўвайшоў у хату, убачыў заплаканы няшчасны Манін твар, пачуў, што радасць ураз выцекла, як вада з далоні між пальцаў. Жаль вялікі ўзяў за Маню. Не рада ж яна, вунь як бядуе. І матка, як бы нябожчык у хаце. Хацеў нават зразу сысці з хаты, але маці заўважыла, пазвала, дала есці. Ад таго, што Маня сядзела на палацях каля калыскі ды хліпала, яда была няўсмак. Пасёрбаў баршчу так, для прыліку, каб матка не гаварыла нічога. Хутчэй вылез з-за стала, выйшаў на двор. Адышоўшы ж ад двара, стаў на вуліцы поўны вялікай цяжкай супярэчнасці. Было так шкада і Мані, і маткі, што ісці да Хведькі ўжо не хацелася. Ён і не пайшоў да Чарнушкаў, падаўся на выган, з выгану на ўзболатак, але ад хмызняку павярнуў назад, пацёгся прыгуменнай дарогай. Ішоў сам не ведаў куды, не ведаў, што рабіць. Чалавек быў зусім збіты з тропу. Пастаяў на сваім прыгуменні, залез у гумно, ушыўся ў салому, сядзеў ціха, моўчкі, з нейкім супакаеннем, слухаў, як пахне жытняю саломаю, халодным токам, старым дрэвам.
Пад застрэшшам круціліся, ціркалі вераб'і, і гэтае знаёмае цірканне таксама як бы супакойвала, але сядзець неўзабаве надакучыла. Калі зноў цягнуўся на святло, на прыгуменне, з усіх прыяцеляў успомніў аднаго Хведьку. Іменна Хведькі не хапала цяпер яму. Адзін Хведька патрэбен быў. Усё ж ішоў на чарнушкаў двор без ранейшай вольнасці, з невядомай трывогай і асцярожнасцю, як бы чагосьці баяўся. Зусім забаяўся, калі раптам убачыў нікаго іншага, а Хведькаву матку, калі тая так зіркнула, што ледзь не кінуўся наўцёкі. Хведькі не было, і ён самотны падаўся на выган, потым у хмызняк. Чалавек усё не знаходзіў сабе месца, жыў адно толькі тым, што выглядваў, ці не відно дзяцей на дарозе, ці не вяртаюцца са школы. Хутка і гэтае выглядванне надакучыла. Падаўся насустрач, дайшоў да цагельні. Толькі калі ўбачыў на грэблі купку малых, стаў цярпліва і хмурна пачакаў. Хмурны ж падышоў і да Хведькі, моўчкі пацёгся побач сярод хлопцаў і дзяўчат у світках, у каптанах з торбачкамі. Адзін унураны, сур'ёзны, у дураслівай гаманкой чародцы. Ужо ля сяла адвёў Хведьку ў бок, сказаў са сталай стрыманасцю: «Знаеш, мы з табой, мабуть, будем сваякамі». Хведька шмаргануў чырвоным з чарнільнай плямай носам. «Чаму это?» «Васіль праганяе Маню. Ганну вашу хоча ўзяць за жонку». Хведька толькі зірнуў заклапочана. «А як жа Яўхім яе?» «Яўхіма яна, мабуть, кіне». «От добра», — сказаў Хведька. Володя як бы прасіў парады, помачы, прызнаўся невесела. «Добра то добра, ды яна не хоча, Маня, плача». «Ну і няхай плача», — проста рашыў Хведька. Володю не вельмі ўсцешыла гэта рашэнне, але яму ўсё ж стала спакайней. Раптам найшла вялікая любасць да Хведькі. Абодва любілі адзін аднаго ў гэты момант, як ніколі, пяшчотна, моцна, шчаслівыя, блізкія, як ніколі ішлі ў сяло, родныя ўжо, можна сказаць, людзі. Калі Хведька пайшоў у хату кінуць торбу з букваром і сшыткам пад'есці, Володька астаўся чакаць на выгане. Баяўся, што матка затрымае прыяцеля, не пусціць, але Хведька хутка прыбег. Удваіх, поўныя радасці неспадзяванаму свайму сваяцтву, шасталі па хмызняку, па прыгуменнях, пакуль не разлучыла халодная цемра. Дома ж, калі Володька залез пад коўдру, ледзь улавіў маніны ўздыханні ды хліпы, нядаўняя радасць ураз растала. Узяла зноў вялікая маркота, лёг на душу жаль, як-ніяк шкода вельмі яе, Мані. Спачуваючы ёй шчыра, прагнучы неяк памагчы, Володя падумаў разважна: а чаму б не зрабіць так, чтоб і яна, Маня, не ішла з іх хаты нікуды, і Ганна, чтоб жыла тут з Васілём, калі ўжо ім абедзвюм з Васілём быць хочацца. Услед за гэтым падумаў: чаму, канешне, у кожнага па адной жонцы? Уздыхнуў сам сабе: карміць, мабуть, дваіх не накорміш. Амаль тады ж, калі сышоў з двара Володя, дзед Дзяніс з вінаватым і лагодным выглядам, з лутавым карцом мёду паклыпаў к Пракопу. Вярнуўся ён поцімкам, стомлены і ціхі. Васілёва маці, што чакала яго ля варот, хоць пачула, што невясёлы ён, не ўтрывала. Што яны? Што?
Яна тым часам нічого, мірно. Ён Пракоп як камень, слова не выціснуць. Злы вельмі. Убачыў у потемках Васілёву постаць, цвёрда пайшоў да яго, заявіў строга: «Жаніўся тым часам, дак аднаго дзяржыся. Хваціць бегаць». Васіль павярнуўся, моўчкі падаўся ад яго. Тое, што здарылася ў гэты дзень, Васіля нібы не вельмі ўразіла. Бяда, нявідная другім, вярэдзіла ж яго ўжо не адну ноч, не адзін дзень. Нялёгка было чуць, таіць яе ў душы, ведаць, што ў любы час яна можа выплыць, што спакой і дабрабыт яго такія нетрывалыя. Цяпер, калі адкрылася ўсё, была разам з супярэчлівасцю розных нядобрых пачуццяў нават нейкая палёгка, няма ўжо чаго таіцца, чакаць з запаскай, трывожыцца. У даўняй супярэчнасці пачуццяў найбольш пякло адчуванне як бы наўмыснай няскладнасці жыцця, якое вечна блытала нібы цвёрдыя надзейныя разлікі, нібы знарок абдзельвала шчасцем. Убіраўся ў сілу, лес, дзёрся ўгару упарта, безупынна. Дня не было такога, каб ранкам, днём, вечарам не рабіў чаго для гаспадаркі, не поўніўся няўціхным клопатам аб сваім дабры. Лес дзёрся, рады, здаецца, павінен быць бы. Цешыцца, здаецца, трэба было б адно. Збывалася ўсё, што хацеў, пра што марыў, гаспадаром станавіўся, не абы якім, спраўным, зямлі пабольшала ў гумне і ў клеці, конь, карова, не сорам і перад людзьмі, хата расце, цесься ды радуйся, а радасці, а шчасця поўнага не было. Дзіўна абыходзілася з Васілём жыццё. Ці так ужо на раду яму напісана: адно ладзіцца, адно цешыць, дык другое, бы назло гэтай радасці, бы знарок нішчыць яго ўцеху. Другім, канешне, можна і не паказваць гэтага, а сам жа ад сябе не ўтоіш, не ашукаеш самога сябе. Ці ж такую трэба жонку? Не тое, што не да душы, злосць век бярэ на яе маруду, цяльпуху. Няўдача, а не жонка. Дабро добром, а толькі ж і дабро не ўсё шчасце. За няўдаліца і дабро неяк не цешыць часам. Ты гары, ты рвіся дзень ада дня, з цямна да цямна, ай-ой, хоць бы што. Другая дык і дома упораецца, і скаціну пакорміць, і чалавеку прыбяжыць, паможа ў гумне ці ў полі, а гэта, каб не матка яго, дык і ў хаце прапала б адна. Жыве, не жыве, а нібы спіць, ходзячы, робячы. Так і хочацца ўхапіць, зрабіць за яе, глядзець на яе нудна. Колькі разоў, асабліва ў пачатку, пакуль не прывык, не сцярпеўся трохі, успамінаў з жалем Ганну. Ноччу дык доўгі час проста бачыў яе з сабою, проста прымірыцца не мог, што жыццё так перакруціла мары спадзяванні. Ён не песціў думак пра Ганну, гнаў іх, як мог, убіваў у сябе. Непатрэбшчына, пустое, уздыхаць, шкадаваць аб тым, што ўпала, прапала, а не ўздыхаць, не шкадаваць не мог. Ні адну ноч, ні адзін месяц прыкрай чуў побач Маню, адварочваўся, адсоўваўся, а калі яна тулілася, лашчылася, злаваў. А потым усё ж як бы перастаў бедаваць аб няўдачы, як бы прывык да Мані.
За часам, за навалачу турбот радзей і радзей успамінаў ужо Ганну. Можа, і зусім перастаў бы згадваць, калі б не тая сустрэча на бульбяным полі, ні спатканне ў потемку ля гумна, калі б не Ганніна шчырасць, ні бяда яе, свая бяда, калі б усё не ажыло раптам, не запякло зноў, ажыло, запякло ды з якой сілай. Яшчэ адно даўно ўжо хмарыла шчасце, бясконцыя сходы, абы сабралі пра калектывы, калгасы, думаў, што не паддасца угаворам, абяцанкам, будзе трымацца свайго дабра, хоць бы што не дасць крыхоткі адной, а спакою, пэўнасці надзейнай не было. Лес пяўся колькі змогі, зладжваў будыніну свайго шчасця. Бервяно за бервяном, плашку за плашкай, паплецінку за паплецінкай складваў, стараўся, а будыніна крывілася, хілілася, гатова была ў любы момант разлезціся, разламацца. Не было грунту, асновы добрай у будыніны, кволай, няпэўнай будыніны яго шчасця. Цяпер нетрываласць гэта чулася як ніколі. Ці хадзіў, паіў каня, ці карміў карову, моўчкі, унурана думаў аб няскладнасці, крыўднай несправядлівасці жыцця, думаў без вялікага бедавання, з нейкай стомленасцю, нават нібы абыякавасцю. Маня, збітая тым, што адкрылася, нічога не рабіла па гаспадарцы. Васіль рабіў і за яе. Як праз туман да Васіля даходзіла, яна не кляла, не папракала, адно хліпала і хліпала, аднастайна, нудна. У яго не было ні шкадавання аб ёй, ні шкадавання за тое, што гора гэта ад яго. Абыякавы быў да яе, абыякавы быў і да яе скрухі. Ні жалю аб ёй, ні шкадавання за свой учынак не было і тады, калі ўночы ляжалі побач, звыклыя ў галаву ішлі клопаты аб скаціне, аб няскончанай хаце, плынь думак гэтых увесь час перарывалі то ўспаміны развагі пра Ганну, то згадкі пра апошні дзень. Бугай паганы укалоў як. Пракоп маруда аж дайсці не мог доўга, што рабіць, сядзеў усё, моўчкі цюкаў. Як яно цяпер павернецца, не прыйдуць, мабыць, ужо аднаму канчаць трэба будзе. Ганна ў этой хаце жыць будзе, казаў Бугай. Згаварыліся, што к Васілю пяройдзе. Набрахаў на ўсю вуліцу, ды і падыбаў, бы праўду сказаўшы, са злосцю на Бугая не першы раз за гэтыя ночы. Любая, неадступная ўвайшла, узяла Васіля думка мара, калі б тое можна было, калі б праўда Ганна гаспадыняй стала, усё было б тады ў яго, усё, чаго не хапае. Шчасце было поўнае, не падман. Быў вачавіткі, не першы раз ужо убачыў, як Ганна пораецца каля печы, як ходзіць па двары, і ўсярэдзіне аж забалела. Думкі перабіў плач малога, якое прачнулася ў калысцы ля ложка. Ён пачакаў, калі Маня, што была, як заўсёды, бліжэй да дзіцяці, возьме паўроску ад калыскі за гушкай, але яна нібы і не чула. Дзіця ж не ўціхала, галасіла ўсё мацней. «Возьмі пагушкай!» — не ўтрываў Васіль. Яна хоць бы варухнулася, Васіль зазлаваў: «Не чуеш?» Яна была як нежывая, як колода. З палацяў злезла маці, узяла малога на рукі, пачала тупаць па хаце, прыгаворваць: «А, спі, маленькі, спі, разумненькі».
курачкі ўсе спяць, цяляткі, парасяткі. Яна насіла, гушкала, пакуль малое не ўціхла, не заснула добра, паклала ў калыску, пагушкала яе, потым яшчэ доўга стаяла ў цемры, як бы не цяміла, што рабіць. Схамянулася, пасунулася к палацям сваім тады, калі штосьці загаварыў праз сон Володька. «Пойду я», — раптам ціха, цвёрда сказала Маня. У голасе яе пачулася злосць. «Жыві з этай сваёй». Яна не ўтрывала, захліпала: «Мало ёй аднаго свайго». Васіль не сказаў нічога, не абнадзеяў, не супакоіў. У галаву зноў лезла, што ж цяпер будзе з гаспадаркай, з канём, з зямлёй, якую даў цесць. Між гэтай клопатнай няпэўнасці ныла згадка пра Ганну, шкадаванне, што не пабачыліся сёння. Гэта дамашняя неспадзеўка не дала выйсці к назначанаму месцу, а яна ж, Ганна, пэўна, чакала і не дачакалася, а пабачыцца трэба было б, нават цяпер дык асабліва трэба было б. Ён не ведаў, што Ганна ў той вечар таксама шкадавала, што не можа выйсці. Яны пабачыліся праз 3 дні. Пабачыліся, хоць угавору не было, проста падказала чуццё. Першая прыйшла Ганна. Ідучы за гуменнай дарогай, азірнулася, стала ў потемку ля Васілёва гумна, прытулілася да сцяны, слухала, узіралася, поўнілася такім неспакоем, што дрыжала ўся. Няўжо не прыйдзе, не пабачыцца? Ганна аж стаяць не магла на месцы ад думкі, што так можа і стацца. Як заўважыла цёмную постаць ад двара, як пазнала, што ён, дрыготка ўзяла яшчэ мацней. «Я уже баялася», — сказала ціха, шчыра. «Не здагадаецца», — думала. Ён памаўчаў момант, не ўзяў яе рукі, не абняў. «Я і учора прыходзіў, думаў, можа будзе, не можна было мне. Сягоння як вырвалася да сваіх, жывасілам, можна сказаць. І за мной глядзяць, не вераць». У іх была тая шчырасць, як і ў тыя разы, але той блізкасці, роднасці дзіўна не было ўжо. Са шчырасцю, няпрошанае, неадступнае, чулася яшчэ нешта, што як бы трэцяе стаяла між іх, не давала ім быць блізкімі, роднымі. Асабліва гэта трэцяе стрымлівала Васіля. Ганна чула востра, крыўдна. «Знаю уже. Мачыха сказала, як у цябе было», — гаварыла яна, стараючыся не заўважаць яго стрыманасці. «Як Пракоп пайшоў?» «Пайшоў». Васіль за тым, што яна сказала, чуў яшчэ пытанне: «А як жа Маня будзе?» Але не адказаў нічога, не хацеў ні гаварыць, ні думаць пра гэта. Сам не ведаў. Тое, што стаяла між іх, аддаляла, было няяснае, непадатнае, важкае. Яны стаялі, можа, хвіліну моўчкі, блізкія і далёкія разам. Ганна раптам паспрабавала пераступіць мяжу, знарок весела, задзірыста усміхнулася. «От і няма чаго баяцца, знаюць усе». Васіль не засмяяўся. «Знаюць». Не так яно страшно, як здавалася. Васіль прамаўчаў. Яго маўчанне не толькі не стрымала яе, а як бы дало большай рашучасці. «Пацярплю яшчэ трохі», — сказала яна аж дзіва лёгка. «А там...» Васілю здалося, Ганна вось-вось засмяецца. Ён хмурна пацікавіўся: «Што там?» «Кіну ўсё,
хай яно згарыць. Як прадаўно абдуманае сказала ужо без смеху: пойду. Куды ето? Хоть куды, куды вочы глядзяць. Сказала. Надумалася і пайду, толькі таго і свету, што курані, як прападаць тут век, дак мо знайду што. Яна гаварыла ўсё гарачэй, сур'ёзна. У Мазыр пайду, а мо і далей, абы далей адсюль, чтоб карчоў і духу не было, і не відно, і не чутно. Ганна раптам дадала шчыра: от кеп ты быў. Яна не толькі хацела гэтага, яна быццам пазвала, так гэта было сказана. Васіль чуў, сказала пра яго не так сабе, не выпадкова, думала пра гэта. Яму стала хораша, радасна. Момант было адчуванне шчаслівай, вялікай блізкасці. У свеце было толькі яго і яе шчасце. Не бойся, нічога не бойся, як бы чуючы яго настрой, казала яна. Гэта толькі зразу. Асмеліцца страшно, а там добра будзе, пабачыш. Ці мы паны якія, з чужога жыць прывучаны змалку. Рукі рабіць умеем, не прападём нідзе, пабачыш. Што я кажу, не прападём, жыць будзем, як ніхто не жыве тут. На зайздрасць усім жыць будзем, удваіх, дружно, шчасліва, як ніхто. Я ж тебе так люблю, так любить буду век, родный, милый мой Василёчак. Ніколі нічыя душа не хвалявала Васіля так, як яе ў той вечар. Ніколі нікога не любіла Ганна так, як яго у тым халодным, беспрытульным потемку каля гумна. У бядзе, у роспачы Васіль быў Ганне не проста любым, быў надзеяй, ратункам, быў тым жыццём, да якога яна рвалася. І яна Васілю была тым шчасцем, якога яму так не хапала заўсёды. Яе гарачы шэпт, яе рашучасць глушылі заўсёдную Васілёву разважнасць. Момант была дзіўная лёгкасць, чуў вясёлую волю ў сабе, нібы ўжо ішоў разам. Усё ж больш са звычкі стрымаў сябе. Не так ето просто. Просто не просто, а не трэба баяцца. Ето адважыцца толькі страшно, а як адважышся, лягчэй, страшна толькі пачаць, а там лягчэй будзе, пабачыш. Не век жа жыць, не любячы. Што б любіў, тады б другое было, а як не любячы, дык чаго баяцца? Чаго шкадаваць тых кароў, той хаты, які ў іх толк? Як терпіш толькі адзін аднаго. Любоў будзе, ўсё нажывецца, і не на гора, на радасць. Усё на радасць будзе. Яна раптам абарвала свой шэпт, парывіста ступіла да яго, абхапіла рукамі за шыю, прыціснулася так, што ён пачуў усю яе ад гарачага лба да дужых ног. Хвіліну стаяла так, як бы перадаць хацела ўвесь агонь сваёй душы, усю адвагу, адарвалася так жа рэзка, сказала ціха: не, канешне, зразу рашаць. Подумай, як надумаешься, дай знак. Апошнія словы прамовіла спакойна, неяк дзелавіта, павярнулася цвёрда, хутка пайшла ў цемру загуменнай дарогі. Васіль пастаяў трохі, падаўся паволі к двару, ці стаяў потым ля павеці, ці ляжаў на палацях згадкі, думкі аб спатканні з Ганнаю, аб тым, што яна гаварыла,
Важка варочаліся ў галаве, вярэдзілі душу з нязнанай горыччу. Былі хвіліны, калі здавалася, што ён гатоў кінуць усё, прападзі яно пропадам, кінуць і ісці з ёю, з Ганнаю, па тое шчасце, што недзе ж і праўда можа ёсць, можа быць іхнім. Праўду казала, не жыццё, калі не любіш, не век жа цярпець не любячы. Але за гэтым находзіла іншае, халаднаватае, разважнае, і душу гнёў камень. Куды ён пойдзе? Як ён кіне ўсё, чым жыў усе дні, цэлыя годы, што набываў такой упартасцю па крупінцы, па зярнятку, такім трудом, свету белага не бачачы. Можна было б не ісці нікуды, не кідаць нічога, проста Ганну ўзяць да сябе. Але ж тады што з тае гаспадаркі будзе? Зямля лепшая прападзе, коня аддаць трэба, за хату век не расплоцішся. Ды і пра малое падумаць, як яму, бязбацькавічу, няшчаснаму быць, жывога бацьку маючы. А што без бацькі будзе, ясна, не аддай жа Маня яму хлопчыка, не аддасць, а там возьме хто яе сабе з хлопцам, звядзе гад які за нішто чалавечка бацькаву кроў. І сынок, радасць яго і надзея, і гаспадарка, якая так ужо зладавалася была. Конь, зямелька, хата, дзе ты? Калі ты ўсё зноў набудзеш? Але за гэтым чуў зноў абдымак Ганнін, бачыў, як яна гаспадыняй у хаце мары, зноў парываўся да яе, прагнуў яе. Вялікія, непрымірымыя імкненні рвалі Васілёву душу. Раздзел 4. Чыстку рабілі ў зале нардома. Народу было поўна. Людзі сядзелі на лаўках, стаялі з бакоў ля сцяны, ціснуліся ззаду, каля дзвярэй. Дзве лямпы, што віселі над сталом прэзідыума і пад брусам пасярэдзіне столі, кідалі два кругі святла. У адным з іх быў стол пад чырвонай тканінай, за якім сядзеў прэзідыум, а ў другім дзесятка-паўтара радоў тых, што слухалі. Уся іншая частка залы была ў паўзмроку. Толькі прыгледзеўшыся, можна было ад сцэны бачыць чубы, лысіны, бароды, хусткі. Хоць старшыня, узіраючыся ў залу, не раз стукаў далонню па стале, загадваў сядзець ціха, не перабіваць, гаманілі часта і перабівалі, хоць прасіў не курыць, курылі. За столом было трое, камісія па чыстцы. Пасярэдзіне сядзеў старшыня камісіі белы, работнік парткалегіі ЦК партыі Беларусі і камуніст з лютага 1917 года. Прысадзісты, шчуплаваты, немалады ўжо, зачасанымі назад пасівелымі валасамі, спакойны ў манеры гаварыць і ў рухах. Абапал старшыні былі члены камісіі, чорны, з кудламі, вельмі жвавы, вельмі худы Галеншык, прафсаюзны дзеяч з Мінска, былы майстар па вырабу хромавай скуры. І шыракаплечы, важкаваты з выгляду Беразоўскі, чыгуначнік. Абодва члены камісіі першы час пад позіркамі столькіх вачэй чулі сябе неабыякава. Беразоўскаму было як бы няёмка, ён амаль не глядзеў у залу і нібы не ведаў, куды пакласці рукі. Галеншык жа ад увагі такога мноства людзей быў поўны ахвоты дзейнічаць, трымаўся вельмі ўпэўнена, смела, здавалася, не ведаў, куды дзець энергію і смеласць свае. Позірк яго паволі, цвёрда хадзіў па радах, па абліччах, раз-пораз спыняўся з увагай. Галеншык углядаўся, вывучаў з нейкім сваім вывадам, ішоў далей. Раз-пораз ён адрываў позірк ад залы, чорныя, бліскучыя, лупаватыя вочы яго разбіралі таго, хто быў збоку стала.
У такім павароце на худой птушынай шыі галенчыка быў відаць вялікі кадык, ды і ва ўсім яго вобліку было штосьці птушынае, пагрознае. З усіх траіх галенчык прыцягваў найбольшую ўвагу. Здавалася, што не белы, а галенчык галоўны тут, старшыня. Першым выклікалі сакратара райкома Башлыкова. Святло падала трохі збоку і спераду, яно паблісквала ў гладкіх, без сівінкі валасах, выдзяляла моцны чысты лоб, моцны нос, плечы. Яно адзначала кожную ямку, кожную маршчынку, а рабіла Башлыкова трохі старэйшым. Але ў такім святле было відаць, які ён малады, дужы, прыгожы. Гэтае ўражанне дужасці яшчэ падмацоўвала ўпэўненая пастава, строгі, ладны, зеленаватага колеру кітель, стрыманы і ў той жа час энергічны голас. Было відаць, што ён адчувае сябе цвёрда, што яго нішто не трывожыць. Роўна, голасна і разам сціпла казаў ён пра сваё жыццё. Нарадзіўся ў 1904 годзе у Гомелі у рабочай сям'і. Бацька рабочы на чыгунцы, і сам ён рабочы з малых год. Спачатку на чыгунцы, потым на электрастанцыі. З юнацкі год у камсамоле, потым у партыі. У час работы на электрастанцыі быў вылучан на кіруючую камсамольскую работу, быў пасланы вучыцца ў Мінск на 6-месячныя курсы кіруючых камсамольскіх работнікаў. Пасля курсаў быў вылучан на партыйную работу ва ўпраўленні чыгункі. Сціпла, проста сказаў Башлыкоў, што з управлення чыгункі ён пасланы партыяй на кіруючую работу ў Юравіцкі раён з сакратаром райкома. Ніякіх спагнанняў і ваганняў у правядзенні партыйнай лініі не было, дадаў ён голасна і цвёрда, як бы падводзячы вынік свайму яснаму жыццяпісу. Ні ў якіх антыпартыйных групіроўках і блоках ніколі не ўдзельнічаў, вёў і буду весці з імі самую бязлітасную барацьбу, як і са ўсімі тымі, хто будзе спрабаваць адхіліць нас управа ці ўлева ад генеральнай лініі партыі. Ён ужо скончыў, але ўспомніў, даказаў. За граніцай сваякоў няма, асуджаных савецкім судом таксама няма, ні з блізкіх сваякоў, ні з далёкіх. Ніводнай плямкі, ідэальная біяграфія, падумаў ці адчуў, мусіць, не адзін Апейка. Але Апейка, які ведаў і помніў тое, чаго не ведалі ці не прыгадвалі іншыя, можа быць, як мала хто падумаў, што ўсё гэта, нібы такое пераканаўчае, яшчэ не ўсё, далёка не ўсё, каб паказаць, чаго варт чалавек як партыец. Апейку чулася ў гладзенькім гэтым жыццяпісе, як бы нават нейкая няпраўда за ўсім гэтым гладзенькім, роўненькім. Тут паступілі на таварыша Башлыкова такія скаргі. Старшыня камісіі з вельмі спакойным дзелавітым выглядам, нягледзячы ні на Башлыкова, ні ў залу, у вялікай цікаўнай цішыні разгарнуў папку, прабег вачыма па паперцы адной, другой, стаў чытаць. Гэта былі паперкі з тых, што называліся кампраметуючымі матэрыяламі, якія камісія збірала, калі рыхтавалася да сходу. Башлыкоў першы момант, было відно, трохі занепакоіўся, але, паслухаўшы адну, другую, паспакайнеў і стаў перад сталом і гаварыў зноў упэўнена, з годнасцю чалавека, які ўсё, што ад яго залежала, рабіў і будзе рабіць, які, калі чаго і не зрабіў, то толькі таму, што гэта не ад яго аднаго залежала. Яму гэта было добра гаварыць, таму што амаль усе скаргі былі ў аснове сваёй
не так на Башлыкова самога, як на райком, на розныя непарадкі ў мястэчку, у сёлах, на жыццёвыя нястачы. Былі дзве запіскі са скаргамі, што не хапае солі і карасіны. Ён сказаў, што ўсё, што выдзяляюць раёну, не залежваецца ні на складах, ні ў крамах. У адной запісцы абураліся тым, што забіваюць свіней і кароў, прадаюць мяса з-пад палы, дзяруць з людзей шкуру. Ён таксама абурыўся, сказаў, што партыйная арганізацыя вяла і будзе весці бязлітасную барацьбу з гэтымі злачынцамі і спекулянтамі. Папрасіў, каб пра кожны такі выпадак паведамлялі ў міліцыю ці яму асабіста. Хтосьці паскардзіўся, што ў Бярозаўцы, калі адводзілі зямлю пад калгас, няправільна абрэзалі зямлю. Ён паабяцаў, што пасля сходу паедзе ў Бярозаўку і выясніць усё сам. Скардзіліся, што прыцясняюць веруючых. Ён стаў з гневам гаварыць пра рэлігію, пра яе шкоду, самакрытычна прызнаўся, што таварыствы бязбожнікаў, настаўнікі і камуністы ў сёлах няўмела змагаюцца з рэлігійным дурманам. У адной запісцы было як папрок неспадзяванае для такога сходу, чаму сакратар таварыш Башлыкоў, сустрэўшыся на вуліцы, ні з кім, акрамя сваіх сяброў, не здароваецца, не кажучы ўжо пра тое, чтоб зняць шапку ці папытаць, як здароўе. Калі Белы прачытаў гэта пытанне, у зале хтосьці, мабыць, ад неспадзеўкі засмяяўся знарок весела і Башлыкоў. «Здароваюся!» «Правильно написано!» — крыкнуў хтосьці з залы. «Падмечано!» Белы з цікавасцю слухаў, як па зале ішоў даволі дружны, нядобры гоман. З людзьмі, которых я знаю ці которым веру, я не толькі здароваюся, а і падаю руку, паспрабаваў адужаць гоман Башлыкоў. Ён зноў гаварыў цвёрда. «Мало ж ты каму верыш!» — упёк яго хтосьці з залы голасна, злосна. Зноў пачуўся гоман, неспакойны, непрыхільны. Твар Башлыкова стаў чырванець. Востры позірк пабег па радах, узіраючыся, шукаючы. «Я з усімі здаровацца не магу, калі б і хацеў», — сказаў ён, не бянтэжачыся. «У раёне 1000 людзей, а я адзін». «Правільна!» — падтрымалі яго некалькі галасоў. «Паважаць людзей трэба!» — зноў выбіўся той моцны, злосны. «Нос задзіраеш рану!» «Зазнаўся! Молад яшчэ!» — пайшло зноў па радах. «Я не зазнаюся», — сказаў ён, гатовы ўпарта абараняцца. «Ніколі не зазнаваўся», — прамовіў ён яшчэ мацней. Раптам адужваючы шум, разважна, цішэй дадаў: «Але, канешне, у мяне таксама могуць быць недахопы». «Вось гэта правільна», — згадзіўся цяпер Белы. Старшыня пастукаў алоўкам па графіне, запытаўся ў залы, якія таварышу Башлыкову пытанні прашу задаваць. Стала ціха, ля сцяны злева устаў барадаты дзядзька, пакашляў, сказаў быццам з затоеным сэнсам: «Няхай скажа, ці работаў у сельскім хазяйстве». Башлыкоў яшчэ шчырваню ў твары, павёў уважлівым позіркам к сцяне. Раней не даводзілася. «Ясно», — прамовіў дзядзька, зноў як бы прытоена, і сеў. Вясёлы жаночы голас запытаўся, чаму таварыш сакратар не жанаты ходзіць. Местачковых дзяўчат гэта вельмі цікавіць. Але Башлыкоў, хоць і ў зале павесялела, не паддаўся на весялосць. Яшчэ насцярожаны адказаў, што з жаніцьбаю думае пакуль пачакаць. «Шкода!» — уздыхнуў хтосьці гулліва.
Башлыкову давялося перажыць яшчэ некалькі важкіх хвілін, калі белы запытаў у залу, хто хоча выступіць, і к сталу камісіі лёгкай прухкай хадой падышоў Гайліс. Гайліс ледзь дайшоў, дзіцячым сваім галаском кінуў у залу: «Тут неразумно смеялись, записка башлыкоў не здымае шапка, не здоровается. Ничего нет смешного. Правильно, товарищ Башлыков не снимает шапка. Конечно, это маленький недостаток. Товарищ Башлыков, может быть, даже не знал, что тут есть таки звычай здороваться с незнакомый человек. Але это, что товарищ Башлыков не здоровается, не есть дробязь, ерунда. Бо тое, что товарищ Башлыков не здоровается, не есть случайность. Бо этот факт говорит про то, як товарищ Башлыков звычайно поступает. Он звычайно и товарищам, с которыми разом работает, товарищам по партии руку не подае. Он никогда не пытается, як вы живьете. Он более любит кричать у трубку: «Вы там черт знает, что делаете. Вы спите, вы оппортунисты. Мы будем с вами говорить на бюро». Вот як говорит часто товарищ Башлыков. Гайліс помаўчаў, паглядзеў на Башлыкова, як бы хацеў пераканацца, ці слухае той. Башлыкоў пачырванелы, стояны слухаў, і Гайліс павярнуўся зноў да залы. Товарыш Башлыкоў можа лічыць, што сакратар павінен быць строгі. Это правильно, павінен быць строгі. Он не есть, як гаворыцца, кум. Але этого мало. Сакратар райкома павінен быць не толькі строгі, але і уважлівы і справядлівы. Чуткі павінен быць культурны. Этого часто нет. Ён зноў павярнуўся да Башлыкова, дакончыў: «Вучыцца, таварыш Башлыкоў, трэба». Ён гаварыў так шчыра, пераканана, што ўся зала моўчкі лавіла кожнае слово. Уражвала, мусіць, і тая адкрытасць, смеласць, з якой ён рэзаў праўду самому Башлыкову, не думаючы зусім пра тое, што можа быць потым. Апейку гэтая адкрытасць і смеласць не дзівілі, ён адно думаў зухвала, як добра тое, што ён, Гайліс, рэжа ў вочы Башлыкову именно тут у гэты момант. Бачыў, як чырванеў, як стрымліваў сябе не вельмі ахвотны да такіх урокаў сакратар. «Слухай, слухай», мімаволі думаў Апейка, «вучыся». Гайліс такой жа лёгкай хадою сышоў, як чалавек, які зрабіў тое, што павінен быў, падаўся на сваё месца на другім радзе недалёка ад Апейкі. Апейка не азіраўся, але адчуваў, што на Гайліса глядзяць з павагай. У зале яшчэ ціха, ні аднаго галаска, у цішыні гэтай і пачулася: «Дазвольце мне слова». К сталу ішоў Зубрыч. Ускочыў на адну ступеньку, на другую, зірнуў у залу, але гаварыць не стаў спяшацца, пачакаў увагі. «Я беспартыйны», — сказаў ён спачатку да камісіі. «Але я таксама хачу сказаць. Паколькі думка беспартыйнай масы, як мне вядома, таксама неабыякавая для камісіі. Голас мой, як чалавека непартыйнага, можа быць і не так многа значыць. Але я магу таксама ўнесці сваю долю для высвятлення ісціны. І такім чынам, па гэтай хоць бы прычыне я адчуваю абавязак сказаць сваё слова.
Ён павярнуўся к зале, памаўчаў момант і загаварыў больш павольна, моцна. Я павінен сказаць шчыра некалькі слоў. Перш за ўсё, не буду таіцца. Таварыш Башлыкоў са мной таксама не цырымоніўся. Мне, наколькі я помню, ён таксама не толькі не падаваў рукі, але і, здаралася, гаварыў словы не менш вострыя, чым таварышу Гайлесу. Здаралася, было такое, таіцца няма чаго, я буду гаварыць шчыра. Ён кінуў позіркам на Башлыкова, які насцярожана сачыў, да чаго ўсё гэта. Апейка таксама глядзеў з цікавасцю з залы з першага рада. Праўда, з цікавасцю асаблівай. Непрыемны і не зусім зразумелы быў яму гэты чалавек, з якім даводзілася ўжо не адзін год рабіць блізка. І падхалім, і не падхалім, нешта горшае, брыдкае, нейкае слізкае. Для чаго ён вылез сюды, з якім намерам? Што яму трэба тут? Я не друг таварышу Башлыкову. Ні ён да мяне, ні я да яго не мелі асаблівай сімпатыі. Будзем гаварыць шчыра. Але я люблю праўду. І вось гэтая праўда і прымушае мяне гаварыць, не маўчаць. Я з таварышам Башлыковым сустракаўся не раз, бачыў яго збоку, слухаў і магу сказаць, што ведаю таварыша Башлыкова някепска, ведаю як кіраўніка, ведаю як чалавека, як партыйца. Я ведаю таварыша Башлыкова. Зубрычаў голас яшчэ падужэў, не набыў як бы святочнасці. І таму я скажу шчыра, не магу згадзіцца з таварышам Гайлесам. Зубрыч адолеў шум у зале. Не магу. Таварыш Башлыкоў надзвычай энергічны, дзелавы кіраўнік, вельмі чулы да людзей. Ён зноў адужаў шум. Так, вельмі чулы. Я згоден, што ён строгі, патрабавальны, але ён разам з тым і чулы. Тут няма ніякай супярэчнасці. Яго строгая патрабавальнасць і ёсць нешто іншае, як сапраўдная чуласць, дзелавая. У наш час, калі класавая барацьба так абвастрылася, калі сам закон класавай барацьбы патрабуе быць заўсёды напагатове, заўсёды быць пільным, нельга быць чулым і не быць патрабавальным. Не разумеючы гэтага, нельга правільна зразумець таварыша Башлыкова. Тут Зубрыч прымоўк і далей загаварыў ужо цішэй, мякчэй, але з той жа шчырасцю ў голасе. Я павінен адказаць і яшчэ аднаму прамоўцу. От тут пыталіся, ці працаваў таварыш Башлыкоў у сельскай гаспадарцы. Маўляў, ці ведае сельскую гаспадарку? Магу сказаць, ведае. Як спецыяліст, які часта сустракаецца з ім іменна ў гэтай галіне, гавару, ведае. І што яшчэ больш важнае, ведае душу селяніна, ведае, чым ён селянін наш, і, як кажуць, дыхае. Я магу сказаць з поўнай адказнасцю, што партыя не памылілася, прыслаўшы такога работніка ўмацаваць кіруючае партыйнае ядро. Добры кіраўнік, сапраўдны бальшавік. Такая моя беспартыйная думка. Хтосьці крыкнуў: «Правільна!» Некалькі чалавек запляскалі, і Зубрыч сышоў як чалавек, які таксама сумленна зрабіў сваё. Зноў у зале гаманілі, і таму, хто выйшаў за ім, давялося чакаць, пакуль старшыня камісіі супакоіць залу. Звонкі, не па гадах важны, сталы, таропячыся ў залу упартым позіркам, Косцік Кудравец са ўсім сваім камсамольскім пылам рынуўся раскідаць усё, што сказаў Гайлес, што пакрыквалі з залы.
Ён заявіў усім у зале, што прынцыпова згодны з усім тым, што гаварыў таварыш Зубрыч, што ён наогул не разумее, як можна сумнявацца ў тым, што таварыш Башлыкоў больш як хто іншы годны быць у бальшавіцкай партыі. У зале зноў прыціхлі, калі старшыня камісіі запытаў у тых, хто сядзеў побач, якія ёсць пытанні. Беразоўскі сказаў, што няма і ўсё ясна. Ясна яму ведаў Апейка было не толькі з таго, што ён пачуў тут, але і з таго, што яму вядома было яшчэ да сходу. Камісія рабіла ў мястэчку ўжо больш за 2 тыдні. Неахвочы да лішняй гаворкі, ён, відаць, лічыў, што няма чаго пытацца попусту, дзе ўсё зразумела. Калі да ўсяго уперадзе яшчэ столькі нялёгкай працы. Галенчык жа, строга перабіраючы нешта ў памяці, у роздуме памаўчаў. Зала сачыла за ім, чакала. Пайшоў шумочак. «Чаму ў вас такі малы працэнт рабочай праслойкі?» нацэліўся Галенчык на Башлыкова. Башлыков адказаў, што ў раёне вельмі мала рабочых, толькі на млыне ды ў арцелях. Але Галенчыка гэта не супакоіла. Ён не тое, што не таіў, ён усім паказваў, што недовольны адказам. Ніжняя губа яго была вельмі зразумела адтулена. Ён пакруціў галавою. Як такое можна гаварыць? Мала рабочых. Адно за адным стаў кідаць пытанні. Колькі арцеляў у раёне ўсяго? Колькі ў раёне ўсяго рабочых? Колькі ўсяго ў партыі? Што далей, то больш. Чаму ў партыі аказаліся элементы заможнай праслойкі? Элементы з цёмным прошлым, элементы, якія злучыліся з класава чуждымі элементамі. У той час, калі рабочая праслойка не расла. Башлыкоў гаварыў спачатку цярпліва, потым Апейка прыкмеціў, стаў злаваць, абурацца пытанням, што былі як несправядлівыя абвінавачванні. «У мяне ёсць пытанне», — перапыніў нарэшце Галенчыка Белы. «Я хацеў бы, таварыш Башлыкоў, — загаварыў ён спакойна, па-сяброўску, — каб вы расказалі канкрэтна, фактамі, як вы працуеце з сялянамі, як вы пераконваеце іх, што калгасы — адзіная дарога да лепшага жыцця. Што вы, як сакратар райкома, робіце, каб арганізаваць сялян у калгасы?» Башлыкоў, расказваючы, зноў пачуў сябе спакойна і ўпэўнена. Белы слухаў яго уважліва, ківаў раз-пораз у знак згоды, ухваляў, трапна памагаў новымі пытаннямі. Усё ж Башлыкову давялося яшчэ перацярпець некалькі хвілін. Галенчык, якому прагнулася зноў заявіць пра сябе, узяў слова. Стоячы за сталом, абводзячы вачыма залу, ён пачаў з таго, што паправіў усіх, якія выступалі, і таварыш Гайліс, і таварыш Зубрыч, сказаў ён, гаварылі аднабакова. Таварыш Гайліс не адзначыў таго станоўчага, што ёсць у таварыша Башлыкова, а таварыш Зубрыч адмоўнага тых вялікіх памылак, якія дапусціў таварыш Башлыкоў. Непахісна выкрываючы гэтыя небяспечныя памылкі, Галенчык зноў падышоў да тых пытанняў, якія не даў яму дакончыць старшыня камісіі. Даводзячы, як шкодна для партыі тое, што ён выкрываў сваімі пытаннямі, ён ужо выпраўляў не толькі лінію Башлыкова, а разам і лінію тых партыйцаў, якія бяруць такую лінію пад абарону. Галенчык знарок не называў прозвішча старшыні, ён, відаць, і так ведаў, што ўсе зразумеюць, каго ён папярэджвае. Белы слухаў яго цярпліва, не перабіў ні разу, і Галенчык зноў вярнуўся да Башлыкова. «Таварыш Башлыкоў,
павінен улічыць, павінен помніць, павінен не забываць усяго, што яму было тут сказано. Такім жа тонам Галеншыкі скончыў: таварыша Башлыкова можна аставіць у партыі, але ўказаць на тыя недахопы, якія тут былі ўскрыты. Выйшла так, што Белы, які гаварыў апошні, проста нібы падтрымаў прапанову Галеншыка. Пасля некалькіх спакойных дзелавых слоў старшыні Башлыкоў і сышоў па ступеньках уніз у залу. Белы выклікаў к сталу камісіі Апейку. Калі Апейка ўзышоў, Белы спакойна, будзённа зірнуў, папрасіў расказаць біяграфію. Апейка павярнуўся і ўбачыў звыклае залу, людзей, што чакалі яго слоў, і ад гэтага звыклага адчуў сябе раптам вельмі спакойна. Спакойна, роўна расказваў пра жыццё сваё, адказаў на пытанні. Яго трохі здзівіў тон, штосьці нядобрае, незразумелае ў тым тоне, з якім Галеншык сказаў: «Я прапаную прачытаць кампраметируючыя матэрыялы, якія паступілі на таварыша Апеньку». Тады Апейка падумаў бы, што Галеншык незнарок перайначыў яго прозвішча. Апейку больш кінуўся на ўвагу нядобры, нібы зларадны бляск у чорных пранізлівых вачах. Па гэтым бляску Апейка зразумеў, што яму грозіцца небяспека. Здагадаўся, што небяспека ад запісак. Ён з насцярожанасцю глядзеў, як Белы выбіраў з папкі, перачытваў паперкі, падрыхтаваўся мімаволі да паганага, але першыя ніякай небяспекі не зычылі. Хтосьці нават пісаў, што камплементирующих матэрыялаў пра таварыша Апейку можна напісаць багата, бо ён такі партіец, што ў яго няхай бы ўсе вучыліся. Другі пісаў, што яго няма чаго чысціць, таму што ён свой, і ўсе яго і так ведаюць. Былі запіскі, у якіх наракалі на парадкі ў раёне. Дзве з іх былі напісаныя, мабыць, тымі ж людзьмі, якія пісалі на Башлыкова. У адной скардзіліся, што не хапае солі і карасіны, у другой, што прыцясняюць веруючых. Потым ужо адна, вось яно, пэцнула брудным намёкам: чаму таварыш Апейка скрывае, што сапраўднае яго прозвішча не Апейка, а Апенька. Ці не таму, што вядомы міраед кулак Апенька яго родны брат. Тады яшчэ адна такая ж дурная і злая. Няхай скажа, сколькі з'еў кулацкага сала. Але самая паганая была апошняя. У партійную камісію прошу заявить на сходе, ці можа займаць важный советский пост такі чалавек, як Апейка, які зросся з кулакамі і сам фактически з'яўляецца іх пасобнікам і заступнікам. У зале, калі Белы чытаў апошнія запіскі, захадзіў гоман такі, што Белы пасля кожнай прыпыняў чытанне і паглядваў у гаманлівы прыцемак. Хтосьці крыкнуў хрыпла і моцна: «Брахня!» Яго падтрымалі між мужчынскіх стрыманых некалькі абураных жаночых. Апейку гэтыя галасы супакойвалі і падтрымлівалі. Але і з іх падтрымкаю стаяць спакойна было няпроста. Удар быў важкі, небяспечны. І ўсё ж Апейка стараўся не паказваць хвалявання, не толькі таму, што на яго глядзела столькі вачэй. Недзе там, сярод добрых, прыязных, помніў ён увесь час, цікавалі вочы, якія прагнулі яму бяды, болю. «Чаму я Апейка, а не Апенька?» — гаварыў ён як мог спакойна, з годнасцю. Пра гэта лепш запытацца ў таго п'янага папа,
які запісваў мяне ў метрычную кнігу. Нехта засмяяўся, іншыя падтрымалі прыхільным гаманком. Апейка адчуў, што тон узяў правільны, загаварыў зноў з той жа спакойнай насмешлівасцю. А як я скрываў, хто мой брат і хто мой бацька, дык гэта, мабыць, невядома толькі таму, хто пісаў запіску, хоць апейка нібы задумаўся, ён, мусіць, знае гэта лепш за іншых. Зноў засмяяліся, хтосьці крыкнуў нявесела, нават пагрозна: «Знае!» Апейка перачакаў і сказаў коротка, цвёрда: «Сала братавага я не браў. Не браў і, значыцца, не еў. Ні аднаго фунта. І браць не думаю». Гэтае слово яго таксама ўхвалілі гоманам. Ён памаўчаў, падумаў, што да трэцяга пытання, то апейка глянуў на белага. Яно, можна сказаць, не да мяне. Гэта пытанне да камісіі. Белы кіўнуў, што згодны з адказам, запытаў у залу, якія да таварыша апейкі пытанні, пастаяў, павёў позіркам па зале. «Чаго тут пытацца? Знаюць усе. Свой чалавек». Белы цярпліва пачакаў, пастукаў алоўкам па графіне, гоман прыціх. «Хто хоча выступіць аб таварышу апейку?» «Выступленне тут простае. Добры чалавек. Справядлівы». Белы, жмурачы вочы, прыгледзеўся, хто там гаворыць. Устаў дзядзька, здаровы, шырокі, у расхрыстанай падзёўцы. «Ето я казаў». Апейка пазнаў, Сопат, рабочы з млына. Белы папрасіў яго выйсці к сталу, але Сопат толькі варухнуў плячом. «І тут добра, сярод народу, лаўчэй. Дак от кажу, добры чалавек, добры, абыходлівы, словам, партейны. От і ўсё». Дзядзька зірнуў на белага, на апейку, важна, з годнасцю чалавека, які выканаў неадменны абавязак, сеў. Белы зноў пытаўся, хто яшчэ скажа. Зноў быў гоман, чулася: «Чаго тут казаць попусту? Ясна ўсё. Свой чалавек». Тады паднялася, момант пастаяла, потым ціха пайшла к сталу Міхаленка Вольга, смуглявая, чорная, як цыганка, швейніца з артелі. Апейка быў добра знаёмы з ёй, яна была сакратаром камсамольскай ячэйкі артелі, не раз прыходзіла да яго, зусім нядаўна абуралася ў яго кабінеце, што загадчык артелі і кладаўшчык рознымі хітрыкамі нажываюцца на чужой працы, крадуць, п'янствуюць. Была яшчэ таксама нядаўна зусім з просьбай, дабівалася грошай на ленінскі куток. Ціхая, яна запомнілася апейку і нейкай незвычайнай, пры гэтай ціхасці, цвёрдасцю, упартасцю. Нясмелая, нібы цыганаватая дзяўчына гэтая судзіла ўсё строгай, нязменнай меркай патрабавальнага сумлення. Яна і тут загаварыла ціха, як бы нясмела, але з той верай у сваю праўду, якая прымусіла ўсіх прыціхнуць. Тут чыталі запіскі, у якіх таварыша апейку ўсё роўна як вінавацяць у тым, што ў яго паганы брат. Яшчэ і робяць такі намёк, што, маючы такога брата, не можна займаць месца ў райвыканкоме. Я не знаю, хто гэта пісаў. Але потом, што напісаў, відно, чалавек ён паганы, злы. Чалавек, который глядзіць, за што ўхапіцца, чтоб утаптаць нашага старшыню ў гразь, утаптаць ні за што, ні пра што. Яна
як бы не чула добрага гоману ў зале, жыла адно сваім хваляваннем выказаць усё да канца. Канешне, яблыкі з адной яблыні і недалёка падаюць, то праўда. Але людзі кожны жыве сваім розумам, у кожнага свая дарога. Брат брату кажуць па няшчасцю прыяцель. То ўсё адно, як сказана, да сягонняшняга сходу. Такі брат, як у нашага старшыні, то праўда няшчасце. Да яшчэ калі пра гэтага брата напамінаюць табе, калі яго як усё роўна прывязваюць на шыю, чтоб утапіць. Яна перачакала гоман, заявіла непахісна: трэба не шукаць, каго б яшчэ прывязаць, а трэба паглядзець, хто сам той, каго сабраліся чысціць. Якая ў самога яго душа, ці душа то бальшавіка, ці кулака, спекулянта. У нашага старшыні душа бальшавіка, сам ён увесь бальшавік сапраўдны, правераны народам, які яго знае уже не один год. Значыць, вы лічыце, што таварыша Апейку няма чаго і абмяркоўваць? Бліснуўшы вачыма да залы, падчапіў яе Галеншык. Можа быць, вызваліць яго ад чысткі? Можна было б і вызваліць, сказала яна цвёрда. Гледзячы проста ў вочы Галеншыку, дадала яшчэ цвярдзей: чышчаны ён, не адзін уже год чышчаны. Яна ціха і ўпэўнена сышла ўніз, не зважаючы ні на тое, як пакруціў галавою насмешлівы Галеншык, ні на тое, як глыбакадумна штосьці запісваў ён у блакнот. Ужо тады, калі ён зноў павёў позіркам па зале, папрасіў слова малады звонкі голас. Яшчэ па голасе Апейка пазнаў: Кудравец, сакратар райкома камсамола. Папраўляючы на хаду пояс, абцягваючы складкі на гімнасцёрцы, рашучай хадою Кудравец пайшоў насустрач яму к сталу. Потым, як ён ішоў, як стараўся не сустракацца позіркам, Апейка адчуў, што Кудравец выйшаў не абараняць яго. Кудравец стаў край сцэны, ускінуў галаву, нагадваючы раптам плыўца, што зараз кінецца ў ваду. Набраўшы паветра, ён і кінуўся ў спрэчку. Перш за ўсё напаў на камсамолку Міхаленка за яе ідэйна непрадуманую заяву, нібы чыстка партыі не абавязковая для ўсіх партыйцаў. У партыі ўсе роўныя, сказаў ён, і чыстку абавязаны прайсці ўсе знізу да самага верху. Таму заява гэта Міхаленкі памылковая, і райком камсамола ў прынцыпе асуджае яе. Апошнія словы Кудравец сказаў ужо Галеншыку, і Галеншык слухаў яго з сур'ёзнай мінай, стрымана кіўнуў, што прыме заяву гэту да ведама. Цяпер пра таварыша Апейку. Голас яго апаў, ён перавёў дыханне, гатовы, здаецца, уздыхнуць. Хоць Кудравец быў наперадзе і Апейку бачылася толькі патыліца ды трохі шчака, ён заўважыў, што той няёмка шукае некага. Вось знайшоў Башлыкова, цяперашняга свайго настаўніка. Апейка востра сачыў, неспакойна і як бы раўніва. Кудравец быў яго вучнем, няхто іншы. Ён, Апейка, заўважыў, прапанаваў вылучыць Кудраўца ў райком, ён падказаў паслаць яго на вучобу. Сам вучыў яго, дзяліўся ўсім, што было ў душы, вучыў, пакуль не паявіўся іншы настаўнік, цяперашні. Каго ж ты вылучыў і вывучыў, прайшло раптам цяпер у галаве. Кудравец зноў набраў паветра і як бы нырнуў. Таварыш Апейка, ніхто не стане адмаўляць, зрабіў нямала. Ніхто не собирается скрывать. Таварыш Апейка — человек працавіты і
старанны. Тут я магу далучыцца да таварыш Михаленко. Таварыш Апейка стараецца працаваць як на сваёй пасадзе старшыні райвыканкома, так і ў бюро райкома. Ён выконвае даручэнні, якія яму даюць як члену бюро. Усё гэта асцярожлівае, нясмелае, Апейку чулася нібы прадмова да іншага, галоўнага, якое Апейка чакаў з раптоўнай пільнай цікаўнасцю. Ён не памыліўся. Адразу за гэтым тон кудраўцовага голасу пацвярдзеў: «Мы не собираемся скрывать тое добрае, што было. Але мы не павінны заплюшваць вочы на тыя недахопы, якія ёсць, а яны ёсць у таварыша Апейкі, і немалыя. І тут трэба сказаць гэта не тоячыся, бо чыстка гэта не бяседа за сталом са ўсякімі пачастункамі, дзе сябры хваляць адзін аднаго ды абдымаюцца. На чыстцы трэба чысціць, счышчаць усялякія наросты. І тут мы павінны не тоячыся сказаць, што ў таварыша Апейкі ёсць вялікія недахопы. Перш за ўсё трэба сказаць адкрыта, у таварыша Апейкі не заўсёды хапае бальшавіцкай прынцыповасці. Таварыш Апейка, трэба прама сказаць, нярэдка траціць класавы крытэрый у рабоце. У чым гэта выражаецца, ухапіўся Галеншык, узняў галаву. Кудравец азірнуўся, Галеншык патрабаваў суровага, смелага адказу. Ён, таварыш Апейка, вельмі добры. Кудравец хацеў схаваць ніякавасць, адвярнуўся к зале, загаварыў знарок голасна: «Мы жывём у вялікі, але суровы час. Нас акружаюць і справа і злева ворагі, і нам трэба быць пільнымі і бязлітаснымі. Нам нельга папускацца, быць добрымі. Нам трэба быць бязлітаснымі, каб вораг здалёк нас баяўся, адчуваў нашу непахіснасць». «Чаму ж ён, таварыш Апенька, добры такі?» — зноў перабіў кудраўца Галеншык. Перабіў строга, непрыхільна, з нейкім пагрозным, улавіў Апейка намёкам. Тон быў такі, што Галеншык ведаў прычыну дабраты. Добры ён вымавіў моцна, насмешліва. Галеншык пытаўся, каб падказаць прычыну другім. «Ён добры, по-мойму, проста ад прыроды», — сказаў кудравец. «Ад прыроды, гледзячы, што разумець пад гэтаю прыродаю». Галеншык насмешліва, бліскуча, халоднымі вачыма павёў па зале. «Прырода розная бывае. Радзіўся такі». Галеншык вельмі зразумела, наіўнае дзіця, пакруціў галавою. Кудравец зноў загаварыў спачатку няёмка. Апейку былі відны чырвоная шчака і чырвонае вуха, потым смялей, галасней, як бы стараючыся вярнуць сабе годнасць. Ужо рэзка напаў на Апейку за тое, што заступіўся за былога афіцэра Гарошку. Дабіваўся вярнуць яго ў школу, патрабаваў, каб Апейка неадкладна парваў усялякія сувязі з братам, паказаў і тую цвёрдасць і прынцыповасць. Голасна закончыўшы гаварыць, ён знарок бадзёра хацеў сысці, але Галеншык яшчэ затрымаў яго. «Што вы прапануеце наконт таварыша Апенькі?» «Я прапаную», — голасна і бадзёра сказаў кудравец, мімаволі павёў позіркам на Башлыкова. Як бы шукаў парады. «Я прапаную», — яшчэ павысіў голас кудравец, хаваючы кволасць, «указаць таварышу Апейку, што ён павінен канчаткова парваць са сваімі сваякамі усялякія сувязі, а на пасту займаць цвёрдую класавую бальшавіцкую лінію. А як вы лічыце,
можно оставить товарища Апеньку ў радах членаў КПББ. Уніяк! Не так здзівіўся, як адзначыў сабе Апейка. Ужо даўно чуў ён, што небяспека тоіцца там, дзе Галеншык, чакаў адтуль пагрозы. Праз гэта ён менш, як трэба было б, дзівіўся таму, як паводзіў сябе Кудравец. Ён проста нібы адкрываў сабе новае ў характары кудраўца. Дзіўна заўважыў на кудраўцовай патыліцы пот. Нялёгка хлопцу. Я так думаю, не паказаў кволасці Кудравец. Трэба, каб таварыш Апейка даў слова, што ён у далейшым будзе цвёрда весці бальшавіцкую лінію ва ўсім, папярэдзіць яго. Яшчэ Кудравец не дайшоў да лаўкі, як з радоў ускочыў, імкліва рушыў да сцэны Гайліс. Хударлявы, жылаваты, у расшпіленым шынялі, ускочыў на сцэну, крута павярнуўся к зале. «Не можна так, таварыш Кудравец!» — зазвенеў высока, востра галасок. «Не можна! Ви молады большевик, ви кіраўнік райкома комсомола. Ви должны показывать пример усёй моладзі. Трэба мець свой характар, свой цвёрды прынцып». «Я гаварыў прынцыпова!» — устаў, крыкнуў з залы Кудравец. «Ви говорили без прынцып», — обрезал его Гайлис. «Ви говорили прынцып. Чего изволите? Вот какой говорили вы прынцып». «Товарищ Гайлис», — упэўнена, уладна спыніў латыша Галеншык. «Вам ніхто не даў права абражаць людзей і заціскаць ім рот. Калі яны гавораць тое, што вам не падабаецца, я не заціскаю рот, но надо говорить правду, говорить, не оглядываючись. Не забывайте, где вы знаходзіцеся. Не забывайте, что вы на пасяджэнні камісіі па чыстцы». Белый пастукаў алоўкам па графіне, тонам загаду сказаў: «Таварыш Галеншык». Галеншык зіркнуў недовольна, але змоўк, стаў штосьці записывать у блокнот. «Я не забываю, что тут идет чистка. Тут решается судьба товарища Апейка. И надо говорить честно, даже коли это неприятно некоторым на вухо. Надо говорить правду, товарищ Кудравец». «Кажите про товарища Апейку», — попросил спокойно Белый. «Это тоже имеет отношение до товарища Апейку. Товарищ Апейко сапраўдны большевик, настоящий. Он усе силы отдает, чтоб партийное дело перамагало. Он не боится, як некоторые, ездить у самые глухие селы, у болота и у лес не боится лезти. Он усяго сябе отдает для працоўных людей, и люди любят его. Яго не любят только нехорошие люди, которые хочут его запэцкать, кивают на брата, но он с братом не имеет ничего братского. Он брат усім працоўным людям, а не мироеду, с которым родился разом случайно». Захапіўшыся, гарачы латыш расказаў, як памагаў Апейка будаваць школу ў Мокуці, ладзіць дарогі, як прыязджаў аж на луг арганізоўваць калгас у Куранях, спыніўся раптам, коротка, непахісна заявіў зноў, што таварыш Апейка сапраўдны, настоящий большевик. Ужо ступіў са сцэны, калі стаў, павярнуўся да камісіі. «А вам, товарищ Галеншык, не надо подказывать, что говорить. У кожного есть свой голова, свой розум, ясно?» Не чакаючы, што Галеншык скажа, рашуча пайшоў у залу, якая зноў ахвотна, ухвальна загаманіла, запляскала.
Ніколі за ўсе гады не перабіралі так апейкава жыццё, як у гэты вечар. Успаміналі, спрачаліся, папраўлялі адзін аднаго, гаварылі, крычалі да хрыпаты і смалілі цыгаркамі. Дым вісеў над людзьмі хмараю. Амаль не зачынялі дзвярэй, часта расчынялі вокны, каб выцягвала дым. Тады чуваць было, як па нагах паўзе халадок цёмнай асенняй ночы. Людзі то выходзілі, то заходзілі, стаялі ў сенцах, гаманілі пад вокнамі, к поўначы трохі разышлося, але ў зале было і цяпер амаль што поўна. Што далей, то часцей сталі пакрыкваць, што пара канчаць, пра апейку ўсё ясна, але белы не слухаўся, даў выказацца ўсім. Было ўжо далёка за поўнач, калі старшыня запытаў у членаў камісіі, ці няма ў іх пытанняў. Зала зноў глядзела на Галеншчыка. Той, сунуўшы строгія бровы, хвіліну думаў, першым выказаць сваё права і ўладу, ці даўно бачыліся з братам. У якіх адносінах вы з былым настаўнікам і афіцэрам Гарошкам, якія адносіны ў вас з кулаком Глушаком. Падрыхтаваны ў думках, што ад Галеншчыка можна чакаць усяго, апейка адказваў спакойна, з годнасцю. Не абураўся нават тым, што Галеншчык на ўсё недаверліва крывіць губы. Апейку як бы падтрымлівалі і разумная ўвага белага і спачуванне залы. Галеншчык не вельмі насядаў на апейку з пытаннямі, ён неўзабаве заявіў, што пытанняў больш няма, але як толькі белы пацікавіўся, ці не хоча хто з членаў камісіі выступіць, Галеншчык глыбай падняўся за сталом. Ён адразу заявіў, што некаторыя з тых, якія выступалі, не паказалі належнай палітычнай спеласці. Больш таго, некаторыя, як таварыш Гайліс, паспрабавалі заціснуць рот тым, хто адважваўся крытыкаваць апеньку. Больш таго, стараліся выставіць апеньку як нейкага святога, якога і падазраваць у грахах недазволена. Паглядзім, ці такі ён святы, таварыш апенька, як тут стараліся некаторыя даказаць. Паглядзім, узважым усё строгай бальшавіцкай меркай. Галеншчык акінуў вачыма залу, непахісны, бязлітасны. Узважым бальшавіцкай меркай. Помаўчаў, загаварыў цішэй, мякчэй, паблажліва. Таварыша апеньку тут называлі добрым, справядлівым, чулым. Хвалілі, што таварыш апенька ўсіх прымае, усіх выслухоўвае, памагае ўсім. Галеншчык нібы пахваліў таксама. Памагае, правільна. Правільна, голас яго дзіўна зацяўся. У голасе штосьці таілася, абяцала. Памагае. Але давайце паглядзім. Галеншчыкаў голас падужэў, як апенька памагае і каму памагае. Вот што, давайце паглядзім. Адна справа, калі памагаюць працоўнаму чалавеку, бедняку, які шукае парады і падтрымкі ад роднай савецкай улады, які просіць, каб савецкая ўлада абараніла яго ад заклятага яго ворага і ворага савецкай улады кулака міраеда. Гэта адна справа. І тут мы можам цалкам ухваліць такога кіраўніка, як сапраўднага прадстаўніка савецкай улады на месцы, сапраўднага савецкага кіраўніка. Галеншчык зноў акінуў залу. Зала сачыла за кожным яго рухам, чакала. А другая справа, загаварыў ён з нейкай уедлівасцю, яхіднасцю. Калі ў кабінет старшыні савецкага выканкома прыходзіць лішэнец, цвёрдазаданец, былы царскі афіцэр, калі яны размазваюць па твары кракадзілавыя слёзы,
толькі для таго, каб затуманіць нашу голову, усыпіць нашу бальшавіцкую пільнасць. Гэта другая справа. Адна справа — гэта наш друг працоўны чалавек, а другая — вораг, класава чужды вораг, з якім трэба быць заўсёды напагатове, якому нельга даваць ніякага спуску. Потому як адносіцца чалавек да класава чуждага ворага, праяўляецца перш за ўсё бальшавіцкая стойкасць і загартоўка. Галеншыкаў голас пацішэў, і зноў пачулася ў ім ехіднасць. І вот тут адкрываюцца нашым вачам, проста сказаць, дзіўныя рэчы. Партыец з такім вялікім стажам, пастаўлены на адказны пост старшыні райвыканкома, сплош і радам губляе простую і чоткую класавую лінію. Замест таго, каб цвёрда праводзіць генеральную лінію, ён сам сваёю рукою выцірае ворагу кракадзілавыя слёзы. Апейка чуў, як штосьці важкае, гарачае залівае ўсяго, б'е нецярпліва ў скроні, тлуміць галаву. Унь куды гне. Хацелася ўскочыць, перабіць, усёй зале сказаць, чаго варты гэтыя паганыя подступы, гэтыя брудныя закіды. Але ён стрымліваў сябе, падбадзёрваў, няхай гаворыць, няхай усё выказвае, ён адкажа яму. У зале амаль не гаманілі, амаль усе маўчалі, чакалі. У цішыні гэтай вельмі чутна вырвалася: «Што ён пляце, людзі?» Шчырае, здзіўленае, жаночае. Галеншык не тое, што не збянтэжыўся, па твары прайшла нават давольная задзірыстая усмешачка. Ён упэўнена стаяў за сталом, член камісіі таварыш Галеншык. Ён абводзіў залу позіркам, у якім былі і смеласць, і разуменне ўсяго недаступнага многім з тых, якія ў зале. А можа быць, нават усім недаступнага. Разуменне і цвёрдасць, якая толькі мацнела ад розных выкрыкаў. «Вам трэба факты», — сказаў ён, як бы радуючыся. Голас яго зноў дзіўна падужэў. «Калі ласка, усе вывады, якія я зрабіў тут, аснованы на фактах. Усе факты правераныя, дакладныя. Я пачну з таго, на што даволі асцярожна намёкаў нацэліў таварыш Кудравец. На факт заступніцтва таварышам Апенькам за былога афіцэра Горошку. Подумайте, член партии, старшыня райвыканкома сам добивается, каб аднавілі на работе настаўнікам былога афіцэра, каб даверылі выхоўваць наше маладое савецкае пакаленне, нашу надзею дзяцей белому афіцэру, заклятаму ворагу савецкай улады. Трэба дадаць, гэта таксама важны момант, вельмі важны. Сваёй цэлі Апенька добіваецца пасля таго, калі партыйная ячэйка, райком камсамола і раяна разаблачылі гэтага ворага і вырвалі яго як шкодную траву з асяроддзя нашых савецкіх дзяцей. Аб чым гэта гаворыць? Падумайце, таварышы. Але гэты факт не адзіночны. Такіх фактаў вельмі многа. Іх можна прывесці дзесяткі, а можа і сотні з дзейнасці Апенькі на пасту старшыні райвыканкома. Не далі як тыдзень таму, ужо тады, як работала камісія, таварыш Апенька узяў пад сваю апеку ашуканца цёмных нашых людзей, папа, які прыйшоў да яго ў райвыканком з казкамі, нібы ён усвядоміў шкоду рэлігіі, якой ён служыў усё жыццё.
а цяпер рашыў астрыгціся. Захацеў быццам бы пачаць жыць сумленным жыццём. Таварыш Апенька, вопытны работнік, немалады партыец, паверыў на слова гэтаму прайдзе свету, богаваму служку, які прыкінуўся толькі для таго, каб замаскіравацца пад нашага савецкага чалавека, каб уладзіць у наш савецкі інстытут свайго папоўскага сынка. Больш таго, Апенька, гэта факт, правераны факт, даў указанне гэтаму папу, каб той вёў агітацыю супроць рэлігіі, і ўзяў слова, што той будзе агітаваць. Гэта не выдумка, факт. У той жа самы дзень Апенька ўзяў пад сваю апеку яшчэ аднаго пакрыўджанага савецкай уладай, сынка крыважэрнага кулака з вёскі Курані, Глушака Сцяпана. Гэты кулацкі выкармак устроіў Апеньку спектакль, нібы бацька ў кулацкі хлеб дзярэ яму горла, і ён кінуў бацьку, і ён просіць, каб далі яму месца працаваць у камуне. І Апенька паверыў кулацкаму сынку, паверыў і памог ушыцца ў камуну. У зале там-сям шумелі, раз-пораз выляталі крыкі, абураліся Галеншыкавай гаворкай, радаваліся ёй. Апейка не дзівіўся, проста адзначаў сабе. Былі такія, што радаваліся, але большасць, прыкмячаў ён, маўчала і чакала, што будзе яшчэ. Было штосьці і ў саміх прыкладах, і ў тым, як гаварыў Галеншык, нешта такое, што прымушала людзей слухаць, маўчаць, чакаць. Рукі Апейкі дрыжалі, важкая, тлумная, усё поўніла галаву, нецярпліва ўздымала з табурэткі. Няхай гаворыць, няхай выкладвае ўсё, як бы загадваў ён сабе. Спакайней, спакайней, слухай, трымайся з годнасцю, людзі глядзяць на цябе, няхай бачаць, ты ведаеш, праўда твая. Трэба слухаць усё, запамінаць, каб не прапусціць потым чаго-небудзь, адказваючы. Што гэта такое? Як гэта назваць? Уядаўся ў Апейку галасок. Ёсць людзі, якія называюць гэта дабратою. Галасок быў поўны іроніі. Вы, таварыш Кудравец, называеце гэта дабратою, а бальшавікі, сапраўдныя бальшавікі, называюць гэта інакш. Сапраўдныя бальшавікі называюць гэта патураннем класава чуждаму ворагу, змычкай з класава чуждым ворагам. Па сапраўднаму бальшавіцкаму азначэнню гэта нешто іншае, як скрыўленне класавай лініі бальшавіцкай партыі. Па бальшавіцкаму азначэнню гэта нешто іншае, як правы ўхіл. Вот што гэта такое, калі глядзець глыбока і адкрыта. Правы ўхіл, з якім бальшавіцкая партыя пад кіраўніцтвам таварыша Сталіна вяла і будзе весці бязлітасную барацьбу. Галеншык ледзь не сарваў голас, але прымусіў замерці ўсю залу. Ён кіпеў гневам, у ім чулася вялікая сіла. Апейку раптам узяла кволасць, а што калі і Белы ці Беразоўскі так жа, калі яны паддадуцца гэтаму? Ён хацеў знайсці слова, як назваць Галеншыка, але не знайшоў. Пачуў раптам ва ўсім целе нядобрую млоснасць. Спакайней, спакайней трэба, нагадаў сабе. Але спакою не было. У чым прычына ўсяго гэтага, гаварыў цішэй, хрыпавата, але з цвёрдасцю, настойлівасцю Галеншык. Чаму Апенька такі добры, ці, па нашаму азначэнню, такі няўстойлівы?
Прычына тут простая, шукаць доўга не трэба. Толькі сляпыя могуць не бачыць яе. Тут не выпадкова і ў матэрыялах камісіі, і ў некаторых выступленнях касаліся асобы некаторых сваякоў Апенькі, у прыватнасці асобы яго брата Апенькі Савасцея. Падабаецца ці не падабаецца некаторым, мы не можам заплюшчыць вочы на тое, што сам Апенька сам состоит у родственной сувязі с классово чуждыми элементами. Ён звязаны з імі адным ланцугом. Таму ён і абараняе іх, сплош і радам служыць ім. Служыць і тайна, і адкрыта. Яблыка падае не толькі блізка ад яблыні, але і блізка ад другога яблыка. Яны ляжаць радам, у гэтым і ўся прычына апенькавай дабраты. І калі тут у матэрыяле, які паступіў у камісію, пытаюць, ці можа такі чалавек займаць адказны савецкі пост, то я на гэта магу заявіць: не можа. Галеншык адужаў гоман у зале, яшчэ цвярдзей заявіў: не можа. Я лічу, што камісія павінна таксама сур'ёзна ўзважыць усе даныя і зрабіць свае сур'ёзныя вывады пра тое, ці дастойны такі чалавек быць у бальшавіцкай партыі, партыі, якая павінна быць у абстаноўцы бязлітаснай класавай барацьбы, згуртаванай як адзін чалавек і непахіснай. Я асабіста лічу, што Апеньку ў такі адказны момант астаўляць у партыі не трэба. І, заявіў ён праз гоманы крыкі, галасаваць буду супроць. У Апейкі грымела ў скронях. Цяпер, калі трэба была яснасць у думках, ён пачуў, што галава яшчэ налілася тым гарачым, важкім. Абвалакло, заняволіла думкі, толькі грыміць у скронях. Ды лезе непаваротлівая, упартая, нястрыманая, няўжо можа быць. Астатняе было недзе за думкамі, але ён чуў яго ўсё істотай, няўжо могуць вычысціць. Усё раптам страціла рэальнасць, даходзіла да яго як штосьці незразумелае, недасяжнае розуму. Спакайней, спакайней трэба, загадаў ён, але спакой не прыходзіў. Праз гарачую завалоку чуў ён гоман у зале, бачыў, як ускочыў нехта, здзіўлена голасна кінуў: «Людзі, што ж это ён плёў? Усё ж ето брахня, ўсё ето!» Ад стала белы, мабыць, пачуўся звон алоўка аб графін. «Якое ж тут скрыўленне лініі! Поп прыходзіў, кулацкі сын, ахвіцэр! Дак яму ж усе прыходзяць, усе к яму ідуць. Я 5 разоў была, чаму ён не ўпамянуў? Дак якое ж тут скрыўленне? По-мойму, савецкая ўлада такая і павінна быць, як Іван Анісімавіч, выгнаць з партіі, вы чулі? Ды яму дзякуй трэба сказаць, чтоб у партіі ўсе былі, як ён. Жанчыне запляскалі, хтосьці крыкнуў: «Правільна, маладзец!» І на Апейку найшла неспадзяваная хваля расчуленасці. Некалькі чалавек цягнулі рукі, прасілі слова. Блізка ад сцэны з паднятай рукой стаяў Гайліс, чакаў дазволу, але белы стукаў па графіне, пакуль не прыціхла. «Таварышы, камісія абмяркуе таварыша Апейку усебакова і аб'ектыўна», — спакойна загаварыў ён. «Рашэнне наша будзе справядлівае. Я прашу весці сябе дысцыплінавана і вытрымана, каб камісія магла працаваць з поспехам. Слова мае таварыш
Беразоўскі, член камісіі. Беразоўскі, як і седзячы, калі стаў таксама, горбіўся, важкая галава выдавалася ўперад, у стол упіраліся моцныя кароткія рукі, вочы глядзелі з-пад лба, і збоку здавалася, што яны нядобрыя, злыя, і сам ён здаваўся хмурным, жорсткім. «Я хочу указать тут на некаторыя моменты», — сказаў ён важка, глуха, «с которыми я не згодны». Антон Алексеевич тут осветлил так, что опейка связан с ворожими элементами и состоит у родстве с ими. Ён гаварыў пра брата Савастея і не сказаў, што ў апейкі ёсць яшчэ брат і 3 сястры, і што яны беднякі ці маламоцныя сераднякі, і не адмеціў, што бацькі апейкі зноў жа самай што ні на ёсць пралетарскай крыві. Гэта ён упусціў. По-другое, ты, Алексеевич, упусціў, што за ахвіцэра апейка ходатайствовал не сам, а тому, что к ему приходили дети со школы. Вот что! Послухай, потым скажешь. Не даў ён перабіць сябе галенчыку. І я попутно хочу сказать ще раз, что ахвицеры таксама розныя былі. Я табе рассказывал уже про штабс-капитана Коробкова, который ще при царском режиме агитировал нас за большевиков и пайшоў под суд за это. Або возьми Тухачевского, зноў жа ахвицер, дэшэй з дваран, а Ленин не побояўся назначыць яго камандуючым. Постой, послухай, я ж тебе не перабіваў. А тут жа гэты Горошко. Хто? Не тое, што не дваранін, а і селянін, бацько яго не асаблівы, серадняк. Вывучыў яго, выбіваючыся з сілы, у людзі хацеў вывесці, вывучыў, зрабіў настаўнікам, і з-за таго Горошку этаму і начапілі залатыя пагоны. От які гэта ахвіцэр. І зноў жа людзі, як ты чуў, гаварылі, супроць савецкай улады нічога не рабіў, за савецкую уладу гаварыў. Не пішы, паслухай ды падумай. Дак які ж гэта, як ты кажаш, закляты вораг? І к таму ж дзеці прасілі апейку за яго. Так што тут твоя крытика пустая. І пра хлопца таго, пра глушака попутна тое ж скажу. Калі ён хоча жыць по савецкаму закону, няхай жыве. І правільна, што апейко помог яму. Няхай жыве. Што ж яго, як тое кацяня, яно на бераг задыханы уже лезе, а мы яго зноў у раку тапіся. Тут зноў твоё упушчэнне. І попутна зноў адкажу пра самога апейку. Ты няправільна стараешся завесці яго ў тупік. Няправільна. Ён, канешне, чалавек не святы, то правільна, жывучы на зямлі ўсяго набярэшся. Як той куст пры путях, і пылу, і шлаку. Але ён, апейко, хороший чалавек, бальшавік. Не перабівай, слухай. Аб этом гавораць усе факты. Усе надзейныя людзі пацвердзілі гэту, з якімі мы гаварылі. А ты ухапіўся за матэрыял, который подкінуў, можа, які-небудзь праходимец. Ці можа быць такі чалавек на савецкім пасту, і яшчэ падпяваеш яму не можа. Я не падпяваю, абурыўся Галеншчык. Я даказаў гэта пераканаўча. Нічога ты не даказаў.
загарэўся і Беразоўскі. Нічога. Гаварыў, як лажыў важкія чыгунныя пліты. Ты кажаш, не можа. А я кажу, можа. І ў партыі можа быць. Такая моя думка. От што. Апейка, які пасля Галенчыка не вельмі верыў у гэтага не зусім зразумелага прытоенага маўчуна, слухаў яго і з раптоўнай уцехай і з вінаватасцю. От чакаў ад яго паганага, не верыў, а ён, глядзі ты, цвёрда сказаў сваё слово. І якое слово, якое разумнае, цвярозае. Апейка быў поўны неспадзяванай удзячнасці. А раптам перастала біць у скроні, пасвятлела ў галаве, пачуў сябе лягчэй, як бы ўбачыў наперадзе прагаліну. Спакайней, з давер'ем слухаў Белага, які, відаць, хацеў ужо канчаць абмеркаванне. Час позні, таварышы, а мы хацелі б абмеркаваць яшчэ аднаго таварыша. Таму я яшчэ раз прашу быць дысцыплінаванымі, памагаць нам працаваць, не шумець у зале. Ён памаўчаў, і Апейка зразумеў. Зараз пачне гаварыць пра яго. Белы загаварыў так жа роўна, спакойна, але разважліва. Чыстка. Што такое чыстка? Чыстка, здаецца, вельмі простая. Чысціць. Бяры мятлу, лепей густую ды пацвярдзей, і мяці. Чысці, шаруй, пакуль не стане чыста. Чым мятла цвярдзей, чым шаруеш цвярдзей, тым лепей. Проста. Памаўчаў, зноў заявіў. Проста і няпроста. Проста, калі падлога, і няпроста, калі людзі. Няма такой мятлы, якая чысціла проста людзей. Няма і не будзе. Вот у чым закавыка. Тут штука тонкая. Тут не размахнешся, тут 10 разоў трэба прыгледзецца, вывучыць усё, каб рашыць справядліва па-бальшавіцку. Яно ж і гаспадыня добрая, метучы не асабліва размахнецца мятлой, глядзіць, як бы са смеццем не вымесці і лыжкі ці лапця. А як жа камісія павінна глядзець, каб не ставіць у партыі смецця? І каб Белы загаварыў з націскам, каб не вымесці таго, чаго вымятаць не трэба. Што патрэбна ў гаспадарцы? Што трэба партыі бальшавікоў? От што такое, калі падумаць, чыстка. Вымесці смецце і аставіць усё добрае. Той, хто вымятае не толькі смецце, а і добрых партыйцаў, той робіць не меншае зло, чым той, хто пакідае смецце. От з гэтага давайце і паглядзім на ўсю гэту гісторыю з таварышам Апейкам. Давайце паглядзім, хто такі таварыш Апейка. Таварыш Беразоўскі гаварыў, хто яго бацькі, правільна гаварыў. Тут карціна ясная, і няма чаго паўтараць тое, што вядома. Давайце паглядзім на жыццёвую дарогу самога Апейкі. Дзіця бедных бацькоў, пастух, касец, новабранец, салдат у акопах, чырвонаармеец. Тут вельмі важна, што ў чырвонай арміі ён не адбываў службу, а служыў, не шкадуючы сябе. Быў ранены, за савецкую ўладу чалавек праліў кроў. Для савецкай улады ён стаў камандзірам, агітатарам. Год за годам перабіраў Белы Апейкава жыццё, пакуль не падвёў да вываду. Усё, чаго дабіўся Апейка, ён дабіўся дзякуючы савецкай уладзе
і таму, што па-сыноўняму служыў ёй. Само апейкава жыццё, якое нядаўна пад недаверлівым, зняважлівым позіркам Галеншчыка выглядала нікчэмным, бруднаватым, цяпер разгортвалася як няхай і невыдатная асабліва, адкрытая людскім вачам, відная ад краю да краю поля. Такое жыццё таварыша апейкі, нібы падвёў рысу белы, на ім адна вялікая паганая пляма, брат, кулак, родны брат кулак. Кулак і па свайму становішчу, і, як мы ведаем, па свайму духу. Скажу проста, такое сваяцтва насцярожвае і прымушае нас больш уважліва прыглядацца да таварыша апейкі. І я тут разумею недаверлівасць таварыша Галеншчыка, раптам прыкра адгукнулася ў апейку. Насцярожыла. Я і сам з асаблівай увагай вывучыў гэтую частку апейкавай біяграфіі. Гэта вельмі важна для высвятлення асобы таварыша апейкі, трывожыў апейку белы. Па тым, якія адносіны ў апейкі з братам, мы можам меркаваць, хто такі сам апейка. Таварыш Галеншчык сказаў, што з адной яблыні яблыка ад яблыка падае недалёка. Сказаў нават, што ляжаць радам. Гэта правільна, што да яблык. Але людзі не яблыкі. Людзі могуць быць і радам, і могуць быць па розныя бакі барыкад. Таму мы уважліва праверылі, блізка ці далёка адзін ад аднаго браты апейкі, праверылі, еў ці не еў апейка, як тут пісалі, кулацкае сала. Я магу ўпэўнена сказаць цяпер, не еў. Браты, можна сказаць, ідуць зусім рознымі дарогамі, але разам з тым камісія указвае таварышу апейку, што ён вінаваты, што не спыніў своечасова брата, што даў яму вырасці ў такога вырадка, у кулака. Гэта віна ёсць на таварышу апейку, і мы указваем яму. Вінаваты, век буду вінаваты, падумаў апейка, век будуць чапляць. Узяло расчараванне. Разумны чалавек, а гаворыць такое. Але белы не цікавіўся яго пачуццямі. Белы спакойна, незласліва і бязлітасна вёў сваю гаворку, мераў усё сваёй меркай. Вось пачаў ужо новае. А цяпер паглядзім, як праявіў сябе таварыш апейка на рабоце. Работа — самая дакладная праверка бальшавіка. Апейка не прапусціў слова да тых апошніх, якія сказаў белы. І калі найлепш пра чалавека меркаваць па рабоце, па справах, то таварыш апейка наш, савецкі работнік, бальшавік, са сваімі заслугамі перад партыяй. Такія людзі патрэбны партыі. Калі апейку далі слова, ён раптам пачуў, што не ведае, з чаго пачаць. У душы было яшчэ поўна трывогі, неастылага хвалявання, і разам з тым жыла надзея, адчуванне, што ўсё кончыцца добра. Адзін будзе супроць, але магло быць і горш. Ён бачыў перад сабою твары, яснейшыя ў кругах святла, цьмяныя далей твары, вочы, што чакалі. Што ж казаць? Можна гаварыць многа, але на што? Беразоўскі і белы сказалі, і трэба падумаць, разабрацца ва ўсім, але гэта потым. Як цяжка гаварыць, калі столькі адразу асела ў галаве, столькі перажыта. Трэба коротка, самае галоўнае. Жыццё штука складаная.
Ён здзівіўся, які ў яго хрыплы голас. Загаварыў галасней. Не заўсёды зразу можна знайсці правільнае рашэнне. Я, канешне, не раз памыляўся, але я ніколі, голас апейкі пацвярдзеў, не патураў ворагу. І тым больш не змыкаўся з ім, як тут стараўся пераканаць таварыш Галеншык. Такім жа безадказным лічу я і абвінавачванне мяне ў правым ухіле, якое таксама ж блізка да ісціны, як і іншыя. Калі я памагаў каму-небудзь з тых, у кім сумняваецца таварыш Галеншык, то таму, што лічыў, што гэтыя людзі могуць быць карысныя нам. І лічыў подлым таптаць людзей, якія хочуць жыць па-новаму, нават калі гэтая дарога была для іх няпростая. Я ведаў, што знойдуцца дзеячы, якія прычэпяць адзін з тых ярлыкоў, якія тут начапілі, але лічыў трусасцю рабіць наперакор свайму партыйнаму сумленню. Я і далей буду рабіць так, як падказвае мне партыйнае сумленне, не азіраючыся на выкрыкі тых, у каго кульгаюць ці разважнасць, ці, можа быць, сумленне. Вы каго маеце на ўвазе? Загарэўся Галеншык. Я сказаў усё, зерно апейка на белага. Будзем галасаваць. Белы ўстаў, як бы даючы зразумець важнасць хвіліны, памаўчаў. Хто за тое, каб таварыша апейку Івана Анісімавіча аставіць у партыі? Ён сам першы ж падняў руку. За ім падняў руку Беразоўскі. Двое. Хто супроць? Адзін. Такім чынам, большасць за. Ледзь Белы аб'явіў рашэнне камісіі, не чакаючы, калі сціхнуць воплескі, Галеншык папрасіў слова. Я лічу гэтае рашэнне няправільным. Лічу, што камісія ў даным выпадку праявіла палітычную блізарукасць і апартунізм. Я пераканаўся ў гэтым яшчэ раз, слухаючы выступленне апенькі, у якім ён не толькі не прызнаў сур'ёзных палітычных памылак, а заявіў, што будзе так жа дзейнічаць і далей, і ў якім ён назваў усіх, хто ідзе прама, трусамі і дурнямі. І я далажу пра гэта вышэйстаячым інстанцыям для адпаведнага вываду. Ён зноў абвёў залу, першым сесці. Ён быў упэўнены, што не ўсё кончылася. Поўны хвалявання, думак, апейка нібы праз завалоку бачыў, як чысцілі трэцяга, Харчава. Паўнацелы, шыракагруды, аж гімнасцёрка, як не трашчала, ён стаяў прама, па-вайсковаму, гаварыў коратка, голасна, трымаўся вельмі спакойна. Спакойна яго буравата-чырвоным твары ва ўсёй моцнай постаці быў і тады, калі пачалі чытаць запіскі. Запісак было нямала і большасцю нядобрыя, што п'е часта, што грубы з людзьмі, што без прычыны арыштоўвае людзей. Харчаў гаварыў, што выпіваю часам, гэта праўда, не адмаўляюся, але ніякіх парушэнняў па службе з-за гэтай прычыны не было і не будзе. Я выпіваю ў свабодны ад службы час. Калі б я не піў, я ніколі не прапіваў памяць, і тым больш сумленне. Я заўсёды помню пра свой абавязак і заўсёды магу выканаць любое паручэнне. Я адмятаю, як паклёп, голас яго падужэў, пацвярдзеў, што я грубы з людзьмі. Ён перасіліў гоман у зале. Я, канешне, рассусольваць не люблю, але з людзьмі невінаватымі я гавару вытрымана і ветліва. Я грубы з тымі, з кім трэба быць грубым. Са ўсякай контррэвалюцыйнай сволаччу
і спекулянцкай нечысцю. У мяне такая работа. Мне даручана глядзець за ўсякай нечысцю, ахоўваць ад яе савецкую ўладу ў раёне і савецкі парадак. І я ахоўваю, не цырымонячыся з тымі, хто падкопваецца пад наш парадак. Я не цырымоніўся і цырымоніцца не буду. Ну, а што вы скажаце на тое, што вас абвінавачваюць у незаконных арыштах? Нагадаў Белы. Я скажу так, што незаконных арыштаў не было. Харчаў адужаў гоман у зале. Гэта паклёп. Калі трэба, я гатоў хоць сягоння даць поўны адказ адпаведнай камісіі. На кожны факт арышту, на кожную меру. Аб усіх мерах я дакладваю ў адпаведныя органы. Ніякага самаўпраўства я не дапускаю. Мабыць, таму, што ў зале гаманілі нядобра, ён дадаў яшчэ цвярдзей. Усе арышты былі таму, што былі контррэволюцыйныя дзействия. І пакуль яны такія дзействия будуць, мы будем прымаць неабходныя меры. Гайліс дапёк Харчаў так, што бура-чырвоны твар Харчава стаў барвовы. Спачатку за выпіўку. Піць на такім пасту ёсць самое великое злочинство. Человек, который пьет, не может не сгубить совесть и не может заўсёды выконаць любое заданне. Потым за грубость. Товарыш Харчаў не верыт іншы раз не толькі просты селянін, але і савецкі актыў, партыйцам не верыт. Сам сабе толькі верыт. Поэтому у товарыш Харчаў ёсць помылки. Незаконные арышты, вижа незаконно арыштовали громадянку Сорока с Курани. Ви выпустили скоро, но ви же арыштовали. Почему же ви говорите, незаконных арыштов не было? За Гайлісам выскочыў ліслівы зубрыч. Заступіўся за Харчава. Харчаў выключна адданы справе, прынцыповы бальшавік. Потым падтрымаў Харчава Башлыкоў, які зноў трымаўся з гаспадарскай упэўненасцю, заявіў, што Харчаў працуе ў самым цесным кантакце з райкомам, ніякіх фактаў злоўжывання сваімі правамі не дапускаў. Пахваліў Харчава як члена бюро, справядлівага, сумленнага, актыўнага. У самых складаных і важных справах ніколі не быў у баку, удзельнічаў заўсёды адкрыта, прынцыпова, па-партыйнаму. Доўга крыкліва тлумачыў значэнне працы Харчава Галеншчык, які, аказалася, мог быць і шчодры на хвальбу. Горача маляваў ён тым, якія сядзелі ў зале, воблік адданага, строгага, але справядлівага бальшавіка, якому выпала на долю такая цяжкая і слаўная праца. Апейка бачыў, як Харчаў, па-свойму праўдзівы, непрыхільны да напышлівых слоў, няёмка крывіўся ды адварочваўся ад Галеншчыка. Выйшлі на вуліцу пад раніцу. Неба шарэла, было вельмі холадна, гразь узялася храпаю. Апейка разы 3 спатыкаўся, пора б ужо снегу быць. Чтоб не пашкодзіла азімыя. Ішло спачатку побач некалькі чалавек, потым асталіся ўдваіх. Харчаў, які таксама маўчаў, раптам плюнуў: «Ну і гніда ж гэты крыкун! Ці ганіць, ці хваліць, бляваць хочацца». Апейка не сказаў нічога, разам дайшлі да хаты, разышліся кожны на свой ганак. Потым, як хутка адчыніла дзверы жонка, Апейка зразумеў, што яна не спала, можа, таксама была на сходзе. Была, стомлена зірнуў ён на яе, павячэраўшы. Была. Усё як трэба было чакаць, здагадалася яна.
Калі лёг пачуў, як стаміўся, пачуў, якую небяспеку перажыў. А што, калі б не белы, не беразоўскі, хто-небудзь яшчэ падгаленчыка ці без характару, ды і так, ці ўсё яшчэ кончылася, гразіўся у вышэйстаячай інстанцыі. Гніда, праўда. Прыпомнілася, ці можа займаць адказны савецкі пост чалавек, які звязаны з кулакамі. Хто гэта пісаў? Ці мала іх, мала каму ён насаліў, і вось жа таксама ўзяў удзел у чыстцы. А Гайліс, упарты латыш. А разам дужасцю адагнаў думкі, што б ні было і што не будзе, трэба працаваць. Час пакажа, чыя праўда. Праўда скажа сваё. Раздзел 5. Збоку паглядзець, звычайнае жыццё ішло ў хаце. Яшчэ далёка да золаку саскоўзвала з ложка матка, пачынала корпацца пры печы. У водсвеце чырвонага полымя з печы мыла картоплю, сыпала ў чыгун, налівала вады, лупіла картоплю на дранікі, спраўна мерна чыркала па тарцы. Дзед таксама не спаў, доўга, душачыся, кашляў на печы, спусціўшы ногі, курыў люльку, думаў нейкую вечную сваю думу. Пакурыўшы, даставаў падсохлыя цвёрдыя лапці, цёплыя анучы, з крэктам абуваўся, стукалі дзверы, і дзед надоўга прападаў на двары. Васілю можна было паляжаць трохі, калі дзед уставаў, але Васіль не залежваўся. Не так клопат, як звычка і сумленне ўздымалі. Таксама абуваўся і выходзіў у сцюдзёную ранішнюю цемраць глядзець гаспадарку. Рыпеў журавель, плёскалася ядраная вада ў вядры, і хроп цяплом конь, радуючыся сустрэчы. Пачынаў нязменна з каня, потым ужо ішоў у заградкі, да каровы, да авечак, паіў, падкідваў сена, саломы. Часта вядро свежай вады прыносіў у хату, зачэрпваў першы карцом, плюхаў на рукі, апалоскваў твар. Рана, яшчэ потемку, будзіла матка Володю. Дарога чакала няблізкая, пакуль дападзе да тых алешнікаў, да школы. Калі яна катурхала, Володя найчасцей толькі скурчваўся ды залазіў глыбей пад коўдру, тады матцы памагаў нецярплівы і строгі Васілёў загад. Ну, гультай, цацкаюцца, як з малым. У хісткім святле лучыны Володя санліва глытаў бульбу, надзяваў торбу з кніжкаю, сшыткам, сунуўся на вуліцу, з якой нярэдка ўжо зваў яго гоман таварышаў. Не забыў хоць чаго, глядзі, вечна ішла ўслед матка. Пазней за ўсіх, калі не будзіла дзіця, уставала Маня. Седзячы на ложку, доўга спала, пазяхала ў голас, чухалася, ніяк не магла прачнуцца. Матка ледзь не кожны раз пры гэтым пачынала яшчэ больш завіхацца. Лагодным голасам раіла паляжаць яшчэ, няма чаго ўставаць ні свет, ні зара, адна тут управіцца. Зноў жа малое не давала паспаць па-людску. Маня сапла, крывілася недовольна і часта лажылася зноў. Здаралася, што Васіль і не бачыў, калі яна ўставала. Удзень Васіль найбольш быў у гумне, малаціў. І, зняўшы з шула цэп, размахваўся, біў і біў па разасланым жыце, па ячменю, пад якімі чулася цвёрдасць тока, зграбаў салому, падмятаў зерне, зноў зносіў, рассцілаў снапы, мерна, звыкла цупаў бичом,
Часам прыходзіў дзед, памагаў веять збожжа, заходзіла матка, ці звала абедаць, ці прыносіла чаго-небудзь пад'есці, памагала адграбаць салому. Вярнуўшыся са школы, зазіраў Володя. Калі аднойчы Васіль, спатнелы, зморана, варушачы плячыма, выйшаў з гумна, малы ўзяў важкі доўгі цэп, натужваючыся, размахнуўся. Біч мала не зачапіў галавы, а калі Володя выцяў па снапах, балюча рванула рукі, але Володя не адступіўся. Сапучы падняў цэп, другі раз, трэці. Васіль хутка вярнуўся, хмурна папракнуў: «Вырас пад жаніха, цэпам выцяць не можаш». «От зараз, глядзі!» — загарэўся Володя. Ён, чырвоны ад натугі, ударыў бичом што сілы, канешне, як сам Васіль, але Васіль быццам і не заўважыў, строга загадаў аддаць цэп, стаў моўчкі малаціць, як бы Володзі тут і не было. Дзятліха і дзед Дзяніс найбольш гаспадарылі на двары, у хляве, паілі жывёлу, кармілі, падкідвалі падсцілку. У хаце дзед то лез на печ, то рэзаў на лаўцы тытунь. Маці паліла ў печы, Маня гушкала дзіця, памагала свякрусе, тая, акрамя ўсяго, пільна сачыла за меншым, прымушала садзіцца за стол, чытаць і пісаць урокі, што зададзены на дом. Усё нібы ішло як заўсёды, але пад усім гэтым заўсёдным няўціхна жыло, не знікала ні ўдзень, ні ўночы іншае, якое, хоць яго і стараліся не паказваць, не заўважаць, было пры тым самым чутным, самым вярэдлівым кожнаму. Тая нягода, якая неспадзеўкі для ўсіх, акрамя Васіля, укацілася ў хату, калі Бугай на ўсё сяло раскрычаў пра тайныя Васілёвы ды Ганніны спатканні, не забывалася, не ціхла ніколі, яна была, чулася, турбавала ўвесь час. Нікому не было вядома, чым яна гразілася. Усе адчувалі гэта, і ўсе жылі ўжо не так, як жылі яшчэ нядаўна. І раней невялікі весялун, Васіль цяпер ледзь не цэлымі днямі хмурна маўчаў. Сам ён амаль не пачынаў гаворкі і адказваў неахвотна, рэзка, коротка. Асабліва маўклівы, нелагодны быў ён з Маняю. Здаралася, што за суткі не перамаўляўся з ёю словам. Ён не таіў, што не хоча сустракацца з ёю, стараўся да ночы не заходзіць у хату. Калі даводзілася сысціся за сталом, аберагаючыся яе позіркаў, хутчэй сёрбаў боршч і глытаў гарачае, камы хутчэй вырываўся на волю. Удзень і яна гаварыла мала, толькі слязілася часам ды смаркалася. Яна нібы чакала ночы, цяпер у цемры пад адной коўдрай яна ўжо не хліпала моўчкі, як першыя ночы, з кожным разам да слёз дадавала ўсё больш папрокаў. Васіль, як бы адгароджваючыся, лажыўся спіною да яе, за спіною чуў, нудна, назольна гугніла: «Пайшла, дурная, за такога, казалі, не ідзі, ні кала, ні двара, чаго ты пойдзеш? Пайшла, не паслухалася, дурная, пашкадавала, думала, бедны ды няшчасны любіць болей будзе. А бяду агораем прынясу сёе-тое, скрыню поўную, карову, хату бацько паможа. Дак вот аддзячыў, аддзячыў за маё дабро, аддзячыў, загубіў жизнью маю маладую, асарамаціў на ўвесь свет, на вуліцу паказацца няможна.
Яна доўга хліпала, смаркалася, потым зноў вяла, цягуча, паныла, нейкім сырым голасам казалі: не ідзі за яго, ні кала, ні двара, чарнушкавае-то голая, і то адвярнулася. А ў цябе добра столькі, казалі, любы возьме. Не паслухалася дурная, сама ў пельку полезла. Зноў за Васілёвай спіною хліпала, смаркалася, сапла важка. Хведар Залешнікаў наказуваў бацьку: аддай за Аўсея. Не захацела кручаная. Лепшага трэба было, ад шчасця свайго сама адказалася, сама пайшла б за Аўсея, жыла б прыпяваючы. На ўсе алешнікі гаспадары не тое што, дак не ж, не паслухалася. Кульгавы крывы Аўсей не даўпадобы. Сама сабе загубіла жизню, знайшла шчасце. На вуліцу хоць не вытыркайся. Зноў слязліва сцепалася, смаркалася, добра столькі бацькавага перабраў, азалаціўся бацькавым добром, корову, землю такую забраў. Хату поставілі, усё мало, усё забуў, толькі позвала ета. Яна помаўчала, шукаючы вартага слова, але не знайшла. Я тут кручуся ўвесь дзень, корпаюся ў етым гнаі, свету не бачачы, а ён... У голасе яе штосьці забулькала крыўднае, злое, а ён па разорах качаецца з етаю. Ёй захацелася свежаго. Яна крутнула хвастом, дак ён і пабег да яе, па разорах качацца, покуль жонка корпаецца ў гнаі, жарабец, кныр паганы. Маня быццам бачыла, з кім ён думкамі, душою, хоць і ляжыць пры ёй. Ад таго, што ён на ўсё маўчаў, яна ўсё больш злавала, ўсё больш чула, як бы не хацела, не зможа нічога зрабіць, каб адхіліць бяду. А не раз і не два штоночы згадвала яна Ганну з такой нянавісцю, што не магла вымавіць яе імя, не знаходзілась, здавалася, вартых слоў. Тое, што яна ўсё больш разумела, што змяніць нічога не здолее, што бяссільная, яшчэ распальвала яе нянавісць. Знайшоў каго, эту сучку, якая яшчэ ў дзеўках лезла пад усякаго, якой толькі адно на ўме, і толькі адно, чтоб склешыцца, абы з кім, абы жарабец, абы кныр, абы склешыцца. Ету, якая век па завуголлях бегае, суку завугольную, якая ля кожнага вугла, ля кожнага плоту, абы з кім, абы кныр. Маўчы ты, не вытрываў Васіль. Ён сказаў з такім гневам, што яна ад неспадзеўкі анямела, а звалася са злой радасцю. А, не даўпадобы, шкода стало. Васіль павярнуўся да яе так раз'ятрана, што яна замерла. Ведала гэтыя раптоўныя прылівы гневу. Ён і праўда гатоў быў учапіцца ў горла ёй, колькі хвілін ледзь утрымліваў дыханне. Яна адсунулася да сцяны, ляжала моўчкі, прыслухоўвалася. Калі ён паспакайнеў, захліпала: і не скажы нічога, слова не скажы. Сама вытварае такое, а не скажы. Васіль мацюкнуўся, адкінуў коўдру, потемкі стаў шукаць апоркі. Сарваўшы світу з крука, накінуў на плечы, стукнуў дзвярыма, доўга сядзеў на халодным ганку, не мог астыць.
З гэтага вечара Маня пабойвалася клясці каля яго Ганну, сцепалася толькі ў плачы. Упікала, гразілася пайсці. Ён, які раней ляжаў, адвярнуўшыся ад яе, маўчаў, думаў сваё. За ўсе ночы ні адным словам не павінаваціўся ён жонцы. Слухаючы яе, нанова ўспамінаючы ўсё, што было з Ганнай, Васіль не адчуваў ні сораму, ні вінаватасці перад Маняй. Не трывожылі Васіля яе пагрозы: «Пайду, кіну ўсё, як так мучыцца, жыві, цесься з етай сваёй, пайду, лепей уже адной, як такое». Часам было і так, што Васіль, лежачы побач, не чуў ні скарг яе, ні пагроз. Тады, калі яна хліпала, гразілася, ён думкамі, успамінамі як бы вырываўся з цемры, з хатняй задухі на волю, бачыў поле, прыгуменне, Ганну, чуў Ганнін голас, бачыў Ганніна аблічча, цешыўся, ладзіў удваіх з ёю нязнанае шчасце. Яму было шкода маткі, няёмка было перад дзедам, хата адна, ведаў, яны не спяць, чуюць усё. Нярэдка лавіў слыхам, як матка стрымлівае невясёлы ўздых, як дзед варочаецца на печы. Павяртаўся да жонкі тварам у твар, жорсткім, лютым шэптам загадваў: «Сціхні зараз жа». Яго нелагоднасць да жонкі пераходзіла ў жорсткасць. Ні разу не памкнуўся Васіль супакоіць Маню хоць словам, не толькі таму, што не ўмеў, а і таму, што не хацеў. Аднойчы ноччу яна прытулілася да яго спіны, пяшчотна пагладзіла, а потым нават пацалавала. Васіль, які раней не любіў лізання, непрыхільна варухнуў плячом, як бы загадваючы адкаснуцца. Выдумала, знайшла час, падумаў як пра недарэчнае. Але яна не адхінулася, зноў стала туліцца да спіны, лашчыць яго. Не было нічога, пачуў ён неспадзеўкі гарачы, дзіўна вясёлы шэпт. Не было. Матка ета праўду кажа, выдумалі ўсё, нагаварылі, Бугай сам выдумаў і пусціў па сялу, пусціў, а другія ўхапіліся, ім даўно хацелася етаго. Завідна было, што хату такую ставім, што разжываемся, не тое, што некаторыя. От Бугай і выдумаў, а ўсе ўхапіліся са зла, з зайздрасці. Яна раптам абхапіла яго рукою за грудзі, прыціснула так, што яму цяжка стала дыхаць. Ён, можа, упершыню адчуў, што яна такая дужая. Яна павярнула яго да сябе: «Васілько, харошы, ніхто нас не разлучыць. Я цябе буду шанаваць, што б там ні казалі, не буду слухаць нікого. Аднаго цябе, аднаго». Яна стала лашчыць яго, цалаваць так хапатліва, ашалела, што ён нібы не пазнаваў яе, што раптам здзеялася з ёй, такой лянівай, няўклюднай, якая, здавалася, часта на хаду драмала. «Ну, чаго? Чаго это ты?» — недовольно адвёў Васіль яе руку. Маня прыціхла. «Ты не зліся», — попросила яна паслухмяна, лагодна. «Я это з радасці. Думала уже, что конец, ісці уже думала дадому». Акурат заплакала малое, яна ўстала, забрала яго, лежачы, стала карміць. «Сэ, як п'яўка», — прамовіла давольна, «покуль усё не выцягне, не адарвеш, здаровы, як бык». Накарміўшы хлопца, палажыла між сабой і Васілём. «Поляжы вот тут з бацькам, пацесься». «Даўно не ляжалі разам», — сказала Васілю. «Думаеш, ён малы, не чуе, з кім ляжыць. Бацько ці хто другі чуе ўсё, разумее». Калі хлопец заснуў, палажыла яго ў калыску, зноў пачала лашчыць Васіля.
Васіль не адводзіў яе рукі, не гаварыў ёй нядобрага, але на пяшчоты, як і раней, не адгукаўся. Яна хутка перастала песціць яго і ляжала ўжо моўчкі, таксама думала пра нешта. Што можа зрабіць адзін дотык ціхага, цёплага цельца дзіцяці? Васіль чуў, як у хмурную непрыхільнасць яго ўвайшлі і зашчымелі жаласць да малога і вінаватасць. Паявілася ў душы штосьці чулае, кволае, з-за гэтага прыслухоўваўся ўжо да мані. Прыйшло ў галаву раптам, пра што яна думае. Яна доўга маўчала. Не было нічога, праўда, прамовіла яна ціха і ўжо з сумненнем, як бы разгублена. Не было. Матка праўду казала. Не было, праўда. Ён ведаў, што яна рада была б і хлусні яго, але маўчаў. Яна чакала, спадзявалася, а ён маўчаў, быццам гаварыў, што было, тое было. Чаго тут хаваць? Яна сама адсунулася, уткнула галаву ў падушку. Васіль улавіў, як матка на палацях пры печы важка ўздыхнула. У тым прытоеным, няпэўным жыцці, якое хавалася пад звыклай зманлівай абыдзёнасцю клопатаў, што ўздымалі яшчэ потемкі ўсіх у хаце, найбольш няпэўнасці, незлагаднасці было ў Васіля. Ішлі дзень за днём, а Васіль усё не мог дайсці да якой-небудзь цвёрдасці. Усё нібы круціўся на раздарожжы. Былі, праўда, і цяпер хвіліны, калі сэрца поўніла адвага, калі чулася незвычайная ўзнёслая лёгкасць, усё важкае, блытанае рвалася, былі толькі дзівосная лёгкасць і шчасце. Ён нібы зноў быў з Ганнай, і Ганна была яго, і нікога не было між іх, і нікога навокал. Былі, бачылася ўжо, чалавекам і жонкай, не збягаліся потай кратком, а жылі разам у адной хаце, ішлі разам у поле, разам дбалі пра гаспадарку. Васіль проста ў вачавіткі бачыў, як яна нясе зелля парасятам, як доіць карову. У потемку душных начэй мроілася, як яна падыходзіць да ложка, кладзецца побач, як ляжыць, дакранаючыся да яго грудзямі, як ён пальцамі абцінае гарачую кругласць яе пляча, як рука бяжыць за спіну ёй, як ён туліць яе. Ён чуў, што ў яго ад адных думак усё ўсярэдзіне гарэла пякучым, нецярплівым полымем. Тады і помсліва, зларадна ўспамінаў, праўду казала, якое это жыццё, калі не любячы мучышся, нашто і жыць так? Хто мяне прывязаў, канешне, хадзіць век прыетай, не любячы, жаніўся, дак можна і разжаніцца, не тыя, не старыя часы, цяпер не тое, што ў старыя часы. Але вось жа бяда і лёгкасць і яснасць неўзабаве кудысьці прападалі, і прападала рашучасць. З галавы як бы выходзіў, выветрываўся хмель, лез халодны, нядобры роздум. Усё зноў пачынала бачыцца хісткім, блытаным, цьмяным. Куды не падайся, гушчар і гушчар, чапляецца за ногі, за рукі, коля твар. Хто прывязаў, канешне, а хіба не прывязаны? Прывязаны ды яшчэ не адной вяроўкай, і прывязаны і звязаныя па руках і нагах. Чым далей адыходзілі тыя вечары, ночы, калі ўпершыню адчуў сябе на безвыходным раздарожжы, тым менш гаркаты было ў думках, менш пякло, нібы прыцярпеўся к бядзе. Нявесела плёўся не раз ужо ходжанымі разорамі разваг, кожны раз спатыкаўся
аб адно і тое ж, і ўсё больш безнадзейна бачыў, што выхаду няма, што ўсё звязалася ў вузел, які не развязаць, толькі рэзаць, рэзаць па сваім сэрцы. Днём амаль не было гарачкавых відовішчаў. І думкі былі больш важкія, павольныя, і ўсё навокал малявалася яшчэ горш, блытаным, неразвязным. Усё, куды б ні павёў вачыма, нагадвала пра тое, што жыве на зямлі сярод людзей, ці бачыў дзеда, матку, дзіця, ці ішоў па двары, нёс вядро вады каню, ці з прыгумення бачыў, як ходзяць па згалелых агародах, едуць па пустым полі людзі, ці проста бачыў даўнія замшэлыя стрэхі. Грудзі ціснула адчуванне няпростасці ўсяго ў свеце, трываласці векавечных парадкаў. Ніколі яшчэ ён столькі не думаў, як у гэтыя дні, і ніколі не было ў яго думках столькі няроўнасці, супярэчлівасці. То ён гатоў быў ужо змірыцца з тым, што ёсць. Як склалася, так склалася, не пераменіш, позно мяняць. Раней трэба было думаць, пачынаючы. Тады часам папракаў у думках Ганну, не захацела разам, калі можна было. Глушаковага шчасця паспытаць захацелася, спахвацілася цяпер, як усё так завязалася. То раптам з адчаем находзіла рашучасць: пайду, кіну ўсё, прападзі яно пропадам, чтоб век за яго мучыцца. Ужо ішоў, каб аб'явіць усім, ішоў рашуча, потым запавольваў хаду, зусім спыняўся. Як ён кіне ўсё, такую зямлю, хату, коня, лепшую долю таго, што нажыў, лепшы свой набытак. Ён нібы спрачаўся з сабою, ледзь не ўвесь час, ледзь цверазеў ён, лезла да яго, гняло разуменне нейкай неправамернасці, недазволенасці гэтага шчасця. Нібы ніякага права не меў ужо ён на гэта, любоў, Ганну. Нібы ён хацеў браць тое, што ўжо не дазволено было браць. Нібы пераступаў закон, нявольны, не малады ўжэ, вярэдзіў заўсёды хтосьці разважны ў васілёвых думках, дадаваў нязменна, неадчэпліва: Ганна па душы, мала што па душы, мала што хочацца. Прайшла пара, калі рабіў, як хацелася, не хлопец уже. Чалавек сталы, гаспадар, так і рабі, як сталы, як гаспадар. Прызвычайны ўвесь век цярпець, перакананы, што жыццё цярпення ён і тут адчуваў. Трэба цярпець. Лёс бы наканаваў тое, што некалі вяло Ганну к Яўхіму, цяпер не пускала да яе Васіля. І вось жа бы знарок Ганна, узлаваная, даўно не пільнавалася гэтага закону абавязку, а Васіля ён трымаў, звязваў яго і ўчынкі, і думкі. Глядзі, гаспадарку, гаруй, цярпі, любіць, не любі, не хлопец. Толькі ж чаму так цяжка было адагнаць недазволенае гэтае? Як жа я без яе? Як яна ўсё вярэдзіла яго. Сярод гэтай зменлівасці адна думка шчымела заўсёды: малое. У тыя дні яно часта аж заходзілася з крыку, нечага балеў жывоцік, ашалелая ад дзіцячага плачу, ад страху, роспачы, Маня раптам
закалацілася: крычы, крычы, чтоб табе немач. Як ты слухаць не хочаш нічого, крычы, крычы, покуль бацько твой цешыцца са ўсякімі, крычы. Мо і ён пачуе, што табе баліць, мо пабачыць, што не ўсім так соладко, як яму. Крычы, крычы, чтоб ты выпруцілася, як ты не ў час выйшло на маю бяду. Васіль ледзь не кінуўся на яе. Хацеў адабраць дзіця, але яна ўчапілася ў малое, залямантавала яшчэ горш: не чапай, ідзі, кета, ідзі, не дам. Васіль таксама ашалелы, ўжо не мог адступіць. Невядома, чым скончылася б, каб не ўбегла маці, ухапіла Васіля за локаць, замалілася: Васілько, сынко, саступі. Ён не адразу і неахвотна адышоў, стаў шукаць нешта ў прыпечку. Сам не ведаў, што. Краем увагі адзначыў, што Маня стала гушкаць дзіця. Калі малое прыціхла, загаварыла спакойней: не плач, не пачуе ён, яму абы самому цешыцца. Напрарочыла малому, стараючыся ўкалоць Васіля: наплачашся яшчэ, накрычыся, такога бацьку маючы, сіратою ходзячы, пры жывым бацьку, покуль ён будзе цешыцца. Матка перахапіла Васілёў позірк і дала знак вачыма: не чапляйся, саступі. Ён выбег на двор, доўга тупаў у хляве, у павеці, не мог супакоіцца. Васіль ніколі раней не думаў, што можа быць да некага такая жаласнасць. Ён і раней не вельмі песціў сынка, цяпер зусім не падыходзіў, як бы не было яму нейкага неадменнага права, а ў душы заўсёды, асабліва пасля той сутычкі, чуў незвычайную, чулую жаласнасць да малога. З ёй амаль кожны раз ажывала нешта сарамлівае, вінаватае, асабліва калі выпадала сустрэцца з круглымі, цікаўнымі вачыма, калі малы паказваў усмешкаю першыя зубкі. Як і ўсё кволае, пяшчотнае, Васіль хаваў сваю жаласнасць. Але Маня добра разумела, чым яму можна мацней дадзець. Аб'яўляючы, што пойдзе да бацькоў, ніколі не забывала сказаць, што возьме сына, не дасць на згубу гэтай душагубцы. Хліпала ўсё над малым, вярэдзіла Васіля: сірата пры жывым бацьку. Такі ж зменлівы, як у думках, быў Васіль у гаспадарчым клопаце. Хвіліны весялосці, жвавасці ўсё часцей змяняліся хмурнай марудлівасцю, нават абыякавасцю. Ён часта зранку хадзіў стомлены, з важкай галавою, з нязвыклай млявасцю ў нагах, руках, тады зносіў на ток снапы і малаціў і падмятаў вяла, як бы хворы. Апусціўшы цэп, раптам спыняўся згорблена, стаяў, нібы слухаў сябе. Кідаў цэп, садзіўся на агароджу застаронка, доўга ўнурана сядзеў. Хоць бы зварухнуўся. Не раз падоўгу стаяў, як здранцвелы, калі карміў каня. Стоячы пры кані, Васіль цяпер іншы раз не бачыў, як ён цягне галаву к сену, як знаёма туліць чуйныя вушы грыве, не чуў, як ён шчыра хрустае сенам, не заўважаў таго, што бывала, век цешыла. Іншы раз конь, здзіўлены такой няўважнасцю гаспадара, пераставаў жаваць, паварочваў мяккую храпу, спачувальна ўглядваўся вільготнымі вачыма, дыхаў цёпла ў самы Васілёў твар. Васіль, здаралася, ажываў, гладзіў канчаку шыю, але весялеў рэдка, валокся старэча з хлява. Як і не было нядаўніх запалу, напорлівасці, нястомнай працавітасці. За ўсе гэтыя дні Васіль толькі раз зайшоў у новую хату, што, як і раней, выстаўляла голыя рабрыны крокваў. Паплёт з аднаго боку так і быў прыбіты толькі да паловы.
Столь таксама была недоложана, у пройму між бэлек шарэла нізкае каламутнае неба. Васіль прывёў Володю, паспрабаваў рабіць. Мераючы алехавай меркаю, адрэзаў з братам некалькі дошак на столь, паставіў адрэзкі пры сцяне на козлы, каб можна было браць зверху. Загадаўшы брату астацца, палез на гару, пачаў усцягваць дошкі. Хацеў залажыць пройму, рукі ўсё цела пагана слухаліся. Цягнучы адну дошку, ён няўдала павярнуўся, ледзь утрымаўся, каб не зваліцца долу. Дошка, ўжо высока ўзнятая, крутнулася і паляцела ўніз. Рабром торца коса прайшла паўз Володю, грукнула аб падваліну. Трохі не па плячы, азваўся хлопец дзіўна весела. Васіля ўзяла злосць. Гонячы мімалётны страх, за Володю кінуў неласкава: «А ты не стой там! Дак яна ж не выцяла!» «Не стой!» — узвысіў голас Васіль. Ён сеў, згарнуў цыгарку, закурваючы, хмурна загадаў: «Ідзі дадому». «Саўсім?» «Сказано». «Саўсім». «Болей рэзаць не будзем?» «Ідзі». Васіль дакурыў, пасядзеў яшчэ моўчкі, стомлена плюнуў раптам злосна і стаў злазіць. Больш у хату ён ужо не заходзіў. Часам заходзілі суседзі, знаёмыя. Першы зазірнуў Зайчык. Спачатку плёў, нібы так сабе пра жыта, пра маладзьбу. Васіль слухаў моўчкі, не глядзеў на яго, чуў, што ўсё гэта подступ адно, што прыпёрся не дзеля гэтага. «Плятуць», як бы адказаў Зайчык, параіў весела: «А ты, братку, не глядзі, не слухай, не век аглядувацца ды слухаць усіх». Васіль зіркнуў з-пад ілба, Зайчык, здалося, глядзеў шчыра. «Калі ето і пажыць, як не замаладу, пакуль спрыт малады ды сіла, я, братка, дробна па-сяброўску захіхікаў. У сваю пару таксама бу, не мінаў, дзе ўхапіць можна было, не мінаў. Любіў, братку, салодкага мяса ўхапіць, смак знаў у етым». Зноў захіхікаў. «І цяпер рад бы, дак няма чым». Пасмактаў люлечку, загаварыў без смеху, з павагай: «Ганно, братку, дзеўка, это не тое, што твоя маня. Я, брат, збоку бачу», нібы разважаў у голас шчыра. «А і ты ж упадабаўся нечым, бач, жыла з етым скорчыкам, а не ўжыла. Да цябе пацягнула, знайшла нешта ў табе, чаго у Яўхіма няма. Нечым болей упадабаўся. І, пажыўшы столькі з карчом, не забылася. І, скажы ты, рук яго не пабаялася, нічога не пабаялася. От баба, наравістая, з характарам. Бабы яны ўсе чэрці разбіраюць, хто ды што, у кожнай свой смак, а толькі ж церпяць і знаку не падаюць, што не даўпадобы. А это ж твоя не ўцярпела, і перад кім? Перад Яўхімам. Наравістая. Упадабаўся, значыць, вельмі. Б'е, дуранье ты, па чым папала, уся ў сіняках, а не поўзае перад ім, не гнецца. Зайчык зірнуў востра. Што это будзе ў вас цяпер? Сам поп, мабуть, не разбярэ. Васіль не таіў, што гаварыць не хоча, але Зайчык не адступаўся. Што ты это рабіць думаеш? Праўда это, што пабрацца згаварыліся?
Васіль так зірнуў, што зайчык быццам павінаваціўся: я нічого, я толькі так. Гавораць усе, як, скажы ты, знаюць, канешне. Не хочаш казаць, не кажы, я хіба застаўляю цябе, пыхнуў люлькаю і зноў павёў сваё. Чаўпуць усе на ўсіх падворках, як знаюць, канешне. А чаго ж, калі на тое яно можна і пабрацца. Баба не кабыла сказаць, а і яна ж нешта значыць. І без добрай бабы ў хаце як не хапае нечаго. Так што і баба людская трэба. Васіль амаль не глядзеў на яго і стараўся не слухаць, але ўсё, што не казаў зайчык, чула, адгукалася ў душы, вярэдзіла, трывожыла. Як знарок прыпёрся, чтоб дадзець яшчэ, мала без яго думання было. Саскочыў раптам са сценкі за старонка, узяў мятлу, стаў, не зважаючы на зайчыка, падмятаць на таку. Ат як там не е, не жалей, братко, параіў раптам зайчык. Саскочыў таксама за старонка, сабраўся, мабыць, ісці, цыркнуў весела: калі на тое, пажывіўся і рад будь. Другія ето з зайздрасці, асабліва жанкі, зайздрасці і плятуць. Нашто моя і то з'ела б, як угледзець, што на каторую зірну, а раней было, ён зайшоўся смехам. За ім прыйшоў Андрэй Руды ў крамнай сарочцы, картовых у пасачкі штанах, апорках, чыста паголены. Запытаў, колькі намалаціў, але Васіль няветліва адно буркнуў, што не мераў. Руды нібы не заўважыў Васілёвай няветлівасці, пахваліў, што жыта ўрадзіла непаганае, калі раўняць з іншымі куранёўцамі. Канешне, у другіх краінах збіраюць больш, але з тымі нам пакуль што няма чаго раўняцца. Скруціў папяросу адмысловую, тоненькую, з аднаго боку, шырэйшую да другога, увесь час нешта гаварыў пра кіслую глебу, пра тое, што ёй раіць даваць навука. У нас ето бы дзіва якое, загаварыў павучальна і нібы звысака, бы событие несусветное, что человек завёл себе, так сказать, маладзіцу. Васіль, хоць пачуў спачуванне, насцярожыўся адразу, з падазронасцю зірнуў з-пад ілба. Руды спакойна слініў, склеіваў папяросу, пераламіў як люлечку. У горадзе, асабліва ў некаторых странах, дак ета і не заметілі б. А на таго, хто здзівіўся б, паглядзелі б, так сказаць, як на дзікара. Там кажны, хто хоча і хто не хоча, мае абязательно жанчыну, шчэ акрамя жонкі. Любоўніцу называецца. І ніхто не дзівіцца, а наоборот. Там это, так сказать, як правило, так заведено. Кажны павінен мець. Васіль зіркнуў, Руды спакойна мяў у пальцах сваю люлечку, быццам папракнуў. Темнота ўсё наша. Узяў люлечку тонкім краем у рот, але не закурыў, паклаў раптам за вуха. А то шчэ ў Расіі бывае такое дело, тлумачыў Васілю. Жывуць, не распісуючыся. Не распісуюцца, а жывуць, як муж з жонкаю. Жывуць пакуль, значыць, даўпадобы. Свободные отношения. А потом, як наживутся, так сказать, до свидания. Благодарю, дорогая. Это, так зовется, гражданский брак. Василь, хоть не выказваў асаблівай прыхільнасці госцю, глядзеў найбольш кудысьці ў кут гумна, слухаў ужо с ахвотаю, лягчэй станавілася на душы. Нібы не такое страшнае было тое, што гняло.
А то ще є парадки. Жвавеў, чуючы Васілёву увагу Руды. Е то найболей у теплых странах, як, например, Турция ці Персия. Е то за Кавказом е такие страны. Так там заведено, что мужчына можа мець по некалькі жонак. По закону ихнему положено. Там некоторые маюць про это у книгах е сведения по 30, а то и 50 жонок, и старейших, и молодейших, и совсем молодых, и черных, и белых. Называется гарем. У одного было, навука подлічила, 173 жонки. На что это ему? Не поверил Василь. Як это на что? Чтоб, так сказать, у всякой утехи пробовать. То з одной, то з другой. Рабіць яму, мабуть, няма чаго. Багацей, пэўне. Багатей по-ихнему называется хан. По-ихнему хан, а по-нашему пан. То ж самое. У сочинении Александра Сергеевича Пушкина описан один такі случай. Нагаварыўшы усялякіх цудаў, у якія Васілю і верылася, і не верылася, Руды, як старэйшы, мудрэйшы, узяўся навучаць, як выбрацца з бяды. Калі будзеш расходзіцца з бабаю сваёй, глядзі востра, чтоб не абдурылі, чтоб усё як положено по гражданскому, а также, так сказать, процессуальному кодексу. По кодексу положено половину имущества тебе, половину ёй. Ежели ёй, скажем, корова, то тебе конь. Ежели хату делить, то также требуй половина мне. Або коли, допустим, хату всю ёй, то ты имеешь право требовать фактическую замену. У виде, примером, коровы, свиней, хлява и тому подобного, чтоб усё по закону было, а не так, як лісуну захочется. Руды згадаў пра сваю папяросу люлечку толькі на прыгуменні, закурыў, падаўся лёгкаю давольную хадою па загуменні дадому. Васіль жа, вярнуўшыся ў гумно, згадваючы яго парады, пачуў сябе яшчэ горш заблытана. Напалавіну ўсё, палавіну табе, палавіну ёй, лёгка табе дзяліць, рэзаць чужое. Ён веяў намалочанае, калі заўважыў, што ў вароты за спіною хтосьці ўвайшоў. Трымаючы ў руках лапатку са збожжам, як стаяў на карачках, азірнуўся, увайшоў сусед Міканор, узрэбным, у лапцях, у расхрыстанай сарочцы, за сцюком у бялявых калматых валасах. «Ну, дак як будзем?» — сказаў голасна, весела, пасля таго, як паздароваўся, пагаварыў для прыліку пра розныя дробязі. «Што?» — не зразумеў Васіль. «Надумаў уже, можа?» «Што?» «У калгас надумаў?» — пытаюся. «Пора уже подавать заяву. Чакаеш, што спецыяльна запросяць? Ну, так вот я прыйшоў спецыяльна. Падавай заяву і конец з канцом. Трэба канчаць эту валынку, на новую дарогу становіцца. Бяры вот, калі на тое, Ганну і давай. Зразу рассякай вузел. А не так, калі на тое, давай з 2. Міканор засмяяўся. Абагульнім. Васіль толькі унурыўся на яго смех. «Мо памагці табе?» Міканор не смяяўся, але глядзеў весела. «Чаго?» «Напісаць заяву». «Абыдуся покуль». «Дурны ты, незласліва, з папрокам», — сказаў Міканор. «У лес у кучу гною і бачыць не хочаш нічого. Яму добрага хочуць, на свет цягнуць, а ён у лес у кучу гною, і толькі адно абыдуся, сядзіць і вылазіць не хоча, жук і той выходзіць, а яго такі выцягнуць няможна».
Няможна, дык і не цягні. От яшчэ і гірчаць пачынае, калі спрабуюць цягнуць. Ты што ж думаеш, это табе жартачкі? Ты што ж думаеш, партія, увесь народ это так сабе з калгасамі? Пагавораць і перастануць? Ці мо думаеш, круцяльня тут якая-небудзь? Абмануць хочуць, ці што? Нічога я не думаю і думаць не хачу. Надумаўся ўжо, што ў вачах зелено. От-от, ще не зрабіў нічога, а ўжо ў вачах зелено. Зелена, бо не тое думаеш, што трэба, не тых слухаеш, табе ўсякае кулацкае гадаўё голову адшмурыла, дак табе і зелено. И мне трудно это, бо ты темный, за старое свое гнилё держишься. А нас слухать не хочешь слухать тых, што адны цябе могуць выцягнуць з гною. Меканор доўга, цярпліва, таварыскім тонам тлумачыў радасці калгаснага жыцця, тлумачыў, хоць Васіль слухаў неахвотна і недаверліва. Нарэшце цярплівасць яго кончылася. Ну, дык напішаш, прамовіў нядобра, строга. Подожду. Глядзі, чтоб не было позно. Што ты прыліп з гэтым калгасам? Загарэўся Васіль. Наравіцца, дык жыві. Што ты сілуеш мяне? Я не сілую, я разъясняю табе. Я папярэджую, чтоб не позно было. А, Васіль плюнуў з адчаем. Позна, не позна, усё адно. Унь як! Меканор глядзеў на Васіля так, быццам бачыў першы раз, быццам стаяў перад непрыяцелем. Кулацкая ж ты душа, з беднякоў выграбся, а ўжо чысты кулак, 100% кулак, ще можа горай за кулака, а капаўся, не падыходзь блізко. Не гавары яму не наравіцца слухаць пра калгасы, не наравіцца по такому з загаворам іначай. Возьмемся і за вас. Бярыцеся. Возьмемся скоро, так возьмемся, что пачуеш. Прывыклі, што цацкаюцца з вами. Ён цвёрда пайшоў у вароты, пакінуў пад рудою з пачарнелымі кроквамі, з радамі старых лад, з павуцінай і пылам дзесяткаў гадоў страхою, даўкі подых пагрозы. Але пагроза гэта толькі распальвала Васіля. Возьмемся, грозіцца. Бярыцеся, найшоў чым пужаць, стомлены яшчэ тым неразвязным думаннем, што было да Меканора, рашыў горача ўсё адно, як так і рвацца. Ён абыякова ўзяў цэп, проста таму, што трэба ж было штосьці рабіць. Доўга біў па снапах, не мог супакоіцца. Стаміўшыся, сеў на стенку, за старонка, сядзеў, перадыхваў, астываў. Злосці не было ўжо, была толькі важкая, салодкая стома. У паспакайнелую галаву раптам увайшло: а мо і праўда пайсці, забраць Ганну і пайсці. Прыміце, як так і рвацца. Ён пабачыў сябе з Ганнаю ўжо ў калгасе, пабачыў з ціхай радасцю і палёгкай, але пазней, калі пачаў цвяроза абдумваць усё, на змену лёгкасці зноў прыйшла блытанасць пачуццяў, разваг, пайсці, кінуць усё, што нажываў гадамі, улезці самому ў гэтую выдумку, якая можа аказацца пасткаю, пелькаю, у пельку улезці толькі што ўдваіх з Ганнаю. Думаў пра гэта і ўночы, і ў наступны дзень, і чым больш думаў, тым больш бачыў зноў аблытаны ўвесь па руках і нагах. І як не падумай, каб разарваць, усё баліць нечым, усё нешта траціць трэба, жывое адрываць ад сябе.
Сярод хладнаватага ветранага дня, ідучы з бярэзніку, нарэзаў бярозавага вецця на мятлу, сутыкнуўся з ганненым бацькам. Чарнушка ішоў нечага ў бярэзніку, світцы, з сякераю за поясам. Сутыкнуліся пры самым канцы бярэзніку, праз рэдкае голае галлё дрэваў праглядвала ўжо сяло. Убачыўшы блізка чарнушку, Васіль разгубіўся, адвёў вочы, як бы баяўся сустрэцца з яго позіркам. Чуў сябе як малы, які ўлез у шкоду і трапіў на вочы гаспадару, добраму чалавеку, як злодзей, якога злавілі, на якога глядзяць. Няёмка стуліўся, нягледзячы, бачыў Васіль і Ганнін бацька. Прыпыніўся, клыпаў так, быццам думаў, ісці бліжэй ці не. Няцвёрда набліжаўся, калі падышоў, неяк хрыпла, паздароваўся, нібы не ведаў, як здаровацца. Васіль вінавата адказаў. Чарнушка ступіў ужо ісці далей, але стаў. Быццам хацеў загаварыць, а не мог, не ведаў, як пачаць. Чырвоны ад няёмкасці пільны, Васіль улавіў позірк ціхіх, добрых вачэй. У іх былі пакута і нейкая надзея. Васіля раптам узяў жаль да яго. От як яно завязалася, штосьці булькнула ў горле, Чарнушка каўтнуў дрыготка, паскардзіўся быццам роднаму. От як! Штосьці тарганулася ў чарнушкавым твары, і вочы пачало завалокваць. Завязалася, з адчаем павёў вачыма ў бок Васіль, пачуў сябе як вельмі вінаваты. Чарнушка стрымаў горнасць, толькі боль прайшоў па твары. Васіль убачыў старэчыя маршчыны на шыі, і жаля да старога запёк зноў. Стаялі, маўчалі, шумеў адно вецер у гары, часам даляталі галасы з сяла, і гаварыць не маглі, і развітвацца штосьці не давала, як бы было яшчэ недагаворанае, няяснае. Не абіжай яе, папрасіў раптам стары. Е ты, гад, есць яе. У сіняках век, у голасе старога пачуўся адчай. Дык ці ж я не хочу? Звядзе яе ты, нелюдь. Васіль схаваў вочы, угнуўся. Як бы это выручыць яе? Я думаў уже. Трудно это цяпер. Трудно, стары пашкадаваў зноў. Завязалася, завязалася. Усё-таки ты подумай, папрасіў з болем. Подумаю. Зноў маўчалі. Ну, бувай. Першы схамянуўся, выціснуў Ганнін бацька, мякка, зычліва, як роднаму. Бувайце. Ужо ідучы узболаткам, Васіль учуў з сяла сабачы брэх. Брахалі карчовы вартавыя, пачуў як бы нанава цераз пажоўклае куп'ё, цераз голы агарод з вязкай вецця на плячы даплёўся да гумна, да потемкаў малаціў, падмятаў на таку, веяў, быў у клопаце, і ўвесь час пяклі яго і вінаватасць, і жаля да Ганны, да бацькі яе, і турбота. Што ж рабіць? Думкі пра Ганну ішлі з нейкім новым наплывам пяшчоты і імкнення да яе. Усе гэтыя дні Васіль стараўся не сыходзіцца ні з кім. Кожны дзень бачыў за плотам Дамеціка, Дамеціху, паказваў, што не заўважае. Калі хто-небудзь з дамецікавых браў ваду з калодзежа, Васіль павяртаў назад з пустым вядром. Неяк каля гумна ледзь не сутыкнуўся з Ганнінай мачыхай, адразу адвярнуўся, нібы спакойна пайшоў у гумно, слухаў, ці не ідзе ўслед.
Здалёк здалося, што мачысе хацелася загаварыць з ім. Ткнулася была неяк зайсці сарока, загаварыла лісліва, але ён няветліва адышоў, падаўся к хлявам, паказаў, што не хоча растарэкваць з балбатухай гэтай. Два разы пільны Васіль бачыў, як паўз гумно за гуменнай дарогай праходзіў няхто іншы, Яўхім. Адзін раз Васіль назіраў за ім, пачуўшы блізка Яўхімаў голас. Яўхім ішоў з ларывонам. Тады Васіль праз шчыліну між бярвенняў, з якой біла святло, заўважыў, які раз і другі, адказваючы ларывону, Яўхім зірнуў к яго гумну, к двару, нібы шукаў яго. Васіль бачыў, глядзеў позіркам чалавека, які гатоў зарэзаць. Другі раз Васіль убачыў Яўхіма зводдалек, не стаў чакаць, пакуль той падыдзе. Як мог, спакойна падаўся з гумнішча на двор, ідучы, чуў на спіне ненавідны, затоена люты позірк. Здавалася, Яўхім рвецца схапіцца з ім, шукае толькі зручнага выпадку. Васіль, што не хацеў ні з кім бачыцца, менш за ўсё хацеў сустрэцца з Яўхімам. Не тое, што баяўся, Васілій сабе самому не паказваў, што можа баяцца. Ёсць каго яму баяцца, карча, а ўсё ж сустракацца з ім аберагаўся, нічога добрага не зычыла яму гэта сустрэча. І трэба ж, усё-такі сустрэліся. У такі час, калі Васіль не чакаў, на курані легла ўжо важкая асенняя цемра, каб трохі далей былі, разышліся б, не пазнаўшы, але сутыкнуліся вочы ў вочы. «А, — сказаў Яўхім злавесна радасна, — от хто!» Васіль прамаўчаў. Пачуў, як брыдкая млоснасць кволіць рукі, ногі, усяго, стараўся адужаць яе, думкамі рыхтаваўся да бойкі. Як толькі рынецца крутнуцца ў бок і даць самому па сківіцы, па п'янай пысе. Але не ўправіўся і варухнуцца, як ад лютага пудовага кулака загуло ў галаве. Пачуў моцны ўдар па назе, ледзь устаяў, сляпы ад болю і крыўды кінуўся на Яўхіма, з усёй сілы сунуў кулаком у твар, трапіў, здаецца, у нос, корч аж енкнуў. Васіль у момант адскочыў к плоту, ухапіўся за кол, хітнуў, стараючыся вырваць кол, паддаваўся туга, але Васіль рваў яго. Яўхім стаяў упоцемку нерухома, чамусьці не кідаўся біцца. Заскрыпеў зубамі, шкадуючы, з адчаем вылаяўся. «Не бойся!» — неспадзеўкі прасіпеў. Хвіліну маўчаў. Зноў гатоў быў, чуў Васіль, люта кінуцца на яго, учапіцца ў горла і стрымліваў сябе з адчаем. «Не тут это рабіць. Заб'ю, міліцыя ўхопіць зразу!» — прасіпеў з нястоеным шкадаваннем, са злосцю. «У тюрму неахвота! Ці ў лес бегці, жизнь губіць за этакаго! Але знай!» — голас стаў важкі, грозны, — «знай, смярдзючы ўдот! Будзе момент, я подловлю. Сам про сябе подумай, чтоб тебе не подловил кто. Будзе удобный момент, кишки выпущу, по одной вытягну, есть свое заставлю. Не попадайся у пустом месте один. Знай, Василичу забить можа, зарэзаць, як плюнуть, але не поддаўся гонарам, напужаў. Посмяешься потом, грозно прадказаў Яўхім. Пастаяў крыху, як бы для таго, каб Васіль падумаў,
важка пасунуўся ў цемру. Раздзел 6. Усе дзятлікавы пільна сачылі за тым, што рабілася з Васілём і Маняю. Між іх не было чалавека, якога б гэта не трывожыла. У гэтым быў цяпер самы вялікі клопат і самы вялікі неспакой. Ні на адзін дзень не ўціхаў неспакой у Володі. Усё, што ён лавіў слыхам, што бачыў, чула, вярэдзіла яго, узварушвала важкія, непадсільныя думкі. Як і тады, калі ён упершыню даведаўся, што Васіль хоча жыць з Ганнаю, тайна згаварыўся з ёю, калі пабачыў маніны слёзы, свет мучыў яго нядобрай, нязменнай нязладнасцю. Гэтая нязладнасць не толькі не прападала з днямі, а яшчэ нібы больш паказвала, якая яна вялікая і моцная. Колькі Володя не думаў, усё не выходзіла так, каб усім было добра. Усё ішло да таго, каб жыць утраіх, хіба і з Маняю, і з Ганнай. Але цяпер відаць ужо было, што калі б і ўзяўся Васіль карміць абедзвюх, дык усё адно нічога б не склеілася. Маня толькі і ведала, што клясці Ганну. Доўга Васіль цярпеў бы, слухаючы век гэту клядзьбу. А то ж, пэўне, клядзьбою адною і не абышлося б. Канешне ж, пры такім жыцці ні адна, ні другая век чаплялася б за косы. Крыку на ўсё сяло было б век. Толькі і аставалася б сядзець ды разбараняць ашалелых. Не было ніякага ладу і ў Володзевых думках і пачуццях. Хоць Васіль быў і вінаваты ва ўсім, хоць ад гэтага Володьку было няёмка і сорамна за яго, за тое, што ён і сустракаўся тайна, і згаворваўся тайна кінуць жонку, было Володьку разам з тым і шкода Васіля. Што ні кажы, а Васіль усё ж такі брат. І хоць бывала, брат гэты не вельмі ласкава абыходзіўся з Володькам, а ўсё ж такі не вельмі добра на душы, калі бачыш, што брат твой сам невясёлы, можна сказаць, няшчасны. Што там не казала Маня, а Володьку часта шкода было і Ганну, якая таксама ж мучылася з паганым сваім карчом і не з радасці ж вялікай хацела к Васілю жыць перайсці. Шкода было, і заўсёды чамусьці і няёмка і сорамна, хоць Володя і сам толкам не ведаў, чаму. Мабыць, таму, што Ганна ўсё ж чужая жонка, венчаная ў царкве з другім, што бегала к Васілю тайна, хоць Васіль венчаны з другой. Сустракаліся тайна не па закону цалаваліся, хоць чужыя. З гэтым зноў і зноў лазіла спакуслівая. Усё ж добра было б, каб Ганна перайшла, стала сваячкай, каб сваяком стаў і Хведька. Яны, праўда, і так амаль ужо сваякі з Хведькам, калі ўжо ў Васіля з Ганнаю было такое. А ўсё ж такі лепей было б, каб парадніліся са ўсім, па закону. Шкадаваў Володька і Маню. Маню дык ён толькі шкадаваў, што не думай, яна самая няшчасная. Васіля ўсё ж любіць Ганна, і Васіль Ганну таксама любіць. Яны могуць пашкадаваць адно аднаго. А Маня, як сірата, Васіль і глядзець на яе не хоча, гаварыць не хоча з ёю. Шкода Маню. Ад таго маркота і жаль бяруць, калі бачыш, як яна горбіцца іншы раз пры калысцы, і хочацца неяк суцешыць, каб ёй не было так горка, неяк памагчы ёй. Володька не адкручваўся, як раней, калі матка загадвала пазабаўляць малое, якое само чамусьці ляжаць ціха не магло. Калі ў хаце нікога не было, а Алёшка пачынаў гарланіць на ўсю хату, то Володька і без чыіх там загадаў падыходзіў да калыскі, забаўляў цігушкаў хлопчыка.
Не тое, што кніжку, а і забавы цікавыя свае кідаў, каб супакоіць Алёшку. Іншы раз ён агукаў, як матка, і крывіўся смешна, паказваў рожкі, і калі Маня была ў хаце, калі ёй было не да Алёшкі. Володьку хацелася, каб яна пахваліла яго, вось які ён, сказала б добры, як памагае ёй, але яна нібы і не заўважала. І нават Володька здзівіўся. Зіркнула неяк нелагодна, быццам і недовольна была, што ён памагае. Знарок падышла да калыскі, адштурхнула яго, стала карміць малога, хоць той і не хацеў есці. А то вось, калі Володька ўзяўся забаўляць Алёшку, раптам кінула паласкаць пялёнкі ў начоўках, ды так злосна рынулася да Володькі, што таго страх узяў. «Чаго лезеш?» — закрычала, аж трасучыся ўся. Вочы яе былі чырвоныя, круглыя, рот шчэрыўся. «Чаго чапаеш?» Володьку здалося, што яна зараз ухопіцца за віхор яму, ці ўчэпіцца злымі зубамі. «Я пазабаўляць хацеў!» Ён засцярогі адступіў ад калыскі, не зводзячы з Мані вачэй. «Пазабаўляць! Ідзі забаўляй, сучак! Па завуголлях, забаўляка! Пазабаўляць хацеў!» — закрычала грозна. «Чтоб не чапаў, чтоб блізко да яго не падыходзіў!» «Не буду! Я толькі...» Хацеў ён растлумачыць, апраўдваючыся, але яна перарвала. «Чтоб блізко не падступаў! Не буду!» З таго разу Володю было і шкода яе, і боязна. Дзед Дзяніс не кідаўся так, як Володя. Не было ўжо ў дзеда і збянтэжанасці, і абурэння, якія гналі яго з поля першы дзень, калі на дзеда абваліў неспадзяваную навіну Андрэй Руды. Дзед не кіпеў ужо, быў аж на дзіва стрыманы і роўны. Быў ён яшчэ нібы больш строгі і разважны. Худы, касцісты, з важкім чырвоным носам, хадзіў ён у дублёным кажусе, і па двары, і па хляве ўжо нібы не так старэча, з нейкай дужасцю ў хадзе, з асаблівай годнасцю даваў загады найбольш матцы. Паводзіў сябе не як якая-небудзь 10-я спіца ў коле, а як першы ў сям'і гаспадар. Матка, беручы яго загады, хоць іншы раз і аглядвалася асцярожліва на Васіля, ківала дзеду згодна, слухалася. Васілю дзед амаль не загадваў, рэдка казаў і заўвагі, але гэта не мяняла значэння. Дзед нібы паказваў, што не хоча звязвацца з гэтым неслухам. І што яму мала клопату, што думае гэтае дзіця. Трэба сказаць, што Васіль, хоць і не бегаў па дзедавых загадах, нічым не пярэчыў, што дзед, праўда, старшы, не так сабе ўзяў гэта кіраваць усімі. Такое было не першы раз, і раней, калі ў сям'і ці ў гаспадарцы ішло што-небудзь крыва, дзед не глядзеў ціха са свайго сціплага месца ззаду. Дзед выходзіў наперад і браўся за лейцы сам. У такія моманты дзед нібы згадваў, што ён не для таго тут, каб кашляць на печы ды дыміць люлькаю. Бачыў нанова, што ён, а не маладыя стрыкуны гэтыя, самы сталы тут. Адзін сталы і адзін разважны. Момант нібы зваў дзеда ўзняцца над усімі, весці ўсіх, і дзед адгукаўся на кліч, уздымаўся і вёў іншых. Ці дзіва, што дзед станавіўся такі раздумлівы і паважны, што і хадзіў і дзейнічаў з такой годнасцю. Дзед Дзяніс не таіў, а знарок паказваў, што яму не падабаюцца ні Васілёў учынак, ні непарадак у гаспадарцы і ў хаце. Ён амаль не гаварыў пра гэта, не дакараў Васіля словамі. Тое, як недовольны, дзед выказваў моўчкі.
Нядобра зіркалі маленькія выцвілыя вочы з-пад нейкіх натапыраных кусцістых броваў, густа, непрыязна дыміла люлька, і кашаль пры Васілю быў ужо не той дабрадушны, як нядаўна, а нелагодны, злы нават. Яшчэ больш пра тое, што думае дзед пра Васілёў учынак, гаварылі сур'ёзнасць і строгасць, з якімі дзед гаспадарыў на двары у хляве. Усё ж ад гэтага не лягчэла. Маўчанне яшчэ нібы дадавала злога, і з кожным днём усё больш. Дзеду бачылася, што неслух гэты не разумее яго маўчання, заўважаць не хоча. Усё нецярплівей жавалі сухія губы люльку, усё злей калолі вочкі з-пад натапыраных броваў. За розум пора уже брацца, не ўтрываў, нядобра павялеў дзед. Голас быў нацяты, відаць было, накіпела дзеду, але ён яшчэ стрымліваў сябе. Васіль на дзедавы словы адно матнуў галавою, як ад назольнага авадня, адвярнуўся нават. Дзеда ўзяў гнеў, загарэўся зразу. Слухаць трэба, слухаць, што кажуць, браць на ум, за розум брацца пора, не дзіця ўжо, дак і дзяцініцца няма чаго. За розум трэба брацца, кінуць глупства ўсякая пора, кінуць. Дзед некалькі разоў запар уцягнуў дыма з люлькі, абурана закашляў. Разумны вельмі стаў, разумнейшы за ўсіх. Волі багата ўзяў сабе, як жарабя, што на выган вырвалося. Усё яму ніпачом, заявіў цвёрда, разбалуваўся. Дзеда ўжо не стрымаць было, хоць Васіль словам не запярэчыў, слухаў цярпліва, дзед доўга не ўціхаў, кіпеў яшчэ, і потым, калі Васіль асцярожна сышоў, ледзь не цэлы дзень у хаце на двары, шумеў, бурчаў сам сабе. Нагаварыў злога дачцэ, Васілёвай матцы, якая трапілася на вочы, не пашкадаваў Маню, насеў так, нібы з-за яе ўсё выйшла. Боль за ўсіх кідалася матка, яна не кіпела гневам, як дзед. Яна адно бедавала, ціха, турботліва. Усіх ірвалася супакоіць, улагодзіць, прымірыць. Ірвалася ўвесці мір у хату. Асабліва старалася дагадзіць яна Мані, з якой абыходзілася так ласкава, нібы хацела адплаціць за ўсё гора, якое даў яе сын. З твару яе не сыходзіла вінаватасць, чулая, добрая вінаватасць. Матка нібы прасіла быць незласлівай, дараваць. Калі Васіля не было блізка, матка штодня уводзіла ў галаву нявесткі, чаго ў сям'і не бывае. Усяго пабачыць даводзіцца. Ета толькі збоку здаецца, што ў другіх ціхо ды гладко. Штодня цярпліва, неадступна угаворвала, каб не тая, не дай Бог, не рабіла глупства, праз якое век будзе каяцца, не ішла да сваіх, каб не забывала пра тое, як будзе потым дзіцяці без бацькі, каб не рабіла няшчасным сіратою. Бяда была ёй з Васілём. З Васілём яна не ведала, што рабіць, як падступіцца да яго. Іншы раз яна завіхалася каля яго, спрабавала улагодзіць, змякчыць яго, але Васіль нібы не заўважаў яе, ці недовольны адыходзіў. Ёй балела ад таго, што бачыла, ён не хіліўся ні да кога, ён цураўся ўсіх, не толькі Мані. Усе, і дзед, і яна, і Володька былі яму нібы чужыя. Сярод сваіх ён жыў асобна,
адзін сам з сабою. І блізка не падпускаў нікога да сябе, і яе разам з іншымі. Яе, дык, здавалася, горш за іншых цураўся. Толькі можна было здагадвацца, што робіцца ў душы яго. Ад гэтых здагадак, ад невядомасці матчыны грудзі яшчэ болей ціснула скруха. Балела асабліва таму, што ведала ж, не такі ён каменны, як мог бы падумаць хто-небудзь іншы. Бачыла, сумны і разгублены ён, сам не ведае, як з бяды выбрацца. Бачыла, што трэба яму і лагоды, і парады, а ніякай падмогі не дапускаў. Калі яны ўвайшлі ў гумно, Васіль азірнуўся. Ён глядзеў на іх толькі момант, амаль адразу адвярнуўся, стаў зноў зграбаць памалочаную салому, кідаць у застаронак. Матка і дзед моўчкі стаялі ў дзвярах, чакалі. Згробшы салому, Васіль пастаяў трохі тварам да застаронка ў зрэбных сподніках і зрэбнай сарочцы, за сцюхамі ў расшухранай чупрыне. Сарочка каля пахі разлезлася, і ў дзірку была відаць жаўтаватая паска голага. Ён трохі гарбаціўся, не то думаў пра нешта, не то чакаў, што яны скажуць. Яны маўчалі, і ён зноў азірнуўся. Потым, як ён з-пад лба уважліва, дапытліва глядзеў, было відаць, ён здагадаўся, што яны прыйшлі не так сабе. Але яны не сказалі нічога. Зноў стаялі моўчкі, дзед у кажусе, у кучомцы, строгі, з тварам рашучым, важным. Маці ў каптане, як бы спалоханая, вінаватая, з апушчанымі зморана рукамі. Яна трывожна сачыла за кожным Васілёвым рухам. Васіль стаяў, схіліўшы галаву, схаваўшы вочы, хмурны, насцярожаны. Было чуваць, як пад страхою зацята верашчаць, пра нешта спрачаюцца вераб'і, як недзе цупае цэп, як крычаць, гуляючы дзеці. Дзед пакашляў, пачаў першы, па абавязку старэйшага. Дык што ж гэта будзе? Васіль варухнуўся, зіркнуў у іх бок, не сказаў нічога. Дзед памаўчаў зноў, пайшоў далей. Як жыць будзеш? Васіль зноў варухнуўся, не падняў вачэй. Так і буду. Дзед пачакаў трохі. Як это? Так. А так. Дзедавы вочкі пад натапыранымі брывамі павастрэлі. Дзятліха спалохана зірнула на старога, молячы маўчаць. Ён недовольна, нязгодна адвёў вочкі, але стрымаў сябе. Сох саўсім, лагодна пашкадавала матка. У Васілёвым твары смыкнулася нешта кволае, сумнае. Яна пасмялела. Чтоб на сухоты не пайшло. Ён не зірнуў на яе, але матка заўважыла, слухае. З трудных думак можа пайсці. Трудныя думкі да ўсяго давесці могуць. А раптам зноў пабачыла пасачку голага пад пахаю, пабачыла малым няшчасным, зайшлася такім жалям, што перахапіла горла. Усёй душой раптам падалася да яго і тады сказала самае цяжкае, самае важнае: не думай нічога, кінь пра яе, не думай. Лагодна аддаўшыся ўся парыву і надзеі, што напоўніла нецярплівасцю і дужасцю, загаварыла: не думай, ні да чаго ўсё ето. Сухоты толькі адны, а толку ніякаго. Ето толькі здаецца так, што добра, што лепей будзе. Толькі так здаецца. Лепей не будзе,
І так жа добра, і гаспадарка такая, і зямля, і хата свая якая, і сынок які, глядзець толькі ды радувацца, як яно ручкамі ды ножкамі перабірае, як яно гулькае нешто, як яно смяецца бацьку свайму. То ж і не агледзішся, як ён падрасце, пабяжыць сваімі нагамі. Як вырасце бацьку па плечы, цешачы век свайго радзіцеля. Хвалячы век Бога за такога радзіцеля, што выкарміў, вырасціў яго на радасць. То ж такі хорошы хлопец расце, красивы ды дужы, чысты бацько, а здаровы, а сілак будзе не інакш. І Маня, слова не скажу, уже за тое, што прынесла дзякуваць ды дзякуваць, ды за такога хлопца, што падарыла, заўважыла нядобрае ў сынавым твары. Баючыся, што вось-вось пераб'е, загаварыла яшчэ гарачэй. Канешне, мо на пагляд не вельмі. Дак ці ж жонка на тое, чтоб глядзець на яе. У другой є на што паглядзець, дак толку з таго пагляду, калі яна ні ў хату нічого, ні ў жызні нічого. А то бывае і так, адным вокам на цябе, а другім на другого. Ці пражывеш, а сына не дажывешся, без потомства, без радасці пакіне. Усяляк будь можа. Там усё віламі па вадзе пісано. І так будь можа. Бачыла, ледзь намякаць стала на Ганну, насцярожыўся зноў. Слухаў нецярпліва. У вочы ўжо не таропіліся ўніз, бегалі недзе па застаронку, не знаходзілі прыпынку. Чула, надакучаць стала яму. Загаварыла карацей. І тое забуваць не трэба. Маня не пабегла к другому. Бацькам наперакор сказала: «Пайду». Беднасці не пабаялася. А тая, дзятліха з-за гневу ўжо траціла разважнасць. Тая, як быў нежанаты ды бедны, дак прызнаць не хацела, адвярнулася, да карча пабегла, лепшых знайшла, а як пабагацеў, ды хату паставіў, абжыўся, дак і сам добры стаў. Вазьмі ўжо яе, яна ўжо пойдзе на гатовенькае. Васілі так зіркнуў на яе, што яна замерла. Апаўшы раптам духам, зразумела, што зачапіла тое, чаго не трэба было. Бачыла ўжо, што ён напружыўся ўвесь. Шыя ўжо не гнецца, пачырванела, жылы напяліся, плечы неспакойна врушацца пад сарочкай. Слухаць яе не хоча, двума словамі сапсавала ўсё, асцярожна паспрабавала паправіцца. Я што? Я нічога і проціў яе, і яна, канешне, нічога не скажаш, і ёй не соладко. І калі на тое, такі не па ахвоце сваёй яна. Мачыха ўсё, зноў жа, хто не хоча дабра сабе. Не са зла яна, апяклася яна. Хто ж кажа проціў яе? І яна няшчасная. Матка перавяла дыханне, як бы набіралася дужасці, асцярожна павяла далей, не зводзячы ўжо з яго вачэй. Толькі ж, сынок, позна ўжо. Ён не зазлаваў, перамаўчаў ёй, дзятліха пачула, што гэта дайшло. Яшчэ лагодней дадала, што было, тое было. Няхай шкода, а не вернеш, позно. Нібы пазвала на помач старога, цяпер трэба за розум брацца. Дзед праўду кажа. На людзей глядзець сорамно, прамовіў настроены нелагодна дзед.
Васіль гатовы ўжо мірна кончыць гэту надакучлівую гаворку, загарэўся зноў. Дак вы не глядзіце. Як ето не глядзець? Дзедава барада абурана заварушылася. Па ўсіх дварах тым часам толькі і плятуць. Няхай плятуць, у каго языкі свярбяць. Праходу няма. Ат! Васіль варухнуўся так, быццам паказваў, слухаць няма чаго. Разумны вельмі стаў, закрычаў раптам дзед. Слухаць нікога ўжо не хоча, усё яму ніпачом. Не хадзіце, не глядзіце, не слухайце, што плятуць. Волі багато бярэш. Хопіць уже гайсаць, не хлопец уже, не жарабя. Жыць трэба ўжо як людзі. От бо не вытрываў Васіль, не апранаючыся, выскачыў з гумна, на прыгуменне азірнуўся, куды падацца. Матка кінулася за ім, а Васілько, але ён адкаснуўся ад яе, падаўся за гумны. Васілько, світу вазьмі. Ён затрымаўся, нягледзячы на яе, узяў світу, люта ўсадзіў рукі ў рукавы, не зашпільваючыся, намерыўся ісці. Яна выскачыла наперад. Вярнуўся мо. Яна нясмела зазірнула ў вочы яму. Чаго ты пойдзеш, немаведама куды, вярніся. Ён адводзіў хмурны, невідушчы позірк. Не зліся. Мо што і не так, дак не зліся. Ні са зла мы табе, з дабра ж. І на дзеда не зліся, і ён з дабра. Васіль нецярпліва крануўся, яна ўжо не затрымлівала яго, бачыла, ні да чаго гаварыць яму, не паслухаецца, толькі болесна глядзела ўслед вачыма, поўнымі жалю і трывогі, каб не ўчыніў чаго паганага з сабой. Худая, высушаная надмернай працай і рознымі турботамі, з тварам, на якім пад шэрай у глыбокіх маршчынах скурай выпіналася выразна кожная костка, шчокі, нос, падбародак, стаяла яна пад халодным ветрам і не чула нічога. Вецер рэзаў вочы, і яна прыплюшчвала іх, але не заплюшчвала зусім, не адварочвалася, глядзела ўсё ўслед. З трывогай, што не ціхла, чакала, як надзеі на радасць, што азірнецца. Ён ішоў, падаўшыся ўперад, амаль не махаючы рукамі, ішоў без якой-небудзь сцежкі, па куп'і на прасткі да чорнага алешніку. Рушыў дзіўна проста, як бы ведаў куды. Раз другі спатыкнуўся аб купіны, няспрытна ступаў у ямкі, але рушыў і рушыў к алешніку. Ён так і не зашпіліў світы, і вецер раскідаў полы яе, але ён і на гэта не зважаў. Рушыў, нібы сляпы, нібы п'яны, і так і не азірнуўся. Яна глядзела ўслед, калі ён ужо схаваўся ў алешніку, падумала з дакорам сабе, што дарэмна ўсё ж не затрымала, не вярнула, каб не ўчыніў чаго паганага. Васіль не заўважыў, як дайшоў да алешніку, як пайшоў між чэзлых, голых недаросткаў. Не са зла, з дабра не адступала злосная. Улезуць, развярэдзяць душу, дык з дабра. Пераядзяць чалавеку душу, ды маўчы. Дзякуй, што і яны яшчэ разам з чужымі. Мала таго, што чужыя, дык і свае так жа. Ён згадаў дзедава: перад людзьмі сорамно, і злосць пайшла на дзеда. Сорамна, дак не канешне глядзець. Да і не ты рабіў, дак і не саромейся за некаго. Сорамна яму і крычыць ше, як на дзіця якое, як усё адно розуму свайго ў мяне няма.
Маня, слова не скажаш паганага, згадаў ён матчынае, не тое, што каторая ні ў хату нічога, ні ў жызні нічога. Найшла раўняць каго, Маню і Ганну, ды яшчэ так, што Ганну як дзёгцем замарала. Сама знае, што няпраўда, а кажа: вер ёй, апяклася, у тым-то і бяда, што апяклася. І няшчасная, дак нашто нагаварваць на яе? Што было, тое было. Няхай шкода, а не вернеш, зноў нібы пачуў ён. І зноў зазлаваў на матку, на деда. Лёгка вам ето казаць. Усё вам лёгко. Вы толькі і умееце, што вярэдзіць душу, а самі і знаць не знаеце, як яно чалавеку. Чалавеку было горка, і ад таго брала яго злосць на тых, якія нібы не хацелі разумець гэтага, а лезлі папракаць, вучыць, як бы ён не ведаў таго, што малым дзецям вядома. Як бы яму самому не было шкода, што Алёшка стане бязбацькавічам, што гараваць будзе, можа, ўсё жыццё між чужых, якія папікаць будуць ды знушчацца. Як бы з адных думак гэтых у яго на душы не балела так, што не мог ужо думаць пра іншае роўна. Як бы самому яму не шкода было канчака, як бы не шкода было хаты, зямелькі, што ля цагельні, не шкода добра свайго, якому столькі аддаў сілы сваёй і з якім былі ўсе надзеі. Дык не ж, улезуць у душу, ды пачнуць вярэдзіць тое, да чаго і самому дакрануцца моташна, ды яшчэ сарамаціць пачынаюць. На вуліцу паказацца не можна. Пад нагамі яго раптам чвякнула, ён пачуў, як ногі упаўзаюць у мяккае, і стаў. Упершыню заўважыў, куды зайшоў, што навокал. Пачыналася мокрае балота, парослае алешынамі, крушынамі, лазою куп'істая дрыгва. З усіх бакоў аднастайна панылы абступалі голыя хмурныя дрэвы. Наперадзе яны раслі радзей, алешнік свяціўся, і між іржавай травы чорна, быццам дзёгаць, значыліся лапіны балотнай вады. Ён пачуў, як анучы працінае вада, і падаўся назад. Ён цяпер бачыў рудую траву, пасохлае бадылля балотных раслін, глядзеў, як абыходзіць дрэвы, кусты, чуў, як хлюпаюць вадой лапці, як мокрая анучы сцінаюць ногі. Выкруціць трэба б, прайшло ў галаве звыклае, але ён не стаў, рушыў і рушыў, як бы яго гналі, нажа не ўзяў. Мятлу трэба б зрабіць, падумаў ён, заўважыўшы бярозку, падумаў і адразу забыў. Гавораць у сяле, няхай гавораць, толькі і бяды з тыя гаворкі, тут свету не відно, не знаеш, як разарвацца, а ім адно гавораць. Узяў амаль адчай, дакуль жа яно ўсё это будзе, што круцішся на адным месцы, што ніяк не набярэш цвёрдасці, што павярнуць ці сюды, ці туды, што прашыць цвёрдо, і чтоб не аглядувацца, чтоб не шкода было ці таго, ці другога, калі ж ето стане жыць так, што на душы лёгко. Ужо на ўзлессі, калі за дрэваў завіднеліся платы, гумны, хаты, ён спыніўся. Не толькі ісці, а і глядзець не хацелася яму на курані цяпер. Ён і не глядзеў на іх. Стаяў, вадзіў, як лось, што трапіў у загароджу з сумотнымі вачыма, не ведаў, куды падацца. Блізка аказаўся ўчарнелы пянёк. Васіль сеў, пачаў хапатліва, нібы радуючыся, што знайшоў клопат развязваць аборы, раскручваць анучы.
Разушы одну ногу, краем полы свитки вытер, насухо гарачыя пальцы, пятку растер, сагрэў усю ногу, дакуль намокла, выкруціў анучу, старанна абуўся, разуў другую ногу, абуўся, ён борздаў стаў. От адно зрабіў, што зараз. Поле паглядзець, як там яно, нагадаў сабе. Ужо намерыўшыся ісці, павёў позіркам па гумнах, хатах, спыніўся на сваім гумне. У грудях заныла. Ганна. Уміг пачуў пах саломы, яе плячо, яе адданы шэпт: адзін ты ў мяне, адзін быў і адзін цяпер. Вочы знайшлі той плот, каля якога пабачыліся апошні раз. Не жыць жа век, не любячы. Ён павёў вачыма туды, дзе яна цяпер пакутавала, нахмурыўся, адарваў позірк. Як без яе? Аднаму, думаў ён, ідучы узлессем к полю. Канешне, без добра свайго не чалавек. Канешне, гаспадарка, то гаспадарка, аснова, аснова, і ты Берагці ўсё, канешне, трэба, і коня, і хлявок, і хату, і землю. Нашему брату гаротнику нелёгко это наживается. Распетрить можно умеет, а нажить, попопяться, жилы подорвать трэба. И это правда, але што ж это за жыццё, калі не радасць у хаце, калі не бачачы Ганну, як не жывеш. Усё адно, што не жывеш, і робіш, і глядзіш усё, што трэба, а як не жывеш. Ды і яна, як адна будзе, з гэтым дурным карчом, якому яна папалася на бяду сваю, калі ён, Васіль, можна сказаць, адна надзея яе. Як жа ён адну кіне яе ў бядзе, каб яна гаравала век. Поле было голае, панылае, як і ўсё ў гэты ветраны дзень, калі сонца і не праглядвала з-за нізкіх, даўкіх хмар. На шэрай бруднай аднастайнасці вылучаліся адно лапінкі руні, на якія ён паглядваў праз завалоку думак мелькам, без цікавасці адзначаючы, як яна ідзе ў другіх. Было клопатна і хораша, калі ўбачыў сваю паласу. Яна ўся зелянела. Кволыя сцяблінкі, калі стаў перад паласою, заварушыліся, нібы віталі яго, радаваліся яму. Ён, шастаючы лапцямі па чэзлай траве, пайшоў мяжою ўздоўж паласы з цікаўнасцю, трывогай і радасцю, узіраючыся ў рунь. Не, зямля гэта і цяпер не падманула. А рунь была ўсюды дружная, моцная, ні аднаго зярняці, пэўна, не прапала. Ето расце, свяцілася ў ім. Звыкла з асцярожлівасцю, каб не ўракнуць, стрымаўся. Як Бог дасць снегу ды марозу і вясну добрую, дак уродзіць нешто, будзе жыто. Толькі Бог даў снегу ды вясну, ды лето добрае, чтоб не вымерзло, не вымакло, не высохло, не дай Божа, як бы помоліўся ён. А зямля, болей бы такой зямлі, усю такую б зямлю. Недарэмна стары лясун жыліўся так, было чаго шкадаваць. А ўсё ж таки не ўбярог, аж плакаў, як аддаваў, а ўсё ж таки аддаў. Добрая, ды адно мало, кепшэ хоць столькі. Прыйшоў на памяць той незабыты перамер, калі біўся з Яўхімам. Адрэзалі б тады тут, ля цагельні, а жыла даўняя бяда. Дык удзялілі кавалак.
Скруціў корч хітры у лес, казалі ў душу самога ўпаўнаважанага. У лес такі пэўне, бо вельмі ж ужо абрэзалі выгадно. І Міканор справядлівы такі, перарабіць не мог. Маладзец, сярудавец, а з карчом не справіўся. Нічога, яшчэ можа справяцца, уняк з-за кулакоў узяліся. То-то дрыжыць стары хітрун. Лістам стелецца, толькі цяпер не выкруціцца, падумаў з уцехай. От бы тады прырэзалі б ад іхняй карчоўскай, блізко ж са ўсім, мог бы аддаць усю тую, што пад Міхалёвам. Возьмите, скажу, усю тую, аддайце тут, чтоб, маўляў, у адным месцы, чтоб зручно было. Аге, дадуць табе, пабачыш, як свае вушы. Дадуць і не дадуць, а папробовать, канешне, трэба. Згадалася апошняя гаворка з Міканорам пра калгас. Капайся ў гразі, добра свайго бачыць не хочаш. Добро, пабачым, якое то яшчэ добро прыдумалі, аддай усё сваё, памяняй на чужое. Аддай сваё поле, дзе кожную сцяблінку, здаецца, сагрэў бы сам, ішоў бы ад адной да другой, ды хукаў бы, каб не мерзла. Аддай чужому, якому на яго напляваць. І сам рабі, немаведама на каго, немаведама за што. Ідзіце, як вам так хочацца, а мы як-небудзь і так пражывём. Ды пабачым, хто шчэ лепей. Аддай поле, а багуль, отдай поле, это ўсё адно, што аддай душу. Попробуй, адарві душу, як бы казаў ён Міканору. Потым кінуў гаварыць яму, абабегшы позіркам паласу, падумаў ужо сам сабе: уся сіла чалавека ў зямлі, і сіла ўся, і радасць. Няма зямлі, няма, лічы, і чалавека. Ганна зноў уварвалася ў яго думкі, ён мімаволі стаў, нібы зачапіўся за штосьці. Ну вот зноў ажыло знаёмае, нязбытнае, зноў як спутаны, дакуль жа это будзе. З вінаватасцю перад Ганнай узяла злосць, не хацела тады, як можна было. За карчом пагналася. Цяпер думай тут. А што я ўдумаю, што? Калі нічога прыдумаць не можна ўжо. Ён растрывожана павёў вачыма па полі, яно, здавалася, глядзела, чакала, спадзявалася. Тысячамі сваіх сцяблінак, што варушыліся, хваляваліся, як жывыя. І раптам ён адчуў, як нязбытны цяжар спадае, як вяртаюцца даўно нязнаныя дужасць і яснасць, поле, бяда яго і радасць, яго сіла і надзея яго. Быў ён з імі і астанецца з імі толькі і жыць яму. Не кіне ён ніколі поле гэтае, якім не нацешыўся, хату, у якой не жыў яшчэ, не кіне, каб і хацеў, не можа кінуць, як не можа сам сябе загубіць. Ганна згадалася зноў, але так, як бы разышліся ўжо. Разышліся, ведаючы, што сустрэцца ўжо не давядзецца. Узяла маркота, жаль аб страчаным назаўсёды. Не суджано, нібы сказаў ён сабе, суцяшаючы. Не судзілася тады, дык цяпер няма чаго думаць, кончылася, пра дзело трэба думаць, пра гаспадарку. Ідучы зноў мяжою, чапляючыся лапцямі за чэзлае бадылле, тлумачыў сабе: мабуть, так уже век, што не можна, чтоб усё было аднаму,
што трэба нечым паступацца, дак і трэба паступіцца. Ні малы, ні стрыкун, хваціць уже балувацца. Мала што даўпадобы. Прайшла пара, пра дзела думаць трэба. Цераз палосы спожнюю, цераз узараныя, цераз межы ён падаўся к узлессю бліжэй да сяла. Зрэзаў вялікі кут той жа хуткай дужай хадою узболаткам, поплавам, амаль напрасткі пайшоў к загуменню, абмінуўшы сяло, выйшаў к свайму гумну, да самых потемкаў, не аддыхваючыся, цупаў і цупаў цэпам. Ужо ў цемры зачыніў вароты гумна, але не пайшоў вячэраць, доўга гаспадарыў у хляве, цешыўся канём. Усхапіўся зноў на золаку, яшчэ і не ўднела добра, сякерай кінуўся к новай хаце, лёгка адкінуў ад другіх адну калоду, уладзіў, каб не круцілася, замахаў сякерай. Матка ледзь адарвала, каб паснедаў. Да паўдня часаў, дрэва аж звінела пад сякерай, а пасля полудня ухапіўся зноў за цэп. І цэп бегаў спрытна, ахвотна, не стамляючыся, як перамяніўся чалавек. Ганне ніяк не ўдавалася пабачыцца з Васілём. Некалькі разоў праходзіла яна па загуменні, паўз яго селішча, чакала, але яго не было. Не было Васіля і на тых вячорках, куды хадзіла яна з кудзеляю. Як надзеі на радасць узрадавалася Ганна чуцца, што прыехала кіно. Кіно было ўжо ў куранях 2 разы, але першы раз Ганна даношвала дзіця перад родамі, а другі малое было на руках. Толькі з людскіх гаворак ведала яна, якое гэта дзіва кіно. Вельмі вялікая ахвота была некалі пасля тых людскіх гаворак пабачыць кіно, але цяпер кіно прывабіла Ганну не так само сабою, як тым, што на яго сыдзецца многа людзей. А жыла нецярпліва, забруілася надзея, будзе, мабыць, і Васіль. Хоць бы здалёк пабачыць, вачыма перамовіцца. Яўхім яшчэ пад вечар падаўся кудысьці. Можна не баяцца, што прычэпіцца, затрымаць захоча. Ледзь накарміла жывёлу, хапаючыся, каб хоць не вярнуўся няўчас, апранула каптан і стрыманай хадою ступіла на ганак. Выткнуўся бы знарок стары, прасіпеў нядобра: «Куды это?» «От пайду, пагляджу», як адмахнулася ад яго. Чула спіною, што глядзіць услед, але не азірнулася, ішла цвёрда, упэўнена. Кіно павінны былі паказваць у Пракопавай хаце, адной з большых куранёўскіх хат. На Гразкай вуліцы, каля хаты, на двары, у потемках і ў белым аж рэзала вочы. Святле, што ішло з вокан, топіліся, варушыліся, здалося, ўсе курані. Амаль адразу яе ўзрадавана гукнулі, і яна азірнулася. Ёй усміхаўся Сцяпан. «Хадзем разам», — сказаў ён весела. «Можна разам», — не ўзрадавалася яна. «За мной ідзі». Было многа не толькі моладзі, але і старых, асабліва мужчын. У двары прыйшлося проста прабірацца між чародак людзей. Сярод дарослых усюды шнырылі малыя, гула гамонка, ускідваўся смех, вясёлыя воклічы. Як на вяселлі якім, ці ў царкве на вялікі дзень, падумала Ганна, таксама поўнічыся весялосцю. «О, тут є такая машынка, якая ток электрычны дае», цешыўся, казаў Сцяпан. «Круціць яе трэба, чтоб электрычнасць дала», ён засмяяўся. «Глядзі, сколькі ахвотнікаў пакруціць.
попасці ў кіно бясплатно. Калі Сцяпан і Ганна ўціснуліся ў сенцы, яна аж радасна прыжмурылася. Да таго ж светла, такой яснасці і ўдзень у сенцах не бывае. Зірнула з павагай на лямпачку, што зырчала над расчыненымі дзвярыма ў хату. Ужо затым заўважыла яна поблізу ў сенцах дзіўную машыну з кругамі ўгары, пра якую Сцяпан сказаў, што гэта і ёсць кінаапарат. Галоўны апарат, які паказуе ўсё ідзе адсюль, ад гэтага апарата. Яго дасведчанасць давала цяпер як бы перавагу, і ён трымаўся з Ганнай вальней і смялей, чым заўсёды, і не таіў шчасця. Яна ўпершыню бачыла яго вясёлым з тых дзён, як ён вярнуўся з няўдалых уцёкаў у камуну. Ганна ведала, што ён цяжка перажываў сваё выключэнне з камуны. Кулацкі сын, ведала, што толькі слёзы яго маткі прымусілі яго зноў вярнуцца з няпэўнага прыпынку ўжо у Юравічах дадому. Яна здзівілася, калі ўбачыла ўпершыню, як ён пасталеў за які-небудзь месяц, век маўклівы, унураны, нейкі нязнана важкі, павольны. Штосьці ў ім нібы раптам згарэла, патухла, і вось дзіва зноў запалілася. Ён, аказваецца, мог быць цяпер вясёлы, давольны. Каля апарата корпаўся штосьці папраўляючы, гладкі, і здалося вясёлы, незнаёмы хлопец з русявымі, зачэсанымі назад валасамі. Тут жа быў і Андрэй Руды, важна заглядваў туды, што і хлопец пытаўся ў яго. Каб увайсці ў хату, трэба было купіць білет, якія прадавалі на століку перад дзвярыма. Сцяпан толькі ўзяў квіткі і пазваў Ганну ў хату, калі побач раптам выпнуўся расчырванелы з вачмі, што прасілі і малілі: «Хведька, і я, і мяне!» Яго прапусцілі з імі. Хведька ішоў, туліўся да Ганны, анямелы ад шчасця, ад белага святла. Але праз хвіліну пасля таго, як Ганна і Сцяпан умасціліся на ўслоне, рудаватага хведькавага чубка як і не было побач. Знік недзе сярод сваіх равеснікаў, што круціліся, дурэлі на падлозе наперадзе каля самага белага палатна. Ганна агледзелася, у хаце было ўжо багата людзей. Трохі іх сядзела на ўслонах, на ложку, другія, большасць, уладзіліся проста на падлозе. Блізка, трохі ззаду гаманілі грыбкі, сарока, далей каля акна ў купцы дзяўчат тулілася хадоська. Пракоп Лясун, як гаспадар, уладзіўся з выгодамі на прыпеку, з жонкаю, са старэйшымі сынам і дачкою. Малодшыя дурэлі, пішалі на печы. «Курыць не можна», — сказаў Міканор як загад. «Чаму ето?» — недовольно промовіў ляснік Міця. «Загарэцца можа». Сцяпан усё з той жа пасмялеласцю, радаснасцю стаў адразу расказваць, як недзе за Прыпяццю запаліўся апарат ад адной іскрачкі. Хата згарэла ў момант, бы карабок запалак. Ганна ківала яму галавою, паказвала, што слухае, а сама была поўна адною думкаю: Васіля няма. Стараючыся не паказваць таго, яна нецярпліва лавіла галасы ў тым баку, дзе былі дзверы, адкуль уваходзілі. Разы два не вытрымлівала, азіралася, глянуўшы апошні раз на дзверы, яна неспадзеўкі ўбачыла Яўхіма. Не ўседзеў дома, прыпёрся ўслед. Гэта было ёй як знак сваёй сілы, уладай над ім, але ўцехі ні на міг не пачула яна. Ён не падаў знаку, што бачыць яе, сеў наводдаль з мужикамі. Цяпер увага Ганны стала як бы дваіцца, прыслухоўвалася, чакала Васіля і разам з тым увесь час непрыхільна помніла: Яўхім тут.
Ужо не Міканор, а Пракоп з прыпека грозна прагуркатаў, што курыць няможна. Але хтосьці з дзядзькоў усё ж потай курыў. Дым ад тытуню быў добра чуцён між пахаў поту, лазы, з лапцяў, балотнай гразі, старых світ, якія поўнілі хату. Сцяпан з папрокам загаварыў: да чаго ж несвядомыя ў нас людзі, як малыя. Мусіць, з-за гэтай гаворкі Ганна не адразу заўважыла, калі ўвайшоў Васіль. Яна ўбачыла яго тады, як ён ужо стаў непадалёк са сваёй маняю, шукаючы на падлозе вольнага і зручнага месца. Ён Ганну тады яшчэ не бачыў, але Васіль, здаецца, пачуў на сабе яе позірк, няцямна азірнуўся. На момант іх вочы сустрэліся, і гэты момант так многа сказаў Ганне. Тое, што яна адкрыла, не ўсцешыла. Васіль адразу занепакоіўся нядобра, хутчэй адвярнуўся. У гэты час асабліва чулая яна зразумела ўсё. Не хоча і глядзець, перадумаў, кончано. У грудях яе стала раптам тужліва, пуста. Перадумаў. Ну і няхай перадумаў. Паспрабавала супакоіць сябе яна. Канешне, павінен быў перадумаць. Жонка ў яго і малое. І сама яна, Ганна, хіба ж вольная. Яна ухваліла як бы з палёгкай. І добра, што так. Не вярэдзіць душу абы чаго. Але туга не адыходзіла. Ганна чула, разумела. Яшчэ адна ўцеха, надзея яе прапала. У момант раптам не стала таго, чым цешылася, аб чым днямі і начамі трызніла, марыла, да чаго рвалася душою. З гэтым так цяжка было згадзіцца, што яна ўхапілася зноў за мару сваю, не паверыла таму, што так добра ўбачыла. Не перадумаў. Ето так здалося толькі. Ето ён толькі перад людзьмі так, каб не плялі лішняго. Туга, трывога ўсё ж не ападалі. Ганна чула душою адно, адумаўся, адступіцца рашыў. Ёй зрабілася так прыкра, быццам яна знарок сама сябе ашукала, напляла, настроіла сабе Бог ведае чаго, дурніца, сама напляла і сама поверыла. Яна зноў адчула сябе адзінокай, чужой сярод чужых. Нявесела было цяпер слухаць бесклапотны, са смехам гоман людзей. Падумала горка, трэба было перціся сюды. Сядзела б лепей дома. З гэтым настроем яна амаль не слухала, што казаў Міканор, які выйшаў к сталу. Знайшоў, калі ўгаворваць, каб уступалі ў калгас. Самы час людзям думаць пра гэта. Нарэшце пачуў, што попусту гаворка перастаў лезці ў душу людзям. Абыякова глядзела, як пад усхваляваныя воклічы дзяцей і покрыкі дарослых, якія загадвалі сціхнуць, на палатне заварушыўся, нібы уладжваючыся ямчэй, белы квадрат. Ён то лез на столь, то апаўзаў так, што на палатне тырчалі нечыя неслухмяныя віхры, чарнелі шапкі, нават галовы. Гэтыя абрысы весялілі таго-сяго, асабліва малых, якія адзін за адным сталі высоўваць рукі, паказваць чорцікаў, дулі. Яны ўраз апалі, калі Андрэй Руды ад апарата пагразіўся: «Чтоб селі ў мент! А не дак выганю ўсіх!» Белы квадрат пакоўзаўся, супакоіўся, стаў. Амаль адразу, калі святло ў хаце пагасла, белае акно на сцяне паявілася зноў, ужо ярчэйшае, і ў цікаўнай цішыні ззаду ад дзвярэй пачулася стракатанне.
У белым акне задрыжалі, заскакалі, як бы ў полечцы, нейкія плямы, пісяі, нібы жывыя выскачылі літары. Абрэк Заур, прачытаў голас Сцяпан. Яна не зразумела нічога з гэтых слоў, ды і не дабівалася зразумець. Праз бяду сваю Ганна без якога-небудзь захаплення, зусім інакш, як усе, што аж анямелі, зачараваныя, глядзела на дзівы, што паяўляліся, мяняліся і мяняліся ў белым дрыготкім акне. То лезла крыва, потырч, зямля з камянямі, пра якую Сцяпан казаў, горы, то ляпіліся адна на адной дзіўныя хаты без стрэх, то імчаў на чорным жарабцы адчайны чорны чалавек у вялікай кучомцы. Ён так грозна ляцеў са сцяны, што наперадзе нехта закрычаў ад страху. Ды і Ганне было не вельмі добра, усё здавалася выскачыць са сцяны, з акна, паляціць на жарабцы па людскіх плячах ды галовах. Непрыкметна спакваля туга ціхла, але зусім не забывалася. Усё ж бачыла ўжо наперадзе няхай дзіўнага, але чалавека, жывога нібы і знаёмага. І чым больш уведвала пра яго, тым больш цікавіў ён, больш спачувала яму. Цікавасць і трывога аб ім дзіўна спляталіся з тугой аб сваёй бядзе, з тугой пра нейкае нязнанае і заваблівае жыццё ў нязнаных дзівосных кутках, куды, каб магла, паляцела б з радасцю ад бяды, ад няпраўды, ад няўдачы сваёй. З гэтым неспакоем сядзела яна, і калі акно наперадзе зноў чыста забялела, і запалілася ў хаце святло. Мара туга паляцець, уцячы кудысьці яшчэ пабольшала, запаліла, калі згадала Васілёў позірк, зноў вярнулася душою да таго, што з гэтага позірку зразумела. Яна, аднак, пастаралася адагнаць тугу сваю, стала прыглядацца, прыслухоўвацца да таго, што дзеялася вакол. Было відаць багата, хто быў як бы аглушаны бачаным і не мог ачомацца. «Ядры яго мать!» — выказаў захапленне зайчык. «Зямля ў неба лезе!» «Які чорны, такі праворны!» — заявіла сарока. «Цыган чысто!» «Салому са стрэх нібыта скармілі, ни одной страхи!» Андрей Руды попрокнул за темноту людскую. «Кавказ! Следовательно, и горы, и кавказцы черные, и хаты такие. Сакля называется. Об этом неоднократно писал Михаил Юрьевич Лермонтов. Горы, небось, не меньше, як у Юровичах. Пораўняў, так скать, вераб'я з бугаём. На 10 верстоў угару прэцца. Хрыбет на 10. Брашы, як усё адно мераў хто. Навукай доказано. От адчаянны, дзеткі еты, што на кані, зноў плёў захапленнем зайчык. Адчаяны, і конік нічога, мне б такога. Умен бы ў Юравічы заскочыў. Дак это ўсё? Не то здзівілася, не то проста запыталася грыбчыха. Ці шчэ што пакажуць? Шчэ будзе, супакоіў Сцяпан. Самае цікавае. Людзям была ахвота паглядзець гэтае цікавае, але той, што паказваў кіно, усё нешта стукаў у сенцах жалезнымі банкамі, мудрагеліў каля машыны. Ледзь дачакаліся, калі патухне зноў святло, і задрыжыць, затрасецца белае акно на сцяне. І тут неспадзеўкі ўразіў яшчэ адзін цуд. Горы раптам перавярнуліся, звіслі са столі верхам уніз,
неба і воблакі задрыжалі пад імі, і конь, як муха па столі, пабег да гары нагамі, і не чалавек ехаў на ім, а ён на чалавеку, на чорнай кашлатай шапцы. Ганна, як і ўсе людзі, была так здзіўлена тым, што бачыла дасюль, што і гэта ўзяла за дзіва, якое толькі не ведала, як разумець. Дзеці ж адразу ж завішчалі ад радасці. Віск, смех іх стаў перадавацца дарослым, з якіх той сёй, як і Ганна, стараўся яшчэ разабрацца, што ж дзеецца на сцяне. Смех, рогат, усё дружнеў, дужэў. Неўзабаве ўся хата трэслася ад рогату, у якім на час зусім забылася адважная постаць чорнага конніка. Людзям было нават шкада, калі гэтае вясёлае відовішча на палатне раптам прапала, і вясёлы кіношнік, сам вельмі рады, што пацешыў людзей, стаў зноў корпацца каля машыны. Неўзабаве тыя ж горы таго ж конніка ўсе ўбачылі як трэба. Ён ехаў на кані камяністай крывой дарогаю. Гэта было ўжо нібы не так цікава, але хутка гісторыя загадкавага каўказца зноў захапіла ўсіх. У гэту ноч, засынаючы, Ганна бачыла то хаты, што ляпіліся адна на адну, то чорнага чалавека, які ляцеў на кані, цэліўся са стрэльбы. Зноў і зноў бачыла Васіля, як стаяў з маняю, як адвярнуўся ад яе, ад Ганны. Дзіўныя відовішчы кіно і тужлівай рэальнасці спляталіся, блыталіся. На момант убачыла сябе на кані, ляціць, аж дух займае, лёгка, добра, шчаслівая, туліцца да адважнага чорнага конніка. Не да яго, да Васіля. Ляцяць удваіх з Васілём. Васіль, мілы мой. І тут жа абудзілася, ледзь даўмела, дзе ляжыць, у памяць зноў унізалася, як убачыла Васіля, як ён адвярнуўся, і Ганна ледзь не застагнала. Каб адагнаць тугу, крыўду, боль, стала знарок згадваць тое, што бачыла ў кіно, але і тут спакою не было. Душа балела па адважным конніку, марыла аб нейкіх адважных учынках, аб прасторы, аб волі, паляцела б, не паглядзела б ні на што, каб было з кім. Цудоўныя відовішчы, якія яшчэ жылі ў ёй, звалі, вялі яе ў свет цудаў, але ўтрымаць у гэтым свеце не маглі доўга. Зноў і зноў у мары яе ўрывалася згадка пра Васіля. Самая дарагая надзея гразілася цяпер самай горкай стратай.